Раздел 41. У кожнага свой крыж, паўтарыў святы Серафім, зірнуўшы на Кашкадамова, і над могілкамі скразануў лёгкі пошум. Да гэтага моманту нябожчыкі назіралі за ўсім, што адбывалася, не сказаць каб абыякава, але і без асаблівага інтарэсу. За сваё жыццё і смерць яны ўсялякага нагледзеліся. А тут зашапталіся. Мёртвым таксама цікава, хто першы ў чарзе з таго свету на які? «Быў суд, і ніхто не можа вырак суда адмяніць!» — закрычаў Кашкадамаў, які пасля праклёну патрыярха стаяў знямелы, а цяпер трохі ачомаўся і зразумеў, як і ўсе, для каго вызваліцца месца на крыжы, калі зняць з крыжа купалу. «Каюся!» Нечакана, як падкошаны, упаў ён на калені перад Ціханам, стаў біцца галавой аб надмагільны камень. «Што злыдню Тучкову, ворагу царквы дапамагаў, што вас катаваў, мітрапаліта Сергія мучаў, грабніцу святой Ганны разрабаваў, што золата краў, каюся, каюся, каюся!» Біўся ён аб надмагілле, і ўсе нябожчыкі з новых могілкаў глядзелі на Сталіна, а са старых на патрыярха. З рук Маяковскага выслізнуў цвік, які даў яму Сталін. Ён доўга шукаў яго ў траве на магіле, знайшоў, ціха сказаў як сабе самому: «Праблема, ці выцягнуць два цвікі, ці ўвагнаць адзін». Ціхан паківаў, маўляў, так, праблема. «Божая ўлада вышэй за царскую», — сказаў патрыярх, памаўчаўшы. «Але яна не для таго, каб царскую ўладу адмяняць. І Божы суд за царскі вышэй, але ён не адмяняе царскі. Таму як ёсць», — перахрысціў ён купалу на крыжы, — «так ёсць». «Вымыў рукі», — гэтак жа ціха, як самому сабе сказаў Маяковскі, і Ціхан рэзка ўскінуў галаву, ды адказаць не паспеў, бо раптам падляцела да яго: «За што? За што? За што?» закалыхалася перад ім спагада, якую ён адпіхнуў раздражнёна: «Бог ведае!» А над купалам адразу ж, каб апошні цвік увагнаць, нахіліўся палкоўнік Несцярэнка, стаў расціскаць ягоную, сціснутую ў кулак левую далонь. «Ды што вы тут з апошніх сіл сціскаеце?» І, расціснуўшы кулак, убачыў апёк на далоні, пакінуты чырвоным рубінам. Разгубіўся, паклаў медальён на грудзі купалу. У яго і праўда стыгматы? Гэта ў каталікоў, у неўротыкаў ды вар'ятаў стыгматы! Закалаціла патрыярха, а купала нягнуткімі пальцамі, якія ледзьве не зламаў Несцярэнка, падняў вечка медальёна, і ў вочы яму глянуў Сталін. У зялёным, глуха зашпіленым фрэнчы, у чорна-бліскучых ботах, на чырвоным крыжы на тле белай эмалі. «Господі, даруй! Уратуй і памілуй!» — перахрысціўся святы Серафім. «Свят, свят, свят!
і накінуўся на святую Ганну. «Ты што яму дала?» А тая глядзела няўцямна. «У маім медальёне Хрыстос быў, не ведаю як. Хіба па смерці?» Яна зірнула на Кашкадамова, той таксама выглядаў здзіўленым, толькі што не хрысціўся. «Так, калі я забіраў, таксама Хрыстос быў», і пацепнуў плячыма. «Перамаляваў нехта». Сталін прысеў каля купалы, узяў медальён. «Як вы думаеце, хто? Купчыха? Пабаялася б. Ганна? Яна магла не пабаяцца. Але які сэнс? Які сэнс? Як вы думаеце?» Убачыўшы, як адрэагаваў Сталін, Кашкадамаў зразумеў, што, пацепнуўшы плячыма, зрабіў памылку. «Гэта знак! Некалі! Таварыш Сталін так і будзе!» І зноў датумкаўшы, што ляпнуў не тое, стаў тлумачыць. «У сэнсе, што рускі народ вас як Бога!» Але і ў гэтым, адчуўшы двухсэнсоўнасць, Кашкадамаў змоўк, а Сталін перапытаў купалу. «Дык як думаеце? Які сэнс? І для каго яна гэта? Для сябе? Для вас? Для мяне? Тады скуль наперад ведала?» Купалы не знаходзіў, што адказаць. Ён чакаў чаго заўгодна, але не гэтага. «Так», — сказаў Сталін, — «не пасма валасоў». І вярнуў, пстрыкнуўшы вечкам медальён. «Насіце». Купала ўзяў медальён, сціснуў у левай руцэ. Але які сэнс? І для каго яна гэта? Гукнулася ў ім рэхам. Для сябе? Для яго? Для мяне? Тады скуль ведала наперад? Раскрыжаваны Сталін у медальёне святой Ганны ўразіў яго не меней, чым той, якога прынёс у чырвонай пушачцы ў саюз пісьменнікаў, як узнагароду купалу кур'ер з Крамля. Лётчык. Але яшчэ больш уражаны выявай Сталіна на крыжы ў медальёне праваслаўнай святой быў патрыярх Ціхан. У яго быў гэтакі твар, такія вочы, што, здавалася, ён другім разам памёр. «Пакайцеся», — сказаў патрыярх ледзь чутна. «Самы час». Сталін цяжка, як чалавек, якому баляць ногі, падняўся. «Я зрабіў тое самае, што Бог», — паўтарыў ён, гледзячы ў змярцвелыя вочы Ціхана. «Богу ёсць у чым каяцца». І, не пачуўшы ні слова ні ад патрыярха, ні ад каго-небудзь, усміхнуўся. «Тады і мне няма ў чым». «Пераварочвайце крыж», — безнадзейна махнуў рукой Ціхан. «Пераварочвайце». Ніхто ні са старых, ні з новых могілак не спяшаў падысці да купалы, і толькі пасля таго, як патрыярх нервова азірнуўся, ну хто? Невядома скуль, як з месячнага святла зляпіўшыся, з'явіліся трое расплывістых, якіх купала з часу паніхіды ў саюзе пісьменнікаў не бачыў, а яны раптам выскачылі паперадзе кругляца, падбеглі і перавярнулі крыж. Прычым гэтак хутка, што купала, сабраўшыся сказаць «пачакайце, адну руку не прыбілі», толькі рот паспеў раскрыць, ледзь не падавіўшыся травой з пяском. Ён ляжаў тварам у зямлю, маўчаў, і нейкі час над ім маўчалі. «Вы насамрэч збіраецеся мяне раскрыжаваць?» — пачуўся нарэшце голас Сталіна. «Вы? Мяне?» У голасе, якім ён гэта спытаў, адчувалася ўся немагчымасць такой дзеі, і купала таксама адчуваў яе немагчымасць, хоць прыціснутаму крыжам, кінутаму тварам у зямлю, з ротам забітым травой і пяском, адчуваць што-небудзь было яму ўсё цяжэй.
Кладзіцеся, глуха сказаў Сталіну патрыярх. Я не магу адмяніць прысуд улады, вы не можете адмяніць Божы прысуд. Вы не Бог, пачаў Сталін, але чамусьці спыніўся. Можа быць праз тое, што хвіліну таму сам раўняўся з Богам, а можа і не таму. Магчыма, яму цікава стала, што ж будзе далей, хто ж асмеліцца на такое, і ён дагаварыў. Але што ж, няхай так. Ён сеў на крыжавіну, трохі пасунуўся ўніз, выцягнуў ногі, паклаўся спінай, раскінуў рукі, распластаўся на крыжы. У зялёным, глуха зашпіленым фрэнчы у чорна-бліскучых ботах. Які цяжкі быў Сталін. Быццам вялікі воз з цвікамі ўз'ехаў на купалу, і ён ледзь здолеў павярнуць галаву ў бок, каб хоць трохі дыхаць. Немагчыма ўявіць было, што чалавек ніжэйшага за яго росту і не большых памераў можа быць такім цяжкім. Ці гэта грахі ягоныя такія? Ну, хто? Голасам, у якім не было ніякай надзеі на тое, што нехта на яго адгукнецца, зноў спытаў Ціхан, і нечакана круглец, голас якога Купала пазнаў па віленскім вымаўленні, сказаў: «Мы можам. Я не жыла з кумцом. Ён у нас вільню забраў. Так што, так, мы можам», сказалі двое ў адзін голас, мусі быць кумец з няжылам, і праз хвіліну над купалам зацюкаў малаток. Раз, другі, трэці. Купала ўсё чакаў, што скажа Сталіну крыж, але крыж не падаваў голасу. Не чуваць было таксама, каб Сталін ці застагнаў, ці ўскрыкнуў, ён нават не зварухнуўся на крыжы. Толькі выдыхнуў нешта, адно нейкае слова. Купала не расчуў якое. Яму здалося смерць. «Ды што, вільня? Ён жыццё ў мяне забраў!» Раптам закрычаў нехта надрыўна, амаль істэрычна, і да крыжа, да твару Купалы падскочылі хромавыя, да бляску начышчаныя боты. «Малаток мне! Малаток!» І за хромавымі ботамі падбеглі боты кірзовыя, за імі чаравікі, большыя і меншыя, адны, другія, туфлі мужчынскія і жаночыя, скураныя чорныя і скураныя карычневыя, жоўтыя, белыя парусінавыя, і ногі ў нейкіх анучах, абмотках, басанож, і лес чалавечых ног гусцеў і гусцеў, і над гушчаром гэтым мацнелі і мацнелі мужчынскія, жаночыя і дзіцячыя ўскрыкі, плачы, енкі, якія зліваліся, як у хоры ў адзіны стогн, што шырыўся далей і далей, уздымаўся вышэй і вышэй над дрэвамі, дамамі, саборамі, над крыжамі магіл і храмаў, плыў і плыў у нябёсы, дзе слаўся без канца і без краю Божы шлях, па якім каціўся і каціўся вялікі воз, нагружаны цвікамі, якія хтосьці цюк-цюк-цюк уганяў і уганяў у Божае цела, у Божы свет, у якім цвікі бліскалі і выглядалі зоркамі. «Смерды!» Раптам выразна скрозь стогн і енк расчуў Купала голас Сталіна. «Пасля смерці грызці! Смерды!»
Раздзел 42. Ёсць людзі, якія бачаць дарогу толькі тады, калі іх па ёй вядуць. Паўтарыў дырэктар голасам маёра Вырака, прывіда, ратуючыся ад якога Віктар праз усё жыццё прабег, не ведаючы, куды бяжыць. Аказалася, у антыкварную краму, дзе ўсё тое, што было. Рады бачыць? Вельмі рады бачыць вас. Падняўся з трону Вензель, каб пацалаваць руку Ганне. Маглі б і запрасіць у Крэва, у свой замак. Маглі б запрасіць, Віктар Паўлавіч. Паківаў ён Віктару. Я ж вас у Маскве ў сваю краму запрашаў, а вы мяне нідзе і нікуды. І так выглядае, нібы я сам запрасіўся. Праз што мне, паверце, няёмка, але я пачуў, падслухаў, праўду кажучы, што вы казалі пра вялікіх князёў, пра Кейстута, Вітаўта, Ягайлу, і падумаў, што лепш адзін раз убачыць, чым 7 разоў пачуць. А паколькі ў маёй краме не толькі антыкварныя рэчы, але і антыкварныя людзі з іх рэчамі і ўсім тым, што было ў іх жыцці, дык вось я і вырашыў, што вам цікава будзе паглядзець, як яно ўсё насамрэч было. Вам жа таксама цікава гэта, панна Ганна? Вы ж таксама літвінка. Прапанаваў ён Ганне крэсла побач з тронам. І тая сказала, сядаючы. Я дзеля гэтага і прыехала з Масквы. А дырэктар падсунуў да трона толькі з другога боку яшчэ адно крэсла. Сядайце, Віктар Паўлавіч, ці жадаеце на трон? Пакуль ён не спытаў пра гэта, Віктар ніякага жадання не меў на трон узбірацца. А тут раптам так захацелася, што ледзьве здолеў адмовіцца. Дзякуй, не жадаю. І сеў на крэсла, на якім яму здалося, што ён, як і Ганна, прыехаў у Крэва з Масквы дзеля таго, каб паглядзець відовішча, якое падрыхтаваў для іх дырэктар антыкварнай крамы, штукар, круцель, ці хто там ён яшчэ. Што спачатку? Спытаў дырэктар Ганну. Пра тое, як Вітаўта ўратавалі, ці як Кейстута задушылі? І павярнуўся да Віктара. Ці як унію падпісвалі? Пра тое, як Вітаўта ўратавалі. Нагу за нагу закінула ямчэй сядаючы Ганна. І голас яе быў такі, нібы ніколькі не здзівіла яе ні зала ў парушаным замку, ні Вензель з ягонай прапановай, як быццам так яно ўсё і мусіла быць. Не меў сумневу! Нібы ў захапленні выгукнуў Вензель. Сумневу не меў, што менавіта выратаванне Вітаўта паглядзець вы захочаце. Бо ў гісторыі Крэўскага замка гэта найцікавейшае з усяго. Асабліва для тонкіх натур. Не паленаваўся ён на камплімент Ганне. Пляснуў у далоні. Пачынаем! І над узвышэннем у цэнтры залы, якое нагадвала тэатральную сцэну, запалілася святло, у якім замільгалі цені, паступова набываючы чалавечыя абрысы. Вяртаемся ў жнівень 1382 года. У Крэўскі замак, дзе вялікі князь Ягайла зняволіў стрыечнага брата свайго князя Вітаўта, праведаць якога дазволіў ягонай жонцы Ганне разам з яе пакаёўкай Любоўю. Перад вамі пакой з каморай. Не цямніца, але і не царскія палаты. У каморы пакуль нам нябачная Любоў. Мужчына на ложку – Вітаўт. Жанчына, якая на крэсле перад люстэркам расчэсвае валасы – Ганна. Глядзіце, як было. Ганна. Які Ягайла звер. Пачвара ён якая. Вітаўт. Мне гэты звер сказаў, што ён цябе кахае. А мне сказаў, што любіць ён цябе. Мой бог, ужо маршчынкі на ілбе. Не, ты ў мяне заўсёды маладая. І болей не прыкідвайся такой. Даруй мне, Вітаўт, сёння з галавой не тое штось. Што мне да галавы? Якія ўсё ж няўрымслівыя вы. Пералюбілі, пэўна, паў Літвы. Ты і браты твае дзяцей панарабілі. Вы жонак хоць сваіх на пальцах палічылі? Ці не хапае пальцаў? Ты ў мяне адзіная. Ну, хто б сказаў іначай. Але ж усё не так, як цені па сцяне, сыходзім мы.
і цені нашы плачуць. Дачка таксама плача. Не кажу, а яна плача. Дзеці ж адчуваюць. І слёз яе, што соллю высыхаюць. Я не дарую гэтаму смаўжу. Падымаецца з крэсла, сядае на ложак. Каханы мой, адзіны, любы мой. Я і сама сябе так адчуваю. Вітаўт, гладзячы Ганну па валасах. Нібы не тое нешта з галавой. Ды не жартуй ты. Так, нібы з табой апошні раз. І як нам быць, не знаю. І што рабіць? Я так цябе кахаю. І так дачушку нашу я люблю. Любоў, выходзячы з каморы. Што загадаеце, я тое і зраблю. Сядзела б ты ў каморы, на вяроўцы. Цябе не цягнула, пакаёўцы. Што я магу ў вязніцы загадаць? А я магла б не пакаёўкай стаць. А вы, як пакаёўка ў каморы, ці не маглі б тым часам пасядзець? Ты нешта загаворваешся ў горы. Пра што яна? Ты можаш зразумець? Магу. Яна гатовая на смерць. За тое, каб пабыць са мной, на тваім месцы. Любоў, ты звар'яцела? Ці смяецца яна з мяне? Ці нешта з галавой тваёй усё ж не так? Ці так? Ты, значыць, ляжаш з ёй, а я ў каморы сяду? Ды крывёй ты захлынешся зараз тут, курвіна. На тое ваша воля. Ты нявінна? Нявінна. І разумееш ты, на што ідзеш? Ты, Вітаўт, не святы. Я ведала, але што так, пры мне? Ды князь мяне і пальцам не кране. Ты мне расказвай. Не кране мяне, кране. Але вунь цені на сцяне, як мы. І дзецям бацькі не стае. Шкада дзяцей мне. Дзеці не твае. Дык вось, кладзешся, голая ўстаеш, сваю апратку князю аддаеш, а ён табе дае сваю апратку. Я так сказала ўсё, не зблытала парадку. Яна пераступіла праз сябе, цераз гардэчу ўсю, праз рэўнасць і завею, цераз усё, што ў ёй, я, праўда, вар'яцею. Вось як кахае князь яна цябе. Даруй ты мне. Я так кахаць не ўмею. Але хачу, хоць як, але кахаць. Ты можаш, князь, мяне пацалаваць. Каб мне ў жыцці было з чым развітацца. Паўзмрок на сцэне, стук у дзверы. Голас проры. Княгіня, князь, даволі, час збірацца. Адчыняюцца дзверы. Выходзь, княгіня, пакаёўка дзе? Ідзе. А што ў цябе на барадзе? Ці муха, ці пчала ў цябе тут села? Уджаліць зараз, кыш ты, паляцела. Выходзіць з пераапранутым Вітаўтам, дзверы зачыняюцца. Любоў адна. Як дзіўна адчувае сябе цела. Асобна ад мяне. Ці так, як я хацела, зрабіла я, ці ўсё я так адчула? Калі ўсё толькі так, дык, пэўна, падманула сама сябе я. Калі гэты стан, які ўва мне і ёсць усё, што Богам паслана можа быць, тады не так і многа Бог можа нам паслаць. І калі больш нічога, калі ўсё гэта ўсё, то ўсё на свеце зман. Святло над сцэнай пагасла. І ні герояў на ёй, ні самой сцэны не стала. З хвіліну ўсе маўчалі. Цікава. Першым падаў голас рэжысёр пастаноўкі. Я сам не ведаў, іначай гэта ўяўляў. Як вам, Ганна Васильевна, вы задаволены? Ганна сядзела як каменная. Не магу зразумець, Сказала яна нарэшце. Ганну разумею, а любоў не. І павярнулася да Вензеля, у каторы раз перапытаўшы. Хто вы, Назар Януарович? Хто вы такі? Той усміхнуўся. Зараз, бадай, паштальён. Так, у нейкім сэнсе паштальён. Лісты з мінуўшчыны дастаўляю. Вось і Віктару Паўлавічу, дастаў ён канверт з кішэні, прынёс. Каб не гадаў,
чаму адзін з ягоных сяброў праз вас, Ганна Васильевна, перад ім прабачаўся. Ганна паднялася. Сколь нам ведаць, што сцэны, якія вы паказваеце, і лісты, якія прыносіце, не падробленыя. А няхай Віктор Паўлавіч сам пабачыць, падаў паштальён канверт Віктару. І сам скажа, падроблены ліст ці не. Віктар дастаў з канверта паперу. На ёй ягонай рукой быў напісаны тэкст ягонага выступу на з'ездзе. Тэкст, які ён пакінуў Кручы, каб той перадаў яго замежным журналістам. Тэкст, які ён не прамовіў і пра які ніхто, апроч яго і Кручы, не ведаў. Адкуль ён у Вензеля? Што там? Спытала Ганна, але спытала, каб проста спытаць. Яе зараз займала іншае. Чаму яна так зрабіла? Глядзела Ганна ў пустату. У цемраць, у якой зніклі, як іх і не было, героі адной з мільярдаў маленькіх чалавечых трагедый. Дзеля чаго? Не магу сказаць, бо не ведаю, дарагая Ганна Васильевна. Праводзіў іх уніз па нябачных прыступках нябачнай лесвіцы дырэктар антыкварнай крамы, ён жа дырэктар цырка, ён жа паштальён. Меў надзею, што вы мне скажаце, але вось і вы. Зрэшты, калі вас гэтая гісторыя так моцна закранула, магу вярнуцца, пацікавіцца, спыніўся ён ужо на выхадзе з замка. Так, бадай вярнуся, а вам шчаслівай дарогі ў Індыю. Самалёты ў Індыю з крэва не лятаюць. Схаваў канверт у кішэнь Віктар, і Назар Януарович Вензель, падымаючыся па нябачнай лесвіцы, пракінуў зверху. А некалі ляталі. Вы нават не ўяўляеце, колькі раней самалётаў з крэва ў Індыю лятала. Калі яны выйшлі ў двор замка, была ноч. Над руінамі велічна плыў вялікі воз. Каля паўднёвай сцяны прагульвалася жанчына ў белым з белым сабачкам. Каля ўсходняй сцяны разгараўся прывід вогненнага ваўкалака. Каля заходняй тоўпіліся прывіды крыжакоў. Каля паўночнай стаяў з пісталетам у руках прывід маёра Вырака. Жанчына ў белым падышла да яго. Маёр, прагуляйце сабачку, нешта стомленай сёння я сябе пачуваю. І калі маёр з сабачкам, які абгаўкаў крыжакоў, зніклі ў праломе заходняй сцяны, жанчына ў белым падбегла да Віктара і Ганны. Каб вы ведалі, спачатку з'явіліся прывіды, а потым ужо людзі. І які прывід у чалавека ўсяляўся, такі і з'яўляўся ў свет чалавек. Пасля ён паміраў і зноў ставаў прывідам. Дык вось з якога прывіду з'явіўся маёр Вырак, усе ведаюць, а з якога з'явілася любоў, не ведае ніхто. Я ў яе пыталася, чаму, дзеля чаго ты так зрабіла, сабой ахвяравала. Яна мне, вам не зразумець. Я тут амаль 1000 гадоў, і мне не зразумець. Ды вы праходзьце, пакуль маёр не вярнуўся. Вы не ўяўляеце, як ён абрыд тут усім са сваім пісталетам. Паназабівае мужчын, жанчын, дзяцей, а людзі думаюць на мяне, на крыжакоў, на ваўкалака. Бачыце? Аднекуль зверху, нібы з-пад вялікага воза пачуўся голас дырэктара антыкварнай крамы. Тут адзінае месца ў свеце, дзе жыццё такое, якое яно ёсць. Сапраўднае, без ніякіх падробак. Не нейкі там залаты пыл. Раздел 43. Высокі ці не ў 3 чалавечыя росты крыж паднялі
І толькі тады ўбачылі, што ў купалы не прыбітая левая рука. Пра яго ўвогуле забыліся, накінуўшыся на Сталіна, перад якім цяпер, калі ён не ляжаў пад нагамі, а ўзвысіўся, зноў адчулі трымценне. Таму завагаліся. Не класці ж, каб прыбіць руку паэта тварам у зямлю правадыра. І маладзенькі чыгуначнік у форме інжынер-лейтэнанта, які прынёс з сутарэння ў крэматорыя рыдлёўку, каб крыжу капаць, успомніў, што ў крэматорыі і драбіна ёсць. Па яе збегалі, прыставілі, упёршы верхнюю папярочыну ў падбароддзі купалы да крыжа. Чыгуначнік, падняўшыся, паспрабаваў увагнаць цвік у купалаву сціснутую далонь. Той не лез. Хлопец стукнуў мацней. Урэшце ударыў з размаху, цвік сагнуўся, і, не ўтрымаўшы раўнавагі, чыгуначнік услед за малатком зляцеў з драбіны. Ускочыў, схапіў малаток, сабраўся палезці зноў, але Несцярэнка яго апярэдзіў. Падняўшыся ў поравень з купалам, працягнуў яму руку. Ведаеце, не кожны палкоўнік паэт, але не кожны паэт палкоўнік. Бывайце. Каб такое сказаць, не абавязкова было па драбіне лезці. Ці нечага я, падумаў купала, не зразумеў? Падаў руку з медальёнам. Вазьміце. Зараз прыб'юць, не будзе як трымаць, але Несцярэнка медальён не ўзяў. Куды браць? На расстрэл? Злез і адкінуў, спыніўшы інжынер-лейтэнанта, драбіну. Не прыбівайце, няхай сам адной рукой за папярэчыну трымаецца. Мусі быць, усё ж моцна яго ўразілі купалавы стыгматы. Сталі рыхтавацца да расстрэлу. Да Несцярэнкі падышоў паэт Васільеў, 5 гадоў таму расстраляны і пахаваны ў магіле незапатрабаваных прахаў. Палкоўнік, дасцё пралетарскага пісьменніка Горкага стрэльнуць. Ён напісаў, што я вораг. Мяне праз гэта расстралялі, дык маю права на сатысфакцыю. Тады двубой, калі сатысфакцыя, разважліва сказаў Несцярэнка. Яму таксама зброю дам. Аляксей Максімавіч, даць вам пісталет? Не, адмовіўся Горкі. Я страляць не ўмею. Нічога вы не ўмееце, уздыхнуў палкоўнік. Ні цвік увагнаць, ні стрэліць. А колькі, калі людзей паслухаць, натварылі ўсяго. Крыж трымалі так, што Сталін вісеў тварам да новых могілак, да крэматорыя, а купала да могілак старых, да малога сабора. Таму не мог бачыць, а толькі чуў, што адбывалася за ягонай спінай. Адыдзіце, таварыш Васільеў, вы не запісаны. Таварыш Коган, калі ласка, да сцяны, казаў Несцярэнка. І вы, таварышы святыя Ганна і Серафім, не трэба мне паказваць вашы партбілеты, да сцяны. Валяр'ян Уладзімірович, вы сюды, да Сергея Мироновича. Аляксей Максімавіч, не цягнуць жа мне вас. Тое, што я Васільеву стрэліць у вас не даў, не азначае, што вы памілаваны. Да адыдзіце вы, Васільеў, трохі ўлева. Уладзімір Уладзімірович, я побач з вамі стану. На хвіліну ўсё сціхла, потым пачуўся, прычым жывы, не мёртвы, абуты ў падкаваныя боты, тупат дзясятка ног. Прыгавораны да расстрэлу і прызначаны ягоным выканаўцам палкоўнік Несцярэнка скамандаваў: «Аддзяленне, стой! Зброю да бою!» І тут узляцеў, празвінеў, як малы звон на малым саборы, голас Коган. «Павел, я хачу папрасіць вас, Павел, калі ўсё скончыцца, прачытайце верш». «Які?» «По стране красавица идет.
Так идет, что ветви зеленеют. Так идет, что соловьи чумеют. Так идет, что облака стоят. Мяне забили? Я не помню. Успомните. Гэта я так ішла, Павел. Гэта я. На руку! Целься! Пли! Дакамандаваў Несцярэнка, і за спінай трэснула, грымнула залпам, і нешта стала валіцца, падаць з гэтакім гукам, як увосень у намоклыя лапухі даспелыя яблыкі падаюць. Так идет, что ветви зеленеют. Так идет, что соловьи чумеют. Так идет, что облака стоят. Глуха пачаў, калі рэха залпу скацілася на старыя могілкі Васильеў, і не дачытаў, заплакаўшы. Некалі паэт Павел Васильеў перапісаў гекзаметрам усім вядомыя 6 умоваў таварыша Сталіна. Выйшла эпіграма. Купала помніў пачатак. Ныне у муза васпой Джугашвілі, сукіна сына. Потым хадзілі чуткі, што Горкі, які ў сваім нашумелым артыкуле «Літаратурныя забавы» назваў Васильева палітычным ворагам, палічыў сябе вінаватым і прасіў за яго. Але Сталін пакінуў паэта, якому было ўсяго 27, у расстрэльным спісе. Так ідзе, што воблакі стаяць. Вось і не стала антысавецкай нацыяналістычнай арганізацыі, не звярнуўшы, як здалося Купалу, ніякай увагі на лірычныя дэкламацыі ў час расстрэлу, задаволена сказаў Сталін: «Малайчына, палкоўнік. Самога сябе расстраляць не кожны здольны. Хаця... Вы ж спрабавалі, Іван Дамінікавіч, скончыць самагубствам. Я таксама, між іншым. Даўно, калі яшчэ ў семінарыі вучыўся. Кожны нармальны чалавек, аднойчы ўцяміўшы, у якім свеце ён жыве, самагубствам спрабуе скончыць. Ці падумвае пра гэта, але сілы волі, духу не хапае. Мне ў той час не хапіла. І я падумаў, калі нехта некага забівае, дык ці не робіць ён тым самым найвялікшую паслугу таму, каго забіў? Хто ўжо не будзе мыкацца да старасці ў несправядлівым подлым свеце, у здрадах, прыніжэннях, крыўдах, хваробах, і не памрэ старым, бездапаможным ідыётам, абмачыўшыся ад страху праз тое, што памірае. Вы што маўчыце? Думаю, тады выходзіць не толькі палкоўнік, але і Берыя, малайчына. Калі забіў мяне, калі вас забіў. Так, калі забіў малайчына. Тым больш, што ў яго не было ніякай патрэбы мяне забіваць. А мяне? Купалу ўжо ўсё адно было, хто і чаму яго забіў. Ён іншым быў заняты. Спрабаваў разгадаць пасланыя яму сілай нячыстай, кур'ерам з Крамля, лётчыкам і чыстай сілай святой Ганнай знакі. Ды і наперад ведаў ён, што адказу ад Сталіна не пачуе. Таму не збіраўся пытацца, але размова так склалася, што пытанне само вырвалася. А мяне? І Сталін уздыхнуў. Вам гэта цікава? Як сказаць? Цяпер ужо не надта, але ўсё адно больш, чым некаму. Сталін памаўчаў, як бы ўзважваючы адказаць ці не. Ну што ж, калі мы вырашылі арганізаваць партызаншчыну ў Беларусі і прызначылі вашага добрага знаёмца Панамарэнку начальнікам партызанскага штабу,
Я паклікаў яго да сябе. І між іншым спытаў, жартам спытаў. Я з ім даўно жартую. Ты што гэта, Панцелеймон, найпершага беларускага нацыяналіста, ленінскім ардэнаносцам і сталінскім лаўрэатам зрабіць парэкамендаваў? Вось я, найпершы савецкі нацыяналіст, але ж не ардэнаносец і не лаўрэат. Скажы, пытаю, Панцелеймон, ты б мяне ў сталінскія лаўрэаты парэкамендаваў, калі б ведаў, што я нацыяналіст, няхай сабе і савецкі? А пра Купалу ты ведаў, нават дакладную пісаў. Падлягае арышту і суду, як вораг народу. Дык для чаго ты мне перад вайной яго падсунуў? Каб падставіць мяне? Сталін, маўляў, нічога не разумее, у людзях, у кадрах не разбіраецца. Так вось я пажартаваў. А Панцелеймон, пэўна, падумаў, што гэта не жарты. І, перапудзіўшыся, вунь да тых хлопцаў пабег. Бачыце іх? А яны яму, думаю, сказалі, каб ён сам з гэтым разбіраўся. Ды вы не ў той бок глядзіцё, да мяне павярніце галаву. Вунь туды, дзе гэты Васільеў плача. Не ведаў гэтую Коган, убачыў толькі пасля смерці, а стаіць і плача, уражлівы такі. Ведаеце, за што яго расстралялі? За тое, што ён п'яны прыпеўкі спяваў. Как-то по лесу я шла, а в лесу прогалина. Я присела и прочла 6 условий Сталина. А ён думае, што за эпіграму гекзаметрам. Ну, вядома, калі за гекзаметр, дык ён ахвяра. А за прыпеўкі? Ну, бачыце цяпер? Купала, павярнуўшы, наколькі здолеў галаву да Сталіна, убачыў спачатку плячоў Фрэнчы і руку на папярочыне крыжа, а пасля крайком вока Бераю з Мяркулавым, якія, тулячыся да манастырскай сцяны і як бы хаваючыся пад ёй, ішлі ад крэматорыя. Сталін засмяяўся. Коротка, адным смяшком, але засмяяўся. І дзіўна было чуць гэты смех на крыжы. З'явіліся. Пасля расстрэлу прыйшлі. Баяліся, што іх таксама. Між іншым нацыяналісты, толькі грузінскія. Берыя, дык увогуле. Хто Берыя увогуле, Сталін не дагаварыў, бо крыж хіснуўся, яго падцягнулі да выкапанай яміны, паставілі ў яе і пачалі прысыпаць. Пачакайце, раптам уваткнуў рыдлёўку ў зямлю інжынер-лейтэнант, прайшоў кругам і, паглядзеўшы на выцягнутага з закінутай на папярэчыну крыжа рукой Купалу, напрагнутага ў каленях, бо яму ногі, калі прыбівалі, не выпрасталі, і праз тое ён выглядаў яшчэ меншым, амаль карлам Сталіна, сказаў нерашуча: «Усё ж трэба было б неяк ушанаваць. Не дысмас з Гестасам». Патрыярху, мусіць, не спадабалася, што імёны разбойнікаў, якіх з Хрыстом раскрыжавалі, чыгуначнік назваў так, як іх звычайна каталікі называюць. Ён пракінуў раздражнёна: «Дык маліцеся на іх!» І равеснік інжынер-лейтэнанта, малады чалавек у мундзіры з пагонамі правінцыйнага сакратара, крыкнуў са старых могілак: «Каб ушанаваць, можна хросным ходам вакол манастыра прайсці, з раскрыжаванымі, з патрыярхам, са святымі. Калі такое было?»
На што патрыярх Ціхан перахрысціўся. Не было і не будзе. Я не пайду. А Берыя, падышоўшы, узяў яго пад руку. Пойдзеш. Вось што яму да гэтага хроснага ходу? Будзе ён ці не будзе, з патрыярхам ці не? Нічога, апроч таго, што можна ўладу паказаць. Нават мёртваму. Усе, апроч Ціхана, прапанову правінцыйнага сакратара ўспрынялі з імпэтам. Бязбожнік Кашкадамаў тут жа ўспомніў, што ён таксама святар і мае права хросны ход правесці, калі патрыярх не хоча. Толькі хто крыж панясе? Яго ж не падняць аднаму. Мы можам, сказаў Няжыла. Я і кумец кругляцом, бо можа быць купала. Бог, ваш Бог! Загарэўся ўжо ідэяй, убачыўшы ў ёй нешта такое, што можна скарыстаць Кашкадамаў. Бярыце крыж! Кумец з кругляцом разламалі драбіну, прыбілі да бакавін папярочыны. Выйшлі яшчэ два невялікія крыжы, якімі можна было падпіраць папярочыну крыжа вялікага. Віленскія пакутнікі яго паднялі. Мы гатовы. Толковыя, здзівіўся Кашкадамаў. А ў такой даўніне жылі. Толькі крыж павярніце. Што гэта вы яго вашым богам наперад? Можам і вашым, сказаў Няжыла, калі Вільню нам верне. Рушылі да выхаду з могілак, на Данской павярнулі ў абыход манастыра налева. Паперадзе віленскія пакутнікі з крыжам, Сталіным і купалам на ім. Следам Берыя пад руку з патрыярхам Ціханам і сакратаром беларускага партыйнага ЦК Геем. За імі Мяркулаў з Кашкадамавым, маршал Тухачэўскі з маршалам Блюхерам, камандармы Убарэвіч і Якір, лётчык Чкалаў з пісьменнікам Бабелем, рэжысёр Мейерхольд з паэтам Клычковым, архіепіскап Амвросій і ягоны пляменнік Бантыш Каменскі, архімандрыт Данскога манастыра Ісідар і генерал-аншэф Нарышкін, монахіня Агнія і губернатар Акінфаў, секунд-майор Баскакаў з незаконнай дачкой Кацярынай і законнай дачкой Соф'яй, гаспадар рэстарацыі Яр Аксёнаў і ганаровы грамадзянін Аляксандраў, князь Багратіён і ротмістр Шадэмбская, княжна Гарчакова і двойчы лаўрэат дзяржпрэміі СССР Гарушына, паэт Павел Васильев і дырэктар Эрмітажа Васильчыкаў, генерал-пракурор Шахоўскі і купецкі сын Жыгалкін з падпалкоўніцай Алягеўскай, пратэірэй Дабрагурскі і фрэйліна Дмітрыева, паэт Майкаў і стольнік цара Арчыла Вахтангавіча Мачвей, капітан Забіякін і лэдзі Суханова Падкалзіна, гісторык Ключэўскі і акадэмік АНБССР Кайгародаў, заводчык Дзямідаў і архітэктар Басе, масон Зіноўеў і мецэнат Засіма, камергер Нарышкін і заслужаная настаўніца РСФСР Назарова, генерал-маёрша Ізвольская і паручнік войска Данскога Ілавайскі, дуэлянт Навасільцаў і карлік графа Зубова Якубоўскі, прэм'ер-маёр Сабакін і член прэзідыума Замаскварэцкага савета, паліткамісар палка імя Валадарскага Смірноў, і мератынскі князь Яшвілі і дачка юрыста Юрасоўская, секунд-маёр паліцыі Ішуцін і падпалкоўнік ГРУ Каменскі, князі 4 і княгіні 7 Абаленскія, князі 6 і княгіні 6 Гарчаковы, князі 8 і княгіні 6 Урусавы, князі 5 і княгіні 5 Хаванскія, князі 7
і княгіні 7 чаркаскія, князі 4 і княгіні 9 шахаўскія, князі 10 і княгіні 9 шчарбатавы, князі 8 і княгіні 7 валконскія, князі Дадыян і Дадыянавы 8, з княгінями Дадыян і Дадыянавымі 8, князі 5 і княгіні 7 вяземскія, князі 19 і княгіні 19 галіцыны, князі 21 і княгіні 22 даўгарукія, штаб-лекар Меч і раб Божий Михаил, выпускнік марскога кадэцкага корпуса, афіцэр Чырвонай арміі Нахімаў і хатняя настаўніца Мікалаева, пападдзя Гур'ева і жонка обердырэктара Гусятнікава, мешчанін Кекішаў з маладзіцай Мясновай, генеральша Моляр і купецкая ўдава Находкіна, сенатар Небальшін і фур'ер лейб-гвардыі Ізмайлаўскага палка пісараў, сын архіварыуса Няспанаў і протапрасвітар Нікольскі, ротны абозны Шустаў і мануфактур саветніца Чарокава, памешчык Агонь Дагановскі і камер фрэйліна Акулава, служачы маскоўскага камісарыяцкага камітэта Шостка і асэсарша Шніткіна, артыстка імператарскіх тэатраў Чарняўская і карнет Чаркаскі, купчыха Царавіцінава і баярын Хрушчоў, жонка контр-адмірала Хітраво і граф фон Гроте де Бука, юнкер фон Брумер і жонка паручніка Фаміна, палкоўніца Фабр і калежскі асэсар Угрумаў, правізар Лук'янаў і царэвіч Леон, вахмістр Бухвостаў і барон Бюлер, дырэктар румянцаўскага музея Веневіцінаў і прафесар медыцыны Веніямінаў, баранеса Вольф і доктар Геральдштейн, статсдама Глебова-Страшнёва і князь-кампазітар Галіцын, монахиня Зачатьеўскага манастыра Олимпияда і член РСДРП Арэхаў, кавалер дама Гарчакова і тэатрал-аматар правінцыйнага маштабу князі Меретынскі, обер-правіянтмайстер Кіслінскі і штабс-капітан Шекленус, першая жонка Казлова-малодшага Хамутова і другая жонка Казлова-малодшага Толстая, крыксцалмайстер Скрыпіцын і сталінскі сокол Рыбко, прыдворны обергафмейстер Куракін і заслужаны артыст РСФСР Ларын, тётка Тургенева-Цяплова і тётка Пушкіна-Сонцава, купцы Пярвушын і Прасцякоў, генерал ад інфантэрыі Левачоў і прапаршчык мінскага пяхотнага палка Левашоў, рэвалюцыянер Траяноўскі і брыгадзір Сувораў, ардынарны прафесар Камароўскі і нехта Коста Анастасій, на намагіллі якога напісана, што ён пражыў 64 гады, а больш не напісана нічога, і ўсе гэтыя людзі, даўнія і нядаўнія нябожчыкі, меркавалі, што яны абыдуць манастыр і палягуць у свае магілы, але тут да старшыні таварыства аматараў крэмацыі Кашкадамова, які, пазбегнуўшы раскрыжавання, стаў яшчэ больш актыўны, чым раней, раптам падскочыў, узяўшыся як ніадкуль, не падобны ні да нябожчыка, ні да жывога, чалавек у лётным шлеме з чырвонай зоркай. Нешта Кашкадамову сказаў, махнуўшы рукой у бок серпухаўскага вала, і Кашкадамаў, стаўшы паперадзе віленскіх пакутнікаў, з данскога перавулка, дзе ў абыход манастыра трэба было зноў павярнуць налева, павёў хросны ход на серпухаўскі вал. «Цераз Маскварэцкі мост на Красную плошчу!» закрычаў старшыня таварыства аматараў крэмацыі, на што лётчык паківаў задаволена, а купалу
які пазнаў у ім кур'ера з Крамля, чамусьці падумалася, што з гэтага паходу на Маскву не ўсе нябожчыкі ў свае магілы вернуцца. Ну і што? Затое прогуляемся, сказаў Сталін. Вас калі-небудзь по Москве на руках носілі? Ва ўзбуджаным голасе ягоным было чаканне, амаль радаснае. Мусі быць, ён успомніў, як яго ў маўзалей неслі, а потым выносілі. І цяпер падумаў, што вернуць. Раздзел 44. Нельга было Віктару пакідаць Крэва. Трэба было хоць пастухом там застацца, хоць прывідам, хоць валуном у замкавай сцяне, але не пакідаць. Ні ў Мінск не сунуцца, ні ў Маскву. Застаўся недапісаным раман пра Купалу, і ён адчуваў, ведаў, што нідзе апроч Крэва ён яго не дапіша. І паэма пра Крэва, якую ён пачаў, засталася недапісанай. Раніцай яны яшчэ не паспелі выспацца, прыбегла запыханая сельсавецкая сакратарка. Ганна Васильевна, там вам... І выдыхнула тое, з чым бегла. Звоняць з Масквы, каб вы ў Маскву ехалі. З Масквой не мела Крэва ніякіх зносінаў ад часоў князя Андрэя Курбскага, які збег у крэўскі замак ад Івана Грознага. Таму сакратарку, якая папрасілася, Я ў вас трохі прысяду, нейкія ў каленях дрыжыкі. Можна было зразумець. Хто званіў? Спытаў Віктар, хоць мог не пытаць. Ясна было, хто званіў. І сакратарка зноў выдыхнула. Крэмль. Грачын зноў умешваўся ў ягонае жыццё. Ты ў фантазіях тут жывеш, у выдумках, у казках, а жыццё ў рэальнасці. І трэба вяртацца ў рэальнасць, каб жыць, а не выдумляць, што жывеш. Нечакана, бо яму здавалася, што пасля таго, што ўбачыла, адчула, яна сама хоча тут яшчэ пабыць, усхадзілася Ганна, калі ён сказаў, што нікуды з Крэва не паедзе. І мы ў Індыю сабраліся. Што мне рабіць у тваёй Індыі? Такая ж яна мая, як і твая. Ты не хочаш, каб у нас дзеці былі. Гэта быў аргумент, які яго зламаў. Яна ўбіла сабе ў галаву, што Індыя – месца, дзе здарыцца дзіва, а супраць дзіва не можа быць аргументаў. Ды не скажаш тваёй жанчыне, якая марыць нарадзіць табе дзіця, што не хочаш, каб яна дзіця табе нарадзіла. Па дарозе заехалі ў Смаргонь, і ён пазнаёміў яе з бацькамі. «Твой дзе ваяваў?» – спытаў Ганну бацька, і калі пачуў, што нідзе, не зразумеў. «Як гэта? Як тады ён партыяй кіруе?» «Нейкая яна надта гарадская», – сказаў бацька, ўжо развітваючыся. «Порткі, калі абсярэшся, не памые». А маці сказала. Дык не трэба абсірацца. Маці Ганна спадабалася. І лытка не брыдка, і кумпяк сабе так, ды яшчэ і не дурная. Спытала Ганну, не стрываўшы. А пра дзіцятка думаеш? І калі яны ўдзвюх, без бацькі і Віктара пагаварылі пра гэта, маці дастала з куфра даматканую крэўскую посцілку. 3 шлюбныя ложкі ёй засцілаліся. Бабулі маёй, маці маёй і мой. Засцялі свой. Замову я табе напішу яе, на зачацце прачытай. І не трэба будзе на край свету па дзіця ехаць. Ганна настолькі сур'ёзна ўсё гэта ўспрыняла, што Віктар спытаў. «Дык, можа, у Крэва вернемся?
Там яшчэ і ложак, які гэтай посцілкай засцілаўся, стаіць. Яна сказала: Дома ў Маскве засцелем. які ў яго ў Маскве дом? Ён тут, ягоны дом. Дзе маці ў запеччы ціха, каб ніхто не пачуў, сказала, што ў бацькі рак, і што ён не хоча, каб нехта пра тое ведаў, каб яго шкадавалі. Нават я нібы не ведаю. Але дачка Гэльчына, помніш Гэльку? Яна ў бухгалтэрыі са мной працавала. А дачка яе ў шпіталі цяпер медсястрой сказала мне: і я табе кажу, бо ты ў Маскве. Дык можа, там гэта лечаць. Бо ні ў Смаргоне, ні ў Мінску я пыталася. Не. Нікуды я не паеду, адрэзаў бацька, калі Віктар, развітваючыся, доўга не выпускаў яго з абдымкаў. Слухай, чорт стары, у цябе ж медаль за абарону Масквы, дык давай хоць паглядзіш, што абараняў. А бацька вырываўся з абдымкаў. Ты бабу сваю абдымай, каб я ўнука дачакаўся, і падазрона зыркаў на маці. Квіткоў у купэйныя вагоны, нават у мяккія, у якія, бо дарагія, амаль заўсёды квіткі можна было набыць, ні на адзін цягнік да Масквы не знайшлося, толькі ў плацкартныя. Ганна пайшла да начальніка вакзала, той сказаў: адно месца. Ты едь, а я днямі, прапанаваў Віктар, але Ганна не захацела зноў шукаць яго ні ў Смаргоне, ні ў Крэве. Разам паедзем, у плацкартным. Гарбаты пап'ём з народам, пагаворым, пабачым, чым і як народ жыве. Народ пачаў жыць, як толькі крануўся цягнік. І правадніца, сабраўшы квіткі і раздаўшы бялізну, пайшла па вагоне: каму чаю? Я без чаю не скучаю, схадзіў у прыбіральню, дзе выліў прынесены правадніцай чай дзяцюк у чорным бярэце з чырвоным вымпелам і ў чорнай курцы, з-пад якой віднелася цяльняшка, і дастаў з чамаданчыка паўлітэрак гарэлкі. Каму яшчэ выліць і наліць? Марская пяхота частуе. Калі ўсе п'юць, тады ўсе чай бяруць, бо так шклянак не дам, сказала правадніца, а дзядзька ў пінжаку з дзіркай на локці, які сядзеў побач з марскім пехацінцам, паставіў на стол паходныя, пластыкавыя, якія вымаліся адна з адной чаркі, і прадэкламаваў: «Если водка будет 8, все равно мы пить не бросим. Передайте Ильичу, нам и 10 по плечу». «А вам?» – спытаў марскі пехацінец не так Віктара, як Ганну. «Вы дакуль едете? Да Смаленска ці да самай Масквы?» І калі Ганна, нават не зірнуўшы на Віктара, махнула рукой «наливайте», падняўся са шклянкай. «Люби меня, как я тебя, и будем вечно мы друзья». А мы вас ведаем. Вы ў маладзечні ў нас выступалі. Пасля ў Маскве мы па тэлевізары бачылі. Падселі да іх з бакавых месцаў мужык з кабетай. Па выглядзе сямейная пара. Наша дачка ў Маскве ў балетным тэатры. Во! Паказала фотаздымак кабета. Як схуднела. Дык мы яе падкарміць. І мужык паставіў на стол яшчэ адну пляшку, а жонка ягоная расклала на сурвэтцы яйкі, памідоры, гуркі. У Віктара была адна даўняя знаёмая, акцёрка на пенсіі, якая любіла ў цягніках чай піць і размаўляць з народам. Далёка яна не ездзіла, грошай столькі не мела, каб далёка ездзіць. Купляла квіток да першай станцыі. Барысава ці маладзечна, заходзіла, як толькі пачыналася пасадка ў вагон, даставала мяшэчак з ядой, яйкі, соль, памідор з гурком, раскладвала ўсё на сурвэтцы і, дачакаўшыся спадарожнікаў, замаўляла на ўсіх чай. Праваднікі звычайна лаяліся: «Яшчэ цягнік не рушыў, які чай?» Але кожны раз яна кожнага з іх неяк угаворвала. Частавала спадарожнікаў, пагаварыўшы з якімі, як завуць, хто куды і чаго едзе, на першай станцыі выходзіла і доўга глядзела ўслед апошняму вагону. Неяк Віктар, ён не помніў ужо да чаго, распавёў гэтую гісторыю Ганне. Яна сказала: Сумна і да слёз шкада. Але цяпер ёй было весела. Ой, сивый конь бяжить, на им сива грива.
ой, спадабалася, ой, спадабалася мне тая дзеўчына. Заспяваў пад Смаленскам бацька дачкі, якая схуднела ў Маскве ў балетным тэатры. А за Смаленскам марпех пачаў клеіцца да Ганны. Віктар прапанаваў яму выйсці ў тамбур, той выйшаў. «Ды ты што, мужик? Ты б хіба да такой не клеіўся? Я ж так, каб весялей было». Каб весялей было, Ганна вярнула Віктара ў Маскву. Калі мыліся пасля цягніка, сказала: Я ўся пахну народам. І, прачытаўшы замову на зачацце, засцяліла ложак крэўскай посцілкай. Давай паляжым. Паляжалі нядоўга. Зазваніў тэлефон. Тэлефанаваў Грачын. Пагаварыў з Ганнай, тая перадала трубку Віктару. «Ганна кажа, што вы ў цягніку не спалі ўсю ноч. Але нічога, пару гадзін перадыхніце і да мяне. Я хачу з чалавекам адным цябе пазнаёміць. На перспектыву». І скончыў размову. І так заўсёды. Калі хоча і што хоча пачынае, калі хоча і што хоча сканчае. Вось яна, рэальнасць. Раздражнёна кінуў трубку Віктар. Запрашае, як загадвае, нібы я служу ў яго. І чаму сёння, чаму нельга заўтра? Таму што бацька хоча сёння. Яна так гэта сказала, нібы апроч таго, што хоча яе бацька, ніхто і нічога не можа хацець. І раздражненне выплюхнула вонкі. Ці мала чаго ён хоча? Бацька, бацька. Хто ён, твой бацька? Сакратар ЦК. Я ведаю, што сакратар. Але хто ён? Цясляр, будаўнік. Што ён збудаваў? Камунізм? Дзе? У 300-й секцыі? Ганна зрабіла выгляд, нібы страшэнна здзівілася. Не падабаецца камунізм 300-й секцыі? Чаго ж ходзіш туды? Я туды хаджу? Ты мяне туды цягаеш. Каб не ты, я б і не ведаў, што ёсць такі камунізм. Яна стала рукі ў бокі, як заўсёды перад скандалам. Каб не я, ты дасюль ездзіў бы плацкартам, спяваў бы з п'янтосамі пра сівага каня і спаў бы ў качагарцы. А мне нармальна было ездзіць плацкартам з п'янтосамі. І ў качагарцы спаць файна было. Дык і ездзі, і спі. Але заўтра, а сёння да бацькі, бо заўтра ён увесь дзень заняты, а нам трэба дазнацца, на якім мы свеце, што з нашай Індыяй. Навошта табе Індыя, калі ёсць посцілка? І посцілку з сабой возьмем. Посцілка Індыю не адмяняла. Віктару не хацелася ехаць да Грачына не таму, што не спаў усю ноч. Праз тое, як Грачын запрасіў яго, ехаць не хацелася. Не жадаў ён бачыць Грачына, а тым больш знаёміцца на перспектыву ні з кім не жадаў. Якая перспектыва? У якім-небудзь крэсле трасучыся, што яго з-пад цябе вырвуць усё жыццё прасядзець? Ганна скінула рукі з клубоў. Пэўна, перадумала, бо разам да бацькі ехаць скандаліць. І Віктар сказаў спакайней. Нічога з Індыяй і пазней не станецца. Сёння я збіраўся крэўскія рукапісы прагледзець. А што з тваімі рукапісамі стацца можа? Усё, што заўгодна. Згубіцца могуць, згарэць. Рукапісы не гараць. Зрэшты, у цябе ёсць пара гадзін. Ідзі ў свой кабінет, глядзі і не псіхуй. Што гэта я сапраўды? Дастаў ён з валізы тэчку з рукапісамі. Прайшоў у пакой, адведзеным яму пад кабінет, сеў за стол. Следам увайшла Ганна з паперкай, што дала ёй маці. А хто напісаў гэтую замову? Ніхто. Як гэта ніхто? Нехта ж напісаў, калі яна напісаная. Ну, народ. Народ. Народ у плацкартном вагоне. Люби меня, как я тебя, и будем вечно мы друзья. А тут вы, замочки, адмыкаецеся, царскія вароты, адчыняйцеся. І яна, не пытаючыся, ці не замінае яму, легла на канапу ў кабінеце. Бо і канапа, і кабінет, як і ўсё ў гэтым доме, і ён разам з усім належалі ёй. Гара разыдзіся, камень раскаціся, вада разліся, дубок развейся. Маці сказала, каб на памяць вывучыла. Ён узяўся за рукапісы.
Шэра-кардонная тэчка з рукапісамі была старая, зашмальцаваная, з адным адарваным матуском, замест якога Віктар, пракалоўшы дзірачку ў кардоне, прывязаў шнурок. Даўным-даўно гэтую тэчку прынесла з бухгалтэрыі маці. На вокладцы тэчкі было напісана 1959, другі квартал. У другім квартале 1959 года вясной у красавіку ён пазнаёміўся з Лёляй на танцах у раённым доме культуры. Лёля была дачкой вайскоўца, маёра. Яна хадзіла ў балетную студыю, вучылася ў рускай школе і смяялася, калі Віктар чытаў ёй беларускія вершы. Казала: «Вы як амерыканскія індзейцы». Тады ён і напісаў сваю першую паэму, для якой маці прынесла тэчку 1959, другі квартал. Паэма была рамантычная, пра каханне паэта, якім пагарджае прыгожая, але пустагаловая лялька. Маці, калі чытала, плакала. Ён плакаў разам з ёй. Яна яшчэ пашкадуе. Маці гладзіла яго па галаве. Вядома, пашкадуе. Яшчэ як. Як чыста ў ім было, як скрозь слёзы светла. Цяпер цёмна, хоць ты плач. У тым, што адбылося ў крэве, нешта яго бянтэжыла. Не тое, што ўбачыў ён, што паказаў яму ў замку штукар Вензель. Яго бянтэжыла тое, што ён глядзеў гэта нібы не ўпершыню. Замочкі адмыкайцеся. Віктар адгарнуў вокладку, здзіўлена ўтаропіўся ў першую старонку рукапісу. Ён не помніў, калі і як з'явіўся, адкуль узяўся напісаны на ёй тэкст. Ганна круцілася на канапе, мармытала замову на зачацце. Ён падышоў. На, пачытай. Я не люблю чытаць рукапісы. І пішаш ты так, што не разабраць. Надрукуеш, прачытаю. Я не ведаю, ці буду друкаваць. Чаму? Бо не ведаю, ці маё гэта. Яна прыпаднялася, узяла рукапіс. Як гэта ці тваё? Тваёй рукой напісана. Прашу цябе, прачытай. Хоць самы пачатак і прашу ў голас, каб я чуў, што ты чытаеш. Ганна зірнула на яго здзіўлена. Ямчэй села на канапе, пачала чытаць. 1382 год. Крэва, замак. Пакой у кутняй вежы. Не цямніца, алейня, княжскія палаты. Ложак, стол, крэсла. Пры пакоі камора. На ложку Вітаўт, на крэсле Ганна расчэсвае валасы. Ганна. Які я гайла звер, пачвара ён якая. Вітаўт. Мне гэты звер сказаў, што ён цябе кахае. Ганна. А мне сказаў, што любіць ён цябе. Мой бог, ужо маршчынкі на ілбе. Яна ўстала з канапы, села да стала, пачала перабіраць спісаныя аркушы паперы. Чакай, гэта ж нам Вензель паказваў. Дык ты, выходзіць, напісаў, а ён паказаў? Вы дурылі мяне? Так, гэта нам паказваў Вензель. Дырэктар антыкварнай крамы, дырэктар цырка, паштальён. І яшчэ ён мусі быць драматург. Бо што да мяне, дык я не помню, пісаў я гэта ці не пісаў. Не разумею. Я таксама. Толькі мы рознае не разумеем. Ты не разумееш, як я, напісаўшы гэта, магу не помніць, што я гэта напісаў. Але так бывае. Здараецца, што я знаходжу напісанае і ні па чым не магу пазнаць, што яно напісана мной. Толькі па почерку. Бо гэта было мной не напісана, а запісана. Як дыктант. Гэтак, думаю, Моцарт, Бах запісвалі сваю музыку. Такую музыку, як рэквіем, нельга напісаць. Можна толькі запісаць пачутую. Ганна перапыніла яго. Ты хочаш сказаць, што ты геній ці што вар'ят? Не ведаю. Ёсць слова, якое прыблізна вызначае гэткі стан. Ён называецца натхненнем. Хоць насамрэч гэта стан трансу. Гэта ненармальна, так, але так ёсць. Толькі нават калі яно так, дык хто і як дазнаўся, што я гэта запісаў? Ведаць гэта мог толькі той, хто дыктаваў. Ты хочаш сказаць Бог? Я хачу сказаць, што нікому рукапіс гэты не паказваў, а па ім нам паказалі спектакль. Вось чаго я не разумею і вось што думаю. Магчыма, калі я запісваю дыктанты, дык ствараю не ўяўны,
а рэальны свет. Дакладней, не ствараю, ён ужо створаны тым, хто дыктуе, а я пераношу яго з аднаго вымярэння ў іншае, з паралельнага свету ў наш. Ну, як мы з маскоўскім Віктарам Маргерам, светамі памяняўшыся, перанесліся. Дык ты гэта ты ці ты гэта ён? Не ведаю, але думаю, што ўсё, што мы з табой перажылі, што паказваў нам Вензель у Маскве і паказаў у Крэве, усё яно з таго, паралельнага, прыдуманага мной свету, перанесенае ў свет рэальны. Толькі так ва ўсім гэтым можна нешта ўцяміць, а інакш... Але дырэктар антыкварнай крамы Назар Януарович Вензель не падобны да Бога. Так, не падобны. І яго не было. Ён не з'яўляўся ў маім жыцці, пакуль я не спакусіўся, пакуль не напісаў пра ледакол эпохі. І ён грукнуў кулаком па стале. Які да д'ябла ледакол! Ганна адхіснулася і паглядзела на яго, як часцяком глядзела, з жалем. Ён не трываў гэты яе пагляд. Дык цябе д'ябл спакушае? Можа, гэта ён і вершы табе дыктуе? Можа быць. Мы ўсе думаем, што талент ад Бога, а ён, можа быць, ад д'ябла. Навошта Богу нашы вершы? А д'яблу на што? Не ведаю. Таму і блытаешся. У чым? У тым, ці Бог табе вершы дыктуе, ці ты іх для д'ябла пішаш. Віктар пагартаў рукапісы, у яго дрыжалі рукі, і Ганна не прамінула заўважыць. У цябе рукі дрыжаць. Вось, я напісаў пра Купалу. Знайшоў ён тое, што шукаў. Ягоныя вершы тлумачэнні Богу. Хто ён такі і чаму ён гэтакі, які ёсць. Ён разумеў, што Бог і без яго пра яго ўсё ведае, але думаў, а раптам не, і тлумачыў, пісаў і пісаў. І ліст таварышу Сталіну тлумачэнне Богу? Ліст таварышу Сталіну ён напісаў, калі ўжо яго не было. Каго не было? Сталіна? Купалы. Яго не стала не тады, калі не стала Івана Луцевіча. Ён памёр тады, калі ў ім памёр Купала. І ліст Сталіну ён напісаў мёртвы, разумееш? І я баюся, што таксама мёртвы буду пісаць, калі ўжо мёртвы не пішу. І пра ледакол ты мёртвы напісаў? Калі б Ганна не стамілася ў цягніку, калі б выспалася, яна, мусіць, не сказала б таго, што далей сказала. Спынілася б. Але яна стамілася і не выспалася, таму успомніла, як ёй абрыдлі ягоныя рэфлексіі, і не спынілася. Ведаеш, у мяне сяброўка ёсць, яшчэ са школы. Ты з ёй незнаёмы, яна ў Варшаве жыве. За паляка замуж выйшла. Дык яна паляку свайму, някепскаму, дарэчы, мужу, здраджвае. Не таму, што ёй гэтага хочацца, а дзеля таго, каб пасля перажываць. Ёй у асалоду пасля перажываць, што яна бляць. Жаласлівы пагляд Ганны стаў пагардлівым. Гэтага ўжо было не стрываць. Яна ведала, куды страляла, і пацэліла. Віктар згроб са стала рукапісы, ускінуў пад столь. Лісты разляцеліся па ўсім пакоі. Ён нагамі, бегаючы ад дзвярэй да вакна, расфутбольваў іх па кутах. Пару гадзін перадыхніце, і да мяне, на ледаколе. Які да д'ябла ледакол, які ледакол, які да д'ябла, які раман пра Купалу, які да д'ябла пра Купалу раман, якія да д'ябла вершы, якія паэмы, калі ўсе раманы, вершы і паэмы напісаныя. Замочкі, адмыкайцеся, царскія вароты, адчыняйцеся, ва ўсе часы адны і тыя тры сюжэты. Ён хоча, яна не дае, яна дае, ён не хоча, ці не можа. Ён і яна хочуць і могуць, але ім замінаюць. І тады гэта Шекспір, Рамео і Джульета. І ўсё напісана, а тое, што я пішу, проста спосаб абазначыцца, вылучыцца, уладкавацца. Іншых спосабаў я не ведаю. Нічога болей не ўмею і не хачу ўмець. Давай скончым гэта, Ганя. Знясілены ён сеў на канапу, на месца, дзе раней сядзела Ганна. Паклаў падушку на калені, на падушку галаву, на галаву рукі. Сплёўшы і сціснуўшы пальцы, паўтарыў здушана скрозь слёзы. Давай скончым гэта, Ганя. Давай як-небудзь гэта скончым. Ганна паднялася з-за стала. Што? Што скончым?
Пачала збіраць паперы, прамаўляючы, як сама сабе раздражнёна. Ён не хоча ва ўладу. Ён не хоча ў літаратуру. У што тады ён хоча? У дзярмо? І спытала. Ты ў дзярмо хочаш? Каб я табе порткі прала? Дастала аркуш з-пад крэсла. Ну, твой жа почерк. Ты пісаў. І, сеўшы на падлогу, стала чытаць уголас. Калі гэты стан, які ўва мне, і ёсць усё, што Богам паслана можа быць, тады не так і многа Бог можа нам паслаць. І калі больш нічога, калі ўсё гэта ўсё, то ўсё на свеце зман. Яна ўскочыла. Ты пра сябе гэта напісаў. Пра нас. Калі пра сябе, пра нас, тады ўсё зразумела, а так не. Што не? Дзеля чаго яна жыццём ахвяруе? Дзеля чаго Ганна рызыкуе, зразумела? Дзеля літвы. А дзеля чаго любоў? Каб царскія вароты расступіліся? Дзеля гэтага? Скамечыла і кінула Ганна ў твар яму, ён якраз галаву падняў, выцягнуты з-пад крэсла аркуш рукапісу. Гэта не вартае жыцця. Яно так прагучала, нібы не толькі тое, дзеля чаго прынесла сябе ў ахвяру любоў, але і тое, чым ён, Віктар, займаецца, тое, што піша, а значыць, усё, што ў ягоным жыцці ёсць, не вартае жыцця. Тады што ў ягоным жыцці жыцця вартае? Нічога. Так балюча ўдарыць можа толькі жанчына, якая помсціць. За што? Ён падняўся з канапы, каб пайсці, каб сказаць, сыходзячы: «Тады разам нам, Ганя, рабіць у гэтым жыцці няма чаго». А яна раптам гэтак паглядзела, як глядзела на Юр'евай гары, выструніваючыся на цырлачках, каб убачыць тое, што бачыць ён. І раптам кінулася да яго, прыціснулася, як да той гары, каб адчуць магніт пад ёй, які так прыцягвае, што праз усё жыццё не адпускае, і ў паглядзе гэтым прачыталася, і ў тым, як яна прыціснулася, адчулася, ясна зразумелася, за крэва. Яна помсціла не яму, а крэву, якое паспрабавала ўжо забраць яго ў яе, і можа яшчэ паспрабаваць. Тады што ў маім жыцці майго жыцця вартае, Ганя? Спытаў ён замест таго, што збіраўся сказаць. Я ў крэве з вялікімі князямі жыў, з крэўнай раднёй. А ў Маскве мне жыць з кім? З тваім бацькам? З Брэжневым? З Андропавым? Хто мне яны? Ці, можа, жыцця майго вартае тое, што яны даюць? І яна адказала, бо ў яго было крэва, а ў яе была Масква. Так, нам жыць з тым, што яны даюць. І паехалі, пакуль даюць, браць. Раздел 45. Гэтай дарогай Купала ўжо аднойчы ішоў, толькі з процілеглага боку. Ад Краснай плошчы да Данской. Па Васільеўскім спуску на Вялікую Ардынку, з яе на Люсінаўскую і на Серпухаўскі вал. Ганна так павяла яго, калі вярнуліся з горак і пайшлі ў манастыр. Сказала, што гэта вуліцы яе дзяцінства, на якіх ёй заўсёды добра. «Іосіф Вісарыёнавіч, як вы там?» – спытаў Берыя, калі выйшлі на Серпухаўскі вал і стала відавочна, што хросны ход скіроўваецца да Крамля. «Нармальна?» – Сталін хмыкнуў. «І праўда, знайшоў, пра што спытаць. А ўвогуле, пра што гаварыць на крыжы?» «Я чаму спытаў?» – не адчапляўся ад Сталіна Берыя. «Я тут падумаў. Гэта добра, што вы на крыжы.
Хто на крыжы, тое жывае. Раўней нясіце! Падскочыў да віленскіх пакутнікаў Мяркулаў, які таксама вырашыў выявіць клопат пра Сталіна. І павярніце! Правадыр павінен уперад глядзець. Кумец з кругляцом яго нібыта і не пачулі, а няжыла сказаў: іншым разам і назад глянуць варта. Ад Серпухаўскага вала да Краснай плошчы бліжэй было б прайсці па Шабалаўцы, але ці то ў Кашкадамова былі тыя ж вуліцы дзяцінства, што і ў Ганны, ці кур'ер з Крамля, які як раптам з'явіўся, гэтак раптам і знік, сказаў яму не спяшаць, прайшлі Серпухаўскі вал і павярнулі на Люсінаўскую. Над Масквой світала. Па Люсінаўскай вуліцы, названай так па імені нейкай рэвалюцыянеркі, якую звалі Люсю, паўзлі першыя палівачкі. Першыя аўтобусы падбіралі першых пасажыраў. Маладзіца ў васільковай сукенцы не паспела ўскочыць у аўтобус, кіроўца крануўся, а яна забегла наперад і стала перад ім, рукі раскінуўшы: ці вазьмі, ці задушы. «Нехта возьме», — сказаў Сталін, якому, як выглядала, не хацелася маўчаць. «А нехта задушыць. У кожнага ў руках хай невялікая, як у кіроўцы аўтобуса, але ўлада. Тым усе і жывуць». Цікава. Я гляджу ўперад, ён глядзіць назад, а бачым адно і тое. «А вы, як да ўлады?» — не перапыняючыся спытаў Сталін. «Любіце?» «Не», — адразу адказаў Купала, «і не любіў ніколі». Адказаўшы, падумаў, што адказ ягоны можна зразумець па-рознаму, а Сталін, перамаўчаўшы, прамармытаў на гэта: «Тым больш». Кіроўца адчыніў дзверы, маладзіца ў васільковай сукенцы скочыла ў аўтобус. Не скарыстаў кіроўца ўладу. Ці скарыстаў? Што тым больш? Што мы розныя. Я любіў уладу, вы не, а разам на адным крыжы. Як вы думаеце, чаму? Так выйшла. А як так выйшла? Выпадкова? Не, не выпадкова. Мы на адным крыжы, бо рабілі адно і тое. Я з гэтага боку, вы з таго. Гэтак і вісім. З нейкім, як здалося, задавальненнем скончыў Сталін. Потым дадаў, калі паўз храм Узнясення Гасподняга за Серпухаўскай брамай праходзілі: «Нездарма няжыла крыж не паварочвае. Яго хоць так нясі, хоць гэтак. Ці вы пра гэта не думалі?» Не раз ён пра гэта думаў. Успомнілася лета ў акопах. Сухое, спякотнае. Ды хіба толькі тое спякотнае. Колькі ён вінаваціўся перад сабой, перад светам, балюча, пакутліва, але што мог зрабіць? Што можна зрабіць на крыжы? Думаў. Але што я мог зрабіць на крыжы? «Зноў апраўданне», — чмыхнуў Сталін. «Па-мойму, я прастудзіўся. І не ўзяць насоўку. Вось прыбіваюць рукі і не думаюць, што насоўку будзе не ўзяць». З храма выйшла манашка з вядром. Пэўна, прыбіральшчыца. Толькі чаму манашка, калі храм не дзейнічае? У ім даўно ўсялякія канторы. Ва ўсіх і ў кожнага апраўданні, доўжыў Сталін. Толькі іх і чуў. Тады скажыце, калі ёсць яны ў вас, чаму не могуць быць у мяне? Манашка пачакала, пакуль з ёй параўняўся крыж, укленчыла, потым лёгка падхапілася і пайшла з хросным ходам. Нешта ў хадзе
У постаці яе падалося Купалу бачаным, знаёмым, але не павярнуцца на крыжы, не разгледзець манашку было. «Шыю не скруціце», — сказаў Сталін. «Можа, яшчэ вешаць будуць». З Люсінаўскай выйшлі на вялікую ардынку, вуліцу, па якой пачыналася дарога з Масквы ў Залатую Арду. «Тут блізкага мне чалавека», — казала Ганна, калі ўпершыню вяла яго па вялікай ардынцы і спынілася каля іверскага правулка, адкуль добра відаць быў храм іверскай іконы Божай Маці, з якім мы ў гэтым храме павянчацца ў потай збіраліся, забілі мастака. Ён па Маскве ў шаліку сіне-бела-чырвоным хадзіў. Яму казалі, што на шыі ў яго царскі сцяг, а ён казаў, што французскі шалік. Пасля карціну намаляваў «Залатая Арда». На ёй цары ўсе маскоўскія, і Сталін у шапцы хана Узбека, што стала шапкай Манамаха. Дык за дзень да вянчання на яго машына наехала. Выйшаў раніцай сабаку выгуляць, і разам з сабакам. Я да беры і кінулася: «За што вы жаніха майго?» А ён: «Гэта былая каханка ягоная, якой ён машыну купіў, на яго наехала». Ну, нібы на смерць яго ўзраўнавала, калі пра мяне дазналася. Так што сам, маўляў, вінаваты. Сталін потым казаў: «Не трэба каханкам купляць машыны. Вунь, Маяковскі застрэліўся, а каханка ягоная за катафалкам на машыне ехала, якую ён для яе купіў». Я не купляў, паспрабаваў пажартаваць Купала, і Ганна сказала: «Не надта ўдалы жарт». Так, не надта. А потым, ужо каля Данскога манастыра, спытала: «А ў цябе была хоць адна каханка, якая хацела цябе забіць?» І калі ён сказаў, што такіх, дзякуй Богу, не было, зноў спытала: «А за што тады Богу дзякаваць?» Шалёная яна ўсё ж. «Некалі ў Данскім манастыры, — падаў голас Няжыла, — наша войска стаяла. Па гэтай дарозе вялікі гетман Хаткевіч на Крэмль яго вёў. Вунь там, над Кліменцеўскім астрогам, — махнуў ён рукой наперад, — зусім блізка ад Крамля літоўскія сцягі былі ўзнятыя. Нашы коні падковамі ў крамлёўскую сцяну білі. Увайшоў бы гетман у Крэмль, і Масковія стала б Літвой, Еўропай. А так, Ардой, Азіяй засталася». Сталін заварушыўся на крыжы. «Скуль вы пра тое ведаеце? Кнігі па гісторыі чыталі, — сказаў Круглец. Не кароткі курс ВКПБ». Сталін на гэта прамаўчаў, а Ціхан, які крочыў, унурыўшыся, раптам ускінуў галаву. «Патрыярх Гермаген уратаваў Маскву, заклікаў паўстаць супраць літоўскіх людзей. На заклік ягоны Мінін з Пажарскім апалчэнне сабралі і пагналі Літву з палякамі, з Крамля, з Масквы, са святой. Байкі!» Не даслухаўшы, запярэчыў Круглец патрыярху. «Яны шаблі ў руках ніколі не трымалі, вашы Мінін з Пажарскім. Ваяводаў знайшлі. Ды ў муку вялікі гетман тое апалчэнне перамалоў бы, калі б не князь Трубяцкі. Літвін з роду Гедымінавічоў, а выступіў на баку Масквы, здраднік». «Ды які ён здраднік? Які Літвін? І якая Арда? Нас з магіл паднялі, каб такое слухаць?» Зашапацелі ззаду, упершыню выявіўшы нязгоду з тым, што адбывалася, нябожчыкі.
князі з генераламі, купцы з чальцамі прэзідыума замаскварэцкага савета, а жаночы голас спытаў высока: «Чаму гэта ён здраднік, калі ягоны бацька быў ваяводам Івана Грознага? Калі дзяды і прадзеды ягоныя царам служылі?» Ганны голас. Ён не памыліўся, пазнаўшы яе ў манашцы. Але што яна жывая робіць сярод мёртвых? І ўсё нутро ў ім сцялася. Ці яе таксама? «Павярніце», — сказаў ён уніз. «Павярніце крыж». Няжыла паглядзеў на яго. «Навошта? Я прашу вас, павярніце». «Не трэба», — устрапянуўся Сталін, які паўсюль хацеў быць першым, а на крыжы, відаць, першым быць не надта хацеў. Але кумец з кругляцом ужо рушылі кругам, адзін на месца другога, дапамагаючы Няжылу павярнуць крыж, працэсіі, за якім канца краю не было відаць. Нябожчыкі займалі ўсю вуліцу разам з ходнікамі, ішлі, ніяк не замінаючы жывым, працякаючы скрозь іх, скрозь набітыя імі аўтобусы, скрозь грузавікі і легкавікі, адзін з якіх раптам рэзка звярнуў да ўзбочыны, дзе, трымаючы сабаку на ланцужку, стаяў у карычневым пінжаку з сіне-бела-чырвоным шалікам чалавек, які, пэўна, сабаку таго выгульваў, і паспрабаваў адскочыць за слуп каля аўтобуснага прыпынку, але не паспеў. Легкавік прыплюшчыў яго разам з сабакам да слупа, і той чалавек, нават не ўцяміўшы, што з ім сталася, аддзяліўся ад гурмы жывых, скрозь якіх працякалі нябожчыкі, далучыўся да тых, што скрозь жывых працякаў, і пайшоў побач з баронам Бюлерам, не зважаючы на лямант, які ўшчаўся на аўтобусным прыпынку, азірнуўшыся толькі на сабаку, што коротка ўскуголіў, адляпіўся ад слупа і пабег услед за гаспадаром. Гэтак хутка ўсё. Купала быў агаломшаны. Гісторыя смерці, пра якую распавяла Ганна, у вачавіткі паўтарылася. Толькі загінуў на ягоных вачах не хтосьці іншы, не невядомы яму мастак, з якім Ганна пад вянец у потай збіралася, а ён сам, Купала. Ён ніколі не насіў гэтакіх шалікаў, але шалік адно, што было не ягонае, і яшчэ сабака. За стырном легкавіка, прадваеннага Кім-10, сядзела модна апранутая кабета, з якой нічога не сталася. Нават капялюшык з яе не ўпаў. Яна выйшла з машыны, атрэсла спадніцу і пайшла па ходніку насустрач хроснаму ходу, які працякаў скрозь яе, а яна праходзіла скрозь яго, скрозь заводчыка Дзямідава і архітэктара Басе, масона Зіноўева і мецэната Засіму, камергера Нарышкіна і заслужаную настаўніцу РСФСР Назараву, генерал-майоршу Ізвольскую і паручніка войска Данскога і Лавайскага, нікога з іх не заўважаючы, не спыняючыся, толькі папраўляючы раз-пораз, нібы на ветры капялюшык. Купала пазнаў яе. Гэта была Лізавета, стрыечная сястра Ганны, лектарка музея Леніна ў Горках. «Супрацоўніца 3-го аддзела 3-го ўпраўлення», казаў, нібы агучваў нямое кіно Берыя. «Тое, што вы зараз бачылі, мусіла стацца з вамі ў Горках. Ганна павінна была прывесці вас у музей, а ўсё астатняе даручалася Лізавеце. Таму яна і выпраўляла вас з музея на лецішча. Ноч, дарога, падпітая паэт з акцёркай. Ён кінуўся машыну спыняць, каб падвезла.
Сам вінаваты. Купала прадчуваў нешта такое, калі Ганна запрасіла яго ў горкі. І, пэўна, так і было б, калі б не Рэйнба трэзвая Марозава, якая не дала Лізавеце выправіць іх на лецішча. Куды ў дождж, ды на ноч гледзячы. Так, агучыў тое, пра што Купала падумаў Мяркулаў. І так было б найлепей. Вам ордэн Леніна далі. Прынялі рашэнне на сталінскую прэмію вылучыць. Ды каму ў галаву прыйшло б, што... І, убачыўшы, як здрыгануўся Купала на крыжы, Мяркулаў жорстка, нібы за нешта адпомсціў, скончыў. Але і ў гатэлі выйшла не горш. Зноў віно, жанчыны. Гэта Лізавета патэлефанавала ў нумар, дзе вы гасцявалі, і сказала, што вас Ганна чакае, а яна чакала не адна. Не адна. Нешта з таго, што здавалася, назаўсёды замглілася, пачало праясняцца. Ён успомніў, як выйшаў з нумара ў калідор і ўбачыў кіроўцу, які вазіў іх у горкі. Яшчэ падумаў, Ганну ў гатэль прывёз. Але ж машына не Ганны была. Ён не купляў ёй машыну. Гледзячы з крыжа, Купала шукаў і не знаходзіў Ганну сярод безлічы манашак, а яна ўжо прабралася наперад, ішла, адцясніўшы бераю побач з патрыярхам, і калі ён убачыў яе, каменьчык на медальёне наскрозь прапёк левую далонь, якую ён расціснуў. Лаві! І скажы мне, што гэта такое? Вусны ягоныя перасохлі, ён ледзьве вымавіў гэтыя некалькі слоў. Правая рука Ганны была занятая. Левай злавіць ці спрыту ў яе не хапіла, ці яна і не збіралася лавіць, і медальён булькнуў у вядро з вадой. Так, глухавата, голасам падобным да голаса крыжа, сказаў Сталін. Я б таксама хацеў ведаць, што гэта значыць, калі гэта ты. Ганна падняла вочы да Купалы, апусціла, зноў падняла. Я ўставіла яго ў медальён, каб ты зразумеў, хто цябе, каб не падумаў. Яна заплакала. Я не сама. Господі, здрада за здрадай, здрада за здрадай, праз усё жыццё і нават праз смерць. Што не сама, можна было ўжо і не пытаць, бо якая розніца што? Хоць, мусіць, трэба было б спытаць, каб не плакала, але вусны гэтак ссохлі, што не разамкнуліся. І яна зняла з-пад чорнай накідкі белую хустачку. Намачыла яе ў вадзе, паклала на крыжавіну, якую ўзяла ў кумца, падняла. Папі. Раздзел 46. «Вітацца са мной не хочаш?» Паціснуўшы велаватую руку Віктара, спытаў Грачын. «Дарма. Я сур'ёзнае пытанне для цябе вырашыў. Ажно 3. Першае. Месца ў ЦК прафсаюзаў. З пасадай не ніжэй, чым загадчык аддзела. Другое. Ты не проста ў складзе групы. Ты зацверджаны кіраўніком беларускай дэлегацыі ў Польшчу.
І трэцяе. Вы з Ганнай едзеце ў Індыю. Усё, як ты прасіў. Я не прасіў нічога. Ну, добра, прасіла Ганна, а ты не сказаў, што не хочаш. Ва ўсякім разе, прыжмурана зірнуў на яго Грачын, у Індыю. Так што збірайся. Пашпарты можаце ўзяць у замежнай камісіі Саюза пісьменнікаў. З вамі Ружэвічы ляцяць, каб гэта дэлегацыі выглядала, а то прыпішуць турызм за дзяржаўны кошт. Паслаць дачку ў Індыю, каб нейкія індыйскія цудадзеі дапамаглі ёй дзіця нарадзіць, гэта па-любому турызм за дзяржаўны кошт. Хоць з Ружэвічамі, хоць без. Зрэшты, член дэлегацыі не такая тэма для плётак, каб яе смакаваць. А вось кіраўнік дэлегацыі. Грачын на дачы быў не адзін. У яго гасцяваў ягоны сібірскі сябар. З рускай лапатай барадой і беларускім прозвішчам Яцук. Андрэй Мікалаевіч, прадставіў яго Грачын. Чалавек, які за ўсё стаіць прынцыпова, і за ленінскую лінію ў партыі, і за сваю бараду. Барада Яцука, беларускі прадзед якога яшчэ ў царскія часы быў сасланы ў Сібір, здзівіла. Барадатага сакратара абкама партыі Віктар бачыў упершыню. «Хто змагаецца, той перамагае», казаў, калі селі абедаць Грачын. Андрэя Мікалаевіча змушалі пагаліць бараду яшчэ тады, калі ён інструктарам райкама быў. А ён? Маркс барадаты, Энгельс, Ленін з бародкай. Чаму мне нельга? Яму. Ты не Ленін, а ён. Так, не Ленін. Але Владзімир Ільіч нідзе не казаў, як вы мне кажаце, што камуніст з барадой поп. У статуце партыі не напісана, што камуніст не можа быць з барадой, і ў кожным кабінеце, дзе яго пясочылі, ён цытаваў першы артыкул статута. Членам КПСС можа быць любы грамадзянін Савецкага Саюза, які прызнае праграму партыі, актыўна ўдзельнічае ў будаўніцтве камунізму і, што там, забыўся далей, сплочвае партыйныя ўнёскі. А пра бараду ні слова. Гэта ўсіх на вілы падымала. Да ЦК дайшло. Суслаў яго выклікаў. Ды пагаліся ты, а ён яму... Як ты яму? Вось вы ў галёшах ходзіце, а я ў барадзе. У кожнага свае звычкі. Ні ваша звычка, ні мая для партыі не шкодныя. І калі вырашалася быць ці не быць яму ў абкаме, а можа і ў партыі, яго Леанід Ільіч падтрымаў. Для камуніста галоўнае тое, што ў галаве, а не тое, што на ёй расце. І тут Грачын засмяяўся. Віктар упершыню пачуў, як бацька Ганны смяецца. Хэкне і кашляне, кашляне і хэкне. А ён Леаніду Ільічу затое аддзячыў, у адстаўку прапанаваў падаць. За тваю галаву і характар, Андрэй Мікалаевіч, падняў Грачын чарку. За характар і галаву. І выпіўшы, дадаў, кашлянуўшы і хэкнуўшы. Ён, дарэчы, вершы піша. Усе беларусы вершы пішуць, ці што? Усе, засмяяўся Яцук. І смех ягоны быў густы, як ягоная барада. Хоць хапіла б аднаго купалы. Тады і Пушкіна аднаго хапіла б, сказала Ганна, на што Грачын, закусваючы, крутнуў галавой. Не, Расія вялікая. Яцук шырока раскінуў рукі. Во такая! Ад Пермі да Тавріды, ад фінскіх хладных скал да пламеннай Калхіды. Расія ўпёрлася ў Пушкіна, як у сцяну, за якой нібыта больш і няма нічога, а за сцяной Міцкевіч у Польшчы, Бёрнс у невялікай Шатландыі, не кажучы ўжо пра Хаяма ці Нізамі. Нельга ў сцяну ўпірацца. Трэба ламаць сцяну, з догмаў выбірацца, у якіх мы закарэлі. Грачын, закусіўшы фінскім сервелатам з 300-й секцыі, паклаў відэлец. Ты не надта, рэвалюцыянер. Веліч Расіі не ў прасторы. Пушкін пісаў, што Расія – душа свету. Вось у чым яе веліч. Яцук зірнуў на Віктара. Пушкін такое хіба пісаў? І працягваў, не чакаючы адказу, бо яму, мусі быць, захацелася павыглядаць эрудытам. Кожнаму мужчыну, няхай ён нават у гадах,
Хочацца перад прыгожай жанчынай, хай нават яна дачка сябра, некім павыглядаць. А вось Нізамі пісаў такое, толькі не пра Расію. Ён пісаў, што душа сусвету, дух зямлі, Іран. А Пушкін пераклаў. Хоць, можа, і не Пушкін, не помню. Але ў нас так. Ніхто, апроч Пушкіна, нічога вялікага напісаць, талковага сказаць не мог і не можа. І далей у нас. Ніхто, апроч Леніна, Сталіна, Леаніда Ільіча. Давай моладзь спытаем, хіба не так? Моладзь маўчала. Віктар маўчаў, моцна здзіўлены тым, што пачуў ад Грачына пра Яцука. Не пра ягонае змаганне за сваю бараду, а пра тое, што ён прапанаваў Брэжневу ў адстаўку падаць. Дзе? Калі? Шукаў Віктар зручны момант, каб спытаць пра гэта. А Ганна, па якой відаць было, што ў палітычных дэбатах, ушчатых Яцуком ёй няўтульна, чакала моманту, каб перавесці размову на іншае. І спытала, не дачакаўшыся. Тата, а куды мы едзем? Як куды? У Індыю? Ясна, што ў Індыю, але куды? Да каго? Да Індзіры Гандзі! Зноў густа засмяяўся Яцук. Бо ў нас няма нікога, апроч дарагога Леаніда Ільіча, а ў Індыі няма нікога, апроч дарагой Індзіры Гандзі. І падняўся. Пара мне, Васіль Дзям'янавіч, праз 2 гадзіны самалёт. Лятаю і лятаю над вялікай Расіяй. Туды-сюды, сюды-туды. І калі з неба глядзіш, бачыш трубы завода новага, думаеш, нешта ўсё ж мяняецца, а на зямлю спусцішся, той самы дым над трубамі, усё як было. Ну дык што ж, дадому далячу, а далей відаць будзе. Як там у Купалы? Павярнуўся ён да Віктара. Сілен княжа караць, галаву сілен зняць, не скуеш толькі дум ланцугамі. Я люблю Купалу. У бацькі майго ўсе старыя кнігі ягоныя былі. А мне Машэраў, пакуль жывы быў, новыя дасылаў. Там ужо не толькі вершы, артыкулы, выступы. І раптам, кінуўшы вокам на Ганну, змяніў тэму. А ты на з'ездзе свежа выступіў. З энергіяй, з напорам, як ветер. Дарэчы, калі я Андропаву пра дым над трубамі сказаў, ён мне на гэта «Дык усё ў свеце дым». Таксама вершы піша. Пасля кажа «Дым плыве, куды ветер дзьме». Вы супраць ветру? Не, кажу, я за ветер. Падаў Яцук руку Грачыну. Ты мяне не праводзь, з дзецьмі пабудзь. Трэба пагаварыць з ім, трэба пагаварыць. Падняўся Віктар услед за Яцуком. Давайте я вас правяду. Праводзь, калі Васіль Дзям'янавіч не супраць. Ён казаў, што ты раман пра Купалу пішаш. Мне цікава. Абняўся з Ганнай Яцук. Эх, якая красуня! Уся ў маці і нават прыгажэйшая. А Грачын, зыркнуўшы на Віктара, плячыма пацепнуў. Чаго мне супраць быць? Пагаварыце, як паэт з паэтам. Паехалі на машыне Грачына. З гаража табе, Андрэй Мікалаевіч, гэбіста пашлюць, сказаў Грачын. Нібы ягоны кіроўца не з гаража прысланы і не гэбіст. Дык пра што раман? Спытаў Яцук, калі селі ў машыну. Пра каго зразумела, але пра што? Пра Купалаву смерць? Я, між іншым, таксама цікавіўся. Сам ён ці яго не сам. Адкуль ты ведаеш? У архівах я глядзеў, пра гэта нічога. Ніякай зачэпкі, ніякага намёку на тое, што з ім расправіліся. І я думаю, што не, што гэтага не было. Я без архіваў ведаю, як было. Як гэта? Як бы ніяк, але ведаю. З вамі хіба так не бывае? Віктар паехаў праводзіць Яцука не для таго, каб разбірацца ў гібелі Купалы. Зараз яму трэба было разабрацца ў сабе. І здалося, што Яцук можа дапамагчы ў гэтым. Калі ён, дзіўны партыец, якога могуць скінуць з вяршыні ўлады, казаў на дачы Грачына пра краіну, якая ўпёрлася ў сцяну, пра тое, што трэба сцяну ламаць, выбірацца з догмаў, Віктар думаў. Я мусіў, я павінен быў сказаць гэта на з'ездзе. І цяпер спытаў. Як вы думаеце, з вамі расправяцца? Такога працягу размовы Яцук, пэўна, не чакаў. Маўчаў, не адказваў.
Мусі быць, узважваў, ці ўдавацца ў такую размову. Паўза зацягвалася. Віктар разумеў, што калі Яцук наўпрост зараз не адкажа, дык ніякай гаворкі не будзе. А яму вельмі хацелася з гэтым барадатым, падобным да папа чалавекам адкрыта пагаварыць. Вы ўзважваеце, ці варта пра такое размаўляць з паэтам, які на з'ездзе партыі свежа, як вы сказалі, падлізаў яе кіраўніку? Дык вось, я хацеў выступіць як вы, але не здолеў. Не хапіла мяне на гэта. Спалохаўся ўлады. І цяпер гэта мая сур'ёзная праблема, разумееце? Яцук маўчаў. Віктар пашкадаваў, што купіўся на ягоныя словы, на ягоную бараду, за якую змагаўся абкамаўскі сакратар з усёй партыяй. А Яцук, не адказаўшы на пытанні Віктара, сам спытаў. «Дык ты пра гэта раман пішаш?» Ён адыходзіў ад размовы. «Не толькі, але пра гэта, значыць. Што ж, вечная праблема. Свабода і ўлада, мараль і ўлада. І гэта праблема Купалы, праз якую яго не стала. Рана ці позна яна паўстае перад кожным, і кожны сам яе вырашае. Так ці інакш. Пакуль я ніяк яе не вырашыў. Калі сам не вырашаеш, вырашаюць за цябе. Вунь Грачын сказаў, што ты ідзеш у прафсаюзы. На немалую пасаду, вось гэта і ёсць вырашэнне. З прафсаюзнага ЦК у ЦК партыйнае дарога нядоўгая. Васіль Дзям'янович сам яе прайшоў, так што ведае, што робіць. А мне што рабіць? Вось вы, што я? Пачакай. Яцук пашукаў па кішэнях, знайшоў пігулкі, паклаў адну пад язык, рассмактаў. Кінуў кіроўцу. Спыніся на хвіліну, мы пройдземся. Прыціснула. Выйшлі з машыны, пайшлі ўздоўж дарогі. Кожны раз, калі вып'ю, сэрца разыходзіцца. І каму не кажу, хоць Грачыну, хоць Брэжневу, давайце гарбату пап'ем. Ніхто слухаць не хоча. Андропаў толькі, але ён увогуле не п'е. У яго іншыя магчымасці кроў разагнаць. Навошта піць, калі можаш з'есці, каго хочаш? Прыпыніўся Яцук, азірнуўшыся на кіроўцу, які ехаў за імі. А за што са мной павінны расправіцца? Ён, пэўна, асцерагаўся грачынскага кіроўцы, які, калі не Андропаву, дык Грачыну ўсё дакладзе, таму і не падтрымаў размову, пачатую ў машыне. За выступ на з'ездзе. Я не выступаў на з'ездзе. А дзе? На банкеце пасля з'езда. Ці на прыёме, як яго назваць. Выпіў і сапраўды выступіў. Як выступаюць на п'янках. Падышоў да Леаніда Ільіча, павіншаваў яго з паспяховым з'ездам і параіў сысці. Бо наступны з'езд можа быць не такім паспяховым. Ты ж ведаеш, што ён сам збіраўся падаць у адстаўку? Грачын табе пра гэта казаў? Можа, трэба было пайсці на прыём? Па спаленым запрашэнні? Казаў. Ведаю. Ведаеш. Дык вось і ў мяне сур'ёзная праблема. Пытанне да сябе самога, на якое не магу сабе самому адказаць. Калі б Грачын не прапанаваў мне на з'ездзе выступіць, і я не разлічваў на ягоную падтрымку, калі б не ведаў я, што Брэжнеў сам хоча папрасіцца ў адстаўку, сказаў бы я тое, што сказаў яму, ці не? Прапанаваў бы сысці, нават па п'янцы. Яцук пацёр адной рукой грудзі, другой палез у кішэню, хацеў, мусі быць, дастаць яшчэ адну пігулку, але перадумаў, махнуў рукой. І яшчэ, я зрабіў гэта не толькі таму, што перакананы ў неабходнасці сыхода Брэжнева. У піку Грачыну я гэта зрабіў, які спачатку ўгаварыў мяне на з'ездзе выступіць, а пасля адгаварыў. І, пэўна, вырашыў, што я куды вецер паверне. Дык вось не. Але каму я даводзіў, што не? Грачыну? Брэжневу? Суславу з Андропавым, якія былі побач, усё чулі і цяпер ціснуць на Брэжнева, каб мяне з ЦК, з партыі. Я даводзіў гэта сабе. Дзеля сябе я ўсё гэта казаў, дзеля свайго гонару. Як і бараду, дзеля гонару нашу. На якога ражна яшчэ яна мне патрэбная, адны нязручнасці з ёй. Яцук казаў пра тое самае, што адчуваў Віктар, стоячы на сцэне палаца з'ездаў. Ці амаль пра тое,
калі не зважаць на бараду, якой Віктар не меў. Няма барады, няма праблемы. Цяпер глядзі. Цягнула выгаварыцца Яцука, як і Віктара каля вечнага агню выгаварыцца цягнула, але ён не змог. Нават перад Ганнай не змог. А Яцук перад ім, амаль незнаёмцам. Зрэшты, перад незнаёмцам лягчэй. Гэтак перад выпадковым спадарожнікам выгаворваюцца. Вось ты не сказаў тое, што хацеў, і ў цябе праблема. А я тое, што хацеў, сказаў. Няхай і не там сказаў, дзе хацеў, і ў мяне таксама праблема. І не толькі таму, што Брэжнеў не сышоў, што Суслаў і Андропаў з Грачаным угаварылі яго застацца. Дарэчы, мы з ім, з Грачаным, можна сказаць, сябруем. Дык вось як гэта? Мне ён прапануе сказаць Брэжневу, каб падаў у адстаўку, а Брэжнева угаворвае не падаваць. Што вынікае з гэтага? З гэтага вынікае, што угаворваючы Брэжнева не сыходзіць, Грачын усё ж хацеў, каб ён сышоў, бо разлічваў на ягонае месца. І вас, выходзіць, падстаўляў. Віктару здалося, што Яцук упершыню паглядзеў на яго не як на зяця Грачына, але ўсё ж сказаў. Не падстаўляў, а так, скажам, скарыстоўваў. Гэта не адно і тое. Яцук падняў каменьчык з дарогі, падкінуў на руцэ. Відаць было, што ён не надта хацеў паварочваць размову ў гэты бок. Ну, няхай сабе адно. У цябе ёсць сябры? Ёсць. Колькі? Не лічыў, можа, тузін. Няхай тузін. Як вучняў у Хрыста. Дык будь гатовы, што 11 з іх цябе ці скарыстаюць, ці прададуць. Хрыста прадаў адзін. Так, адзін. І гэта неверагодная рэч у чалавечай гісторыі здрадаў. Фенаменальны вынік. Можна сказаць, сусветны рэкорд. Хоць ёсць яшчэ рэкорд абсалютны. Вось ты ў Індыю едзеш. Дык там Буду не прадаў ніхто. І не таму, што ён не хацеў быць Богам, а таму, што першымі ягонымі вучнямі былі звяры. Алень, лань, слон. Не помню, хто яшчэ. А звяры не прадаюць. Толькі людзі. Яцук казаў, як пропаведь чытаў. Гэты сакратар абкама мог быць святаром. Буда хоць і не хацеў, але Богам стаў, бо людзі Бога захацелі. Так, багі ёсць толькі таму, што іх хочуць людзі. Выходзіць, нават Бог не ведае, кім стане. А можа Бог людзей прадаць? У якім сэнсе? Ну, адступіцца ад іх, рукой махнуць, гарыце вы гарам у гіене вогненнай. Яцук кінуў каменьчык над дарогай так, як над вадой кідаюць, каб ён паскакаў. Але няўдала, каменьчык адразу адляцеў на ўзбочыну, і падобны да папа партыйны сакратар уздыхнуў. Дык ён і адступіўся, і мы гарым. Таму і дым над трубамі. Кіроўца, які ехаў за імі, дагнаў, паказаў на гадзіннік. Сеўшы ў машыну, Яцук выпіў яшчэ адну пігулку. Па дарозе маўчаў. Калі прыехалі ў аэрапорт, дзе іх машыну прапусцілі на ўзлётнае поле, і дзе Яцук, мусі быць, падумаўшы, што калі не кіроўца, дык Віктар іх размову можа Грачыну пераказаць, пачаў здаваць назад. Ты, зямляк, усё ж трымайся, Грачына. Брэжнеў хворы, зусім кепскі, яму нядоўга засталося, ад сілы паўгода. Ці можа год. Яго таму і угаварылі не рабіць ніякіх заяваў, каб з'езд не напружваць, каб не было размоў у партыі, што яго прыбралі. Бог прыбярэ, і ўсё нармальна. На ягонае месца, вядома, Андропаў меціць, але і ў Грачына шанс ёсць, а значыць і ў цябе. Скарыстайся ім. Адзін шанец ты ўжо правароніў, гэта другі, трэцяга можа не быць. А які быў першы? Такі самы, як і ў мяне. Выступ на з'ездзе. На ўвесь Савецкі Саюз, на ўвесь свет. Ну, пасядзеў бы, пакуль Брэжнеў жывы. Але яно таго варта. Такое варта жыцця. А цяпер табе трэба моцна думаць, як яго пражыць. І прапанова Грачына не горшы варыянт. Пры ўладзе больш магчымасцей зрабіць тое, пра што ты не сказаў. Так што глядзі. Хто вышэй стаіць, той далей бачыць. І развітваючыся, Яцук пляснуў Віктара па плячы. Калі у гіене вогненнай не згарыць.
Раздел 47. Кумец і няжыла з кругляцом спыніліся. Усе спыніліся і глядзелі, як Ганна, намачыўшы хусцінку, падала яе на крышку палу і як ён піў. Спачатку ротам ваду з хусцінкі выціскаючы, а потым, успомніўшы, што ў яго адна рука не прыбітая, рукой. Калі папіў, яго раптам заліхаманіла. Маці яму мокрай хусцінкай губы мачыла, твар выцірала, калі яго малога, невядома скуль і з чаго ўзяўшыся, гарачая ліхаманка біла. 2 тыдні амаль. Бацька думаў, што памрэ, ксяндза паклікаў. А маці нічога не думала. Ночы не сплючы, на грудях калыхала. І выкалыхала. Адна яна не здрадзіла яму, ні ў чым і ніколі, а ён яе ў агні кінуў. А мой ты гаротны, падляцела і злавіла хустачку, якую выпусціў ён, калі яго заліхаманіла спагада. Доўжо грахі сабе выдумляць, тут без цябе грэшных хапае. І кінула хусцінку ў твар Ганне. На, атруты нальюць, і яшчэ вады пададуць, каб запіць. Ганна нічога ёй не адказала. Церабіла хустачку. Раптам пабялела, хіснулася, але ўстаяла, не ўпала, і купала скрозь крыж, скрозь дрэва адчуў, як нешта моцна-моцна ударыла, спынілася і зноў забілася ў чалавеку за ягонай спінай. Сэрца. Малы маскварэцкі мост прайшлі моўчкі. Даўно мы тут не былі, прадыхнуў, калі ступілі на вялікі мост кумец, які дасюль маўчаў. Пад гэтым мостам нашы коні стаялі. Мы схавалі іх на ўсякі выпадак. Эх, якія коні! Помніш, няжыла? Помніш, круглец? Я і свайго гнядога, ястраба свайго помню, і помню вашых, ластаўку і сокала. Як смала чорную, і як снег белага. Ястраб! Раптам грукнуўшы тарцом свайго крыжа ў насціл моста, пагукаў кумец, і ў адказ яму ледзь чутна, быццам з далёкай далечыні, данеслася іржанне. Пачуўшы яго, віленскія пакутнікі спыніліся на хвіліну, няжыла сказаў: «Яны чакаюць нас», і ўсе рушылі далей. «Коней нам Альгерд падараваў», распавядаў, пакуль ішлі па вялікім мосце кумец. «Мы ў дружыне ягонай служылі. Яшчэ тады, калі ён княжыў у Віцебску і дапамагаў Смаленску ў бойках з Масквой. Потым замірыцца з ёй надумаў, паслаў нас на перамовы. З партрэтам ягоным, на якім стаяў ён з пададзенай для поціску рукой. Партрэт у залатой раме, роўна пуд золата. Князь Іван, які ў Маскве княжыў, раму залатую забраў, партрэт Альгердаў спаліў, а нас у цямніцу кінуў. І нас там катавалі, пакуль валадарыць у Маскве не стаў князь Сямён, які сказаў, што лепш сабак карміць, чым літоўскіх паганцаў, і загадаў зацкаваць сабакамі. Патрыярх зыркнуў на кумца.
Дык вы, выходзіць, не віленскія, а маскоўскія пакутнікі, святыя паганцы!» І плюнуў. «Тьфу! Нават спрачацца не хачу!» «А што спрэчваць?» — стомлена спытаў Сталін. «Тое, што нехта выдае сябе за сведку гісторыі, зусім не значыць, што ён кажа праўду. Гісторыя сведчыць, што найбольшыя хлусы якраз яе сведкі. Вось што могуць сказаць гэтыя святыя пакутнікі, якія ўкралі пуд золата?» «Мы не кралі!» — страсянуў крыжняжыла, а Сталін з'едліва здзівіўся. «Праўда? Праўда!» Сам ужо ўвесь страсянуўся, ледзь крыжня кінуўшы няжыла. Гэтак яго абурыла з'едлівае здзіўленне Сталіна. І не адзін Купала, пэўна, падумаў: колькі ні страсай паветра, нічога не дакажаш тым, хто хоча думаць, што ты ўкраў. Што могуць засведчыць людзі, якія забілі вас, Іван Дамінікавіч? Тое, што зрабілі гэта па загадзе? Забілі, бо загадаў крыважэрны. Ды так і было! У адзін голас выгукнулі, прыпыніўшыся Берыя з Мяркулавым. А Сталін зноў нібы здзівіўся. Няўжо? І зноўку Купалу падумалася, што гэтае з'едлівае «няўжо» нічым не пераб'еш. «Гэта даўняя завядзёнка», — гнуў сваё Сталін. «Дзеля свайго апраўдання выдумляць тырана. І чым ён страшней, тым лепш. Маўляў, мы не былі б такія, калі б не ён такі. Хоць насамрэч ён... Хоць я даў вам магчымасць быць такімі, якія вы ёсць. Вызваліў ад цяжкой і стамляючай неабходнасці быць іншымі. І за гэта вы мяне... Ура! Пакацілася з Краснай плошчы па брукаванцы Васільеўскага спуску. Ура! Ура! Па Васільеўскім спуску пад воклічы «Ура» рухалася насустрач ім такая шчыльная людская плынь, што нябожчыкі, выходзячы на плошчу, ледзьве працякалі скрозь яе, і няжыла з кумцом і кругляцом з цяжкасцю падаваліся за Кашкадамавым, які імкнуўся да маўзалея, да трыбуны, дзе стаялі, як звычайна на святы, хоць ніякага свята сёння не было, людзі ў капелюшах. Але віленскія пакутнікі не сталі таўчыся ў цеснаце, і як Кашкадамаў ні цягнуў, ні штурхаў іх улева да Крамля, павярнулі правей, падняўшыся з крыжам на адзінае, незанятае на ўсёй Краснай плошчы месца. Лобнае. Раздзел 48. Развітаўшыся з Яцуком, чалавекам, з якім невядома на якую перспектыву пазнаёміў яго Грачын, на грачынскую дачу Віктар не вярнуўся. Папрасіў кіроўцу падкінуць да электрычкі і паехаў у Маскву. Апроч як у кватэры Ганны, ад якой не меў ён ключа, начаваць яму ў Маскве не было дзе. Але ў яго быў ключ ад качагаркі ў падвале дома Герцена, узяты некалі на памяць пра літаратурны, якому дастаўся дом Герцена, інстытут.
Змяркалася. У вечаровым святле інстытуцкага двара сядзела на лаве каля флігеля жанчына. Віктар і ў прыцемках адразу пазнаў яе па постаці. Гэтак яна сядзела тут, на лаве каля флігеля, у якім жыла, калі ён вучыўся ў інстытуце. А калі скончыў, яна жыла ўжо ў іншым месцы. З Цвярскога бульвара перасяліўшыся на малую грузінскую вуліцу. Яна была ўся ў сабе. Гэтая непрыгнутая ні нялёгкім жыццём, ні няпростым часам жанчына, якой было пад 80, палову з якіх яна пражыла ў гэтым доме, і ёй тут было што ўспомніць. Болей, чым яму. Ён пазнаёміўся з ёй у першую восень 70-х гадоў. Двор быў засыпаны лістотай, дворнічыха падмятала яе каля ўваходу ў флігель, спыніла Віктара, калі ён бег, спазняючыся на лекцыі. Не ведаючы яшчэ, што ў гэтым інстытуце можна не толькі спазняцца на заняткі, але і не хадзіць на іх. Малады чалавек, вы ўмееце рамантаваць тэлевізары? Гэта была не дворнічыха. Віктару казалі, што ў флігелі гэтага дома жылі шмат якія, уключна з Мандельштамам і Платонавым, літаратурныя знакамітасці. І дасюль жыве ўдава Платонава. Але ён не падумаў, убачыўшы яе з мятлой, што гэта яна. Марыя Александраўна Кашынцава з графскага роду Шараметьевых. Рамантаваць тэлевізары Віктар умеў. Скончыў тэхнікум, дзе яго навучылі гэтаму. Але як яна гэта ўгадала? Па двары штодня прабягалі дзясяткі студэнтаў. Яны зайшлі ў двухпакаёвую з адгароджаным закутком, які называўся трэцім, зялёным, бо быў абклеены зялёнымі шпалерамі пакоем, дзе стаяў старэнькі тэлевізар. Марыя Александраўна змяла з яго пыл. Даўно не працуе. Я і не глядзела яго, але чаго ён так стаяць будзе? Калі ён зроблены, каб паказваць, няхай паказвае. Усе павінны рабіць сваё. Віктар зарабіў сваё. Тэлевізар стаў паказваць, а Марыя Александраўна, час ад часу запрашаючы Віктара на каву, стала расказваць пра тое, чаго нельга было ўбачыць у тэлевізары. Платонаў адну аповесць напісаў для аднаго, як ён казаў, чалавека. Толькі для аднаго, для Сталіна. І Сталін тую аповесць прачытаў. Хацеў пасадзіць аўтара, але гэта было банальна. Ён пасадзіў нашага сына, пасля адпусціў. Але сын захварэў на сухоты і ўжо дома памёр. Пакуль ён хварэў, бацька глядзеў за ім, не адыходзіў, так любіў. Падхапіў сынавы сухоты і памёр таксама. Ніколі і нічога не пішыце, Віктар, для аднаго чалавека. Матвеева чакаю, сказала Марыя Александраўна, калі ён падышоў да яе. Кран капае. Ведаеце, што самае жахлівае ў жыцці? Усю ноч не спаць, слухаючы, як капае кран, і разумець, што ты нічога з гэтым не можаш зрабіць. А кран як на галаву. Кап, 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 кап. Дзе гэты Матвеяў? Сына страціла, мужа пахавала, а самае жахлівае, калі ўночы капае кран. Матвеяў быў чалавекам, які прывёў некалі Віктара ў качагарку. Тут можна жыць асобна ад СССР. Ён не любіў СССР. Казаў, што па біялагічных законах такой краіны не мусіла быць. Кім ён быў? Хто яго ведае, кім ён быў, Матвеяў? Ясна, што антысаветчыкам. Але ж антысаветчык – гэта яшчэ не ўвесь чалавек. І не ўвесь чалавек біёлаг, хоць гледзячы на Матвеева, можна было падумаць, што біёлаг – гэта і ёсць увесь чалавек. За антысаветчыну яго пасадзілі ў псіхушку. Пасля выпусцілі, але ў біёлагі ўжо не бралі, і ён падаўся ў качагары. У дзённіках Платонава, якія дазволіла паглядзець Марыя Александраўна, Віктар прачытаў: «Чалавек сам сябе не ведае. Уведаць яго мусіць пісьменнік». І вось Віктар стаў пісьменнікам. Але ўведаць Матвеева не здолеў. Неяк сказаў яму пра гэта, Матвеяў развёў рукамі. «Значыць, ты пісьменнік так сабе,
А вось Кліментаў ведаў мяне ўсяго. Ён называў Платонава ягоным сапраўдным прозвішчам, не псеўданімам. Чаму? Бо лічыў яго сапраўдным чалавекам, сапраўдным пісьменнікам. Платонаў, калі жыў тут, час ад часу падмятаў двор каля свайго пад'езда, праз што займеў мянушку дворнік і прыдуманы пра яго літаратурны анекдот. Мацвеяў усім той анекдот расказваў, і толькі ў ім называў Платонава ягоным літаратурным псеўданімам, бо інакш анекдот было не зразумець. Бяжыць па зімовай Маскве хлопчык, які шкло ў акне пабіў, а яго даганяе дворнік. Ну чаму я жыву ў гэтым праклятым халодным горадзе, дзе за мной дворнікі ганяюцца? Думае задыханы хлопчык. Чаму б мне не жыць на якой-небудзь трапічнай выспе, не сядзець пад пальмамі на Кубе? А ў гэты час на Кубе пісьменнік Хемінгуэй сядзіць пад пальмай і, знемагаючы ад спёкі, разважае. Што я раблю ў гэтым трапічным пекле? Чаму я не ў Парыжы на Манпарнасе? Чаму не п'ю прахалоднае віно ў кавярні «Ла Клозері де Ліла», паблажліва слухаючы, што мне расказвае пра літаратуру пісьменнік-марксіст Жан-Поль Сартр? А тым часам на Манпарнасе ў кавярні «Ла Клозері де Ліла» сядзіць пісьменнік-марксіст Жан-Поль Сартр, п'е прахалоднае віно і думае: што я забыўся сярод гэтых буржуяў, у свеце, які не мае сэнсу, калі ёсць Масква, дзе пісьменнік Андрэй Платонаў стварае сапраўдную літаратуру. А ў гэты час дворнік Платонаў даганяе хлопчыка, які пабіў шкло, і думае: даганю, заб'ю. Ён быў сапраўдным, але жахлівым. То гаротна, то весела, успамінаючы жыццё, ускліквала Марыя Александраўна. Проста жахлівым, як і ўсе пісьменнікі. Час ад часу Марыя Александраўна падмятала, узяўшы гэтую звычку ў мужа, двор каля свайго пад'езда. Але дворнічыхай яе ніхто не называў. Усё жыццё яна таксама хацела быць пісьменніцай. Калі Платонава не стала, збіралася мемуары напісаць, ды нічога не напісала. «Бо графіня», – казаў Мацвею. «А што і дзе напісалі графіні? Графы напісалі, графіні не». Мой выпадак, – сказала Марыя Александраўна, знаёмячыся з Ганнай, пра якую яшчэ не ведала, што яна з роду Трубяцкіх. І Ганна не зразумела, а Віктар зразумеў, пра што яна. Незразумела толькі было, як яны, блакітна-кроўныя, адно адной распазнаюць. Жахлівага мужа Марыя Александраўна, падобна было, не кахала, а калі і кахала, дык не надта. Не казала пра гэта, але падобна было. А Мацвеева любіла. Я на 2 гады ўзрост змяніла, каб у рэвалюцыйны 905 нарадзіцца. Дзень народзінаў памяняла, каб з'явіцца на свет у дзень свята ўсіх працоўных. Мяне ідыёткай сацыялістычная рэвалюцыя зрабіла. А вы, Мацвеяў, адразу ідыётам-сацыялістам нарадзіліся. Як жа вас не любіць можна? Казала яна і падлівала яму лішні апалонік супу, падкладвала лішнюю лыжку кашы. Мацвеяў быў антысаветчыкам, але сацыялістам. Казаў: «Я за сапраўдную роўнасць». І ён не любіў буржуяў, не любіў блакітна-кроўных, але любіў графіню Марыю Александраўну. Дзе гэты чалавек? Узіралася яна ў прыцемкі. Яго ніколі няма, калі ён патрэбны. І заўсёды на месцы без патрэбы. Мацвеяў з'явіўся са скрыняй балгарскага віна «Гымза», якое неслі хлопец і маладзіца гадоў 20. На тое, што сам ён без нічога ідзе, а скрыню маладзіца цягне, Мацвеяў не зважаў. «Маня», – сказаў пра яе Мацвеяў, і больш не сказаў нічога. Хто такая Маня, Віктар не ведаў, а хлопца пазнаў, яго круча з ім знаёміў. Сяргей, сын намесніка старшыні КГБ Круглова, куратара культуры. Бацька, генерал, намеснік Андропава, змагаецца ў КГБ з антысаветчынай, а сын генерала, антысаветчыку Мацвееву, ў качагарку віно носіць. Савецкі Саюз. Усё п'еш, Мацвеяў.
скрушна спытала Марыя Александраўна. І моладзь спойваеш. Клімента ўпіў. Падаў Сяргею ключ, каб адчыніў дзверы ў качагарку Мацвеяў. Ён ва ўсім раўняўся на Платонава, толькі пісаць не ўмеў. Ключ быў не такі, як у Віктара. Мацвеяў памяняў замок, хоць не мяняў яго ад пары, калі яны разам качагарылі. Заходзь, калі захочаш. Кран пацёк. Паскардзілася Марыя Александраўна, а Мацвеяў рушыў у качагарку. Пакуль не вып'ю, няхай цячэ. Ці ў двары пачакайце, ці ў нас. А ў вас не капае? Паднялася з лавы, бо ўжо сцямнела Марыя Александраўна, і Мацвеяў падаў ёй руку. У нас няма вады, толькі агонь. У качагарцы ўсё было, як было. Адно, што печ не гарэла. Мацвеяў расчыніў дверцу топкі. Зараз распалім. Дык цёпла ж тут. Хутчэй праспявала, чым сказала Маня, а Мацвеяў кінуў у печ распалку. Не для цяпла, для красы. Яна тут і стаіць, для красы. Ніхто ўжо яе не паліць. Я дворнік, а не качагар. Толькі жыву ў качагарцы. Хоць гэта няправільна. У качагарцы павінны жыць качагары, як у Балгарыі болгары. Узяў ён бутэльку гымзы са скрыні і спытаў: Маня, а ў Савецкім Саюзе хто жыве? Ідыёты. Праспявала Маня. І яшчэ камуністы. А камуністы не ідыёты? Адкаркаваўшы бутэльку, пачаў разліваць віно па шклянках Мацвеяў. Нядаўна нават з'езд ідыётаў быў. І некаторыя ідыёты там выступалі. Вось чаму ён ключ памяняў. Характар у Мацвеева быў не цукар. Ён казаў: мы не ядзім цукар, каб стварыць сацыялізм. Але не казаў, што гэта не ягоныя словы, а Платонава. Вы з ідыётамі вып'еце? Нахіліўся Мацвеяў, наліваючы да Марыі Александраўны. І калі тая адмовілася, Маня ўзяла яе шклянку. Я таксама, Марыя Александраўна. Я вып'ю з ідыётамі, бо няма болей з кім. Выпілі. У печы разгараўся агонь. Водбліскі ягоныя мільгалі ў стомленых, прыгаслых вачах Марыі Александраўны, у засяроджаных, утаропленых у агонь вачах Мацвеева, прабягалі пазаўсёды насцярожаным, быццам паўсюль за ім назірае ягоны бацька твары Сяргея. Бліскалі ў ясных вачах Мані. Як непадобныя былі гэтыя людзі-качагаркі да тых людзей, з якімі сядзеў ён за сталом паўдня таму на ўрадавай дачы. Так непадобныя, нібы яны з іншага свету. Віктар перасеў з грачынскай машыны ў электрычку, бо вырашыў вярнуцца з чужога свету ў свой, у сваю качагарку. Хто толькі не сядзеў тут, гледзячы ў агонь. І Платонаў з Мандельштамам, і Круча са Шклярам, і Барада з Каралевічам. Ягоныя людзі. Адны сыходзілі, прыходзілі іншыя. Качагарка перастала быць качагаркай, але агонь гарэў. А Мацвеяў наліваў і наліваў. Подласць уваходзіць у склад сяброўства, раптам сказаў ён, наліваючы, і Марыя Александраўна ўстрапянулася. Вы ўжо выпілі, Мацвеяў? Яшчэ не. А словы не дагаворваеце, нібы выпілі. Платонаў пісаў: подласць уваходзіць у склад сяброўства, калі сябруеш з нягоднікам. Мацвеяў кіўнуў. Подласць уваходзіць у склад сяброўства, калі сябруеш з нягоднікам. Але яна і так уваходзіць у склад сяброўства, бо ўваходзіць у склад усяго. Ён сказаў гэта неяк подла. Так нібы прамовіў ісціну. І ўсе прамаўчалі, нібы згадзіліся з ім. Усе, апроч Мані. Няпраўда. Прапяяла Маня. Я ведаю рэчы, у якіх подласці няма. Няўжо? Здзівіўся Мацвеяў. Напрыклад? Каханне. Чаму? Бо ты вершы пра яго пішаш? Паэтэса. Хто яшчэ папрэцца са скрыняй віна ў качагарку? Але пішаш ты, Маня, пра здраду, а не пра каханне.
бо ўсё яно ў здрадах. Ці здрада не подласць? Вы як мяркуеце, Марыя Александраўна? Незразумела было, у якой Марыі Александраўны ён гэта спытаў. Старэйшая сказала: Вы сацыяліст і п'янтос, сацыяліст і цынік, Матвеяў. а малодшая падсунулася бліжэй да старэйшай. Вось мы з Сяргеем. Ён кажа, што кахае, а я не ведаю. Не ведаю, ці кахаю, бо што такое каханне, не ведаю. Хоць сапраўды ўсе вершы пра яго пішу. А вы ведаеце, што яно такое? Было яно ў вас? Даўным-даўно, калі ў качагарцы яшчэ жылі качагары, пра тое самае спытала Марыю Александраўну Ганна. І тая сказала: Каханне — гэта калі тваё жыццё не ў табе, а ў іншым чалавеку. У мяне такога не было. Цяпер Марыя Александраўна прамаўчала. Апошнімі гадамі яе ўсё часцей распытвалі пра мужа, пра іх адносіны, і яна стала думаць, што кахала яго. Не прамаўчаў Матвеяў. Каханне — гэта секс у качагарцы. Секс у качагарцы і больш нічога. Наліў ён Мані. Ты хіба не па гэта прыйшла? Маня не стала яму адказваць. А Сяргей ускочыў, пачырванеўшы, ён яшчэ ўмеў чырванець. Не па гэта. У нас ёсць дзе гэтым заняцца. А сюды яна прыйшла вершы пачытаць. Дык няхай чытае, а не балбоча. Ці не хоча, тады я пачытаю. Матвеяў падняўся, падкінуў вугалю ў печ, якая ўздыхнула дымам. Адзін паэт нядаўна напісаў: «Плыві, страна, эпохі ледакол». А гадоў 10 таму пісаў зусім іншае. І вось тут, стоячы каля печы, чытаў. Паэму пра кацельную чытаў. Пра краіну Матвеевых, присвечаную мне, Матвееву. Соринки света вылетают в ночь из той трубы, в кой дьявол обитает, фабричную котельную питает, где молча мы, к чему слова толочь, сидим с Матвеевым. А под столом бутылка. Матвеев чешет шею у затылка, в глазах вопрос. В углу стоит мешок, а в нем директор фабрики Нечаев, на части расчлененный. Не скучаем в котельной мы. Матвеев, корешок, приятель давний, он меня устроил в котельную. И вдруг заходят трое с директором в мешке. Вот это да! Сожгите, говорят, чтоб без следа. Что ж, сжечь так сжечь. Об этом разве речь? О жизни и о смерти речь. Речь о том, чего и сколько в мире стоит. Бутылка, нас спросили, вас устроит? Таков тариф в России. Все бутылка. Хоть жизнь, хоть смерть. Но из мешка в опилках, Нечаева частями доставая, Матвеев торг затеял. Нет, такая цена неадекватна. Здесь 4 неравных части. Вот кабы равны они все были. Мне весьма странны его суждения показались в мире неравенства. Но был неумолим и тверд Матвеев. В результате с ним те трое обошлись неадекватно. Хоть били, правда, крайне аккуратно, чтоб сохранилась в нем дееспособность. А впрочем, эта мелкая подробность — мазок на вечном фоне бытия, которое Матвеев, как и я, осмысливал в фабричной кочегарке. Он оказался все-таки в приварке, поскольку удалился зуб больной. «Как быть нам?» — рассуждал он сам с собой. А я никак не мог понять затеи. Убили, но зачем же расчленять? «Ты слишком молод», — отвечал Матвеев, — «чтобы такие вещи понимать. Поймешь, когда умрешь и станешь старше». «Матвеев», — я спросил, — «ты что сказал?» Гудело в топке, и прекрасен, страшен Матвеев встал. Огонь в глазах сверкал, когда открыл он дверцу топки настежь. «Смотри!» — вскричал. «Отверстие каково!
Как целиком ты всунул бы его? Вот и разъяли на 4 части». «Как просто!» — удивился я. Дымил Махрой Матвеев в топку. Не дебил, учитель, гуру, человек со страстью, с огнем в глазах. «А член где?» — я спросил, поскольку эту часть не находил на грубо расчлененной нижней части. Матвеев, докурив, вздохнул. «Несчастье случиться может даже с мертвецом». «Конец приличней, если он с концом», — заметил я, не понимая все же. «Зачем все части быть должны равны?» Матвеев отвечал, что я, похоже, не понимаю сущности страны, в которой обитаю, и людей, всесущих в ней, принесших это тело, еще недавно полное идей, недавно расчлененных. «Наше дело, — сказал я, — кочегарское, спалить то, что имеем». «Это мы умеем», — с глубокой грустью отвечал Матвеев. «Но тело нужно точно поделить на абсолютно равные куски». «Мы что с тобой, Матвеев, мясники?» — спросил я грубо. «Или кочегары?» «Вот только нету подходящей тары», — оглядывал Матвеев по углам всю кочегарку, мне не отвечая никак на грубость. «Грязь везде какая!» — он восклицал. «Так почему же нам не стыдно, а? Ответь мне!» Я на это не находил разумного ответа. Ну, грязь и грязь. В России родилась сначала грязь, потом все остальное, — вспылил Матвеев. В голосе стальное прорезалось. Казалось, вот сейчас поднимет он над кочегаркой знамя борьбы. Но нет, не поднял. Ведь за нами история, империя, цари. Он забубнил по всей котельной шаря, найдя в одном углу воздушный шарик, в другом — портрет недавнего вождя. Вот так же и во всей стране гвоздя, шурупа, гайки днем с огнем не сыщешь, лишь пыль идей. Вдруг свист раздался. «Свищешь?» — спросил Матвеев. «Деньги просвистишь». «Да это из мешка», — сказал я. «Ишь!» Матвеев взял мешок. Пустой, казалось. Не все достали, кое-что осталось, и вытряхнул Матвеев на пол член. «Во времена великих перемен!» Член заорал, не поднимаясь, лежа. Матвеев удивился. «Ну и рожа!» «Не оскорблять!» — пытался член привстать, вниз головой болтаясь. «Вашу мать! Я плоть от плоти русского народа, почетный член директора завода, я член ЦК, член ВЦСПС!» Матвеев сплюнул. «Ишь, куда залез?» «Молчать! Моя фамилия Нечаев!» — ярился член, взбухая. «Я не чаю в Нечаеве души», — глумился всласть над ним Матвеев. «Но, как понимаю, ты мелкая нечаевская часть». «Не тыкать мне!» — член заорал, вставая, в задумчивость Матвеева вводя. «Пусть даже он с повадками вождя», — чесал башку Матвеев, «но какая неведомая сила подняла обрубок сей, лишенный кровотока? Когда б еще здесь женщина была, и то, наверное, мало было б толка. И он и без нее. Подобные дела исследовать бы надо, и подробно. Давай мы упакуем и пошлем его в ЦК». «Да как-то неудобно», — я возразил Матвееву, но в нем уже огнем идея запылала, и понял я, ее не погасить. «А с остальным, — спросил я, — как нам быть?» Но остальное все, что стало гнить, Матвеева не интересовало. «Сходи, — сказал, — на почту и пошли». И я сходил, послал.
Остатки мы сожгли и сели к телевизору глазея. Там был парад, трибуна мавзолея, и на трибуне в шляпе и плаще наш член стоял. Что странно вообще, конечно, было, но не удивило Матвеева никак. Вот торжество идей, его идея наша воскресила. Смотри, наш член стоит среди вождей, и слушай, как толково выступает, и как народ трепещет и внимает. Народ внимал, но так, как будто знал, кто перед ним стоял и кто вещал. Какой талант, какой гигант, мыслитель, всех кочегаров всей страны хранитель, торжествовал Матвеев, доставая из-под стола бутылку. Мать честная, те трое возвратились, да чего ж на нашего Нечаева похож? Вы что, его, ребята, не сожгли? Сожгли, сказал Матвеев, что смогли. Сгорела только плоть, а дух витает. Гляди-ка, гости сели, как бывает, как вырос он, как гриб после дождя. Плясал огонь, горела печь гудя, и, молча глядя вглубь телеэкрана, мы подняли граненые стаканы за нового советского вождя. «Браво!» пачулася з дзвярэй, у якіх стаялі Ганна з Кручам. «Брава!» падышоў і абняў Матвеева Круча. «Табе на стадыёнах чытаць трэба, а ты ў качагарках». Антысаветчык Матвеев вызваліўся з абдымкаў савецкага паэта Кручы. Сеў, наліў, сказаў, выпіўшы: «Подласць уваходзіць у склад сяброўства. Учора я паэму перадрукаваў, а рукапіс, які пакінуў аўтару гэтай качагарцы, даслаў гэбістам на Лубянку, каб там ведалі, хто ім пра ледакол напісаў». Раздел 49. На лобным месцы, якое аказалася чамусьці не каменнае, а як некалі да часоў Грознага драўлянае, і мясцілася не бліз Пакроўскага сабора, а бліжэй да гума, насупраць увахода ў маўзалей, крыж пад націскам Берыі і Мяркулава паставілі так, што Сталін глядзеў на сенацкую вежу з маўзалеем перад ёй, а купала на гум, у шырокім шкле аднаго з вокнаў якога адбівалася плошча, і можна было бачыць і тое, што адбывалася на ёй, і тое, што ў гуме, дзе некалі ў камісійнай краме каля фантана, у якой прадаваліся канфіскаваныя рэчы ворагаў народа, купала купіў амерыканскі з залацістай трубой тэлескоп. Гэта было ў дзень, калі яму ўручалі сталінскую прэмію. Тэлескоп быў ягонай марай. Упершыню ён глянуў у яго, калі вучыўся ў Пецярбургу, і чалавек па імені Арыстарх, з якім яны пазнаёміліся ў бадзяжным сабаку, зацягнуў яго ноччу з кавярні паэтаў на Пулкаўскую гару, дзе ў штатным раскладзе галоўнай астранамічнай абсерваторыі Арыстарх значыўся ад'юнкт астраномам. Яны прабылі там каля 30 хвілін, а потым каля 30 гадоў купала марыў займець не маленькую школьную прыладу, якая называлася тэлескопам, а сапраўдны тэлескоп, які і ўбачыў у антыкварнай краме гума.
Не гэтакі вялікі, вядома, як пулкаўскі, але той жа фірмы. Алван Кларк энд Сонс. У гандляра, які прадаваў тэлескоп, Купала спытаў, ці можна будзе купіць яго сёння пазней або заўтра, на што той гандляр, на галаве якога быў лётны шлем з чырвонай зоркай, сказаў, што так, можна, але лепей тое, што хочаш мець, браць адразу, бо пазней забраць можа нехта іншы. Вось ён, напрыклад, калі захацеў лётны шлем займець, дык узяў адразу і цяпер ніколі не здымае, нават спіць у ім. Я вам зніжку зраблю, мітусліва, убачыўшы, што Купала вагаецца, ці купляць яму рэч, з якой не надта зручна цягнуцца ў Крэмль, стаў казаць гандляр. За кніжку. У вас жа ёсць ваша кніжка? Кніга ў Купалы была, тая, за якую далі яму прэмію. Надпісаная Сталіну, якому збіраўся ён, калі надарыцца такая магчымасць яе падараваць. Але скуль гандляр ведаў, што кніга ёсць, што чалавек, які купляе ў яго тэлескоп, нешта піша. Гандляр падсунуў тэлескоп бліжэй да Купалы. Зараз усе пішуць, хто што, і абы каму надпісваюць. Так што можаце надпісаць, коротка хіхікнуў ён, сцягнуўшы шлем з галавы і бліснуўшы голым чэрапам. Чорту лысаму! Ён бліснуў не толькі голым чэрапам, бліснуў рознакаляровымі, адно з якіх было зялёнае, а другое карычневае вачыма. Мастакі такія вочы не чысцікам малююць. І Купала, заўважыўшы гэта, падумаў, што калі ўжо амаль пражыў жыццё без тэлескопа, дык можна і дажыць без яго. Падумаўшы так, падзякаваў і хацеў пайсці, нават ступіў некалькі крокаў, але чымсьці, нейкай гульнёй, у якую гуляла ягонае зялёнае вока з карычневым, гандляр гэты прыцягваў, і ўжо адышоўшы, Купала вярнуўся, дастаў кнігу з наўмысна падшытай дзеля таго, каб кнігі ў ёй насіць кішэні пінжака, і сказаў нерашуча, як кажуць, калі не ведаюць, у якую гульню уступаюць. Кніга ёсць, але яна надпісаная. Не закрэсліваць жа і не надпісваць нанова. На што той лысы крамнік з чырвонай зоркай на шлеме, лётчык той параіў. Вы закрэсліце толькі таварышу Сталіну і надпішыце вышэй вот тут пад назвай «Чорту лысаму». Дарэчы, ад сэрца, вельмі ўдалая назва для надпісаў. А найвялікшаму правадыру ўсіх часоў і народаў няхай застаецца, гэтак жа коротка хіхікнуў лётчык, і калі Купала праз хіхіканне ягонае зноўку завагаўся, лётчык дастаў з-за вуха самапіску. Вось, з залатым пяром. Але каштоўнасць не ў золаце. Каштоўнасць увогуле не ў золаце, а ў тым, што з яго зроблена. Гэтая самапіска апраўдвае сваю назву. Сама піша. Вось глядзіце, скрэсліваем таварышу Сталіну, я проста трымаю яе ў руцэ, а яна скрэслівае, піша. Вашым почеркам. Чорту лысаму. Бачыце? Яна можа і вершы пісаць. У вас жа апошнім часам праблема з вершамі, і подпіс ваш можа паставіць, але падпісацца лепш вам самому. Дарэчы, чаму вы не падпісаліся? Паасцерагліся? Падумалі, хто я такі, каб нешта падпісваць таварышу Сталіну? Але ж чорту лысаму падпісаць можна, падаў той лётчык, штукар той, ці хто ён там быў, самапіску, якая бліснула залатым пяром, і як толькі Купала ўзяў яе ў рукі, адразу адчуў напаўзабыты, дрыготка ўзнёслы, ні з чым не параўнальны стан,
у які ці то ты ўваходзіш, ці стан той уваходзіць у цябе, калі невядома як і дзе узнікаюць вершы, якія трэба толькі паспець запісаць, і тая залатапёрая самапіска ледзьве ўжо за яго не распісалася, але нешта ў надпісе «Чорту лысаму, найвялікшаму правадыру ўсіх часоў і народаў» прачытвалася небяспечнае. Таму Купала спытаў: «А нічога, што з наступнай старонкі пачынаецца раздзел аб Сталіне Сейбіту?» І лётчык, нібы спалохаўшыся, што ён перадумае, увогуле кнігу забярэ, выхапіў яе з-пад ягоных рук. «Нічога, можна і без подпісу. Подпіс іншым разам, а тэлескоп, як і абяцаў, са зніжкай. 50%. І паглядзеў хітра. «Сталін вам, Іван Дамінікавіч, хоць ён і Сейбіт, такую зніжку не дасць». А калі ўжо Купала выходзіў, гандляр той, лётчык той раптам гэтак лёгка, нібы пра надвор'е ці здароўе пацікавіўся: «А праўду кажуць, што вы ненавідзіце Сталіна, і вершы пра яго, пра партыю, пра савецкую ўладу наўмысна пішаце кепска, і што на вас праз гэта нават данос напісалі?» Ён зворганаў, паламанымі іголкамі закалола ў жываце. Там, дзе ўзрэзаў ён жывот пасля допыту ў ДПУ. Як я адразу не здагадаўся, што ён зворганаў. Інакш скуль яму ведаць пра данос? Ён справакаваў мяне. І што цяпер? Зараз арыштуюць. Потым? Ды за кнігу, надпісаную таварышу Сталіну, перанадпісаную чорту лысаму? Панічна закруцілася ў галаве, а гандляр, расчыняючы перад ім дзверы крамы, шапнуў на вуха сухімі і гарачымі, нібы распаленымі губамі: «Не бойцеся, ніхто вас не арыштуе. Вас заб'юць». Выйшаўшы на Красную плошчу, Купала дастаў папяросы, закурыў, хоць звычайна не паліў на вуліцы, і доўга стаяў, сунімаючы дрыжыкі ў нагах. Калі здолеў ісці далей, азірнуўся на гум. У акне над крамай, дзе ён купіў тэлескоп, стаяў і курыў Берыя. Дзіўна, што ў той краме ўвогуле нешта прадавалася, бо гум тады не працаваў. Сталін загадаў выселіць гандляроў з Краснай плошчы. І ў будынку, які займаў цэлы квартал Кітай-горада, размясціліся розныя камітэты ды камісарыяты. Быў там і асобны кабінет Берыі, з якога той назіраў, як Купала ішоў па Краснай плошчы з залацістым тэлескопам, і як ён, убачыўшы наркама ўнутраных спраў, скамянеў. Ну ўсё, зараз лётчык прынясе яму кнігу, і ўсё. А Берыя неяк так паківаў галавой, што не зразумець было, усё ці яшчэ не ўсё, і Купала стаяў каменна, як помнік сярод плошчы, пакуль гаспадар кабінета, бліснуўшы шкельцамі пенснэ, не адышоў ад акна. Цяпер у тым акне адбіваўся Бог. Купала ніколі не бачыў Бога, але пазнаў яго. Ён быў такім, якім калісьці прымроіўся, уявіўся маленькаму Купалу на стозе каля Вячы, над скошанай лугавінай, у начных нябёсах над прудзішчамі. Цяпер Божы твар наплываў, набліжаўся, усміхаўся ва ўсе нябёсы над Краснай плошчай, дзе на трыбуне маўзалея стаялі кіраўнікі партыі і ўрада ў шэрых гарнітурах і капелюшах, адзін з якіх, найкруглейшы з усіх, глядзеў у залатисты телескоп. «Люблю грозу в конце июня, когда в Москве идет парад,
и хмуро мокнет на трибуне правительственный аппарат. Згадаліся нечыя нібы жартаўлівыя вершы, але якая нагода для параду ў канцы чэрвеня? Ніякай. І тым не менш, Красная плошча была запоўненая дэманстрантамі, а за гістарычным музеем стаялі гатовыя да маршу вайскоўцы. Тэлескоп, у які глядзеў з трыбуны маўзалея найкруглейшы з усіх кіраўнік партыі і ўрада, забралі ў купалы на ўваходзе ў Крэмль, калі ён ішоў на прэмію. Прычапіліся. Што ў вас? Быццам не бачылі, што не рушніца. І забралі. Сказалі, што трэба праверыць, бо амерыканскі. Маўляў, ці мала што? І ўвогуле, адкуль ён у вас? Як вы маглі яго ў гуме купіць, калі ў гуме нічога не прадаюць? Дык ён аддаў ім тэлескоп і не спытаў пра яго, выходзячы з прэміяй. Хоць пра прэмію так не марыў, як пра тэлескоп. Пра тое, што яму прысудзілі сталінскую прэмію, ён дазнаўся ў Грузіі, у Цхалтуба, дзе адзначыў гэта заліко. Сны чароўнае будзіла, ты, грузінка. А пасля на выставе ў той жа Грузіі карціну ўбачыў, на якой Сталін стаіць на гары, і як пад карцінай напісана было «Глядзіць у будучыню». У амерыканскі тэлескоп, са зніжкай куплены ў краме, дзе прадавалася маёмасць ворагаў народа. Гісторыю гэтую ён распавёў аднойчы Ганне, якая так зірнула на яго, нібы ён прамяняў мару на прэмію. Яна не сказала, што ён прамяняў мару на прэмію, але гэтак на яго зірнула. Ён таксама не сказаў, што так яно і ёсць, і цяпер Ганна стаяла ў ягоных нагах, каля ягонага крыжа, церабіла хусцінку і ўсё пыталася, ці не хоча ён піць. Піць яму не хацелася. Не хацелася яе чуць, але яна ўсё пыталася. Тады яна таксама пыталася. Прычапілася, хто на цябе данос напісаў? Нібыта такое можна ведаць, хіба што здагадвацца. Яны ўтрох прыйшлі да яго ў госці. Маладыя, акрыленыя такія. Арляняты. Гэй, узвейце сваім крыллем. Арляняты, буйна, бурна. Хто б мог падумаць? Калі застольнічалі, адзін з іх паглядзеў яму ў вочы, дзіўна так зірнуў, дробна-дробна міргаючы, а праўду кажуць, што вы ненавідзіце Сталіна і вершы пра яго, пра партыю, пра савецкую ўладу наўмысна пішаце кепска. Гэта было недзе праз паўгода пасля таго, як яго на допыт у ДПУ выклікалі. І паўгода ў доме ягоным не было гасцей, нават запрошаных. Ён глядзеў на хлопца, які пра Сталіна спытаў, разумеючы, што пытанне ягонае лепш не пачуць. Але пачуў, бо арляняты. І таму, што арляняты, адказаў. І вось цяпер з тым, каго ненавідзеў, ён на адным крыжы. Хто б мог падумаць, адарваўся ад тэлескопа і ступіў да мікрафона, зняўшы капялюш і выцершы лысіну, кіраўнік партыі і ўрада з прозвішчам Хрушчоў, які па смерці Сталіна заняў ягонае месца. Вунь, як высока лятаюць савецкія сокалы, нават у тэлескоп не відаць, вышэй за Бога! Стукнуў ён кулаком па гранітнай трыбуне. А яны там, за акіянам, страшным судом нас палохаць будуць. І пагразіў кулаком, мусі быць, за акіян. Мы вам покажем.
Страшны суд. Тыя, хто кіраваў краінай, у якой пражыў Купала жыццё, глядзелі ў будучыню ў ягоны тэлескоп. Але не ягонымі вачыма. Будучыня, у якую глядзяць не тваімі вачыма, не твая. Слава советским военно-паветраным силам, надейным оборонцам паветраных рубяжоў нашай радзімы! Ура! Разнёсся над плошчай голас дыктара, і калі плошча адраўла ў адказ «Ура! Ура! Ура!», над ёй як бы ніадкуль, а таму асабліва вусцішна прагучала: «Што ж, страшны суд, дык страшны суд. Некалі, недзе трэба пачынаць». Купалу здалося, што недзе, некалі ён чуў гэты голас. Калі і дзе? «Господі, і ўсе святыя твае!» укленчыў і перахрысціўся патрыярх Ціхан, і ўсе нябожчыкі, пачуўшы пра страшны суд, сцішыліся, сцяліся, а жывыя, як скакалі і спявалі, так і доўжылі свае скокі і спевы, галёкаючы ў адказ на ўсё, што чулі ад дыктара: «Ура! Ура! Ура!», з чаго вынікала, што мёртвыя чуюць жывых, а жывыя мёртвых не чуюць. Яны чуюць толькі саміх сябе. І Купала падумаў, што гэта ці не найпершая з прычын, па якіх свет такі, які ён ёсць, а не іншы. «Так», – працягнуў Сталін, закінуўшы галаву ў неба над крамлёўскімі вежамі. «Я ж казаў, што могуць яшчэ і павесіць. А ўявіце, што было б, калі б жывыя чулі мёртвых?» А што было б? У адным з вокнаў ГУМа, у краме, дзе прадаваўся абутак, жанчына гадоў 40 прымярала і прымярала туфлі, белыя і чырвоныя, сінія, зялёныя, жоўтыя. Крамніца ўжо гару абутку ёй нацягала, і калі пайшла па новую пару, жанчына хуценька засунула белыя туфлі, якія прымярала раней, у сваю торбу. «Калі б жывыя чулі мёртвых, можна было б», – пачаў Купала, а Сталін перапыніў. «Што можна было б? Сказаць ім, што нельга красці? Дык пра гэта даўно сказана. Вунь тымі, што паселі на даху маўзалея. Бачыце?» Угледзеўшыся ў люстэрка акна, у якім адбівалася плошча, Купала ўбачыў, што на самым версе пяціўступнай піраміды маўзалея, на даху порціка з каланадай, паселі ў застоллі дзіўныя людзі ў дзіўных каляровых апратках, над галовамі якіх пасвечвалі німбы, спачатку прынятыя Купалам за капелюшы. Падобна было, што гэта сапраўды святыя, і нагадвала гэтае застолле тайную вячэру з Хрыстом, які сядзеў у цэнтры стала, і распазнаць якога можна было па крыжападобным німбе над ім. Ніжэй, у порціку, мільгалі паміж калонамі яшчэ нейкія постаці з німбамі і без, а ў цэнтральным праёме калон стаяў у лётным шлеме з чырвонай зоркай кур'ер з Крамля, гандляр з камісійнай крамы ГУМа, якому надпісаў Купала кнігу, за што той са зніжкай прадаў яму тэлескоп. Справа ад яго адзін чалавек, вялізны, з сівізной і сукрыстай барадой,
вісеў галавой уніз на крыжы. Другі злева быў без галавы, толькі німб свяціўся над шыяй, па чым можна было меркаваць, што гэта апосталы Пётр і Павел. Першага з якіх рымляне раскрыжавалі ўніз галавой, а другому галаву адсеклі. Лётчык у шлеме выглядаў паміж імі дзіўна. І як і чаму апынуўся ён у гэтай святой кампаніі, хто яго ведае? Хіба толькі ён не быў лётчыкам. А ў такім разе, кім ён быў? Можна было спытаць Кашкадамова па дарозе да Крамля, хто той разнавокі, які падыходзіў да яго каля Данскога манастыра, але сярод усіх мёртвых і жывых, якія былі навокал, найменш хацелася Купалу гаварыць з колішнім старшынёй таварыства аматараў крэмацыі. На ўсіх 5 уступах піраміды маўзалея тоўпіліся, невядома як паўзбіраўшыся туды, жывыя і нябожчыкі, свае і чужыя, цывільныя і вайскоўцы, нехта з якіх глядзеў у неба і маліўся, нехта, склаўшы далоні, стаяў на каленях і маўчаў, нехта плакаў, нехта з нейкім абдымаўся, цалаваўся, нехта біўся галавой аб граніт. І ўсё гэта разам з натоўпам перад маўзалеем на тле сенацкай вежы і будыніны Вярхоўнага Савета выглядала нейкай вар'яцкай тэатральнай дзеяй, грандыёзнай масоўкай з дэкарацыямі для кіно, але нідзе не відаць было ні сцэнарыста, ні рэжысёра, ніякай фота ці кінатэхнікі, калі не лічыць такой тэхнікай залацісты тэлескоп, у які, задзіраючы галовы і прытрымліваючы, каб не зваліліся капелюшы, адзін за адным глядзелі з трыбуны ў неба кіраўнікі партыі і ўрада, паміж якімі дзіўна, як гандляр з камісійнай крамы, паміж святымі Пятром і Паўлам выглядаў Кашкадамаў, які невядома як, але ўсё ж прабраўся на ўрадавую трыбуну. Што спачатку? Гучна на ўсю плошчу спытаў раптам гандляр з камісійнай крамы, той чалавек у шлеме, якога Купала празваў лётчыкам, і які, калі меркаваць па ягоным голасе і паставе, якраз і мог быць ці сцэнарыстам, ці рэжысёрам. Суд ці цуд? І калі плошча, імгнення не прамарудзіўшы, выгукнула «Цуд!», той чалавек у шлеме, лётчык той, сказаў: «Тады верш Купалы, прачытайце, Іосіф Вісарыёнавіч, па беларускім бітым шляху, б'ючы ў кайданавы званы. Вы ж гэта любіце? Ці стаім мы перад будучыняй нашай і ўсё варожым, сочым ейны ход?» Незадаволена прагула плошча, і Сталін буркнуў: «Народ не хоча». На што лётчык спытаў даволі з'едліва: «Хіба вы заўсёды рабілі тое, чаго хацеў народ?» А нехта на даху порціка ціха сказаў: «Тады я прачытаю». Памаўчаў, чакаючы, пакуль скоціцца з плошчы гул, і пачаў: «Стаім мы перад будучыняй нашай, і ўсё варожым, сочым ейны ход. Ці ўскрэснем мы з душой, упаўшай, звяўшай, каб выйсці ў свет, як нейкі здольны род?» А лётчык, перапытаўшы: «Вы хацелі цуд?»
націснуў зорку на шлеме. Калі ласка. І з маўзалея, цягнучы крыж на плячах, выйшаў Ленін. Сягоння мы жывём, і ўдзень мы блудзім, пад маскай асляпляючаю нас, і што сказаць самім сабе і людзям, не ведаем, не можам, хоць і час. Заціснуты, задушаны, як мышы, пад жорсткім венікам з усіх бакоў, шукаем, як сляпыя, не згубіўшы таго свайго, што наша ад вякоў. Чулася далей з даху порціка, і пад гэтыя словы Ленін пасунуўся да магіл каля крамлёўскай сцяны, а ўслед за ім, ускінуўшы на плячо карабіны, на канцы якіх бліснулі не штыкі, а лёзы сапёрных лапатак, рушылі, чаканячы крок вартавыя, што стаялі пры ўваходзе ў маўзалей. Убачыўшы вольнае месца злева ад першай магілы, Ленін спыніўся, агледзеўся і, застаўшыся задаволеным выбраным месцам, кіўнуў вартавым, якія, казырнуўшы яму, сталі капаць. Пакрыўленыя колісь нашы душы, дагэтуль выпрастаць не ў моцы яшчэ. Снуёмся ў думках зводных затануўшы, а штось і мучыць і пячэ. Цябе чакаем, будучыні нейкай, што прыйдзеш, недзе ўсіх нас павядзеш, і гінем марна пад чужой апекай, адбіўшыся ад родных вехаў, меж. Рытмічна, нібы пад музыку, гучалі вершы, і вартавыя капалі, быццам танцавалі, нібы магілы капаць іх у балетнай школе вучылі, з усялякімі там антраша і кабрыволямі, толькі сталёвыя лапаткі ды хромавыя боты бліскалі. А хтось далёкі, ці хтось, можа, блізкі, засеў за наш бяседны, сытны стол і кідае, як з ласкі нам агрызкі, а мы к зямлі з падзякай гнёмся ў пол. Нявольніцтва і жабрацтва так нас з'ела, і так нам высмактала з сэрца сок, што над у вочы глянуць, плюнуць смела не смеем. Стоптаныя на пясок плыло з вышыні, з неба да магілы, якая на дзіва хутка проста на вачах глыбела, і пакуль ад брамы спаскай вежы дайшла да маўзалея змена ганаровай варты, развадны якой проста застыў у здзіўленні, убачыўшы, што месцы вартавых каля ўваходу ў маўзалей пустыя, магіла была гатовая. Там чутна Беларусь, там незалежнасць, а там паўстань пракляццем. Ну а мы ў страху, дум крутня, разбежнасць, без толку крыллем хлопаем, як тьмы. О так, як тьмы, як спуджаны вароны, і слухаем, і нюхаем тут, там, які павеяў ветер на загоны, заходні, усходні, ці ад нас, ці к нам, аграбленыя з гонару і кашулі, з свайго прыпыну, выгнаныя вон. Мы дзякуем, што торбы апранулі на нас ды з нашых нітак валакон. З кійком жабрачым так мы, паўналеткі, брыдзём, паўзём у свет, скрозь не ў папад, і прысягаем, клічам Бога ў сведкі,
што мы, не мы, што нехта вінават. Трохі падвысіўся голас, і Купала ўспомніў, дзе і калі чуў яго. Ці можа не яго, але да яго падобны. Гэткі ж голас толькі гусцейшы, як бы старэйшы за той, што чуўся зараз, гучаў з даху дома, суседняга з домам літаратара, у канферэнц-зале якога Купала ляжаў у труне. Час толькі ў людзях, і жах ягоны знікае разам з імі. Тым часам Ленін, гукнуўшы да разваднога, застылага каля маўзалея з выструненай нагой: «Таварыш салдат, патрымайце мой крыж!» І, пачакаўшы, пакуль той падыдзе, перахрысціўся і скочыў у магілу, лёгшы там спачатку да гары, а пасля пачуўшы: «І так жывём, сябе саміх не знаўшы, учора, сёння лазім між канаў. Няўжо ж бы хто і над будучыняй нашай навек залом пракляты заламаў!» Перавярнуўся, лёг ніцма тварам у зямлю, і вартавыя хутка-хутка, гэтак жа вырабляючы антраша з кабрыволямі, засыпалі магілу, укапаўшы ў грудок крыж. Лётчык зноў націснуў зорку на шлеме, і як толькі прагучалі апошнія радкі верша: «Няўжо нас не аб'ясніць розум ясны, і не пакінем біцца з кута ў кут? Няўжо кліч вечны будзе ў нас напрасны? Кліч бураломны, вызваленне з пут!» Ударыла з яснага неба маланка, і крыж запалаў. «Варта!» — адскочыў ад палаючага крыжа развадны, і вартавыя ўскінулі карабіны. «Залпам!» — шчоўкнулі затворы. «Плі!» — грымнулі стрэлы, і лёзы лапатак маланкамі слізнулі з канцоў карабінаў, бліснулі ўверх, на імгненне завіслі над плошчай, нібы выбіраючы, куды ўпасці, і адно сталёва прасвістала да трыбуны, а другое да лобнага месца, адсекшы галовы старшыні таварыства аматараў крэмацыі бязбожніку Кашкадамаву і патрыярху рускай праваслаўнай царквы Ціхану. «Чаму ім?» — здзівіўся, нібы чакаў, што галаву яму адсякуць Сталін, а лётчык рукамі развёў. Гэтак выйшла. І дадаў, гледзячы, як коцяцца на плошчу пад ногі натоўпу галовы таго, хто супраць Бога, і таго, хто за яго. Зрэшты, любому можна было. «Ён пакаяўся!» — сказала, коцячыся, галава патрыярха, а галава Кашкадамова сказала: «Гэта не ён!» Ці праз відовішча, якое наладзіў лётчык, ці праз верш, праз той незвычайны голас, якім верш быў прачытаны, які ўздымаўся ў нябёсы і адначасова прасочваўся скрозь усе 5 ярусаў піраміды маўзалея да самай грабніцы і глыбей, да ўсіх ва ўсе вякі ў гэтай зямлі пахаваных, хто на голас гэты, здавалася, вось-вось паўстане з магіл, як паўстаў і пахаваўся Ленін, над плошчай запанавала трапяткая, лёгкая, нібы пошумам крыльцаў матылькоў напоўненая ціша. «Адзін з вас мяне прадасць», — прагучаў у гэтым лёгкім матыльковым пошуме той жа ціхі голас, якім прачытаны быў верш з даху маўзалея, і было дзіўна, што гэтак ціха сказанае так добра чуваць,
Можа, таму, што вечнае. Адзін з вас мяне прадасць. Яно чуваць было на ўсю плошчу і далей за яе, за Крэмль, з якога яшчэ нядаўна кіраваў і плошчай, і ўсім, што за ёй Сталін, які, пачуўшы словы Хрыста, раптам выгукнуў: «Мяне ўсе прададуць!» І, прухка выгнуўшыся на крыжы, стаў прамаўляць да святых, да апосталаў, да кіраўнікоў партыі і ўрада, да натоўпу, сярод якога павярнуліся да яго толькі нябожчыкі, а жывыя, пачуўшы чарговую славіцу: «Слава савецкім бронетанкавым войскам!» зноў загалёкалі «Ура!», пад якое ад гістарычнага музея пакаціліся, рыкаючы, бронетранспарцёры, заскрыгаталі гусеніцамі, высякаючы іскры з бруку танкі, са сталёвым лязгатам якіх то зліваўся, то прарываўся скрозь сталёвы лязгат голас Сталіна: «Я ведаў, што, калі памру, з'явяцца правадыры пігмеі, шмат смецця нанясуць на маю магілу, прыпішуць мне злачынствы, імя маё будзе абылганае, але вецер гісторыі ўсё гэта развее, новыя пакаленні ўздымуць сцяг». Прамаўляючы, ён глядзеў на маўзалей і нібы чакаў, што адтуль нехта выйдзе, здыме яго з крыжа і занясе на месца, вызваленае Леніным. Ужо бронетранспарцёры з танкамі скаціліся па Васільеўскім спуску, на плошчу выпаўзлі цягачы з ракетамі, а Сталін, як сам сабе адвакат, гаварыў, і відаць было, што ў ім усё меней надзеі на тое, што яго вернуць у маўзалей, і ўсё болей страху перад тым, што можа стацца на судзе, бо невядома, што. І калі ён змоўк, з даху маўзалея пачулася: «Ты сказаў». Купала не быў надта вялікім вернікам, на што мелася, як ён давёў сабе прычына: зусім малым памёр брат ягоны, а потым 2 сястрычкі, і ён не знайшоў адказу на тое, навошта Бог іх забраў. Па гэтай прычыне не быў ён і надта ўважлівым чытачом святога пісання, амаль не карыстаўся біблейскімі сюжэтамі, але тое, што Хрыстос прамовіў «Ты сказаў» у адказ на пытанне Юды «Гэта я, Господі?» ён помніў. Толькі пры чым тут Сталін? І раптам яго пранізала. Яшчэ як пры чым? Бо сказанае Хрыстом на тайнай вячэры «Адзін з вас мяне прадасць» звернута не толькі да Юды, да Яна, Пятра, Хамы, Матвея, Сімана, 12 ягоных вучняў, а да ўсіх. Да патрыярха Ціхана і Ганны, Няжыла і Кумца, Берыі і Мяркулава, маладзіцы Мясновай і маршала Тухачэўскага, князя Багрыціёна і ротмістршы Дэмбскай, секунд-маёра Баскакова і двойчы лаўрэата дзяржпрэміі СССР Гарушынай, купецкага сына Жыгалкіна і паэта Майкова, капітана Забіякіна і акадэміка АНБССР Кайгародава, паліткамісара палка імя Валадарскага Смірнова і падпалкоўніка ГРУ Каменскага, дуэлянта Новасільцава і карліка графа Зубава Якубоўскага, да Леніна і Сталіна, да ўсіх, хто тут на маўзалеі, на ягонай трыбуне, на плошчы і далей за ёй,
На тайнай вячэры, на тым канцы свету, на лобным месцы, на крыжы і пад ім, і да яго купалы, які таксама адзін з тых, хто можа прадаць, калі ўжо не прадаў, няхай не самога яго, дык дадзенае ім, ад чаго ўжо амаль нічога не засталося. Гэта я, Господі. Думка была такой нечаканай і гэтакай балючай, што ён застагнаў. Вось ён, страшны суд. Вось яно, пекла. Не ў падзямеллях смала і агонь, у самім табе. Боль прайшоў скрозь сэрца, ударыў пад горла, ён захрыпеў, Ганна зірнула на яго спалохана. Даць вады. І спагада падляцела да яе, узяла намочаную хусцінку, якую нядаўна кінула ёю твар, паднялася да купалы. Папі. Раздзел 50. Мацвеев любіў цытаваць Платонова. Каб жыць у рэальнасці, трэба ўвесь час трымаць у галаве нешта нерэальнае. Дык вось гэта было нечым нерэальным. Мацвеев і данос. Цябе пасадзяць, запратораць у псіхушку, і не дапаможа Грачын, ды ён і не стане дапамагаць. Кароткімі фразамі казала, нібы каменьчыкі кідала Ганна. Але Мацвеев! Я не магу зразумець, нашто яму гэта? Каб ты вярнуўся ў качагарку? Праз турму да сваіх? Дык ты ж да іх вярнуўся! Віктар сказаў ёй, калі яна і Круча знайшлі яго ў качагарцы, што хацеў да сваіх вярнуцца. Дык яна адразу... Да тых, хто даносы піша? Позна. Што позна? Позна вярнуўся. Я ўжо нават самому сабе не свой. І што? Што з гэтым рабіць? Гэтага Віктар не ведаў, таму прапанаваў. У Індыю ехаць. Давай, Ганя, пакуль мяне не пасадзілі, з'ездзім у Індыю. Я там не быў ніколі. Табе адтуль не будзе куды вяртацца. Чаму не будзе куды? У турму. Там я таксама ніколі не быў. Учора ў качагарцы Круча сказаў: ты ўсё ж знайшоў яе. Віктар не зразумеў, каго? Турму. Але яна ўжо не тая, якая магла быць. Не турма ў палацы з'ездаў. Таму трэба выкручвацца. Дык выкруці яго. Для таго ты і Круча. Кпіў Мацвеев, якога Круча змушаў забраць данос. А той упіраўся. Гэта не данос. Гэта помста за здраду. І даводзіў, што яно справядліва, бо помста ўваходзіць у склад сяброўства, калі сябруеш з нягоднікам. Ён і ёсць нягоднік. Не магла ўтаймавацца Ганна. І сябруе з самім сабой. Я паспрабую пагаварыць з бацькам. Ён вельмі добра да вас ставіцца. Кажа, што ў адрозненне ад тых, хто з-пад цішка брэша, вы прынцыпова заявілі сваю грамадзянскую пазіцыю, і цяпер брахуны на вас накінуцца. Казаў чырванеючы Сяргей, сын намесніка старшыні КГБ, куратара савецкай культуры, у кабінет якога хутчэй за ўсё і прынясуць данос Мацвеева, якому Маня, думаючы, пэўна, пра нешта іншае, раптам прапяяла. Вы правільна зрабілі, здраду нельга дараваць. Яна ці штосьці блытала, ці не тое чула. Няхай з тваім бацькам яшчэ і Круча пагаворыць. Ухапіўся за словы Сяргея Мацвеев. Яны сябры.
і спытаў Марыю Александраўну: «Ваш муж сябраваў бы з чэкістам, з мярзотнікам у генеральскіх пагонах?» Сяргей ускочыў. «Як вы можаце? Пра майго бацьку!» Кінуўся да выхаду, спыніўся ў дзвярах. «Маня, ты ідзеш са мной?» Не, прапяяла Маня. мне з імі цікава. «Так яму, гэбісцкаму сыну!» наліў ёй Матвеев. «Малайчынка! Самі гонім, самі п'ём, а гэбістам не даём!» І, ўзяўшы Маню за талію, павёў яе танцаваць, напяваючы пад мелодыю танга. «Поздно, Маня, вы полюбили бандита! Поздно, Маня, сердце бандита пробито! Поздно, Маня, хоть и расстегнут ваш пояс! Поздно, Маня, ночью уходит мой поезд!» Матвеев набраўся ў турме не толькі блатных песень, але і звычак. Танцуючы, ён усё ніжэй і ніжэй апускаў руку па тонкай таліі Мані. Тая штурхнула яго раз, другі. Нарэшце не вытрывала, пляснула па шчацэ і выскачыла з качагаркі ўслед за Сяргеем. Я буду дома чакаць вас, Матвеев. Сабралася за імі Марыя Александраўна. Вы мне патрэбны, і я буду вас чакаць. А што да генерала, калі Платонова прыйшлі арыштоўваць, ён быў ужо такі хворы, што наскрозь свяціўся, на нагах не стаяў. І чэкісты, патаптаўшыся ў доме, пайшлі. Я дасюль помню, як яны патапталіся і пайшлі. І як я чакала, калі вернуцца, і думала, ну хоць бы нехта быў, каго можна было папрасіць, каб не вярталіся. «Я нікога ні пра што прасіць не збіраюся. Усё сам. Нават калі памру, сам сябе спалю». Наліваў і наліваў Матвеев, калі яны ўчатырох, Ганна з Віктарам і Круча з Матвеевым, сядзелі каля пагаслай печы. Да поўначы лаяліся. Потым Матвеев пайшоў да Марыі Александраўны. Круча сказаў: «Не вернецца». Ён данос напісаў, бо калі сядзеў, яго завербавалі. Але Матвеев вярнуўся, кран не адрамантаваўшы. «Жалеза знасілася. Ёсць такія рэчы, з якімі нічога нельга зрабіць». І яны зноў сварыліся. Матвеев вінаваціў Кручу. «Агент! Круча Матвеева! Даносчык!» І так да раніцы, калі Матвеев сказаў Віктару, зноў цытуючы Платонова: «У цябе праблема вераб'я. Лятае на локаць, а прагне вышыні». Чаго Ганна не вытрывала, яна таксама нататнікі Платонова чытала. Досыць. Вы самі апроч даносаў што-небудзь напісаць можаце? А Матвеев рукамі развёў. «Не магу, таму і не напісаў нічога ў тым, што вы даносам называеце. Даслаў толькі паэму. Дык які гэта данос?» Пачаў ён у п'янага дурня гуляць, а пасля сказаў, што калі Круча такі ўжо заступнік, дык можа зманіць гэбістам, што гэта ён паэму напісаў, а Маргер проста перапісаў яе. Кручы гэта сыдзе з рук, як і раней усё сыходзіла. Чаго ўжо Круча не стрываў. «Што мне з рук сыходзіла? Я даносаў не пісаў!» І яны схапіліся за грудкі. Добра. Згадзілася дома Ганна. Паехалі ў Індыю, калі паспеем, і там застанемся. Яна ў каторы раз Савецкі Саюз пакідала. Калі сабраліся ў саюз пісьменнікаў, каб забраць замежныя пашпарты, зазваніў тэлефон. Ганна падняла трубку, паслухала, паклала. Гэта з ВЦСПС, памочнік старшыні. Сказаў, што адобрылі тваю кандыдатуру і спытаў, калі ты зможаш прыступіць да выканання абавязкаў. Дык як нам цяпер у Індыю ехаць? Так, без яго ажанілі, не ведаючы, што жаніх кульгавы. Як і ехалі, толькі хутчэй. Павёў ён з дому Ганну, якая згадзілася ехаць хутчэй, але па дарозе хоць нешта з'есці. У абедзвюх кавярнях і рэстаране дома літаратара, які быў па дарозе да Індыі, тоўпіліся паэты з празаікамі, драматургі з крытыкамі. Праходзіў пленум праўлення Саюза пісьменнікаў СССР. Бліскалі зоркамі герояў сацыялістычнай працы і значкамі лаўрэатаў ленінскіх ды дзяржаўных прэмій,
аўтар гімна Савецкага Саюза, дзіцячых і партыйных вершаў «Коммунизм, нам это слово светит ярче маяка. Будь готов, всегда готовы, с нами ленинский ЦК» Сергей Михалков, галоўны рэдактар літаратурнай газеты Александр Чакоўскі, украінскі празаік Алесь Ганчар, аварскі паэт Расул Гамзатаў, узбек Каміль Яшен і азербайджанец Сулейман Рустам, першы сакратар праўлення Саюза пісьменнікаў Георгій Маркаў, дачка якога Кацярына кінулася да Ганны. «Ты ў Маскве? Кажуць, што твой бацька будзе на месцы Брэжнева, а ты з'ехала ў нейкую беларускую вёску. Давай кавы вып'ем, раскажы!» І пацягнула Ганну ў кавярню. А Віктар падышоў да Танкевіча, які таксама блізка ў зоркай героя і за якім чародкай хадзілі Брылец, Гарымякін, Пташнік, Чаргінаў, беларускія літаратары, дэлегаваныя Саюзам пісьменнікаў БССР у склад праўлення Саюза пісьменнікаў СССР. «Ты ўсё тут ведаеш?» — першым паздароўкаўся з Віктарам Чаргінаў. «Кажуць, што Брэжнеў па здароўі... А хто замест яго?» Ні дачку першага сакратара праўлення Саюза пісьменнікаў СССР, ні сакратара праўлення Саюза пісьменнікаў БССР не цікавіла літаратура. «Я», — сказаў Віктар, ведаючы, якія чуткі блукаюць па Мінску пра ягоныя адносіны з дачкой Грачына. І Танкевіч кіўнуў ухвальна. «Малайчына! Дзякуй, што сказаў, а то сказаць ніхто нічога не можа». А Гарымякін, які таксама блізка ў новенькай зоркай, паглядзеў недаверліва. Ды ён пажартаваў. У ім была наіўнасць у Гарымякіне, але не такая, як у наіўным Каралевічы. Ці ў стральцы. Услужлівая наіўнасць. Услужлівасць Гарымякіна дапамагала някепска жыць не толькі яму самому, але і Саюзу пісьменнікаў. Калі патрэбная была кватэра, машына, лецішча, Гарымякін тэлефанаваў каму трэба, ішоў да каго трэба і вяртаўся з паперамі на кватэру, машыну, на лецішча. Казаў асабліва нецярпялівым: «Стойце ў чарзе, і ўсё ў вас будзе». Так яно і было. Незалежна ад таго, літаратар ты ці графаман. Але калі ты ў Саюзе пісьменнікаў, прыйдзе твая чарга не толькі на лецішча з машынай, але і на ордэн, і на літаратурную прэмію. Хоць якую і хоць за што, але дадуць. Апроч зорак бліскалі на лацканах піджакоў Гарымякіна і Танкевіча яшчэ і значкі дэпутатаў Вярхоўнага Савета БССР, у якім Гарымякін быў нават старшынёй, змяніўшы на гэтай пасадзе Танкевіча. Калі партыя не знішчала пісьменнікаў, яна з імі цацкалася. «Хочаш паесці з намі?» — прапанаваў Чаргінаў. «Бясплатна». Пра адзін з раманаў Чаргінава Віктар напісаў эсэ для літаратурнай газеты. І прапанова аўтара рамана бясплатна паесці выглядала нечым кшталту ганарара. Саюз пісьменнікаў СССР быў арганізацыяй нябеднай. З усіх кніг, якія выдаваліся ў любым выдавецтве, прычым кніг не толькі сяброў Саюза, але і кніг Пушкіна, Дастаеўскага, Гоголя, Талстога, частка прыбытку адлічвалася ў літаратурны фонд. Таму стол, за якім абедалі Танкевіч з Гарымякіным і Пташнік з Чаргінавым, быў накрыты так, што сядзець за ім маглі і Дастаеўскі з Гоголем, і Пушкін з Талстым. «Можа сказаць ім», — падумаў Віктар, сядаючы. «Каб не было нечаканкай, каб гвалт пасля не падняўся. Арыштавалі, пасадзілі, антысаветчык. Сказаць, што пагуляўся, калі яшчэ вучыўся, студэнтам зялёным быў, у дысідэнцтва. А цяпер яно ўсплыло. А калі не ўсплыве, скажаш, і такое разнясуць, напляткараць, чаго і не было. Не, Пушкіну з Гоголем, можа, і сказаў бы. Хоць нават ім не. Геніі таксама пляткарылі, плёткі цікавей за праўду». «Чуткі ідуць, што дэлегацыю беларускіх пісьменнікаў Масква ў Польшчу пасылае», — сказаў Чаргінаў. «Ты не дазнаўся тут? Каго?» «Не дазнаўся». «Калі не дазнаўся, дык які з цябе кіраўнік дэлегацыі?» Закусваючы каньяк з крылікам лімона, спытаў Гарымякін, які з усіх, хто сядзеў побач за сталом, быў, можа, і не самы таленавіты, затое самы шчыры. «І чаму ты?
Чаму не старшыня саюза ці не ягоны намеснік? Вось. Толькі учора Грачын сказаў гэта Віктару, а ўжо сёння Гарымякін ведае. Віктар паглядзеў на Танкевіча, Брыльца, Пташніка, Чаргінава. Яны сядзелі чакаючы. Усе ўжо ўсё ведаюць. Усё, апроч таго, што Мацвеяў паслаў у КГБ паэму пра качагарку, і сёння, можа быць, там яе чытаюць. Стаць кіраўніком дэлегацыі беларускіх савецкіх пісьменнікаў у братнюю Польшчу Віктару цяпер наўрад ці свяціла, так што можна было супакоіць Гарымякіна. Я не кіраўнік дэлегацыі. Гарымякін пражаваў лімон, паклаў дэсертны відэльчык. А хто? Не ведаю. Але для гэтага ёсць старшыня саюза, ёсць намеснік, і шмат хто яшчэ з большым, чым у мяне аўтарытэтам і досведам. Кожны тут з прысутных. Віктар сказаў гэта, убачыў, як усміхнуўся няўсмешлівы Пташнік і як яго крутанула. Я падлізваюся да іх, лісліўлю, на лімон намазваю мёд, каб ім не кісла было, каб яны потым мяне як дзярмо не размазалі. Шкада, што не ты, сказаў Брылец. Малады, таленавіты паэт на чале дэлегацыі, гэта добра выглядала б. Паказвала б на тое, што ў нас могуць быць перамены. І я так думаю. Падтрымаў Брыльца Танкевіч, а Гарымякін на іх абодвух вылупіўся. Якія перамены? Што на што вы мяняць збіраецеся? Ён нічога не збіраўся мяняць. Стойце ў чарзе, і ўсё ў вас будзе. Да іх падышла Ганна. Віктар падняўся ёй насустрач, і ўсе падняліся. А яна, павітаўшыся з усімі, сказала: «Выбачайце, нам пара», і павяла яго пад руку да выхаду з рэстарана. І ён спінай адчуваў, як усе пазіралі ўслед. Да дома Растовых, дзе атабарылася кіраўніцтва саюза пісьменнікаў і ў правым флігелі якога месцілася замежная камісія, трэба было прайсці цераз пераход, па якім насустрач ім крочыў Круча. Адпрасаваны, паголены, свежы, нібы і не было ў яго бяссоннай ночы. Убачыў іх. Я вас шукаю, трэба перагаварыць. Выйшлі ў двор дома Растовых, у якім на месцы, дзе некалі стаяў мармуровы мысляр, пасля перанесены на магілу ягонага стваральніка скульптара Меркурава, сядзеў на пастаменце бронзавы Леў Талстой, падарунак рускім пісьменнікам ад пісьменнікаў украінскіх. Шкляр на гэта казаў: «Маглі б Гоголя падараваць, нейкая б логіка была». А ведаеце, хто пасяліўся ў гэтым доме адразу пасля рэвалюцыі? Сеў на лаву каля флігеля, запрашаючы і Ганну з Віктарам прысесці Круча. Чэкісты. Так што сувязь паміж мячом і пяром у нас ад пачатку, па месцы першай прапіскі. І я магу сказаць ім, дагаварыў ён без ніякай паўзы, павярнуўшыся да Віктара, што паэму пра качагарку, ці як яна ў цябе называецца, кацельная, напісаў я, а ты, студэнт, яе проста перапісаў, як гэта параіў зрабіць нам Мацвеяў. Круча, відаць, таму і сказаў так, што так Мацвеяў параіў, бо Марыя Александраўна, Ганна, Маня, Сяргей гэта чулі, і ён не мог зрабіць выгляд, нібы не чуў. І хоць зразумела было, што ніхто на лубянцы ў такую версію не паверыць, тым не менш гэта быў шырокі жэст, за які нельга было не быць удзячным. Дзякуй, Круча. Але аўтар паэмы «Качагарка» я, як і верша «Ледакол». Гэткія рэчы ў адным чалавеку несумяшчальныя. І я разумею Мацвеева. Каго ты разумееш? Здзівілася Ганна. Мацвеева. Ён напісаў данос не на аўтара качагаркі, а на аўтара «Ледакола», на чалавека, які качагарцы здрадзіў. Ганна раздзьмула ноздры. Мацвеяў здрадзіў сумленню. Не нейкай там качагарцы, дзе п'юць, куды дзевак цягаюць. І каб разбэшчанасць сваё апраўдаць, антысаветчыну пішуць. А калі іх прышчучаць, шусь і з качагаркі ў Парыж. Раней такога яна ніколі не казала. Бацька яе мог такое сказаць. Што ж, дачка свайго бацькі, калі нават дачка Купалы. Круча спытаў, ён проста не мог не спытаць. Віктар таксама спытаў бы на ягоным месцы. А ты ў Парыж не хочаш, Ганя?
Раніцай, калі выйшлі з качагаркі, Круча сказаў, што да яго чапляюцца праз тое, што ён прывозіць у Маскву эмігранцкія часопісы і кнігі эмігрантаў. Тыдзень таму ён прыляцеў з Парыжа, і багаж ягоны арыштавалі. Я ім кажу, гэта ідыятызм. Кнігі нельга ні арыштаваць, ні нават спаліць, як палілі фашысты. Кнігі праходзяць скрозь турэмныя сцены і паўстаюць з попелу. А яны мне: нас цікавяць не кнігі, нас цікавяць аўтары. І мы не ведаем выпадку, каб аўтар ці скрозь сцяну прайшоў, ці з попелу паўстаў. Разумееш? Адкрыта запалохваюць. Французскага журналіста, якому я ў інтэрв'ю пра гэта сказаў, пазбавілі акрэдытацыі і выслалі. Дарэчы, гэта адзін з тых журналістаў, якім я збіраўся твой выступ на з'ездзе перадаць. І не знайшоў. Дзе ён падзеўся? Нікога ў доме не было, а паперкі з выступам не стала. Гэта гэбісты ў дом праніклі і забралі. Яны паўсюль за мной сочаць. Яны жывуць у маім доме, разумееш? Ён так казаў, нібы вінаваціўся, што не перадаў выступ Віктара заходнім журналістам. Больш за тое, ён казаў так, нібы праз гэта Віктар і не выступіў. Ніводным словам не папракнуўшы за ледакол эпохі, Круча цяпер гатовы быў узяць на сябе качагарку. І такая бязмежная спагадлівасць вярэдзіла душу больш за папрокі, за абвінавачанні, нават больш за тое, што зрабіў Мацвею. Можа быць, на гэта Круча і разлічваў. Тады ён ведаў, што рабіў. Я ў Індыю хачу. Адказала Кручу Ганна. Я ніколі і нікуды раней гэтак не хацела, як цяпер хачу ў Індыю. Тады едьце, падняўся Круча. Ніхто яшчэ з качагаркі ў Індыю не збягаў. Пра вас ва ўсіх газетах напішуць. І ён зноў прысеў. Чакайце, а што калі напісаць? У літгазеце. Развітанне з дысідэнцтвам, з фрондай, нешта такое. Ці Віктару самому, ці я магу папрасіць рэдактара, мы з ім у сяброўскіх адносінах, каб нехта ўзяў інтэрв'ю. Ён прапаноўваў амаль тое, што Віктару прыйшло ў галаву, калі бясплатна абедаў за сталом, за якім маглі абедаць Талстой з Пушкіным. Пакаяцца? Спытала Ганна. Ніякага пакаяння. Сталенне, пераасэнсаванне. Толькі лом стаіць на адной пазіцыі. Дзе ўвагналі, там і стаіць. А чалавек, тым больш паэт, мяняецца, рухаецца. Ды нават не інтэрв'ю, размова, дыялог. Са мной, калі хочаш, пра час, пра тое, як мы мяняемся ў часе. Так мы папярэдзім удар. Дыялог з Кручам у самай папулярнай газеце, якой дазвалялася тое, што не дазвалялася іншым, быць трохі ліберальнай, выглядаў прапановай спакуслівай. Пра гэта варта было падумаць, і Віктар збіраўся ўжо сказаць, што пра гэта варта падумаць, але Ганна яго апярэдзіла. Адкуль, куды вы рухацца будзеце? Ад качагаркі да ледакола? Хто паверыць, што гэта сталенне, пераасэнсаванне, калі відавочна, што гэта такое? Круча спытаў. Што відавочна, калі яшчэ нічога не напісана? І Ганна сказала. Фальш. Што б вы не напісалі, відавочнай будзе фальш. Спробу ўратаваць задніцу яшчэ нікому не ўдавалася выдаць за спробу ўратаваць душу. Гледзячы, як падаць, не пагадзіўся Круча. Я сам увесь наш дыялог напісаць магу. І няхай Ганна вырашае, пра душу ён ці пра задніцу, друкаваць ці не друкаваць. Згодныя? Ён быў нястрымны ў сваіх шырокіх жэстах. Можна паспрабаваць. Няўпэўнена, зірнуўшы на Ганну, якая выглядала так, як, пэўна, выглядала якая-небудзь амазонка, што бараніла Трою, а потым, стоячы на гары, глядзела, як Троя ставала друзам і попелам, прамовіў Віктар. А Ганна, хоць усё, што яна бараніла, ператваралася ў друз і попел, сказала. Як па мне, дык не. Бо пра гэта нельга напісаць так, каб не было сорамна. І, можа, падумаўшы, што пакрыўдзіла Кручу, дадала. Ніхто так не напіша. Круча не пакрыўдзіўся. Ён не крыўдаваў на жанчын. Ён іх кахаў. Калі Віктар не супраць, падняўся ён з лавы, я ўсё ж паспрабую. З гэтым нельга цягнуць. Трэба іх апярэдзіць.
Паклічуць на лубянку, дык позна будзе. І спытаў, адыходзячы: а можа прапанаваць саму паэму літгазеце? Няхай надрукуюць, калі ўжо яны такія лібералы. Выявяць смеласць. Пайду вып'ю з рэдактарам, каб смялейшы быў. Як там у качагарцы тваёй? Таков тариф в России, все бутылка. Хоть жизнь, хоть смерть. А вы пакуль у Індыю з'ездзіце. Я там быў, там смерти няма. Раздел 51. «Павярніце крыж», прагучаў, калі Купала папіў, ужо знаёмы ціхі голас з даху маўзалея. Цяпер яму казаць. Віленскія пакутнікі павярнулі крыж, і Купала паўстаў перад Хрыстом. Вочы ў вочы. Што прад ім мовіць? Верш прачытаць? Але які верш прачытаць Богу? Ці напісаны такі? Бог ведае, сказаў крыж. А можна мне прачытаць вершыкі? Падняў галаву ўгору, нібы пытаючы дазволу ў Хрыста лётчык. А то ўсе чытаюць і, не чакаючы, што скажа Сын Божы, пачаў. Мой мілы таварыш, мой лётчык, вазьмі ты з сабою мяне. Ён чытаў вочы ў вочы і з задавальненнем убачыў, як скаланулі Купалу першыя з нечаканым сэнсам радкі некалі напісанага ім дзіцячага верша. Паківаўшыся ўзаду перад, лётчык зняў шлем і, паціраючы лоб, нібы з цяжкасцю ўспамінаючы, што ў тым вершы далей, раптам прачытаў. Юду не страшыў суд, крочыў з кута ў кут, крочыў з кута ў кут, круціў запацелы вус. А думка біла па нервах, паспець бы прадаць першым, паспець бы прадаць першым, пакуль не прадаў Ісус. Зноў нацягнуўшы шлем, лётчык змоўк і разам з усімі глядзеў на Хрыста і Юду, чакаючы, што скажа, што зробіць кожны з іх, але ні Хрыстос, ні Юда не сказалі, не зрабілі нічога. І ніхто нічога не сказаў, нічога не зрабіў, і тады святы Пётр крыкнуў так, нібы не мог болей галавою ўніз вісець на сваім крыжы, трываць не мог. Гэта ты, Юда! А святы Павел, укленчыўшы, спытаў немаведама як і чым, можа быць, німбам над ім. Гэта ты, Господі! Сын Божы выглядаў не зусім так, якім павялічана адбіваўся ў акне гума, і зусім не такім, якім звык Купала бачыць яго на абразах. Ён быў такім, якім прысніўся Купалу на трэці дзень па смерці. Невысокага, меншага, чым у Купалы росту, але мускулісты, ладны, з кароткімі сукрыста-чорнымі валасамі і такою ж барадой, ён стаяў, нібы ўніз збіраўся скочыць на самым краі даху маўзалея, і не было ні ў паглядзе ягоных агатава-чорных вачэй, ні ў выразе ягонага твару нічога, што
як меркавалі ва ўсе часы іканапісцы, мусіла быць на твары чалавека, які, ахвяраваўшы сабою, сканаў на крыжы. Ніякага ценю перажытых пакут, ніякага адчаю праз здраду блізкага чалавека, ніякага болю ці нават смутку праз тое, што ахвяра сталася марнай, што тыя, дзеля каго ён прынёс ахвяру, аказаліся нявартыя яе. Твар ягоны быў спакойны, дапытлівы, як у чалавека, які хоць і ўсё спазнаў, але не ва ўсім яшчэ зняверыўся, а вочы глядзелі усмешліва, нават трохі іранічна, толькі іронія была скіраваная не вонкі на нешта ці некага, а ў самога сябе. Маўляў, а што ж ты думаў, чаго яшчэ ад гэтых людзей у гэтым свеце чакаў? Чаму ён прамаўчаў? Чаму не адказаў лётчыку? Можа, гэта знак? Маўчы, што б пра цябе не казалі, бо згіначаць сказанае, бо перакруцяць сэнс. Але сэнсы заўсёды падвойныя. Тое, што кажаш ты, зусім не тое, што чуюць іншыя. Дык што, не казаць нічога? Некалі княгіня Магдалена Радзівіл, а пазней, як згаварыўшыся з ёй і Ганна, папракнулі яго ў падвойнасці. Ты іншым разам кажаш, нібы не сам, як быццам ты перакладаеш з польскай мовы на беларускую ці з беларускай на польскую і пры перакладзе мяняеш сэнс. І тады выглядаеш не самім сабой, не такім, якім я цябе ведаю, казала Магдалена, і калі ён спытаў, а якім ты мяне ведаеш, стала чытаць ягоныя вершы. Ганна ягоныя вершы не чытала, проста кінула. У табе жывуць два чалавекі. Адзін паэт, а другі кавалер ордэна Леніна. Нібыта ў ёй яна адна. Акцёрка і агентка. Лётчык, здзіўлены тым, што сын Божы ніяк не адказаў на ягоны выпад, нервова паторгваў шчакой і, чакаючы, пазіраў на купалу. Мусі быць, усё ж трэба было нешта сказаць. Толькі што? І што з таго толку? Вунь Сталін як на крыжы выгінаўся. А што пачуў? Ты сказаў. Але і прамаўчаць не выпадала. Мне ў дзяцінстве чалавек адзін, які бацьку майму гаспадарыць дапамагаў, усялякія легенды, байкі ды казкі расказваў. Адну легенду я запомніў пра прарока. Купала не быў упэўнены, што гэта найлепшае з усяго, што ён мог бы зараз сказаць, але нічога іншага ў галаву не прыйшло, і ён, глыбока прадыхнуўшы, пачаў павольна, з цяжкасцю размыкаючы сасмяглыя вусны, распавядаць тое, што ў маленстве пачуў пад зорным небам над рэчкай Вячай ад парабка пасляка. Жыло было на свеце племя сінявокіх людзей. Жылі яны не надта багата, але пад сваім небам на сваёй зямлі і чужой не хацелі. А па іхняй зямлі ў чатыры бакі, на ўсход і на захад, на поўдзень і поўнач хадзілі і хадзілі заваёўнікі. Племя білася, змагалася за сваё, ды заваёўнікі насоўваліся і насоўваліся, як чорныя хмары, і не злічыць іх было. Прыходзілі адны і забіралі кавалак зямлі з усходу, прыходзілі другія і забіралі з захаду, ссоўваючы племя ў лясы ды балоты. Сінявокія людзі балоты асушвалі, лясы карчавалі, мазалямі і потам здабытую зямлю засявалі, а ворагі зноў па кавалках забіралі яе. І аднойчы прыйшлі, каб забраць усё, што засталося.
Тады стаў падвысозны, векавечны дуб, што рос на месцы, з якога пачыналася зямля сінявокіх людзей, іхні прарок, і сказаў, што калі зараз яны адыдуць, дык адыдуць ужо не ў балота, а ў нябыт. А калі выстаяць, як выстаяў ва ўсіх бурах векавечны дуб, калі адстаяць сваю зямлю, дык з племені стануць народам. Сінявокія воі кінуліся ў бой, але ворагаў была процьма у некалькі разоў болей, чым людзей племені, якіх яны забівалі, а хаты іхнія бурылі. Апошніх з тых, хто застаўся жывы, сагналі пад векавечны дуб, нацягалі пад яго бярвёнаў з пабураных хат і падпалілі. Дзень і ноч высока, ці не да самых зорак шугала полымя, попелам сталі бярвенні і прахам сталі людзі, а з дубам нічога не сталася. Толькі адзін лісток на найбольшым суку абсмаліўся, сарваўся і зляцеў у рукі прарока. На адным баку лістка былі пісьмёны, але прарок не паспеў іх прачытаць, ворагі схапіліся за сякеры ды пілы. Дзень і ноч секлі і пілавалі, пакуль вялізны дуб не рухнуў. Страсянуўшы пагоркі і горы, ён прабіў тым сукам, на якім абсмаліўся лісток, жарало ў глыб зямлі, скуль шугануў чырвоны струмень. Гэта быў струмень крыві, якую вякамі пралівалі продкі сінявокіх людзей, што баранілі свой край. Кроў ускідвалася да Божага святла, да сонца, што промнямі сваімі запаліла ва ўсё неба вясёлку, працякаючы скрозь якую чырвоны струмень падаў вясёлкавым дажджом. Там, дзе падала кропля гэтага дзіўнага дажджу на ссечанае дрэва, вырасталі два дрэвы. Там, дзе падала кропля на попел спаленай хаціны, паўставалі дзве хаты, а падала кропля на магілу загінулага воя, паўставалі два воі, а на месцы двух чатыры, і пагналі яны ворагаў з зямлі сваёй. Прах і попел уваскрэснуць, калі нявінная кроў зліецца з Божым святлом. Стаўшы на месцы, дзе стаяў дуб, прачытаў прарок тое, што напісана было на дубовым лістку. І пра гэтае спраўджанае прароцтва, пра магутны дуб, пра прабітае ў глыб зямлі жарало, з якога да неба шуганула кроў продкаў, пра сонца і вясёлкавы дождж, распавядалі бацькі дзецям, а дзеці ўнукам племені сінявокіх людзей. І ўслаўлялі яны прарока, пакуль зноў не набралі сілы заваёўнікі, якія сталі прыходзіць як свае, бо за стагоддзі, у якія яны прыходзілі, сінявокія людзі перанялі іх звычкі, прынялі іх мову, некаторыя нават назваліся так, як называлі сябе прыхадні, і вінаватыя ў тым самі не захацелі прызнаць віны, а звінавацілі ў гэтым прарока. Ты прарочыў, што адстаяўшы сваю зямлю мы станем народам, а мы на сваёй зямлі сталі прыхаднямі. Ты лжывы прарок, сказалі яны, і раскрыжавалі яго на тым месцы, дзе ён прарочыў. Там, дзе стаяў некалі векавечны дуб, з якога яны зрабілі крыж з надпісам: «Ты ўваскрэснеш, калі спраўдзіцца тваё прароцтва». І прыбілі да крыжа дубовы лісток, на якім прарок. Купала змоўк. Чамусьці яму здавалася, што прарок на тым лістку напісаў нешта, але ён не помніў, што. Паглядзеў на Хрыста, які маўчаў, нібы чакаючы працягу, а Сталін стукнуў патыліцай у крыж. «Навошта?» Купала не зразумеў. Што навошта?
Навошта яны лісток да крыжа прыбілі? Не ведаю. Можа, каб пазначыць, што гэта крыж прарока, а не чысці. І яшчэ, можа быць, каб ён напісаў, спрабаваў успомніць Купала, ці было на лістку што-небудзь напісана, а калі было, дык што, але нічога не ўспаміналася. Што напісаў? Не помню. Здаецца, як народам стаць. І як? Насмешліва, як здалося Купалу, спытаў Сталін. Як ён напіша, калі раскрыжаваны? Ён не мог пра гэта не спытаць. І вось як ён спытаў пра гэта. Прамовіць мог бы, падаў голас лётчык. Гэтак жа насмешліва, як Сталін. Не абавязкова пісаць, але ён не ведае. Бо гэта не пра тое, як хлопчыку стаць лётчыкам. Купалу нібы пад дых ударылі, і ён захлынуўся адчаем праз непапраўнасць усяго, што было ягоным жыццём, якое гэтак перайначылі, перакруцілі, што яно стала зусім не ягоным, і ў чым бы ён цяпер не спавядаўся, не каяўся, усе будуць казаць толькі пра хлопчыка з лётчыкам, будуць насмешліва пытаць, чаму ён не павесіўся, не зарэзаўся, а ягоная споведь, пакаянне ягонае будзе выглядаць толькі як апраўданні. Дык перад кім апраўдвацца? А тым больш вінаваціцца, каяцца? Перад расплывістымі? Перад Берыем з Мяркулавым? Перад сакратаром беларускага партыйнага ЦК Геем? Перад Кашкадамавым і Тухачэўскім, гаспадаром рэстарацыі Яр, Аксёнавым і ганаровым грамадзянінам Аляксандравым, секунд-маёрам Баскакавым і ротмістаршай Дэмбскай, купецкім сынам Жыгалкіным і фрэйлінай Дмітрыевай, капітанам Забіякіным і ледзі Суханавай Падколзінай, масонам Зіноўевым і мецэнатам Засімам, камергерам Нарышкіным і дуэлянтам Навасільцавым, карлікам Якубоўскім і паліткамісарам Смірновым, падпалкоўнікам ГРУ Каменскім і мешчанінам Кекішавым, баярынам Хрушчовым і прэм'ер-маёрам Сабакіным, дачкой юрыста Юрасоўскага і заводчыкам Дзямідавым, сынам архіварыуса Няспанова і ротным абозным Шуставым, правізарам Лук'янавым і доктарам Геральдштейнам, першай жонкай Казлова-малодшага Хамутовай і другой жонкай Казлова-малодшага Талстой, артыстам Ларыным і асэсаршай Шніткінай, купцамі Пярвушыным і Прасцяковым, перад гэтым натоўпам, які паслухае яго і спытае, паколькі нам дасі чырвонцаў, калі мы пойдзем за табой. Не. Тады перад кім? Выходзіла, што толькі прад Богам, у якога не надта верыў. А калі толькі прад ім, то ў чым? І Купала з цяжкасцю, бо вусны проста запякліся, прагаварыў. Даруй мне, Господі, што маці ў вайне у агні пакінуў. І даруй, што ў вайне у агні пакінуў Беларусь. Божа, не слухай яго. Так хутка, што вецер у вянку прасвістаў, кіданулася ад лобнага месца да маўзалея, узляцела да даху спагада. Маці сама засталася. Падумала, што ў машыне ёй месца не хапае. Месца можна было знайсці, нейкія клункі выкінуць, але яна сказала, што не. Яшчэ вы, сказала, будзеце праз мяне дабро выкідваць. А што ў Беларусі вайна, дык хіба ён? Добра, добра, злавіў вянок лётчык і гэтак адштурхнуў яго ад маўзалея, што спагада ветрам адляцела зноў да лобнага месца.
З разгону балюча ударылася ў грудзі купалы, ухапілася за ягоную руку. Ніхто табе не паспагадае апроч мяне. Скажы, што ты не вінаваты, што няма за што цябе судзіць, і заплакала. Беларусі, паспагадай. Раптам жорстка, не зважаючы на яе слёзы, так быццам яна абрыдла яму са сваімі слязьмі, дыхнуўшы боль з глыбіні грудзей купала. Бяда з ёй, а не са мной. Такім голасам ён загаварыў упершыню. Сталін хмыкнуў: «Вы маглі б палюбіць уладу». І купала адразу завінаваціўся перад спагадай: «Выбачай». А тая ў слязах адвярнулася. «Калі б слёзы нашых жанчын выкуплялі нашу віну», пра нешта сваё ўздыхнуў Сталін, тут жа памяняўшы спачувальны голас на ўладны. «Я жонку майго сакратара расстраляў. Яна плакала перад расстрэлам і казала, што муж яе ні ў чым не вінаваты. А ён, што яна не вінаватая, не сказаў мне. Казаў толькі, што ягонай віны няма. Дык і вы, Іван Дамінікавіч, такое ўжо казалі. Памятаеце? Не забыліся на адказ?» Вось што значыць сарвацца, хоць на хвіліну даць волю нервам. Нехта адразу адчуе тваю слабасць, учэпіцца за гэта. Так ён сапраўды ўжо казаў такое. На сваім першым допыце ў ДПУ. Я ні ў чым не вінаваты. Мяне няма за што судзіць. А яму адказалі: «У нас не бывае невінаватых». Потым дадалі: «У нас і яшчэ ў адным месцы». Ён спытаў: «Дзе?» І пачуў: «На страшным судзе». Дык вось ён тут. І тут не страшней, чым там. Бо там ты вінаваты без суда, а тут усё ж суд. Там, калі нават ты не вінаваты страшней, чым тут, прамовіў ён, і Сталін зрабіў выгляд, нібы здзівіўся. «Ды ну! Хоць я там не быў, але ведаю, што там няма невінаватых. Некага судзяць за нацыяналізм, некага за шпіянаж, здраду радзіме. Але ж вас не судзілі? Ці вы здрадзілі радзіме, і вас трэба было судзіць?» Купала ледзь не сказаў, гледзячы якой радзіме, але прамаўчаў. Надта балела, каб казаць. Сталін ягонае маўчанне зразумеў па-свойму. «Вы хотели сказать, что бывают несправедливые суды?» «Так, бывают. Вось патрыярх, калі нас раскрыжоўвалі, звінаваціў мяне», пакруціў Сталін галавой, шукаючы позіркам галаву патрыярха Тихона, якую падняў з брукаванкі і трымаў у руках архімандрыт Данскога манастыра Ісідар. «Чуеце вы, святы Тихон бесцялесны? Вы звінавацілі мяне ў тым, што я паставіў ідэю вышэй за чалавека і не шкадаваў людзей дзеля ідэй. Так, паставіў і не шкадаваў. Але скажыце, Бог, ён хто? Не ідэя? Ці вы не памятаеце, як даводзілі мне пад крыжамі Данскога манастыра, што ваша ідэя Бог? А калі так, дык чаму дзеля вашай ідэі можна людзей не шкадаваць? Крыжаносцаў насылаць на іх, а дзеля маёй не. Бог, ён Бог! Падскочыла галава патрыярха, і Сідар ледзьве яе злавіў. «Ён усестваральнік!» «Ён ідэя. Няхай сабе, як вы кажаце,
усё стваральнае. Але больш ён ніхто. І болей нікім ён, колькі вы не падскокваеце, не будзе. Голасам, у якім адчувалася шкадаванне, што архімандрыт не ўпусціў на брукаванку галаву патрыярха, казаў далей Сталін. Ён нават не бацька таго, хто судзіць нас тут збіраецца. Бацька Хрыста Іосіф, цясляр, які яго карміў, а сын бацьку, які карміў яго, чым аддзячыў? Нічым. Нідзе не ўспомніў нават. Толькі пра свайго ўсявышняга бацьку казаў, які волей нябеснай. А пра бацьку зямнога, які потам і крывёй ні слова, ды і пра маці. А яна ж крэўная, тут ужо не адпрэчыць. Людзі казалі яму, сыну Марыі, дабрашчаснае ўлонне, якое насіла цябе, і грудзі, якія цябе ўскармілі, а ён што ў адказ? Дабрашчасныя тыя, хто чуе Слова Божае і трымаецца яго. Яму кажуць пра тую, якая нарадзіла яго, а ён пра Божае Слова, пра ідэю, дзеля якой сышоў з дому, выракся радні, братоў і сёстраў. Дык ці варта нам, Іван Дамінікавіч, стукнуў патыліцай у крыж Сталін, які рабіў гэта так, нібы ў госці завітваў. Праз нашых матак вінаваціцца, калі нават Божы сын маці сваю пакінуў. І ўвогуле спытайцеся ў яго, чаго ён пайшоў да Яна Хрысціцеля, да якога ўсе хадзілі ачышчацца ад грахоў? Ад чаго яму было ачышчацца, калі ён бязгрэшны? Калі б у патрыярха не была адсечаная галава, яна б у яго адарвалася. Гэтак ён, абураны, ёй матлянуў. Так матлянуў, што, мусіць, горла яму сутаргай перакрыла, і ён сказаць нічога не здолеў. Купала на гэта таксама не сказаў нічога. Падумаў, я не Божы сын, і не мне яго судзіць, а яму мяне, але прамаўчаў, бо не мог вырашыць, калі ты выракаешся бацькі і пакідаеш маці, каб стаць сынам Бога, наперад ведаючы, што цябе праз гэта чакае, ты ўпадаеш у спакусу ці прыносіш ахвяру. Зрэшты, Сталін і не чакаў ягонага адказу, бо прамаўляў не да Купалы і не да патрыярха, а да Хрыста, які чамусьці выбраў у суразмоўцы не цара, а паэта. Чаму? Гэта прыніжала Сталіна. Ён нерваваўся і спрабаваў як наймацней зачапіць сына Божага, каб той адказаў яму як роўнаму. Дзеля гэтага шукаў і нарэшце знайшоў найбалючае месца, націснуў там, дзе гняздзечка на сэрцы. І падобна было, што там, дзе гняздзечка на сэрцы, Хрысту, які, выслухаўшы расказаную Купалам легенду пра прарока, доўга маўчаў, забалела. Бог не мусіць адказваць перад царом. Упершыню голасам таго, хто над усімі, прамовіў ён да Сталіна, які адразу ж выгукнуў: «А чаму цар мусіць адказваць перад Богам, калі Бог робіць тое самае, што цар?» Ды Хрыстос, сказаўшы тое, што сказаў, доўжыў, не зважаючы на яго. Але паэту Бог можа адгукнуцца, калі адчуе, што паэт здольны Бога пачуць, што спакусамі слых яму не заклала. Ён нібы наўмысна не заўважаў, што на крыжы двое, і Сталін, які ўжо трываць такой знявагі не мог, крыкнуў, выцягнуўшыся: «А што скажа паэт Богу?» Але Купалу гэта не зачапіла, яго іншае працяла. Як даўно ён не адгукаўся, бо не адчуваў, што пачую.
бо слых спакусамі заклала і раптам закарцела спытаць: «А сам ты ці зведаў спакусы, Господі? І ці толькі ўздымаўся над імі, ці бывала, што ўпадаў?» Ён не спытаў пра гэта. Занадта дзёрзкім здалося пытанне, але Сын Божы пачуў непрамоўленае. Павярнуўся да апосталаў. Чулі? І споведь, якую, як легенду расказваў, чулі таксама? І як лічыце, не пачуць? Ці пачуць і не адказаць? На што апосталы заківалі: «Так, чулі і тое, што ён спытаў, і споведь, якую, як легенду расказваў, таксама чулі, а ці не пачуць, ці не адказаць, табе вырашаць». І тады Сын Божы, зірнуўшы ўніз, дзе стаяў лётчык, стаў казаць спачатку нібыта яму, а пасля і Купалу, і Сталіну, і ўсім вучням сваім: «Сатана спакушае мяне вяршыць суд, які можа вяршыць толькі бацька мой нябесны. Каб думаў я пра сябе як пра Бога, а не як пра сына ягонага. Д'ябал і раней спрабаваў увесці мяне ў спакусу, але наўрад ці адзін з вас пытаецца пра тое, як д'ябал, калі быў я галодны, спакушаў мяне ператварыць у хлеб камяні. І наўрад ці цікавіць некага з вас, як ён спакушаў мяне валадарствам над светам. А ўсіх вас цікавіць найпрасцейшае: хто мой зямны бацька? Як быццам гэта вызначае ў кімсьці, хто ёсць ён сам». Купала адчуў, як напружыўся Сталін, чакаючы, ці адкажа яму Хрыстос. «Мяне называлі і сынам цесляра Іосіфа, і сынам цара Давіда», казаў далей Сын Божы. «Першае я не прымаў, а другое прыняў. Той, хто не верыць, што я зрабіў гэта паволі нябеснага бацькі майго, можа лічыць, што я спакусіўся». І дадаў, памаўчаўшы: «Ці што дзеля нябеснага забыўся на зямнога бацьку і пакінуў маці». Апосталы глядзелі на Хрыста так, нібы ўпершыню яго ўбачылі. Гэтакіх размоў з імі раней ён не вёў. Ды і Купала не чакаў, што Хрыстос на непрамоўленае пытанне адкажа, таму спытаў, разгубіўшыся Сталіна: «Ён назваўся сынам цара, каб стаць царом?» А Сталін, задаволены тым, што ўсё ж зачапіў Хрыста, выгнуўся на крыжы: «Каб стаць Богам! Бо хто б сына цесляра сынам Бога прызнаў? Ніхто! Сын цесляра — гэта сын цесляра, а ў сыне цара Бога прызналі. Яшчэ б ім не прызнаць, калі цар для іх і ёсць Бог». Апошнія словы Сталін амаль пракрычаў, і хоць Хрыстос на гэта нават брывом не павёў, Купалу ўсё ж здалося, што ён пашкадаваў пра сказанае. «Вы чулі?» Сеў Хрыстос за стол да вучняў сваіх. «Дзе тыя, якія гэтаксама казалі? Дзе той, хто казаў, што адзін не можа ўратаваць усіх?» — пытаў ён апосталаў, і нешта ў голасе ягоным было не гнеўнае, не пагрозлівае, чаго можна было чакаць пасля слоў, сказаных Сталіным, а такое, што чуецца ў галасах тых, хто пасля доўгіх сумневаў штосьці канчаткова вырашыў. І тут ужо, пэўна, Сталін пашкадаваў пра сказанае. Па крыжы знізу ўверх і зверху ўніз пракацілася хваля страху. Уверх сухая, уніз волглая. Купала кожны раз адчуваў спінай, калі на Сталіна хваля за хваляй то мацней, то слабей накочваўся страх, які ён спрабаваў адолець, напускаючыся то на патрыярха, то на Хрыста,
Але гэтым разам хваля была асабліва моцнай. Па крыжы ажно дрыжыкі пайшлі. І Сталін раптам зашаптаў горача да Купалы: «Вы чулі? Ён сказаў, што адзін можа ўратаваць усіх. Гэта праз вас. Я не ведаю чаму, але праз вас, чуеце? Нечага ён ад вас чакае, і трэба адказаць яму нешта. Не маўчыце. Скажыце тое, што мне казалі, пра гняздзечка на сэрцы». Гэткага моцнага, раптам як бы ўспацелага сталінскага страху Купала не чакаў. Ён адчуў гэты мёртвы, едкі, з чужым пахам страх, які выцякаў, здавалася, з патыліцы правадыра. І страх гэты, страх чалавека, якога баяліся ўсе, мог быць Купалу ў слодыч, але ў слодыч ён не быў. Ён быў гарчэйшы за пераспелы палын, гэты страх, бо ў ім, у гэтым чужым страху, была пражытая траціна Купалавага жыцця. Ён усіх змушаў баяцца, бо баяўся сам. І ён, і Ленін, і Гітлер, і ўсе, колькі іх было, усе яны страх. Толькі страх і больш нічога. І за гэта, за тое, за што ненавідзяць, іх любілі. Тады любоў, што такое? І што такое Бог, які любоў? Той самы страх. Праз страх любяць Бога. А калі Бог, як кажа Сталін, ідэя, дык ён ідэя страху? Ды не трэба пра гэта, зноў горача зашаптаў Сталін. Пра боль кажыце, які пасяліўся там, дзе была душа, і што боль стаў душой. Не мне ж пра гэта казаць, выцякала з патыліцы Сталіна, які ў страху чапляўся за Купалу, бо той быў найбліжэй. Ды і болей учапіцца не было за каго, і Купала так, нібы згадваў, што азначае кожнае слова, пачаў казаць пра страх, які пасяліўся там, дзе была душа, выцесніў душу з яе жытла, з маленькага гняздзечка на сэрцы, у якім яна спявала, і страх гэты, заняўшы месца душы, як бы стаў ёю, душою, якая развучылася спяваць, а толькі крыкам крычала, гэтак драпаючы сэрца, што кроў, здавалася, пырскала з вачэй, якімі ўжо глядзець на свет не хацелася, бо ўдзень і ўночы праз гэты страх у іх было цёмна, чорна. Зазірнуў Купала ў агатава-чорныя, якія былі як бы і далёка ад яго, цераз плошчу, і ў той жа час зусім блізка вочы Хрыста, напоўненыя, як азёры, вадою, любоўю, у якой патанаў, здавалася, створаны ягоным бацькам свет, дзе Купала жыў і памёр, а Сын Божы сказаў, калі Купала змоўк: «Майго настаўніка звалі Купалам. Таму я тут, а не дзеля таго, каб вяршыць суд, які бацька мой нябесны вяршыць будзе». Раздзел 52. У замежнай камісіі Саюза пісьменнікаў, куды Віктар з Ганнай прыйшлі, каб забраць замежныя пашпарты, ім сказалі, што паездка ў Індыю адкладваецца. Чаму і наколькі не ведалі,
Нам сказали, что откладывается, и мы кажем вам. Кто сказал? Нам сказали. Каб не хадзіць па Маскве, чакаючы, пакуль ці паклічуць на Лубянку, ці на вуліцы арыштуюць, Віктар паехаў у Вільню. Там выходзіла ягоная кніга, і выдавец тэлеграму даслаў. Прыедзь, ёсць прапанова. Паехаў на цягніку, каб па дарозе заехаць у Смаргонь. Увайшоў у хату і застаў маці на канапе. З раніцы не падняць, прабурчэў бацька. Давай, кажу, хуткую дапамогу выклічу. Дык не, адляжуся. Прыехала хуткая. Гіпертанічны крыз. Можам шпіталізаваць. Маці, якая толькі 2 разы за ўсё жыццё ў шпіталі была, і то ў радзільні, ні ў якую. Не сілком жа класці. Ціск мы знялі, ні інфаркту, ні інсульту пакуль няма, так што глядзіце самі. Маці паднялася. Мне скаціну глядзець. Ну, калі так, ён паехаў у Вільню. Назаўтра вечарам з Вільні самалётам у Маскву. Ноччу яму прыснілася чорная ластаўка, якую выпаліў некалі павелічальным шклом. Маці казала, што сонцам, на левай дзверцы шафы, у якой мясціўся небагаты матчын гардэроб. Драпавае паліто, баваўняная хустка, плашч ды 2 сукенкі, шэрая зімняя і квяцістая летняя. Ластаўка білася ў акно, трывожна шчабятала нешта, ён не зразумеў, што. А раніцай патэлефанаваў доктар з хуткай дапамогі, якому Віктар на ўсялякі выпадак пакінуў нумар. Маці забралі ў шпіталь. Праз паўдня Віктар быў у Смаргоні. У маці інсульт. Дактары слухаць не захацелі ягонае «я завязу яе ў Мінск». Наўрад ці давезяце. І не думайце, што там яе вылечаць, а тут не. Методыка лекавання паўсюль аднолькавая. Ён пабыў пару дзён у Смаргоні, маці стала лягчэй. На 3-й дзень яна паднялася, і Віктар адлучыўся ў Мінск. Без асаблівай патрэбы пабачыць бараду, бура, каралевіча, стральца, пасядзець з імі, выпіць, зняць нервовую напругу, у якой апошнім часам жыў. Напруга не знялася. Патэлефанавала санітарка, якой даў ён грошы, каб прыглядвала за маці. Віктар Паўлавіч, калі хочаце ўбачыць Анастасію Іванаўну жывой, паспяшайце. Вось што шчабятала ластаўка. Яму пасля ў вушах гэта шчабяталася і шчабяталася. Калі хочаце ўбачыць жывой, калі хочаце ўбачыць жывой. Пакуль знайшоў брата на працы, пакуль брата з працы адпускалі, пакуль даехалі, не паспелі. У шпітальнай палаце стаялі 6 жалезных ложкаў, і на 5 ложках ляжалі хворыя жанчыны, а 6-ы быў пусты, зусім пусты. З яго нават матрац знялі. Скрозь драцяную сетку віднелася пафарбаваная драўляная падлога. Пад ложкам, нявытаптаная, таму нібыта гусцей пафарбаваная, чым пасярод палаты, дзе яны застылі, дапытліва пазіраючы на хворых старых жанчын, у якіх не было пра што пытацца, бо ўсё відавочна. Але Віктар усё ж спытаўся. А дзе Анастасія Іванаўна? І 5 хворых старых жанчын неяк паспешліва, адна перад адной, ён ніколі не забудзе гэты хворы старэчы хор, на розныя галасы прапяялі, прамармыталі. Памерла, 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 памерла. Маці ляжала ў трупярні адна, голая на высокай кушэтцы. Зрадзела пасівелыя валасы, абветраны, снегам шэрпаны і сонцам палены твар, спрацаваныя у вузлах і зморшчынах рукі, стаптаныя на падэшвах стрэсканыя ногі, і ад грудзей па калені гладкае-гладкае, белае-белае, маладое-маладое, яшчэ цёплае цела, недагладжанае, недапешчанае, недалашчанае. Яны купілі ёй самую прыгожую, якую толькі знайшлі ў краме, сукенку. Пры жыцці пра такую яна і не марыла.
Пры жыцці, калі ён пытаў, што падараваць табе на дзень народзінаў, кожны раз адказвала: «А ты дай мне якую капейчыну, я сама сабе куплю што-небудзь». І купляла парсючкоў, каб вазіць яму і брату кілбасы, вяндліну. Цягала і цягала ў Мінск тое мяса разам з 3-літровікамі марынаваных гуркоў, памідораў. Прыязджала з такімі клункамі, што не падняць. Калі яны казалі ёй, каб не гарбела, не цягала, бо ўсё ў крамах ёсць. Слухала, галавой ківаючы. Ёсць, і дзякуй Богу. Аднойчы, не паддаўшыся на яе хітрыкі з капейчынай, за якую сама сабе яна што-небудзь купіць, яны купілі ёй футра. Назаўтра, калі справілі дзень яе народзінаў і з'ехалі, яна пайшла на кірмаш, прадала футра і купіла парсючкоў. Днём ёй не было калі, а ўвечары, пакуль вочы бачылі, яна чытала. Беларускія кнігі, расейскія, польскія. Яе здзіўляла, што людзі ўсё пішуць і пішуць, калі ўжо ёсць святое пісанне. І ёй цікава было, што ж яшчэ нехта можа прыдумаць, апроч таго, што прыдумаў Бог. Траціну жыцця прарабіла яна бухгалтаркай у канторы машынна-трактарнай станцыі і расказвала спачатку Віктару, а пасля ягонаму малодшаму брату Яну казку пра чарцяня з іменем бухгалтар, якое прыдумала бухгалтэрыю. Маці моцна стамлялася на працы, казала, што хацела б іншую знайсці, такую, каб можна было хоць паўгадзінкі адной пабыць, ціха пасядзець. Але дзе ж ціха пабудзеш, пасядзіш? Там, дзе грошы, заўсёды людзі, а вось там, дзе кнігі, людзі не заўсёды. І маці бегла, калі сканчалася праца, не адразу да хаты, бо там таксама ціха не пасядзіш. Дасць табе бацька, які палітыкай дастане ціха пасядзець. А ў клуб, у бібліятэку, якая была працай яе сяброўкі Стэфы. І сяброўка Стэфа была адзінай жанчынай у свеце, якой маці зайздросціла. У бібліятэцы машынна-трактарнай станцыі амаль ніколі людзей не было. І калі бацька, які браў яго на паляванне, хацеў, каб ён лепш за ўсіх страляў, дык маці, калі клікала яго з выгана, дзе ён з хлопцамі, гуляючы ў пікара, палкамі бляшанкі мясіў: «Віця, Віця, да цёткі Стэфы!» хацела, каб ён болей за ўсіх чытаў. І ў гэтым палягала розніца паміж імі, а не ў тым, што маці была беларуска, а бацька рускі. Калі б было наадварот, ён беларус, а яна руская, то ўсё адно ён бы вучыў сына страляць, а яна чытаць. Бацька быў хворы на рак. Сам ужо ледзьве ўставаў, і яны не казалі яму, што маці памерла, пакуль не прывезлі яе да хаты ў труне. Вывелі яго, каб развітаўся з ягонай бакоўкі ў пакоі, дзе яна ляжала. І ён схіліўся да яе і спытаў, з ёй жыццё пражыўшы: «Хто гэта?» І Віктар назаўсёды, грудзьмі і спінай, запомніў, як працяла наскрозь, пранізала яго гэтае, здавалася б, амаль вар'яцкае пытанне. Яны пахавалі маці ў Крэве, дзе яна нарадзілася і куды хацела вярнуцца на вечны спачын, да бацькоў, да дзядоў, да продкаў. Побач з ёю пакінулі месца для бацькі, які не змусіў маці доўга чакаць яго. Бацькавы продкі на беразе Волгі. Там ягоныя крэўныя магілы, і ён, калі памёр, не хацеў класціся ў Крэве. Гэтак упарціўся, што калі Віктар з Янам везлі яго ў труне на крэўскія могілкі, спыняў іх, не даваў ехаць машыне, глушыў і глушыў, як спрактыкаваны механік, мотор. А перад тым ён ляжаў пад абразамі ў тым жа пакоі, у якім ляжала нядаўна ў труне маці. І Віктар, стоячы на тым жа месцы, на якім бацька развітваўся з ёю, пытаўся над труной, схіляючыся: «Хто гэта?» І ўспамінаў, калі ўжо хавалі бацьку побач з маці ў Крэве, як схіляліся яны некалі над хуткаплыннай вадой рэчкі Крэўлянкі, адбіваліся ў ёй разам з небам і аблокамі, і маці пыталася ў яго, малога, на ягоны адбітак паказваючы: «Хто гэта? Ну, скажы, хто?» А ён кідаў у ваду, у неба з аблокамі, каменьчыкі,
і ў кружным рабацінні на вадзе не ставала нікога. «Ну вось», — сказаў ён, калі па бацьку справілі хаўтуры, разышліся людзі, і яны ўдвух, браты-сіраціны, сядзелі за недаедзеным, недапітым, бо накупілі ўсяго, каб бедна не выглядала памінальным сталом. Нікога ў нас не засталося, Ян. Брат не згадзіўся. Чаму нікога? Я ў цябе ёсць, ты ў мяне. І Віктар спытаў, кілішкі наліваючы: «Ты так думаеш?» Ян хоць і звык да гэтакіх размоў з братам, але не любіў іх, называў выкрутасамі, таму і цяпер нервова кілішак адсунуў. «Зноў выкрутасы!» Кілішак зачапіўся за нож, кульнуўся, і зеленаватая, настояная на дзівасіле гарэлка плюхнула на абрус. Маці зараз пабегла б на кухню, схапіла б ручнік, падклала б пад абрус, бо ад гарэлкі паліроўка на стале беліцца. А яны глядзелі, як абрус намакае, зелянее, як шырыцца мокрая пляма на ім, і нічога не рабілі. Нібы ніколі болей не сядзець ім у бацькоўскай хаце за гэтым сталом, засланым белым з вышыванкай матчыным абрусам. «Давай лепш прыкінем», — сам сабе наліў Ян. «Што з хатай рабіць будзем? Прадаваць? Я б не прадаваў, угаспадарыўся б тут, каб пад старасць жыць было дзе». Ён сказаў і чакаў. Дадаў, чакаючы: «Ты ж на зямлю не вернешся». «Чаму не?» «Вып'ем за бацькоўскую хату», — падняў кілішак Віктар. «Цяпер, Яне, яна твая, але ў ёй іхнія галасы. Спадзяюся, ты не будзеш супраць, калі я раптам наведаюся, каб іх паслухаць». «І галасы, выкрутасы», — сказаў Ян, і яны выпілі. З хатай вырашылі. «Цяпер пра іншае», — падсунуўся Віктар да брата. «Пра тое, што ў хаце. Шафа яшчэ даваенная», — крутнуў галавой Ян у адзін, у другі бок. «Самаробная. Кніжная паліца таксама самаробка. Акардэон. Ну, ён і так твой, я граць не ўмею. Стол, 4 зэдлі і канапа. Можаш забіраць». Ян, не спяшаючы удавацца ў Віктаравы выкрутасы, звычайна прасіў: «Давай спярша пра рэальнае». А рэальнымі ў хаце былі шафа з выпаленай на левай дзверцы ластаўкай, акардэон, ложак, кніжная паліца, стол, 4 зэдлі і канапа, на якой Віктар апошні раз і застаў маці, калі заехаў да бацькоў па дарозе ў Вільню. А перад тым прыляцела да яго ў сне вось гэтая, якая на дзверцы шафы выпаленая, ластаўка. Я не пра тое, Ян. Я пра цябе, які ёсць у мяне, і пра мяне, які ёсць у цябе, пра нас з табой, якія былі ў бацькоў. Дык вось ці ёсць, і ці былі?» Брат паглядзеў на яго амаль пакутліва. «Калі ты пра бацьку, якога мы пахавалі не там, дзе ён хацеў, пахавалі супраць ягонай волі, каб…» Ян не даў яму дагаварыць. Нервова ўскочыў. «Каб пакласці побач з маці, каб ён не ляжаў у пустым стэпе над Волгай, каб нам не ездзіць, каб нам не мець лішніх клопатаў. Няхай так, каб ён не ляжаў у пустым стэпе над Волгай, і каб нам не ездзіць да яго за 1000 вёрст, не мець лішніх клопатаў. Яны табе патрэбныя? Мне не. А калі ты пра маці, дык пра яе я ўсё чуў. Ты казаў на памінках, нават не казаў, прамаўляў». У дзяцінстве, ранкам прачнуўшыся, прамаўляў ён на памінках, я амаль заўсёды знаходзіў свае чаравікі, кожны паасобку, у розных кутах. Дзед казаў: «З табой дамавік гуляе». Хоць ведаў, што звычка ў мяне такая — кідаць, кладучыся, чаравікі абы куды. І прыкмета аднекуль узялася: ісці ў адным чаравіку, скарачаць зямны шлях маці. Колькі крокаў ступіў, настолькі дзён скараціў. Таму, абуўшы адзін чаравік, я скакаў да другога на адной назе.
Але колькі я на адной назе не скакаў, маці ўсё адно памерла. Мы не можам ніяк, нічога і нікога ўратаваць. Хіба нельга было ўзяць адзін чаравік і басанож падысці да другога? Можна было. Але такое простае вырашэнне праблемы жыцця і смерці ніводнага разу не прыйшло мне ў галаву. Ты прамаўляў пра сябе, выгаворваў яму Ян. Нібы ты памёр, а памерла маці. Маці памерла, бо я ў Вільню з'ехаў, а пасля не павёз яе ў Мінск. Дык пра гэта б і казаў, што не павёз, а то дамавік, дзед, чаравікі глядзелі на цябе як... Думаеш, нехта зразумеў? Я казаў табе. Ён мне казаў. Для чаго ты мне казаў гэта? Каб я цябе суцешыў? Ну, калі хочаш, я таксама не павёз бы. Бо сапраўды лекаванне адно і тое. І насамрэч магла ў дарозе памерці. Вось што б ты тады рабіў? Я ў цябе першы спытаў бы, ты чаго яе ў Мінск папёр, калі дактары забаранялі? Так, Ян спытаў бы. Дык невядома, што было б, Ян. Можа, не памерла б, жывая была б. Цяпер шанс у тым, што магло быць, а не ў тым, што ёсць, разумееш? У тым, што ёсць, шансаў ніякіх, бо яе няма, хоць, можа, магла быць. Ян не вытрываў. Можа, невядома, ты дастаў. І вось тут Віктар сарваўся. За час паміж смерцю маці і бацькі адчуванне віны яшчэ болей абвастрылася, бо ўвесь гэты час ён быў недарэшты шчырым не толькі перад Янам, перад сабой, перад Богам. Бо калі нават да споведзі пайшоў, не сказаў святару тое, што не дагаварыў Яну, калі памерла маці. І пра што цяпер, калі пахавалі бацьку, стаў казаць, крычаць за памінальным сталом, заікаючыся паўзамі, бо казаць было нялёгка. Не толькі таму, што дактары, што лекаванне аднолькавае. У Вільні кніга мая выйшла, я на прэзентацыю ехаў. І калі маці даглядаць, усё зрываецца. А там сустрэча з прадстаўніком выдавецтва. Не абы якога, а такога, выдацца ў якім гонар. Сусветна вядомага. Яны кнігай маёй праз літоўцаў зацікавіліся. Дамову склалі, толькі падпісаць. З перакладам на ангельскую, а гэта такі шанс. І маці як адчула, ты ж ведаеш, яна заўсёды ўсё адчувала. Едь, кажа, чым ты мне тут дапаможаш? Нібы яна нешта іншае сказаць магла. Не магла ж яна сказаць, яшчэ будзе ў цябе процьма кніг, прэзентацый, перакладаў, а мяне не будзе. І самае страшнае, што калі б нават так і сказала... Ён змоўк. Ян схадзіў на кухню, прынёс ручнік, прыкрыў ім пляму на абрусе. Цяжка сеў. Выкрутасы гэта. Не. Выкрутасы. Бо навошта ты гэта сказаў? Хто ў цябе пытаўся? Я пытаўся? Не. Тады навошта? Я не разумею. Віктар убачыў, што брат псіхуе, падумаў. Што гэта я сапраўды? Яму ж таксама цяжка, можа, нават цяжэй, чым мне. І падняўся, абняў Яна, прыціснуў галаву ягоную да грудзей, прашаптаў на вуха. Каб нікому іншаму пра гэта не казаць, брат. Гэтак, абняўшыся, яны леглі спаць на бацькоўскім ложку і сніліся адзін аднаму. Раздел 53.
Крыж перастала біць дрыжыкамі. «Я пасланы любіць, а не судзіць», – доўжыў Хрыстос. Але ўсе тут чакаюць суда, а не любові. Бо ведаюць, што любіць няма за што, бо грашаць, бо прадаюць, забіваюць. І я падумаў, калі чакаюць, дык няхай дачакаюцца. Няхай ён будзе. Няхай не страшны, але суд. І адразу ўбачыў, што кожны чакае суда над кім заўгодна, але не над сабой, казаў Сын Божы, і відаць было, як пакутае ён праз тое, што кажа. А Ганна, мусі быць, падумала, што суд пачынаецца, зашаптала пад крыжам: «Скажы, што цябе забілі, што Сталін забіў», але Купала не захацеў яе пачуць. Затое захацеў пачуць Сталін. «І што?» – спытаў ён ужо без той гарачай, бо хваля страху сышла па крыжы ў зямлю дрыготкі, якая была нядаўна ў голасе. «Калі нават забіў, дык гэта мая віна, але не ягонае апраўданне. Так і патрыярх Ціхан, і бязбожнік Кашкадамаў апраўдацца могуць: Сталін забіў нас. Хай нават так, хай забіў, але ж не дзяцей нявінных. Хіба гэта грахі з іх здымае? Калі здымае, дык чаму зараз мы на адным крыжы з настаўнікам Хрыстовым?» Хрыстос усміхнуўся. Купала ніколі не бачыў яго такім на абразах. Паспрабаваў уявіць усмешлівага Хрыста на крыжы і не здолеў, падумаўшы, як яны далёка адно ад аднаго, усмешка і крыж. Я не сказаў, што настаўнік. Я сказаў, што ў яго імя майго настаўніка, прамаўляў далей, ужо не усміхаючыся Хрыстос. Імя прарока. І я падумаў, глянуў Сын Божы ў напружаныя твары апосталаў. Я падумаў, што гэта знак. Толькі які? Знак таго, што спраўдзяцца іх прароцтвы хрысціцеля і паэта, ці знак таго, што не? Перавёў ён позірк на Купалу і дагаварыў ледзь чутна, так, што Купала падумаў, што ён адзін яго пачуў. Як і мае. Пачуў Хрыста не толькі Купала, які звык за сваё жыццё да таго, што ніхто не чуе нікога. Але тут, на гэтым судзе, калі гэта быў суд, выходзіла так, што не чулі адзін аднаго і нікога, хіба тыя, каму не трэба было чуць, а ўсе астатнія чулі ўсіх і кожны кожнага. Як бы ціха хто не прамаўляў, ці калі нават маўчаў. «Што? Што ён сказаў?» – крутнулася ў бок Купалы галава патрыярха Ціхана, які, пэўна, вар'яцеў праз тое, што бачыў і чуў, а святы Ян, які сядзеў побач з Хрыстом, паклаў сваю руку на руку ягоную. «Мы можам паспачуваць табе, але не можам дапамагчы. Нам тое не дадзена. Бог дапамагае сабе сам». Сталін грукнуў патыліцай у крыж. «Якія ў вас не спраўдзіліся прароцтвы?» А Хрыстос кіўнуў Яну. «Так, Бог усё сам, але вы можаце ягонае падзяліць». Узяў ён адной рукой хлеб са стала. Як мне разламаць яго адной рукой? А ніхто з вучняў не адказаў яму, як, і тады ён працягнуў хлеб Юду. «Вазьмі другой рукой». Той узяў, яны разламалі хлеб напалам, і Хрыстос паклаў сваю палову пасярэдзіне стала. Так,
можна падзяліць не толькі хлеб. Купалу здалося, што Христос чакаў, што нехта з апосталаў возьме палову хлеба і з ім разломіць, а потым нехта палову паловы, але ніхто не ўзяў. Увогуле выглядала, што ён і вучні ягоныя вядуць нейкую даўнюю размову, у якой ніяк не могуць прыйсці да згоды, а тое, што яны доўжаць гаворку тут і цяпер, і што Сталін, Купала, маршал Тухачэўскі і народны камісар Берыя, паганцы Няжылы і кумец з Кругляцом, патрыярх Тихон і капітан Забіякін, уся Красная плошча з тысячамі жывых і мёртвых людзей сталі яе сведкамі, проста выпадак. Ён хоча, каб нешта з таго, чым ён засмучаны ці заклапочаны, вучні ягоныя ўзялі на сябе. Ці нейкую адчувае віну і чакае, што апосталы яе падзеляць, няўпэўнена прагаварыў Купала, і Сталін сказаў, хмыкнуўшы: «Не дачакаецца». Купала таксама падумаў, што наўрад ці. Калі ў людзей, якіх мільёны, заўсёды вінаваты адзін, дык што ўжо казаць пра адзінага Бога? Христос, хоць і заняты быў гаворкай з вучнямі, але і гэтым разам пачуў непрамоўленае. Усё ў свеце праз Бога, а не праз выпадак. Ты не верыш у сябе, а гэта найгоршае для прарока. Нават горш за недавер людзей да прароцтваў. Да якіх? Не сунімаўся Сталін. Да якіх прароцтваў? Пра беларускае царства сінявокіх людзей? А сын Божы, зноў не звярнуўшы ўвагі на нервовага Сталіна, казаў да апосталаў: але і безадносна да таго, што ён прарок, і што вяршыць суд над ім можа толькі той, хто даў яму дар прарока, я кажу вам, што нельга судзіць нікога за грахі ягоныя на чужым крыжы. І не мусіць ніхто несці чужы крыж. Ні цяжэйшы, ні лягчэйшы. Кожнаму несці свой. Няхай так, згадзіўся Юда. Толькі ён сам хоча, каб яго судзілі. Ён жа не сказаў, што не вінаваты. Христос паківаў. Не сказаў. Але паэт не цар. Ён не можа гэтак сказаць на адным крыжы з вінаватым, бо лічыць, што вінаваты ягонай віной. Як і я лічыў, калі мяне раскрыжавалі разам з разбойнікамі, я пытаў сябе, чаму я з імі? Ці не таму, што ў тым, што яны разбойнікі, ёсць і мая віна? Са слоў ягоных няцяжка здагадацца было, што кажа ён не толькі пра сваю віну. Ён кажа і пра віну тых, да каго звяртаецца, таму па тварах апосталаў блукала маўклівая нязгода. Лічыць сябе вінаватым у тым, што ў свеце ёсць тыраны, разбойнікі, забойцы, ніхто не хацеў. Ніхто апроч Хрыста, якога спакушаў лётчык учыніць страшны суд, зрабіць тое, што можа зрабіць толькі бацька ягоны. І што тады? Бог зазлуе на сына свайго, які ўявіў сябе роўным Богу, пракляне? Як пракляў сатану, які роўным Богу сябе палічыў, гэтага хоча лётчык, думаў, спачуваючы Хрысту Купала, а Сталін сказаў: ды ён сам хацеў бы страшны суд учыніць, але баіцца, бо ўжо зрабіў не сваё, паабяцаўшы Божае царства. І убачыўшы, як паляўнічым сабакам наструніўся на Хрыста лётчык, дадаў: дарма ён павінаваціўся. Мацнейшы, калі вінаваціцца, ужо не мацнейшы, не Бог. Дык узыдзі на крыж, калі вінаваты, раптам прамовіў да Хрыста
У бок лобнага месца кіўнуўшы лётчык. Ці двойчы ў ваду Іордана не ўваходзяць? Гэта быў першы адкрыты выпад лётчыка супраць Сына Божага, які ён дазволіў сабе. Пэўна таму, што ўбачыў расколінку ў адносінах Хрыста з апосталамі і вырашыў расколінку пашырыць. Калі б нехта з апосталаў, нязгодных падзяляць з Хрыстом віну за недасканаласць свету, запярэчыў лётчыку, на тым бы ўсё і скончылася. Але ніхто не запярэчыў, і Хрыстос, пакутліва паглядзеўшы на кожнага з вучняў сваіх, пачаў паволі, нібы спавядаючыся, прамаўляць да іх і да ўсіх тое, што ўжо чуў ад яго ў сне, убачаным на 3-й дзень па смерці Купала. Раздзел 54. Праз смерць бацькоў, праз данос Матвеева і страх арышту, праз усё, што апошнім часам сталася, Віктару было не да Індыі. Ён ужо і забыўся пра яе, калі Ганне патэлефанаваў Грачын і сказаў, каб збіраліся. Купленыя квіткі. Гэта наша дзіця і наш паратунак, сказала Ганна. Ці ты ў Крэва паедзеш ратавацца? Яны прачнуліся ў велізарным нумары гатэля ў Калькуце, на шырачэзным ложку, па якім роўненька паміж імі, адліваючы срэбрам, паўзла змяя. Такая ж самая, што на карціне насупраць акна абвівала фалас, які ў Індыі называецца лінгамам, і пра які ім сказалі, што гэта бог Шыва. А тая срабрыстая, што абвівае лінгам змяя з падобным да свастыкі малюнкам на галаве, каралеўская кобра. У змяі, якая павольна паўзла паміж Віктарам і Ганнай, быў на галаве малюнак, падобны да абсечанай свастыкі. Кобра. Каралеўская. Не нейкі там меч паміж Ізольдай і Трыстанам. Голыя, нават прасцінай не накрытыя, бо ў нумары горача было, яны ляжалі знерухомленыя страхам, не ведаючы, што рабіць. Змяя, здавалася, нават не паўзла, а цякла як ртуць, ад ног да ўзгалоўя. Прыпыніўшыся каля Ганіных сцёгнаў, прыпадняла над пушком вагіны, йоні, як называюць яе індусы, галаву, нібы раздумваючы, ці не ўвайсці ў Ганю. Тая сутаргава сціснула ногі. Змяя з пружынай слізнула вышэй, узнялася над іх галовамі, паглядзела вачамі, якімі глядзіць звычайна напаўняючыся жаданнем жанчына, на Ганю, на Віктара, перацякла цераз спінку ложка і схавалася пад ім. Яшчэ з чвэрць гадзіны яны ляжалі, баючыся зварухнуцца. Пазвані. Нарэшце ледзь чутна сказала Ганна. Шнурок справа ад цябе. Гатэль быў стары, яшчэ мусі быць каланіяльны, са шнурамі ў нумарах, працягнутымі да званкоў за дзвярыма, каб выклікаць гатэльных служкаў. Шнур таксама быў сплецены ў выглядзе змяі. Віктар асцярожна падняў руку, торгнуў шнурок, званок дзвінкнуў, і тут жа, нібы чакаў за дзвярамі, увайшоў маладзенькі індус. Ветліва кіўнуў і, ніяк не зважаючы на тое, што перад ім аголеныя мужчына з жанчынай, прайшоў да ложка, выцягнуў з-пад яго змяю, ускінуў яе на шыю, зноў кіўнуў і выйшаў. Калі за ім зачыніліся дзверы, Віктар нечакана адчуў,
што захлынаецца не толькі страхам, але яшчэ і тым, чым былі напоўненыя вочы змяі. Зірнуў на Ганну, у яе былі гэткія ж вочы. Прахалоднай ад страху і гарачай ад жадання змяёй яна слізнула пад яго. І на старым каланіяльным ложку ў Калькуце яны кахаліся з гэткай жарсцю так доўга і так неспатольна, як некалі на падлозе качагаркі ў Маскве і на Юр'евай гары ў Крэве. Свята змяі. Выдыхнула, апошні раз скалануўшыся і абмякшы Ганна. Гэта на яго мы прыехалі ў 5-й дзень месяца Шравана. Пра тое, што свята змей адзначаецца ў 5-й дзень месяца Шравана, які ўбірае ў індуісцкім календары апошні тыдзень ліпеня і 3 тыдні жніўня, сказала ім яшчэ ў Дэлі прыстаўленая да Ганны, дачкі члена палітбюро ЦК КПСС, памочніца. Маладая жанчына з іменем Рачана, падобная да сакратаркі дырэктара антыкварнай крамы Сюзанны, толькі ў індыйскім варыянце. Ганна папрасіла яе растлумачыць, што такое індуізм, чым ён адрозніваецца ад хрысціянства, і Рачана ў самалёце з Дэлі ў Калькуту тлумачыла. Гэта проста. Індуізм на санскрыце. Саната надхарма. Вечны шлях, вечны закон. А на вечным шляху, пры вечным законе, не абавязковая прысутнасць Бога. Таму ў індуізме шмат божжа. У ім няма стваральніка свету. У строгім сэнсе гэта нават не рэлігія, а светапогляд. Не столькі разуменне жыцця, колькі ягонае адчуванне. Паслухаўшы, Ганна сказала. Зусім проста. Калі яны выйшлі з аэрапорта ў Калькуце, да іх наблізіўся стары індус і папрасіў закурыць. Віктар працягнуў яму цыгарэту, індус адскочыў. Віктар зрабіў крок наперад, індус крок назад. Пасля, адступіўшы яшчэ на крок, паказаў рукой на лаву, каля якой яны стаялі. І тут Віктара працяла. Ён з касты недатыкальных. Тое, пра што казалі Віктару ў школе, што, як яму ўжо тады ўяўлялася, мусіла быць у далёкай мінуўшчыне, ў нябыце, жывое. Вось яно. Паклаў ён цыгарэту на лаву, і стары індус узяў яе, кіўнуў з удзячнасцю, прыкурыў. Паляцець з Дэлі ў Калькуту параіла Ганне, прыняўшы яе ў сябе дома, Індзіра Гандзі, у якой была знаёмая, знакамітая на ўсю Індыю лекарка, што займалася аюрведай. Лекавала ад усіх, у тым ліку жаночых хваробаў, а да ўсяго была сястрой губернатара заходняй Бенгаліі. «Вам быць на прыёме ў прэм'ер-міністра Індыі не абавязкова», сказалі Віктару ў савецкім пасольстве. Паміж ёй і Ганнай Васильеўнай можа быць інтымная размова. Яны нібы не ведалі, якія адносіны ў яго з Ганнай. Інтымныя адносіны ў Індыі не азначаюць інтымных размоў? Спытаў ён пасла, але той не стаў паглыбляцца ў інтымнае. Прыставіў да Віктара, каб вам было зручней, індуса з іменем Абхай, тварам падобнага да гэбіста, які і быў хутчэй за ўсё гэбіст, бо цягаўся за Віктарам неадступна. Нават на прыёме ў губернатара, на які іх павезлі з аэрапорта, даўшы час толькі памыцца з дарогі, дзе і з кім Віктар, там і з тымі Абхай. Гасцей у рэзідэнцыі губернатара было няшмат, затое служкаў процьма. «Прыём выключна для вас», сказала Рачана, праводзячы іх у пампезна дэкараваную залу, пасярэдзіне якой стаяў вялізны, такіх Віктар і не бачыў ніколі, слон, які быў такі белы, што можна было падумаць, нібы ён мармуровы. Але слон быў жывы. І на ім сядзеў апрануты так страката, як, пэўна, павінен быць апрануты губернатар штата Заходняя Бенгалія, дырэктар антыкварнай крамы 300-й секцыі ўпраўлення справамі ЦК КПСС Вензель. Вядома, гэта быў не ён, чаго дырэктару антыкварнай крамы сядзець на слане. Слон, не антыкварыят. Але падабенства было такім, што і Ганна прыняла губернатара за Вензеля і ўглядалася ў яго, задзіраючы галаву, пакуль слон
не абхапіў свайго вершніка хобатам пад пахі і не апусціў на мурмуровую падлогу. «Індзіра папрасіла мяне чым-небудзь вас здзівіць». Пацалункамі рук павітаўся губернатар з дамамі і поціскамі, у яго была халодная рука вензеля, з мужчынамі. «Чым-небудзь такім, што вы запомнілі б. Дык спадзяюся, цяпер вы ўсё жыццё будзеце расказваць, што губернатары ў Індыі сядзяць у сваіх рэзідэнцыях на сланах. А цяпер прашу да стала». Есці хачу. Пацягнулася ў каланіяльным ложку Ганна. Нагамі, жыватом, грудзямі, шыяй. Яна заўсёды так. Асобна кожнай часткай цела пацягвалася пасля любоўных дзеяў. Дарэчы, ёсць змеі, самка якіх пасля гэтага зжырае самца. Няма такіх змей. Ёсць анаконды. Добра, што ты не анаконда. Скуль ты ведаеш, што не? І праўда, скуль я ведаю. Яна прыўзнялася на локаць. Я б яе зжэрла. Каго яе? Змяю? Ганну, Якую Ганну? жонку Вітаўта. За што? Калі ты ратуеш мужа, дык ратуй, з абоях вяруючы, а не іншай. Тая іншая для яе ніхто. Тым больш, тады гэта не ахвяра. Ганна нічым не ахвяравала, а любоў. Што любоў? Нават калі гэта так, як было ў нас сёння, усё адно яно не вартае жыцця. А яна палічыла, што вартае. Адно імгненне з каханым. І графіня Марыя Александраўна, якая стала проста ўдавой пісьменніка Платонава, кажа, што каханне гэта калі тваё жыццё не ў табе, а ў іншым чалавеку. Сказаць усё можна. Вось я і кажу. Падняўшыся на цырлачках, пайшла ў лазінку Ганна. Кажу, што не ведаю, хто я. Ганна, Любоў ці Марыя Александраўна. Нібы нешта шукаючы ў сабе, яна вярталася і вярталася да гэтай размовы. За час, які чакалі яны квіткі на самалёт з Крэва да Індыі, столькі ўсяго было. Нават данос быў, праз які невядома яшчэ што будзе, а яна ўсё пра Вітаўта, пра ягоную жонку, пра любоў. Гэтак яе ўразіла тое, што ў крэўскім замку вензель паказаў. Ганна выйшла з лазінкі, уся бліскучая, у пералівіста-змяінай, якая шчыльна аблягала яе, сукенцы, якой у Маскве на ёй Віктар ніколі не бачыў. Ты помніш, як называецца свята змей? Нагапанчамі. Давай застанемся на гэтым свяце і нікуды болей не пойдзем. Толькі паснедаем. Учора столькі ўсяго смачнага было, а я і не з'ела ні каліва. Так мяне падобны да вензеля губернатар на слане здзівіў. Слон гэта слон. А ён гэта ён? Як ты думаеш? Віктар думаў, што слон гэта слон, хоць і белы. На сняданку, калі яны распавялі пра змяю ў нумары, Абхай з Рачанай казалі весела. Гэта забаўка тут такая. Прыгода на свята змяі. У вас жа пыталіся учора. Вам нумар з прыгодай ці без? Вы прамаўчалі. А маўчанне ў нас, як і ў вас. Згода. Вось і падкінулі ў нумар змяю. У Індыі яна знак урадлівасці. Вы ж па гэта сюды прыехалі. А калі б укусіла, накінулася на іх Ганна. На што Абхай сказаў, што гэта выключана, бо, па-першае, джала вырванае, а па-другое, што можна лічыць першым, на сваё свята змеі не кусаюцца. За 1000 гадоў ніводнага выпадку такога не было. Чаго не могуць патлумачыць вучоныя, але лёгка тлумачаць садху, святыя людзі. І як яны тлумачаць, пацікавіўся Роберт Ружэвіч, з якім яны сустрэліся учора на прыёме. Ён разам з жонкай прыляцеў з Масквы, каб выступіць у місіі Рама Крышны. Прычым не з вершамі, а з лекцыяй. Ён дзе заўгодна і з чым заўгодна мог выступаць. Але Абхай не паспеў яму адказаць, як тлумачаць садху тое, што змеі ў свята не кусаюцца. Бо жонка Ружэвіча спытала: «А чаму да нас змяя не прыпаўзла? Я ж прасіла нумар з прыгодамі?» І Абхай развёў рукамі.
Каралеўская кобра ў гатэлі адна, а ў вас з урадлівасцю, наколькі я ведаю, ўсё добра. У Ружэвічаў былі 2 дачкі. Учора вас прымаў губернатар, а сёння, Ганна Васильевна, нам да ягонай сястры, да лекаркі Дзеві Марыі. Калі ў некага праблемы са здароўем, таксама можна з намі. Дзеві Марыя ўсіх прыме. Абвясціла пасля сняданку Рачана. І ўсе сабраліся ехаць. Праблемы са здароўем аказаліся ва ўсіх. Селі ў падагнаны абхаем старэнькі 6-мясцовы, які ўжо гадоў 20 як не выпускаўся, мінівэн «Фіат 600». Доўга ехалі на поўнач ад Калькуты ў бок Гімалаяў. Аюрведа – народная медыцына. Тараторыла Рачана. З санскрыту слова гэтае можна перакласці як веданне жыцця, якому навучыў нашых продкаў першых індускіх лекараў Брахма. І ў Дзеві Марыі, да якой мы едзем, веданне ад яго, ад Бога. І ў самой яе імя, калі перакласці з хіндзі, багіня. А другое імя яна прывезла з Еўропы, дзе вучылася на звычайную доктарку. І вы самі ведаеце, хто такая Марыя. Багіня, ды яшчэ і маці Бога. Не ў кожнай лекаркі такое імя. У канцы вузкай, нібы цясніна, з абодвух бакоў застаўленай машынамі вуліцы, Гэта чарга да дзеві. Людзі з усяго свету тыднямі чакаюць, але мы без чаргі. стаяў у падножжы невялікай гары звычайны еўрапейскі дом, які мог стаяць дзе-небудзь у падножжы Альпаў, у падворак якога выйшла, каб сустрэць гасцей, маладая жанчына ў блузцы і джынсах, пра якую можна было падумаць, што яна служанка багіні ці яе сакратарка, а Рачана сказала: Знаёмцеся, доктар Дзеві Марыя. Дзеві Марыя ніяк не выглядала на тую гімалайскую лекарку, якую яны чакалі ўбачыць. Чорнавалосую ведзьму ці сівую бабулю. Светлатварая з блакітнымі вачамі, яна і на індуску непадобная была. Мой бацька быў арыем. Вы ж ведаеце, што арыі пайшлі з Гімалаяў. Ён быў з вамі. Гэта амаль тое самае, што Махатма, святы. Казала, частуючы іх кавай на верандзе гэтая жанчына, на якую Ружэвіч глядзеў як зачараваны, і, мусі быць, Віктар гэтаксама на яе глядзеў, бо ў Ганны торгаўся куточак роту, што бывала, калі яна трохі нервавалася. Бацька з 3 гадоў вучыў мяне народнай медыцыне. Пасля вучылі манахі. Потым я вучылася традыцыйнай медыцыне ў Еўропе. У Англіі, яшчэ ў Амерыцы, ва ўніверсітэце Хопкінса і ў Расіі, ў інстытуце Сечанава. Так што не думайце, што я, як кажуць у вас, вядзьмарка. Дайце мне руку. Села яна каля Ганны. Зараз я патлумачу спосаб дыягностыкі, якому я навучылася ад бацькоў, ад манахаў, а тыя ад багоў. Ён просты. Але каб бездакорна засвоіць яго, мне спатрэбілася амаль усё маё жыццё. Умоўна кажучы, чалавек – гэта 3 контуры, па якіх цыркулюе энергія. Па крыві, па цягліцах і па костках. Паклала яна 3 пальцы на руку Ганны там, дзе звычайна мераюць пульс, і куточак роту Ганны перастаў торгацца. Ток гэтай энергіі нясе інфармацыю пра стан вашага здароўя, якую я здымаю пальцамі, як датчыкамі, з сэрца, лёгкіх, нырак, страўніка, палавых органаў, з кожнай кропкі вашага цела. Гэтаму нельга навучыцца ні ва ўніверсітэце Хопкінса, ні ў інстытуце Сечанава. Заплюшчыўшы вочы, засяроджана замоўкла на хвіліну Дзеві Марыя. І ў гэтую хвіліну твар яе змяніўся. І без таго прыгожы ён стаў тварам багіні, падобнай да багіні прыгажосці Лакшмі. Жонкі бога Вішну, якой намаляваная яна ў храме Лакшмі-Нараян у Дэлі. Паглядзець які, бо ён збудаваны пры бацьку Індзіры Гандзі, зацягнула Ганну з Віктарам Рачана. Праз хвіліну багіня Дзеві Марыя расплюшчыла вочы, пагладзіла Ганну па руцэ. У дзяцінстве вы перанеслі цяжкую інфекцыю. У вас хворая кроў.
Я дам лекі, ўсё будзе добра. А што ў мяне? Падсела да яе жонка Ружевіча. Потым падсеў Роберт, ёй і яму Дзеві Марыя назвала іх хваробы, надавала пакетикаў з лекамі. За дыягназ грошы не бяру. Гэта не маё, Божае. А за лекі, калі ласка, заплаціце. Бо я мушу плаціць людзям, якія ў гарах збіраюць для гэтых лекаў карані, травы, мінералы. І калі дайшла чарга да Віктара, дзіўная лекарка Дзеві паклала пальцы яму на руку і тут жа скінула іх з рукі. Я хацела б асобна з вамі пагаварыць. Яна правяла яго з веранды ў дом, у пакой, застаўлены кнігамі і завешаны фотаздымкамі, на якіх Дзеві Марыя усміхалася побач з сусветнымі знакамітасцямі, палітыкамі, акцёрамі, спевакамі. На адным фотаздымку яна усміхалася з Мерлін Манро, на другім з Хемінгуэем, на трэцім з Элвісам Прэслі, на чацвёртым з Брэжневым, пад якім пасадзіла Віктара на канапу, яшчэ раз паклала пальцы яму на руку. Яшчэ раз заплюшчыла вочы і стала, засяродзіўшыся прыгажуняй, багіняй Дзеві Марыяй, якая спытала: Вы калі-небудзь бачылі сябе мёртвым? Ці некага падобнага да вас? Вось адкуль яна гэта ведае? Патоку крыві дазналася. Ён учора бачыў яе брата, падобнага да Вензеля. Дык можа, гэта ён сказаў ёй пра загінулага рускага паэта Віктара Маргера? Бачыў, але гэта было як бы... Як бы як? Як бы не наяве? Так, як бы не наяве. Нібы трызненне, галюцынацыі. А зараз у вас трызненне? Не, І ніякіх галюцынацый? ніякіх. Як вы думаеце, чаму? Бо я здаровы. Бо вы, як бы гэта вам сказаць, не зусім жывы. Можна сказаць, мёртвы. Апошнія словы яна сказала ціха, амаль шэптам. І ён напружана падумаў, што праз нечаканую смерць сваю павінен нешта адчуць. Жах, боль, роспач. Але нічога не адчуў. Зусім нічога, нібы насамрэч памёр. Спытаў толькі: як гэта? Па вашай дыягностыцы? Па вашай смерці. Гэта складана патлумачыць, але так бывае. Вы не жывы. А калі? Дзе я памёр? З паўгода таму, у самім сабе. Ён і цяпер не адчуў нічога. Ні роспачы, ні болю, ні жаху. Вы можаце мяне ажывіць? Не, я не багіня, лекарка. Але ў вас ёсць шанец. Той, хто сам у сабе памірае, можа сам у сабе ажыць. Ёсць такія лекі? Я куплю. Не, вам на лекі не трэба траціцца. Ёсць і іншыя спосабы, розныя. Які ваш, я не ведаю, таму не буду гадаць. Гэта за межамі таго, чым я займаюся. Яна нахілілася да яго, наплыла ўсім нябесным блакітам вачэй. І ён не стрываў, пацалаваў яе, каб пасля сніць і сніць гэты пацалунак з пахам ранішніх асыпаных росамі горных зёлак. Сказаў: можа, гэта дапаможа ажыць. І яна адказала лёгкім, як дыханне пацалункам, ледзь крануўшыся ягоных вуснаў. Можа быць. Яны вярнуліся на веранду, дзе на іх паглядзелі, чакаючы. Дзеві Марыя сказала: Цікавы выпадак. І праводзіла гасцей да брамы, за якой Ганна спытала: Што цікавага? Тое, што кожны на нешта хворы, а я абсалютна здаровы, і лекарка палічыла, што не варта гэта пры ўсіх абвяшчаць, каб не пазайздросцілі і не сурочылі, прыдумаў Віктар. На што Ружевіч сказаў: з забабонамі, баба, з чым і паехалі. Ты выглядаеш так, нібы памёр. Узяла яго за руку, калі пад'ехалі да Калькуты Ганна. А Ружевіч, гледзячы ў акно мінівэна, які павінен быў рассыпацца па дарозе туды, але не рассыпаўся нават па дарозе назад, сказаў: а вось і могілкі, брытанскія. Для тых, хто не быў, магу правесці экскурсію. Экскурсіяй на могілкі ні Алла,
жонка Ружевіча, ні Ганна не спакусіліся, паехалі ў гатэль. А Віктар падумаў, што калі памёр, дык на могілках яму самае месца, хай сабе і на брытанскіх, і пайшоў з Ружевічам, які сказаў Абхаю, што той вольны, у гатэль яны вернуцца пешшу. Дарогу ён ведае. Запрашаю ў горад нашай будучыні. Упэўнена, відаць было, што не ўпершыню пераступіў Ружевіч цераз ланцуг з 2 замкамі пры ўваходзе на могілкі. Гэта не я прыдумаў. Кіплінг апісваў гэтае месца як горад. Яго можна назваць сталіцай брытанскай Індыі. Ён меўся быць вечным і такім стаў. Бач, якія надмагіллі на ягоных вуліцах. Сярэдневяковыя замкі, віктарыянскія палацы, і якія людзі ў іх жывуць. Вунь напісана на франтоне палаца. Алас энд Алакадэй. Гэта не штосьці банальнае кшталту пухам зямля. Гэта тост. Пажаданне мець каханку і 100 000 у дзень. 100 000? Капітал. А ім тут даставалася і па 200. Менавіта па гэта ехалі сюды, наняўшыся ў Ост-Індскую кампанію і дзеці англійскіх лордаў, і дзеці ірландскіх люмпэнаў. Тут, у гэтым гародзе, і сын капітана Кука, і сын Чарльза Дікенса. Сюды ж, у малярыйны край, ссылаліся афіцэры, п'яніцы і забіякі, карцёжнікі. І ўявіце, што варылася ў гэтым катле авантурыстаў. Тыя, каму пашэнціла, а шэнціла нямногім, бачыце, у якім узросце яны ў гэтым вечным горадзе сяліліся. 23 гады, зноў 23, 24, 21, 19. Дабіраліся да пасадаў упраўляючых факторыямі, дзе хапалі шалёныя грошы. А пачыналі яны звычайна з клеркаў, былі пісцамі, якія за капейкі перапісвалі паперы і жылі ўсе разам, бо так танней было. У доме, які так і называўся – Дом пісцоў, а цяпер называецца Домам пісьменнікаў. Мінулым разам адна ангельская дама сказала мне, што слова «пісьменнік» – «райтер» якраз і паходзіць са слова «пісец» – «скрайб». А тое, ў сваю чаргу, забыўся слова. Яно галандскага паходжання і азначае «клерк». Пачаў заікацца Ружевіч, які заўсёды трохі заікаўся, а калі хваляваўся, заікаўся яшчэ больш. «Мы з вамі клеркі, Віктар!» Прысеў ён на разламаную пліту каля надмагілля, на якім было напісана, што гэта дом паэта Генры Вавіяна, які жыве тут з 22 гадоў. Не паэты, а клеркі. Пісцы савецкай імперыі, якая мае намер быць вечнай, але якая, як і брытанская Індыя, стане могілкамі, з надпісам на маім надмагіллі, вось тут. Паляпаў ён па разламанай пліце. Па нацыянальнасці я савецкі. Віктар не чакаў убачыць у Калькуце, увогуле ў Індыі, дзе нябожчыкаў спальваюць і попел развейваюць, гэтакія могілкі. Іх фантастычныя, вар'яцкія, з палацамі і замкамі надмагіллі. Але яшчэ больш не чакаў ён убачыць на такіх могілках такога Роберта Ружевіча. Самага савецкага паэта з усіх савецкіх паэтаў. І не толькі па нацыянальнасці. Што з ім стала? Можа, багіня Дзеві Марыя таксама шапнула яму, што ён мёртвы? У Віктара не было гэтакіх адносінаў з Ружевічам, як з Кручам. Яны былі на «вы» і трымалі дыстанцыю. Зрэдку сустракаючыся ці ў Маскве, ці ў пісьменніцкіх паездках, перакідваліся звыклымі для знаёмых людзей неабавязковымі фразамі. Іншым разам застольнічалі, але і ў застоллях дыстанцыя паміж імі заставалася дастатковай для таго, каб адчуваць яе і не спрабаваць збліжацца. І ўсё ж аднойчы паспрабавалі. Сапраўднае прозвішча Ружевіча было Пяткевіч. Нарадзіўся ён у сібірскім сяле Касіха, у мясцінах, куды ссылалі беларусаў. У Сібір з Беларусі былі сасланыя і продкі Кручы, які ў Хомічах на Палессі знайшоў свае карані і ўсім казаў, што ён беларус.
Дык вось аднойчы Віктар спытаў Ружэвіча, калі той на літаратурную вечарыну ў Мінск прыехаў. І пасля вечарыны яны выпівалі ў рэстаране на вакзале, чакаючы начнога цягніка ў Маскву. Можа, ягоныя продкі Пяткевічы таксама з Беларусі? Надта ж прозвішча беларускае. Яны сядзелі за сталом пад фікусам. І Ружэвіч, які нідзе і ніколі не распавядаў пра сваю радню, сказаў: «Можа быць. Па сямейным паданні продкі нашы прыехалі ў Сібір з ашмянскім фікусам». Што такое ашмянскі фікус? Ёсць фікусы Бенджаміна, Бенедыкта, процьма розных гатункаў, але ашмянскага няма. Значыць, ён з ашмянаў. Неяк я з'ездзіў туды з Танкевічам, там процьма Пяткевічаў, як фікусаў. Які з маімі каранямі? Як знайсці, калі ніякіх дакументаў? Бацька ў пашпарце палякам быў запісаны. Танкевіч сказаў: «Ён гэткі самы паляк, як і я». Заўсёды ўсіх, хто з гэтых мясцін, у палякі запісвалі. І мы ў пару касцёлаў, якія не зачыненыя былі, заехалі. Касцельныя кнігі глядзелі, але ж там не відаць, якіх Пяткевічаў у сібірскае сяло Касіху выслалі. А бацьку майму польскасць ягоная далася ў знакі. Ён у НКВД служыў, на высокай пасадзе быў у Омску. Але пачалося паляванне на польскіх шпіёнаў, яго звольнілі, і ён, каб не гукнулася гэта сям'і, каб мы не сталі сям'ёй ворага народа, развёўся з маці. Каб не арыштавалі, недзе хаваўся, а потым знайшоўся на фінскай вайне. Пасля на айчыннай, пад канец якой загінуў. І цяпер няма каго спытаць пра ашмянскі фікус. Віктар чытаў аўтабіяграфію Ружэвіча ў зборніку паэзіі 1960-х гадоў. Там «Мая біяграфія – гэта біяграфія краіны». Як бацькі ягоныя пайшлі на фронт, як марыў ён хутчэй падрасці і біць фашыстаў, як ганарар за свой першы надрукаваны верш у фонд абароны здаў. А пра тое, што расказана было ў вакзальным рэстаране пад фікусам, ні слова. Тыя вакзальныя пасядзелкі на адносіны іх амаль не паўплывалі. Ні раней, ні пазней не здараліся ў іх такія адкрытыя на выварат душы размовы, як у Віктара з Кручам. І раптам... Чаму? Можа, таму, што абодва выступілі ў палацы з'ездаў, дзе Ружэвіч свой верш па нацыянальнасці «Я савецкі» на свята рэвалюцыі чытаў. І цяпер яны як бы у адной лодцы, і ім трэба веславаць у адзін бок. «Я в державу верую вечную, эту, красную по смыслу, по флагу, по цвету». Але ж зараз Роберт Ружэвіч зусім не ў той, у адваротны бок вяслуе. Якімі жарсцямі, з якім напалам жылі гэтыя людзі, рушыў Ружэвіч далей па сталіцы брытанскай Індыі. Рос Айльмер з Уэльса, 17 гадоў, бачыце, ёй вершы прысвечаныя. Што прывяло цябе ў 17 гадоў з Уэльса ў Індыю, Рос? Элізабет Сандерсон, 23 гады. Люцыя Пальк, таксама 23. Таксама з вершамі на надмагіллі. Як коратка і як напоўнена, два жыцці ў адным яны пражылі. Жыццё Брытаніі і жыццё Індыі. Мы так не жывём, да старасці цягнем і жывымі паміраем. Неяк дзіўна, нібы нешта ведаў пра яго, чаго не ведаюць іншыя, паглядзеў ён на Віктара. Але таго, што ведае, не сказаў. А вунь вуліца са знакамі вольных муляроў. Дзе грошы, дзе золата, дзе таямніцы, там, вядома, масоны. Ружэвіч падняўся ў альтанку, якая нагадвала індуісцкі храм, у якім было напісана, што гэта храм генерал-маёра Чарльза Стюарта, які пасяліўся тут у 1828 годзе і які быў адзін з нямногіх, хто пасяліўся тут немаладым. Усё ж патрэбны быў час, каб да генерал-маёра даслужыцца. Заходзь. Раптам перайшоўшы на ты, чаго раней між імі не здаралася, запрасіў Ружэвіч так, нібы тут, у альтанцы, на брытанскіх могілках жыве.
Я, між іншым, размаўляў з адным генералам пра тваю праблему. Круча мне пра яе сказаў. Мы з ім куды больш блізкія, чым некаму здаецца. За намі гады студэнцкага сяброўства, а ты сам ведаеш, што гэта такое. У яго з тым генералам не склаліся адносіны, а ў мяне склаліся, і Круча папрасіў мяне сяброўствам скарыстацца. Я сказаў генералу, што не варта ламаць лёс чалавеку, які па маладосці нешта не тое напісаў. А ён зрабіў выгляд, нібы не разумее, пра што я. У нас да паэта Віктара Маргера няма ніякіх прэтэнзій. Ён цудоўна выступіў на з'ездзе партыі. Я падзякаваў. Няма, значыць няма. Значыць, пытанне вырашанае. Ён тады: «А што вы, Роберт Станіслававіч, маеце на ўвазе пад нечым не тым, што напісана ім у маладосці?» Пад'ялдыкнуў, даў зразумець, што я на цябе настукаў. Дык я так і не ўцяміў, ёсць у іх на цябе што-небудзь ці няма? Гэта ўжо было поўнай нечаканкай. Віктар разгубіўся, не ведаў, што сказаць. Але штосьці сказаць, падзякаваць Ружэвічу, што заступіўся, трэба было. І ён, падзякаваўшы, спытаў, трохі заікаючыся праз разгубленасць, як Ружэвіч: «А чаму, Роберт Станіслававіч, чаму вы за мяне заступіліся? Мы ж з вамі не ў такіх адносінах, каб...» І Ружэвіч перапыніў яго. Бо ёсць такая рэч у паэтаў — цэхавае братэрства, як у масонаў. Табе Круча хіба не казаў пра гэта? Круча казаў, але Круча не падобны да масона, а Ружэвіч падобны. Пра ягоныя сувязі, праз якія ён мог любую праблему вырашыць, па Маскве легенды хадзілі. У два бакі вяслуе. Ды хіба адзін ён? Што цяпер, што раней, Маяковскі, які пад Леніным чысціўся, Купала, які дулю ў кішэні Сталіну паказваў. Але так не можа быць, каб і дуля ў кішэні, і ордэн на грудзях. Тут або-або. Таму адзін застрэліўся, і ні пры чым Ліля Брык, а другі з лесвіцы сторч галавой, і ні пры чым Паўліна Мядзёлка. Я памёр, і ні пры чым Ганна Трубяцкая. Калі сказалі, што ў іх да мяне ніякіх прэтэнзій, дык можа ні пры чым Мацвеяў, ужо без заікання ўдалося прагаварыць Віктару. Можа, нічога і нікуды ён не дасылаў, разыграў усіх, нагаварыў абы чаго ў качагарцы, бо п'яны быў. Ружэвіч паківаў галавой. Наўрад ці. Ён у такія гульні не гуляе. Калі мы з Алай пажаніліся і нам не было дзе жыць, дык не сакратар маскоўскага гаркама партыі, як пра тое байкі баяць, а Мацвеяў, які быў пры саюзе пісьменнікаў дворнікам, дапамог нам пасяліцца ў падвале дома Растовых. Я добра яго ведаю. Ёсць парода людзей, якія найбольшай здрадай лічаць не здраду сяброўству ці каханню, а здраду перакананням, прынцыпам. Мацвеяў з гэтай пароды. Я так не лічыў і не лічу. Перакананні і прынцыпы ў чалавеку мяняюцца, а ён лічыць, што не мусяць мяняцца. Калі ты даў прысягу чырвонаму сцягу, дык да канца. Калі беламу, да канца таксама. За прынцыпы ён змагаецца любымі спосабамі. Тут у яго прынцыпаў няма, і ён не хавае гэтага. Так што, калі сказаў, што даслаў, значыць даслаў. Іншая рэч, да каго яно ў рукі патрапіла. Можа, і не да нашага генерала, а да генерала Чарльза Стюарта. А генерал Стюарт нашаму генералу нічога не сказаў. Такое магло быць. У любым выпадку цяпер зразумела, чаму Круча прапаў са сваёй прапановай дыялогу ў літаратурнай газеце. Вырашыў дзейнічаць інакш. Патаемна, як масоны. «Давай вып'ем», нечакана прапанаваў Ружэвіч. «Памятаеш, як пад фікусам выпівалі? Цяпер пад пальмай. Багіня Дзеві Марыя нейкі напой ад усіх хваробаў дала. Паспрабуем? Хоць ты і здаровы».
І зноў ён гэтак зірнуў, нібы нешта пра Віктара ведае. Каму сказаць, што здаровы, бо не жывы? Ганне не скажаш, яна хоча дзіця. Не ад мёртвага ж мёртвае, як у казцы, якую расказвала некалі маці. Сказаць Ружэвічу, калі ён так адкрыўся. Я мёртвы. Што? Багіня Дзеві сказала, што я мёртвы. Як мёртвы? Ну, мусіць, не так, як гэтыя, што на могілках, але неяк мёртвы. Тады тым больш. Што тым больш? Тады тым больш трэба выпіць за здароўе. Адкаркаваў Ружэвіч бутэльку з густа чырвоным, як небасхіл на захадзе сонца, напоем. І табе ўдвая болей, чым мне. Выпілі. Вось і ўсё. Выпілі і ўсё. Ці ты яшчэ жывы, ці ўжо не, без розніцы. Ружэвіч нават не здзівіўся. І так праз усё жыццё. Адкрываешся людзям, чакаеш спагады, а ім усё адно. Гэта нармальна! З'явіўся аднекуль знізу, Віктар нават зірнуў, ці няма люка ў альтанцы, генерал з такімі бакенбардамі, што яны ляжалі на ягоных аксельбантах. Мусі быць, генерал Чарльз Стюарт. Жывы пра мёртвага так, як мёртвы пра мёртвага раман не напіша. Віктар хацеў спытаць, адкуль генерал ведае, што ён раман пра мёртвага піша, але Ружэвіч апярэдзіў яго. Рады вас бачыць, генерал, і паказаў уніз. Як вам там? Чарльз Стюарт, а гэта быў ён, каму яшчэ ў ягонай магіле быць, расшпіліў гузік на кіцелі. Душнавата. Індыя. У Англіі было б прахалодней. Так, згадзіўся з ім Ружэвіч. У Англіі прахалодней. Я бываў у Англіі. Генерал зірнуў на яго, як пазіраюць на чалавека, які вядзе неабавязковыя, пустыя размовы, і звярнуўся да Віктара. Я чуў вашу размову, і хачу вам сказаць, памерлы не мёртвы, а ненароджаны жывы. Разумееце? Гэта адно, і гэта вельмі важна. Другое. Вы напісалі ў рамане. Яны тут нават пра гэта ведаюць. Памерлыя не мёртвыя і ведаюць пра ўсё? Я не дапісаў яго, не дапісалі, бо засваволілі. Вам яго дыктавалі, і ў дыктанце не было ніякай нячыстай сілы. Дык вы самі прыдумалі некага, хто падобны да д'ябла, каб скінуць на яго і тое нячыстае, што ў вашым героі, і тое, што ў вас. Дык вы ўжо, калі ласка, ці дыктант запісвайце, ці сачыненне пішыце. Тут адно з двух. Кансенсусу паміж Богам і д'яблам быць не можа. Моцна сказана, пахваліў генерала Ружэвіч. Не можа быць таго, чаго не можа быць. Але вось жа ёсць. Мы сядзім на магіле і выпіваем з тым, хто ў ёй ляжыць. Гэта хіба не кансенсус? Я не выпіваю, зашпіліўся генерал, нібы паказваючы, што тое, што ён хацеў сказаць, сказана. На іншае ў яго няма часу, і як з'явіўся ён аднекуль знізу, так некуды ўніз і знік. Ружэвіч у тое месца, куды знік генерал, глядзеў задумліва. Чаго з'яўляўся, здавалася, напісана было на ягоным твары, каб сказаць тое, што сказаў? А што ён сказаў такое? Але надпіс на твары Ружэвіча прачытаў Віктар недакладна. Вялікі паэт, задумліва глынуў Ружэвіч чырвонага, як неба на захадзе сонца напою. Які вобраз, якая метафора, геніяльны паэт. Хто? Чарльз Стюарт. Чаму? Што ён сказаў? Ён паказаў. Што ён паказаў? Метафору. Якую метафору? Метафору ўсяго нашага жыцця. Мы прыходзім у жыццё расшпіліць і зашпіліць гузік.
І ўсё. Хіба яшчэ... Гэтак жа задумліва паглядзеў Ружевіч за спіну Віктара. Пакатацца на сланах? Віктар азірнуўся. Па вуліцы вольных муляраў тупалі 3 белыя сланы. Наперадзе на тым вялізным, якога бачылі яны ў рэзідэнцыі губернатара, сядзеў Вензель. Ці губернатар заходняй Бенгаліі, але гэтак падобны да Вензеля, што не адрозніць. «Ведаеце, як гэтага слана зваць?» — спыніўся каля альтанкі губернатар. «Чарльз Стюарт. Раней ён быў англійскім генералам, а цяпер ён індыйскі белы слон. Вось гэта і ёсць пунарджанма. Ці больш зразумела, рэінкарнацыя. Па сутнасці, працэс эвалюцыі. Ад ніжэйшага да вышэйшага. І выходзіць, што на лесвіцы эвалюцыі індыйскі слон вышэй, чым англійскі генерал. Таму і цягне ўсіх пакатацца на сланах. Таго, які за мной, завуць лорд Гастынгс. Ён быў адным з заснавальнікаў брытанскай Індыі, першым генерал-губернатарам Бенгаліі. Той, які за ім, Бентинг, таксама лорд, першы генерал-губернатар усёй Індыі, віцэ-кароль. Выбірайце, каму які даспадобы, абодва цікавыя гісторыі распавядаюць. Ружевіч выбраў лорда Гастынгса, заснавальніка брытанскай Індыі. Віктару дастаўся лорд Бентинг, віцэ-кароль, які распавёў гісторыю насамрэч цікавую. Аказалася, што ён, калі стаў генерал-губернатарам, забараніў саці, абрад спальвання жонак разам з памерлымі мужамі. Усе думалі, што лорд – гэтакі гуманны еўрапеец, які не трывае дзікунства, а ён проста закахаўся ў маладую ўдаву, якую збіраліся спаліць. Я ўратаваў яе, але не на шчасце, сумна казаў Гастынгс. Бацька ўдавы, які быў з секты вешальнікаў, тхагаў, што служылі багіні смерці Калі, у ахвяру ёй прыносячы людзей, задушыў дачку. Тады я знішчыў секту, і ўсе зноў падумалі, што я гуманны еўрапеец, які не трывае дзікунства, а я гатовы быў знішчыць, спапяліць усю Індыю. Ніхто не думае пра нас такіх, якія мы ёсць. Слон Гастынгс мерна тупаў па вуліцах Калькуты. Віктара закалыхвала ягоная хада, ягоная гісторыя, якая магла стаць сюжэтам рамана ці паэмы, і яму думалася пра тое, што калі ён, не маючы ніякіх шансаў нарадзіцца, усё ж з'явіўся на гэты свет, дык мог бы з'явіцца тут, і тады Індыя з яе сланамі магла б стаць ягоным жыццём, а калі б памёр, стала б ягонай смерцю, белым сланом, і яму хацелася, каб слон не спыняўся, каб ён тупаў і тупаў, пакідаючы за сабой Калькуту, Індыю, Азію і Еўропу, гэты і той свет. Але слон быў не ягоны. У сны ўвайшлі твае сланы. Ступалі за сланамі сны і не належалі мне болей. Іх сніў не ў сутарэннях болю, а ў храме радасці манах. Я з босых ног ягоных прах, схіліўшыся, сабраў рукамі і прахам асвяціў чало. І паўшы ніц, спытаўся: «С вами, скажы мне, што са мной было?» «У сны твае ўвайшлі сланы», – сказаў манах, «але яны сваім ісці павінны шляхам. Чало, што асвянціў ты прахам, вадой асвенчана святой. Шлях з веры ў веру, шлях не твой». «Чаму?» – спытаўся я няўслых. Няўголас ён сказаў: «Ты з тых, чый шлях зваротны, да чужых святых ты рушыў са сваімі». «Святыя могуць быць чужымі?» – здзівіўся я. «Нібыта ў шкло задымленае глянуў с вамі, і дым шкляны праплыў між намі, пусты, як тое, што прайшло». «Устань», – сказаў манах, – «ты ніц дарэмна падаеш, прыкуты да саркафагаў і грабніц англійскіх могілак Калькуты.
Ты ў Індыі, казаў мне с вами, але дарма марнуеш дні, упёршы вочы ў камяні, пустыя сны пад камянямі. Усе, хто зараз сніць іх тут, дарма прайшлі свой шлях пакут, канаючы ад малярыі. Не, я сказаў, бо тут Марыя. Ты знаў яе? Спытаў монах. Гаруда, белы божы птах, ляцеў далёка ад Калькуты і 2 аблокаў парашуты нёс тым, хто страціўся ў гарах. Марыя, нам уніз пара, прасіў я, змучаны гарамі. Ты знаў яе? Пытаўся с вами. Мандара, Божая гара, вяршыняй падпірала неба. Знямогшы без вады і хлеба, аслепшы без павадыра, зблукаўшы шлях, з якой пары я і для чаго я тут, Марыя? На тое, каб адолець шлях. Ты знаў яе, сказаў монах, падаў задымленае шкло, і як пры сонечным зацьменні я ў шкло зірнуў. Мільгалі цені, глядзеў я, што са мной было. Увесь у жоўта-залатым стаяў монах на небасхіле, упэўнены ў спрадвечнай сіле таго, што свет заве пустым. Тут выйсце ў неба, мовіў ён. Пераступаю я закон, наблізіўшы дазор жанчыну. Ды шлях адолены, прычыны для апраўдання мне стае, каб паказаць дарогу тую, дзе веду зведаеш святую. Марыя, зоры ўсе твае. І ён накінуў на яе апратку жоўта-залатую. А хто за мной? Няма каму. А спадарожнік мой? Ён следу твайго не ўбачыць, бо яму час не настаў спасцігнуць веду. Ён вернецца, а ты ідзі. Ты судзіш с вами? Не судзі, я знаў яе таго даволі. Глядзі, як шкло іскрыць на сколе. Ды што ў тых іскрах для сляпца? Зваротны шлях сляпы. Ніколі яго не пройдзеш да канца. Па ім вяртаешся ні з кім. Плыў над зваротным шляхам дым ад Індыі да Беларусі. Я не хачу ісці па ім, а незваротнага баюся. Шлях там, дзе ўперадзе сляды. Той шлях, сказаў монах, нікуды. Па тых слядах мільёны люду сышліся ў гурт, у гарады. У храмы іх, у іх суды, ты б з Індыі вярнуўся, ды сюды прыходзяць адусюды. Адсюль ісці няма куды. Я ўніз ішоў, гара з гарою перагукаліся, сырою прасцінай поўз па схілах снег. Лавіна. Я дарма пабег па камянях, па скалах слізкіх. Дні прабягаючы, гады, не змог я збегчы гэтак нізка, каб падаць не было куды. Лавіна падала. На схіле, раз'юшана ў самай сіле, дагнала. Душна абняла. «Марыя!» — крыкнуў я. «Марыя!» І ўкрылі крык снягі сырыя. Монах сказаў, яна дайшла дарогай вет амаль да межаў, з якіх звароту ўжо няма. А ты вярнуў яе. Дарма. Я не вяртаў. Лавінай снежнай яна вярнулася сама, па камянях, па скалах слізкіх. Ты дзе была, Марыя? Блізка. Чаму на могілках англійскіх на камені тваё імя? Бо шлях адолела дарма, сказаў монах. Бо не жанчыне пакінуць свет дарогай вет. Бо светам стаўся ёй паэт, англійскі, у афіцэрскім чыне. Занораў дзёрзкі і бунтоўны, ён з метраполіі раптоўна адпраўлены ў Калькуту быў. Тут ён гібеў, страляўся, піў,
Блукаў, зваротны шлях згубіў і ў дом патрапіў малітоўны. Бог ведае, што за хімеры жылі ў англійскім афіцэры, ды выдумаў сабе паэт, што верніца місіянерам дамоў, што прагне новай веры стары ягоны добры свет. Ён кінуў піць, пісаў увішна Евангелье ад Рамакрышны, ствараў хімеру, веру вер. Як сноп на англіцкі манер Хрыста аспрэчваў афіцэр. Паслаў еретыка ўсявышні ў горы. Перад ім гара мандараў стала, брама ў неба. Аслаблы без вады і хлеба, аслеплы без павадыра, караскаўся ён за хімерай дарогаю, якой не верыў, бо верыць не прыйшла пара. І скінула яго гара лавінаю. Яго ў снягах знайшла Марыя ледзь жывога, аднянчыла нібы малога і, не адпрэчыўшы зямнога, згубіла свой нябесны шлях. «Вам не ўзляцець, — сказаў манах, — пакуль зямля цяжарыць крылы. Яна знайшла мяне, накрыла апраткай жоўта-залатой, сказала, за мяжой пустой сырая снежная магіла, і ў ёй усё, што я любіла. Шлях з веры ў веру, шлях не той? — спытаўся я, і з вуснаў строгіх пачуў адказ. Адзін са многіх. То ў чым віна мая, Марыя, калі парывы ветравыя нясуць, нібыта дым шкляны, душу з блуканымі шляхамі? Перад усімі, — мовіў з вамі, — нябесныя шляхі віны. Зямным — зямное. Дзеці самі, з малога цешацца яны. І шкло іскрылася між намі, клубіўся ў ветры дым шкляны. І веда вед, і вера вер, хімерныя, калі на згубу аднянчаны ідзе да шлюбу паэт, англійскі афіцэр. Калі спасцігнуць веду свету, жанчыну абірае лёс, а тая таямніцу гэту лавінай кідае з нябёс пад ногі выхрысту паэту, то ўсё дарма, і рух, і мэта, куды б дарога не вяла. Марыя, ты ўсё ж там была, скажы мне, што там? Дзе? У Бога. Нічога там няма, дарога. Сінеча холаду начнога над Гімалаямі плыла. Сыходзіліся ў храм начны індусы. Там спявалі хорам, там пакланяліся яны таму, пра што і думаць сорам. У Англіі. Крывёй жывой жыццё бруілася, як брага. Густой хісталася травой у хвалях Інда, водах Ганга, гатовая паволі брамы само сабой ахвяраваць. Яно глядзела ў вочы ямы, не баючыся паміраць. Спазнаючы сябе, вякамі зямную трушчыла кару і ўзносілася ўвысь хрыбтамі высокай хары і міру. Каб там, дзе ўжо няма нічога, дзе абрываецца дарога і зноў вяртае на зямлю, змяя пацалавала Бога, і Бог пацалаваў змяю. Злуеш, Марыя? Не злую. Не ўсё ў жыцці нібы на свяце, — сказаў манах. Яна праз саці прайшла, застаўшыся ўдавой. Той афіцэр англійскі, той паэт, сасланы за разбой, сектантам стаў. Ахвяраваў Марыю, што жыла ў Марыі, прызначыўшы яе кастру, як сам сканаў ад малярыі. За ёй, падняўшыся ў гару, адзін спускаўся ўніз гары я. Марыя, калі я памру, дзе мы сустрэнемся, Марыя? Тут, дзе маланкі шаравыя высокай хары і міру, у храме лотасам сагрэтым, дзе вішну абвіла змяя. Тут, толькі тут, бо ў свеце гэтым ёсць Індыя, адна планета і ўся астатняя зямля. Чакай свой час, сваю пару. Марыя, калі я памру,
Ты скажаш, што там? Дзе? У Бога. Нічога там. Адна дарога, ды зор ахвярнае святло. А ты б хацеў, каб там было што-небудзь? Запытаўся с вамі. Каб Індыя была. Над намі нябёс задымленае шкло мігцела зорамі і снамі. Са сноў сыходзілі сланы. Ступалі след у след яны на свой зваротны шлях. Манах мне ў прыгаршчы насыпаў прах. Сказаў: ідзі, нясі дадому, развей на родных берагах. Не суддзі мы адзін адному. Марыя, голас у гарах прапаў, нячутны мне самому. Гаруда, белы божы птах, сарваў з мандары кветку сому і кінуў на зваротны шлях. Раздел 55. Я нарадзіўся ў Назарэце. Гэта ў Галілеі, на той час адной з правінцый Рыма. Сям'я наша была шматдзетнай, 4 братоў і 3 сястры. Жылі бедна, а ўсіх трэба было карміць. Я быў першынцам, таму мой бацька зямны, які быў не столькі цесляром, бо Галілея не лясны край, колькі мулярам, рана далучыў мяне да працы. А калі я вырас у Назарэце, невялікім паселішчы з нейкай сотняй жыхароў, працы не стала. Усе, хто мог збудавацца, збудаваліся. Нас чакаў голад, але тут Ірад Антіпа, правіцель Галілеі, надумаў зрабіць Сепфорыса, спаленай рымлянамі галілейскай сталіцы, новы горад, Аўтакратарыс. Ён быў побач, у гадзіне хады ад Назарэта. Вось там працы хапала. І аднойчы, калі, запрацаваўшыся, мы з бацькам не пайшлі на ноч да хаты, а засталіся начаваць каля тэатра, які будавалі для Ірада. Да раскладзенага намі вогнішча падышоў падарожнік. Прысеў на камень і прамовіў: вы распалілі агонь, каб падагрэць ежу і наталіць цела, а ёсць чалавек-прарок, які распальвае агонь, каб наталіць душу. Бацька спытаў, што гэта за агонь? І падарожнік адказаў: Божы. Яшчэ ён сказаў, што прарок той жыве на Іардане, і агонь ягоны ў вадзе, якой хрысціць ён, ачышчаючы ад грахоў. А зваць таго прарока, які прарочыць Божы суд, пасля якога для ахрышчаных і ачышчаных настане царства Божае, шырока глянуў Христос на Купалу, Ян Купала. Аповед падарожніка гэтак мяне ўразіў, што я напісаў верш пра Божы агонь, які не гасне ў вадзе. Прачытаў яго падарожніку, і ён сказаў, што я паэт. І шлях твой, сказаў ён, да Яна Купалы. Ідзі да яго. Не адразу, але пайшоў я на Іардан. Там сустрэў мяне Купала і спытаў, ці гатовы я хрысціцца ад яго ў пакаянне. Пражыўшы на свеце амаль 30 гадоў, я не лічыў сябе бязгрэшным, таму сказаў, што гатовы. Купала ахрысціў мяне, а калі выходзіў я з вады, расхінуліся нябёсы,
з якіх голас пачуўся: «Ты сын мой улюбёны, у якім дабраславенне маё». І тады прарок сказаў: «Ты той, які з'явіўся за мной, але ідзе паперадзе мяне, бо за мяне мацнейшы». Ён таксама быў паэтам і стаў маім настаўнікам. Я паверыў ва ўсё, што прарочыў ён, і сам пачаў Божы суд і царства Божае прарочыць. Купала казаў, што да суда блізка, і царства для праведнікаў вось-вось настане. Я таксама стаў казаць: «Не паспееце абысці гарадоў Ізраілевых і яшчэ не спазнаеце смерці, як убачыце царства Божае». Але мінаў час, а царства Божае не наставала. І тыя, хто пакаяўся, каб яго ўбачыць, людзі, якія чакалі яго ў Віфсаідзе, у Харазіне, сталі пытаць: «Вось мы ахрысціліся, пакаяліся, а дзеля чаго? Ты казаў, што дзеля царства Божага, а дзе яно?» Я адказваў, што хутка, вось-вось яно надыдзе, але ўжо і галаву Купалу Ірад адсек, а царства Божае ўсё не надыходзіла. Тады ў пропаведзях і ў прароцтвах маіх я пачаў прамаўляць, што не прыйдзе Божае царства як нешта відавочнае, пра што можна будзе сказаць: «Вось яно тут, ці вунь яно там». І нарэшце я сказаў, што царства Божае сярод вас. Толькі не ўсе яго, бо няшчыра паверылі, могуць бачыць, не ўсе ў ім, бо няшчыра пакаяліся, могуць жыць. І Бог, шкадуючы дзяцей сваіх, адкладвае свой суд і надыход свайго царства да часу, калі ўсе павераць, калі ўсе пакаяцца. Я спадзяваўся, што так і будзе, і казаў так, а людзі ў Віфсаідзе, людзі ў Харазіне кідалі ў мяне камяні і крычалі, што я іх падмануў. Тады я сказаў: «Гора табе, Віфсаід! Гора табе, Харазін!» Хрыстос моцна, нібы адчуўшы боль, пацёр скроні і змоўк. Маўчаў ён, як здалося Купалу, доўга, вельмі доўга. Выглядала, быццам ён шкадуе пра тое, што сказаў, а яшчэ больш пра тое шкадуе, што зрабіў, пра мукі, якія прыняў, каб уратаваць чалавецтва, якое можна было і не ратаваць. Нарэшце, страсянуўшы галавой, ён зноў загаварыў: «Не, я не страціў веру ў прароцтвы Купалы. Будзе Божы суд, і царства Божае будзе, але не тады і не так, як я прарочыў. І я прасіў і прашу нябеснага бацьку майго адказаць мне чаму. Прашу сказаць, у чым мая віна, а ён не кажа. Кажа толькі, што разбурацца праз тое, што не верылі Віфсаід і Харазін. Толькі што мне той Віфсаід з тым Харазінам, калі праз марныя спадзяванні мне здаецца, што марным стаўся мой лёс. Тое самае здаецца табе», зноў шырока глянуў сын Божы на Купалу. «І я чакаў, што ты скажаш мне пра гэта, як я табе пра гэта казаў, каб ты суцешыўся. Помніш? Не ўсё спраўджваецца не толькі ў людзей, але і ў Бога». Калі б Купалу спыталі, колькі часу распавядаў пра жыццё сваё Хрыстос, ён не адказаў бы. Можа, 3 хвіліны, а можа, 33 гады. І калі яны прамінулі, лётчык прамовіў, расцягваючы словы ў цішыні, якая звінела над Краснай плошчай: «Нехта злятае з 10-го паверха гатэля, нехта з 10-го паверха нябёсаў. Цікавая прыпавесць, але дзе ў ёй Бог?» «Чулі,
Я ж казаў, што дарма ён павінаваціўся, бо мацнейшы, калі вінаваціцца ўжо не мацнейшы, стукнуў патыліцаю крыж Сталін, а Купала ўспомніў словы парабка пасляка. Сатана быў любімым анёлам Бога. Бог не мусіць дазваляць сабе мець любімых. І я і чалавек яшчэ. І як Бог люблю ўсіх, а як чалавек не кожнага, спакойна сказаў Христос, не зважаючы на выпад лётчыка, які зноў за ягоныя словы ўчапіўся. Не кожнага. Таму аднаго з тых, хто на крыжы, ён лічыць вінаватым, а другога не. Чаму? Бо ў невінаватага не спраўдзіліся ягоныя спадзяванні? На будучыню краіны, у якой ён нарадзіўся, ці на што там яшчэ, а спадзяванні вінаватага хіба спраўдзіліся? Жыць стала лепш? Жыць стала весялей? Падначыў ён Сталіна, які гэтак крутнуў галавой да Купалы, што шыя хруснула. Я ж вам казаў, мы ў адной кампаніі. І лётчык сцвердзіў: так, у адной. Тады чаму адзін вінаваты, а другі не? Таму што ў яго імя прарока? Настаўніка? Дык жа ў таго, хто з ім на крыжы, імя бацькі. Цесляра ці муляра, сказаў лётчык так, нібы невядома яшчэ, хто насамрэч той бацька, спадзяванні якога на старэйшага сына, які заменіць яго ў сям'і, таксама не спраўдзіліся. Бу-ба-бых! Гэтак грымнула ў нябёсах, што маўзалей пахіснуўся, дзверы разнасцежыліся, і ў іх зноў з'явіўся Ленін. Вось яшчэ адзін з няспраўджаных. Ніколькі не спалохаўшыся грому нябеснага, працягваў лётчык, які ці не сам прыдумаў гэты гром з другім прышэсцем Леніна. Перамагла сусветная рэвалюцыя? Настаў камунізм ва ўсім свеце? Ды тут ані ў кога нічога не спраўдзілася, раскінуў лётчык рукі над плошчай. Зямля такая, так тут пасеяна. І што? Прастое ўсім дараваць, што не ўрадзіла? Купала яшчэ раней заўважыў, што грудок, пад якім пахаваў сам сябе стваральнік савецкай дзяржавы, прасеў. Ды так глыбока, што ўтварылася яміна і выглядала, нібы магіла спусцела. У іх тут хадоў, як у кратоў, сказаў Няжыла. Яны па хадах тых будуць вяртацца, колькі іх не хавай. Тут насамрэч такая зямля. Вось пабачыце, яшчэ і князь Сямён, які загадаў сабакамі нас зацкаваць, вернецца. Хады ім трэба перакрыць, каб не маглі вярнуцца. А як перакрыць? Пакруціў Няжыла крыж, каб Купала ўбачыў увесь натоўп на плошчы. Калі такія ж хады яны пракапалі, прасвідравалі ў галовах гэтых людзей, і па іх яны будуць вяртацца, пакуль зямля гэтая не пахрысціцца агнём. Купала ўбачыў, як паківаў на гэтыя словы Христос, і хацеў спытаць, што мае на ўвазе паганец Няжыла, кажучы пра хрышчэнне агнём, але тут ад дзвярэй маўзалея азваўся Ленін. Гэтым разам ён быў без крыжа. З кнігай, памахаўшы якой, пракартавіў: «Иосиф Виссарионович, я погочитал короткий курс истории ВКПБ. Вы перебольшили вашу голю партии и эволюции, Иосиф Виссарионович? Вельми перебольшили. И увогуле, вы капризны и грубы. Пога что я казал вам?» Погортал Ленин короткий курс истории ВКПБ. «Вось, у мяне записано 5 сакавіка
1923. Гоўна за 30 гадоў да вашай смерти. Тады ж я напісаў вам, што нашы адносіны могуць быць агазагаванымі, і цяпер, пагачытаўшы кнігу, якую вы падкінулі мне ў саркафаг, я іх агазгаваю. Рвануў напалам кнігу, скуль толькі сілы набраўшыся Ленін, кінуў пад ногі, патаптаў, нібы патанцаваў і, хаваючыся ў маўзалеі, гэтак ляснуў дзвярыма, што Купала падумаў: Сталіна ў іх ужо ніколі не ўнясуць. А Сталін, робячы выгляд, нібы ён да гэтага абыякавы, пазяхнуў: і яго вынясуць. Простой і нервуецца Владимир Ильич. Крыж захістаўся. Віленскія пакутнікі амаль не трымалі яго, стаялі, раты разявіўшы. Гэтак іх уразіла другое прышэсце Леніна. «Во сіла!» — падпёр нарэшце Крыж кумец. «Гэтак гісторыю парваў!» І круглец падпёр Крыж са свайго боку. «Наўрад ці яго вынесуць. Чуеце, што на трыбуне кажуць? Уладзімір Ільіч быў непрымірымы да ідэйных ворагаў, але заклікаў партыю быць цярпімай да тых, каго яшчэ можна вярнуць на шлях партыйнасці. У гэтым выяўлялася мудрасць Леніна, чаго не было ў Сталіна, які стаў на шлях масавых рэпрэсій, на шлях тэрору, які дзейнічаў не праз партыю, а праз карныя органы, праз банду Берыі і арышты, ссылкі тысяч людзей, катаванні, смяротныя пакаранні. Расстрэлы без суда і следства сталі практыкай палітычнай барацьбы, даносілася з урадавай трыбуны, дзе махаў кулакамі Хрушчоў. А галава патрыярха, не слухаючы яго, прамовіла: «З маўзалея вынесці можна, а вось з галоў...» І рэхам нядаўняга грому гукнуліся словы няжылы. «Яны будуць вяртацца. Яны будуць вяртацца, пакуль не пахрысцяцца агнём», данеслася з неба, і ў рэху нябесным пазнаўся Купалу голас, які чуўся яму з вышыні ў дзень ягонага пахавання, і які, цяпер Купала гэта ўспомніў, сказаў некалі ў ім маленькім: «Не бойся». «Я не баюся, Господі, нічога не баюся болей», прашаптаў у Купалу маленькі Янка, а дарослы сказаў: «Але для гэтага трэба было памерці». Пачуўшы голас Бога, усе забыліся на Леніна, знямелі і глядзелі на Хрыста. Мне ён таксама сказаў: «Не бойся», калі я крыж свой узнёс на Галгофу, прамовіў Сын Божы, і Купала вышэй узняў галаву, шукаючы ў небе той дзіўнай прыгажосці твар, які ўпершыню ўбачыў са стога над рэчкаю ў прудзішчы, дзе парабак пасляк расказаў яму калісьці пра ягонае жыццё амаль тое самае, што цяпер распавёў Хрыстос, які таксама глядзеў у нябёсы і ківаў у згодзе з тым, што чулася з іх, але чулася ўжо яму аднаму, ды мусі быць апосталам, што таксама ківалі разам з Хрыстом, і галавой патрыярха, пра якую цяжка было сказаць, ківала яна, чуючы тое, што казаў Бог, ці проста ківалася. «Вы чулі, што ён сказаў?» Занерваваўся, спрабуючы зразумець, што адбываецца Сталін, а лётчык прамаўляў да тых, хто не чуў Бога. «Ёсць законы, якія там», ускінуў ён адну руку ў неба. «І ёсць законы», ткнуў ён пальцам другой рукі ў зямлю, «якія тут. Дык няхай той, хто называе сябе Сынам Божым, адкажа: нехта іх адмяняў?» І паколькі Хрыстос слухаў не яго, а Бога, лётчык сам адказаў: «Ніхто».
а па законах, якія тут, прызнанне віны доказ для суда. Дык як судзіць будзем? Выгукнуў на ўсю плошчу лётчык, і адразу ж Кашкадамаў, стоячы на ўрадавай трыбуне без галавы, якой спартоўцы каля гістарычнага музея пачалі ў футбол гуляць, немаведама чым прагалёкаў: «Тройкай!» А потым, рашуча адсунуўшы ў бок партыйнага ідэолага Суслава, заняў ягонае месца побач з Хрушчовым, стаў нешта даводзіць яму, ды той нябожчыка тым больш безгаловага не чуў, так што дарма старшыня таварыства ваяўнічых бязбожнікаў да яго праціскаўся. І Купала падумаў, што гэтак не з адным Кашкадамавым. Многія нешта кажуць, даводзяць, вяшчаюць з трыбун, думаючы, што яны яшчэ жывыя, хоць даўно нябожчыкі, і ніхто ад іх нічога не чакае. Таму сыходзіць трэба раней, чым памрэш, і тваёй галавой стануць гуляць у футбол. Можна тройкай? Падыгрываючы Кашкадамаву, стаў паперадзе святых Пятра і Паўла, як бы дэманструючы, што вось яна да ўсяго гатовая судовая тройка, і ён старшыня гэтай тройкі, лётчык. А можна і судом прысяжных? Тут жа дадаў ён, паглядзеўшы ўверх, дзе на даху порціка Хрыстос ужо не ківаў у нябёсы, а казаў нешта апосталам, абыходзячы стол і кладучы рукі на плечы кожнаму з іх. Першаму Яну, потым Юду, Хаме, Варфаламею з Матвеем, Андрэю, Сымону, Піліпу з Фадзеем, абодвум Якавам, і калі абышоў усіх, стаў на край порціка і, пастаяўшы з хвіліну, прамовіў: «Калі ёсць тут той, хто некаму з двух раскрыжаваных грэшнікаў ногі абмыць гатовы, ці ёсць той, хто гатовы зняць некага з іх з крыжа, каб далей самому крыж пакутніка несці, няхай зробіць гэта». Голас ягоны быў ціхі, нават цішэйшы, чым звычайна, але яго пачулі ўсе, мёртвыя і жывыя. Толькі не ўсе зразумелі, да каго ён прамовіў: да вучняў сваіх, да мёртвых, да жывых. «Нынешнее поколение советских людей будет жить при коммунизме! Ура!» скончыў на трыбуне сваю прамову Хрушчоў, на што Берыя, упершыню падаўшы голас на плошчы, пракінуў: «Яшчэ адзін прарок!» А Хрушчоў, пачуўшы апошнія словы Хрыста, паспрабаваў суаднесці рэальнае з нерэальным, павярнуўся да Суслава: «Якія грэшнікі, якія пакутнікі?» І калі Суслаў пацепнуў худымі плячамі, маўляў, скуль я ведаю, новы кіраўнік савецкай краіны замахаў кулакамі, затупаў нагамі: «Ды што тут дзеецца? Што гэта за кіно? Хто здымае? Хто дазволіў?» Набіраў ён голасу, але лётчык націснуў зорку на шлеме, і Хрушчоў змоўк. Разяўляў рот, нешта крычаў, ды ніхто яго не чуў. Ён злаваўся, падскокваў, прабег у адзін канец трыбуны, у другі, і калі дапяў, што крычыць нямым крыкам, сам сябе спалохаўся, зняў капялюш і, выцершы лысіну, прамармытаў нешта разгублена, чаго таксама не чуваць было, і што агучыў лётчык. Ён сказаў, што Сталін у ботах, і што боты не зняць, бо прыбітыя. Боты прыбітыя, кіцель прышыты, сам ён нібыта са сталі адліты. Успомніліся нечыя крамольныя вершы, і Купала злавіў сябе на тым, што яму цікава. Хто? Хто вымые Сталіну ногі? Хто здыме яго з крыжа, каб далей панесці крыж самому? На трыбуне маўзалея Хрушчоў глядзеў на Суслава, Суслаў на Хрушчова, на лобным месцы Берыя на Мяркулава, Мяркулаў на Берыю,
Пра тое, хто ім ногі вымые, хто іх з крыжа здыме, ніхто не думаў. Лаўрэнцій, ты атруціў мяне, раптам неяк не па-сталінску, па-дзіцячы ўсхліпнуўшы, спытаў Сталін, а Берыя, абышоўшы крыж, падняў галаву да купалы. Іосиф Вісарыёнавіч казаў ці не казаў вам, Іван Дамінікавіч, што ў жыцці і смерці вялікіх людзей мусіць быць вялікая таямніца? Купала кіўнуў. Казаў. Свалата! Ужо не па-дзіцячаму, па-даросламу прамовіў Сталін. Якая ж ты свалата, Лаўрэнцій! А гэта залічыцца ў выкупленне грахоў? Раптам пачулася з плошчы, і да лобнага месца падышоў, трохі кульгаючы капітан Забіякін. Мяне аўстрыякі забілі, калі я боты чысціў. Адзін пачысціў, а другі не паспеў. Гуталін застаўся. Магу гэтаму, які ў ботах, пачысціць. Ну, калі залічыцца ў выкупленне. Не залічыцца, адмахнуўся ад капітана, які, мусіць, замінаў яму, як і Хрушчоў, весці сваю гульню лётчык. Грэх забойства не выкупляецца. Забіякін пастаяў, пра нешта напружана думаючы. Дык не я ж забіў. Мяне забілі. Добра, што я гэтага не сказаў, падумаў Купала, а лётчык тэатральна, ён увогуле схільны да тэатральных эфектаў быў, здзівіўся. Ды ну, так усе кажуць. А паказаць табе, Забіякін, як насамрэч было. Лётчык націснуў зорку на шлеме, і на трэцім уступе піраміды маўзалея з'явіўся светлавалосы юнак у форме аўстрыйскага афіцэра часоў напалеонаўскіх войнаў, які стаяў каля намёта і, нагнуўшыся да нізенькага зэдліка, чысціў боты. Паспеў пачысціць толькі адзін. Са спіны падкраўся да яго капітан Забіякін, ударыў у спіну штыком, сцягнуў з аўстрыйца абутак, ды яшчэ прыхапіў гуталін са шчоткай. Вайна ж была, мяне пасля таксама забілі. Паглядзеўшы, як ён аўстрыйца ў спіну закалоў, паспрабаваў апраўдацца вайной Забіякін, ды лётчык не прыняў апраўдання. Гэта не віна вайны. І ўсе так падумалі, бо, вядома, вайна гэта, як і ўсё астатняе, людзі. І што яны робяць, тое і на вайне, і паўсюль робіцца. Але і вайна з людзьмі робіць сваё, сказаў Хрыстос, нібыта пашкадаваўшы Забіякіна. Вайна гэта тое, што ў самой чалавечай крыві, але можна ачысціцца нават ад гэтага, прайшоўшы праз пакаянне. А лётчык тут жа словы ягоныя перакруціў. Наш збаўца шкадуе забойцаў. Ён гатовы ўсіх пашкадаваць, грахі дараваць і ногі абмыць, абы яго любілі. І называе гэта добром, маючы ў тым інтарэс, патрабуючы, вымагаючы любові. А людзі поўныя зла. Так, вы поўныя зла, гучней загаварыў лётчык, бо плошча зашумела. Пра што самі ведаеце. Не толькі да раскрыжаваных, да ўсіх апроч сябе. Вы прагнеце зла, вам добра, калі іншым кепска. І калі вы прагнеце і прагнеце, патрабуеце зла. І калі ў ім вам добра, значыць у зле болей добра, чым у самым дабры. І я вам даю яго зло. Даю столькі, колькі хочаце, не патрабуючы ад вас за гэта таго, чаго патрабуе ён. Чаго ў вас няма? І вы бярэце чыстае,
без прымесяў фальшывых пакаянняў зло, бярэце яго ў мяне, жывяце ім і мяне праклінаеце. А таго, хто не даў вам нічога апроч цьмяных прароцтваў пра царства Божае, славіце. І з гэтай фальшы знітаваныя і ваша жыццё, і ваша смерць. Вось у чым грэх, вось за што вас трэба судзіць. Усіх, хто тут, апроч хіба аднаго, які ўзяў тое, што я даў яму, жыў з тым і быў мне ўдзячны. Таварыш Сталін! Зноў, перакрываючы нават гучны голас лётчыка, прагалёкаў Кашкадамаў, на крык якога Сталін, здрыгануўшыся, выдыхнуў «Эх!» і нешта торгнулася ў грудзях Купалы. Там, дзе нядаўна білася сэрца. Божа, за што я з ім? Дык скажы, пачулася там, дзе білася сэрца, што не вінаваты. І Купала ўжо набраў паветра ў грудзі, каб сказаць: «Судзіце мяне за грахі мае на маім крыжы. Я не мушу цягнуць чужы», але тут крутнула ветрам, другім бокам павярнула вянок, у якім лятала спагада. З вянка глядзела маці, і ў вачах яе стаялі слёзы. Гэта доўжылася імгненне, бо вянок зноў крутнуўся. Купала ўбачыў слязінкі ў куточках вачэй спагады і выдыхнуў паветра. Эх, я памыю ногі яму, калі мне, грэшніцы, будзе тое дазволена. Выйшла з вядром з-за спінаў віленскіх пакутнікаў Ганна, і ўсе, хто быў на маўзалеі і хто на лобным месцы, зірнулі на яе. Каму? Сталіну? Купалу? І ваду вып'ю, паглядзела Ганна на дах порціка над маўзалеем, чакаючы, мусі быць, адказу адтуль, але ніякага адказу не было. На гэта не патрэбны дазвол, прамовіла галава патрыярха, якую трымаў аберуч архімандрыт данскога манастыра Ісідар, і тады Ганна ўкленчыла пад крыжам каля Купалы, які адчуў, як раптам абмяк, знясілена звесіўшы галаву Сталін, і пачуў, як сказаў ён шэптам: «Усе мяне прададуць». Раздзел 56. Вестыбюль варшаўскага гатэля, у якім пасялілі дэлегацыю беларускіх савецкіх пісьменнікаў, быў забіты маладымі паненкамі. «Што ў вас тут? Злёт польскіх камсамолак?» – спытаў Віктар Партье, і той буркнуў, не хаваючы непрыязні. «Злёт польскіх курваў. Яны ўжо даўно без працы, а ім сказалі, што ў нашым гатэлі замежныя турысты пасяліліся». «Якія замежныя?» «Вы! Ніякіх іншых замежных турыстаў у Польшчу не пускаюць. Ды і хто паедзе, калі ваеннае становішча? Мы ж прыехалі. Вас прыслалі». І Партье, зарэгістраваўшы Віктара, не падаў, адкінуў яму ягоны чырвоны пашпарт. У варшаўскіх крамах не было нічога. Панчохі не купіць, а не тое, што сукенку. І прастытуткі гатовыя былі абслугоўваць хоць за што. За шакаладку.
Але члены дэлегацыі беларускіх савецкіх пісьменнікаў рабілі выгляд, нібы шакаладак у іх няма. Пасяліліся яны днём, а ўжо ўвечары Чэслаў Любча, з якім Віктар пазнаёміўся, калі той быў карэспандэнтам польскага радыё ў Маскве, спытаў: «Ты чаго прыехаў? Я хіба цябе запрашаў? А не запрашаў? Дык едзь назад». Яны ўсе – партіе ў гатэлях, прастытуткі, карэспандэнты польскага радыё, прадавачкі за пустымі прылаўкамі, кожны рабочы ў Гданьску і кожная прыбіральшчыца на варшаўскім вакзале, кожны прахожы на кракаўскай ці познаньскай вуліцы баяліся аднаго, што ў Варшаву, як не так даўно ў Будапешт і Прагу, увойдуць савецкія танкі. І дэлегацыя беларускіх савецкіх пісьменнікаў была для палякаў экіпажам аднаго з тых танкаў, якія стаялі за бугам на савецка-польскай мяжы. «А ты, камандзір гэтага танка», – казаў Віктару, усё ж згадзіўшыся нарэшце сустрэцца з ім як перакладчык з паэтам, Чэслаў. «Я разумею, што ганарова мець у сваім танку механіка-кіроўцу Танкевіча і камандзіра-наводчыка вежы Брыльца. Але ты разумееш, у што ты ўляпаўся?» Віктар дарэшты зразумеў гэта, калі падколы аўтобуса, у якім разам з ансамблем народнай музыкі і танца, далучаным да дэлегацыі пісьменнікаў, ехалі яны на канцэрт, кінулі 3-літровы слоік алею. А пад сцэнай палаца культуры, дзе павінны былі яны выступаць, знайшлі самаробную бомбу. Так што дзякуй Богу, што не даехалі. І ўсё абышлося разбітымі насамі і выбітымі зубамі. Кіроўцу ўсё ж удалося ўтрымаць аўтобус на колах. Ён знёс прыдарожныя слупкі, слізгануў з дарогі на ўзбочыну, але не перакуліўся. «Во пшэкі!» – працадзіў кіроўца скрозь выбітыя аб стырну зубы. «Жаляцца, што дзяцей няма чым карміць, а самі алей слоікамі на дарогу кідаюць. Куды ты прывёз нас?» Выціраючы кроў з рассечанай губы, спытаў Віктара агаломшаны Чаргінаў. «Куды і для чаго ты нас прывёз?» На што Танкевіч пракінуў раздражнёна. «Ты, Іван, не хлопчык. Не рабі выгляд, нібы не ведаў, куды ехаў і для чаго». Але і па ім было відаць, што сам ён цалкам усведамляць гэта пачаў толькі цяпер. У першы дзень дэлегацыю беларускіх савецкіх пісьменнікаў вадзілі па кабінетах партыйных функцыянераў. Большых і меншых начальнікаў, кіраўнікоў, якія і падобныя былі адзін да аднаго, і словы казалі адныя і тыя. Маўляў, зараз цяжкі час. Але ён міне. Масты братэрства, якія ўзвялі над Бугам савецкі і польскі народы, нікому не ўдасца падарваць. Калі ў другі дзень такія ж людзі сустрэлі іх у саюзе польскіх пісьменнікаў, Танкевіч не вытрываў. «Я болей слухаць не магу гэтых маставікоў. Ні з кім з прыстойных людзей звесці цябе не магу». Калі Віктар спытаў яго, ці можа дэлегацыя нефармальна сустрэцца з варшаўскай інтэлігенцыяй. Усе прыстойныя літаратары, мастакі, музыкі, ці ў турме, ці ў эміграцыі. Засталіся толькі курвы ў кабінетах, у якія вас водзяць. Вось з імі і сустракайцеся. «У нас шакаладак столькі няма», – сказаў Віктар, і Чэслаў не зразумеў. Якіх шакаладак? А калі Віктар растлумачыў якіх, Любча ўскіпеў. «Не чапай нашых курваў! Нашы курвы не вашы курвы! Вашы курвы, калі мы прыйдзем, будуць нам смактаць, а нашы курвы, калі вы прыйдзеце, будуць вас забіваць!» Гледзячы на паненак у холе гатэля, Віктар так не сказаў бы, але не стаў спрачацца. Упершыню ён бачыў Чэслава Любчу, беларуса з Наваградчыны, які воляй лёсу апынуўся ў Польшчы, гэтакім зацятым палякам. «Цяпер і ты мусіш быць палякам. Цяпер усе прыстойныя людзі ў свеце палякі. Толькі Ярузельскі вырадак. З Брэжневым, які гатовы ўвесці ў Польшчу войскі, цалуецца.
Просіць увесці хутчэй 18 дывізій разам з немцамі і чэхамі. І ўяві, што тут будзе. Кроў, вайна. Калі праязджалі Брэст, Віктар бачыў, што вайскоўцаў у горадзе значна больш, чым звычайна. Якраз падыходзіла, не маскіруючыся, не хаваючыся, новая калона. І ён падумаў, што не хаваюцца, каб папалохаць. Але калі падключаюць саюзнікаў, калі збіраюць інтэрнацыянал, тады гэта не проста запалохванне. Скуль ты ведаеш пра войскі? Ад чэхаў. Думаеш, яны забыліся пра савецкія танкі? Думаеш, у нас там сваіх людзей няма? Рыхтуецца акупацыя. А Ярузельскі ўсіх, хто гатовы жыццё аддаць за Польшчу, пасадзіў. Уся салідарнасць за кратамі. А тых, хто яшчэ на волі, ён гатовы расстраляць, як расстраляў рабочых у Гданьску. Чэслава калаціла, калі ён гэта казаў. І глядзеў так, нібы Віктар быў сярод тых, хто страляў гданьскіх рабочых. Няхай танкі, няхай ярузельскі вырадак, але я тут пры чым? Як пры чым? Ты з Брэжневым не цалаваўся? Што беларускія паэты ў Мінску, што польскія перакладчыкі ў Варшаве, усе лепшыя толькі таму, што не цалаваліся з Брэжневым. Віктар не крыўдаваў на Чэслава. За што крыўдаваць? Калі думаць, што заўтра з усходу прыйдзе да цябе вайна і бачыць перад сабой чалавека з усходу, няхай і сябра, дык яшчэ і не такое скажаш, а сябру тым больш. Саветы бацьку майго згнаілі ў лагеры пад Новасібірскам, а цяпер ідуць, каб мяне забіць. І ты ідзеш з імі, і хочаш, каб я цябе тут абдымкамі сустракаў? Бацька Чэслава Любчы памёр у сібірскім лагеры. Чэслаў казаў: «Вырасшы бязбацькавічам, я, ватны па натуры, стаў каменным па характары. Жыццё такім зрабіла». Пасля вайны маці ягоная з дзецьмі перабралася з Беларусі ў Польшчу. І Чэслаў, беларускі нацыяналіст, які ў саюзе беларускай моладзі спяваў «Мы выйдзем шчыльнымі радамі», стаў яшчэ і нацыяналістам польскім. Не ўсе ж прыстойныя людзі з'ехалі. Ты ж застаўся, угаворваў Віктар ускіпелага двойчы нацыяналіста знайсці каго-небудзь з вядомых польскіх літаратараў на сустрэчу з вядомымі літаратарамі беларускімі. Значыць, яшчэ нехта застацца мог. І ўсе яны ведаюць, хто такі Танкевіч, хто такі Брылец. Ян Твардоўскі тут. Пачаў патроху здавацца цвёрды па характары, але мяккі па натуры Чэслаў. Ён жа не толькі паэт. Ксёндз. Дык як яму кінуць паству? Сёння, дарэчы, у касцёле манастыра візітантак прапаведуе. Падыходзьце. На пропаведь усім можна, а там пабачым. Пабачыліся ў кватэры Твардоўскага, куды, апроч іх, запрасіў гаспадар з паўтузіна прыхаджанаў, якім не хапіла пропаведзі і якім ён ужо дома казаў. Злом можа быць нават дабрыня, асабліва, калі яна чужая. Я люблю кашу, дык і табе дам. І ты яе любі. Чаму? Бо я яе люблю. Я так жыву, дык і ты так жыві, як я. Чаму? Бо я так жыву, а на тое, што нехта любіць не кашу, а клёцкі, што хтосьці інакш хоча жыць, напляваць. Пасля такой казані ён прапанаваў прывітаць гасцей з Савецкага Саюза. І прыхаджане, тут жа спаслаўшыся на тэрміновыя справы, адзін за адным павыходзілі. Засталіся толькі манашка-візітантка, што прыслужвала ў доме, і лысаваты фацэт у акулярах, які спытаў: «Ойча, можна я гасцей вершам прывітаю?» І пачаў па-польску. «Чакаем мы, чырвоная чума, што ты ўратуеш нас ад чорнай смерці, на часткі край наш разарвеш, на чвэрці і вернеш да халопства, да ярма». Віктар ведаў гэты верш Юзефа Шчэпанскага, напісаны пад канец лета 44-го, калі немцы распраўляліся з варшаўскімі паўстанцамі, а чырвоная армія стаяла пад Варшавай і не спяшалася паўстанцам дапамагаць. Любча,
які прачытаў яму верш «Чырвоная чума некалі ў Маскве», даводзіў, што савецкія войскі не вызвалялі Варшаву на загад Сталіна, які нібыта сказаў: «Чым болей польскіх нацыяналістаў і нямецкіх фашыстаў пераб'юць адзін аднаго, тым нам лепей». І, мусі быць, пра тое, калі не ведаў, дык здагадваўся Шчэпанскі, які загінуў падчас паўстання, уклаўшы ў свой апошні верш столькі нянавісці да чырвонай чумы, колькі яе ва ўсім ім было. І цяпер, амаль праз 40 гадоў, яна веравала ў гэтым лысаватым фацэце ў акулярах, з такім напалам вырывалася з яго, што цяжка было яе стрываць. І першым, як у саюзе пісьменнікаў, не стрываў Танкевіч. Ён падняўся. «Дзякуй, пане Яне!» І пайшоў. А Твардоўскі сказаў: «Калі ласка!» І не стаў ні перад кім з беларускай дэлегацыі, якая чародкай рушыла за Танкевічам, перапрашацца. Не стаў нікога затрымліваць. «Ты сам гэтага хацеў. Сам прасіў сустрэчы з кім-небудзь прыстойным», агрызаўся Чэслаў на лаянку Віктара. «Дык што ты цяпер ад мяне хочаш?» Віктару не хацелася нічога. Ён не ведаў, дзе сябе падзець. Вярнуўшыся ў гатэль, у вестыбюлі якога ўсё яшчэ чакалі шакаладак некалькі паненак, успомніў, як Чэслаў сказаў: «Польскія курвы цябе заб'юць». І ўзяў дзвюх. Забівайце. Завёў іх у нумар, піў з імі ўсю ноч прывезеную з Мінску гарэлку і з такой жа нянавісцю, з якой фацэт у акулярах верш пра чырвоную заразу чытаў, быў з імі, крычаў істэрычна: «Курвы! Калі летам 44-го савецкія танкі не ўвайшлі ў Варшаву, стаялі за Віслай, дык я тут пры чым? Калі ўвосень 82-го савецкія танкі стаяць за Бугам, каб увайсці ў Варшаву, дык я тут пры чым?» І суцішыўся толькі тады, калі адна з іх, найбольш п'яная і найбольш падобная да курвы, выпаліла ў твар: «Ты сам естэш курва!» І пайшла з нумара, хістаючыся, не ўзяўшы шакаладку. Курва. Раніцай ён патэлефанаваў Ганне. «Я твайго бацьку ніколі ні пра што не прасіў. Усё, што ён рабіў сам. А цяпер прашу, хай што-небудзь, што заўгодна прыдумае, каб сёння ці заўтра адазваць мяне з Варшавы ў Маскву. Інакш я тут застрэлюся, чуеш? Застрэлюся!» І пачуў: Страляйся. Няўжо ты не разумееш, што цяпер, пасля даноса Мацвеева, твая паездка ў Варшаву – праверка. І калі ты не пройдзеш яе, сапраўды можаш страляцца. Кінула яна трубку. А праз гадзіны 3, якія ён тупа прасядзеў на крэсле перад люстэркам, трымаючы галаву абедзвюма рукамі, не ведаючы, куды яе пакласці, і ўсё болей таго фацэта, якога ў люстэрку бачыў ненавідзячы, Ганна сама патэлефанавала. Я сказала Грачыну, што калі ты кіраўнік дэлегацыі, дык трэба і абазначыць цябе як кіраўніка адпаведна статусу. І Грачын дамовіўся пра тваю сустрэчу з Ярузельскім, а пасля сустрэчы цябе будуць чакаць з выступам на польскім тэлебачанні. Курва. Скрозь адны курвы. Жанчыны, мужчыны, паэты, фацэты у Варшаве, у Маскве. Вярнуўшыся ў Маскву з Індыі, ён усё чакаў, калі яго паклічуць на Лубянку, а яго ўсё не клікалі. За тое, што яго моцна здзівіла, патэлефанавалі з Мінска. Тэрміны паездкі ў Варшаву канчаткова узгодненыя з польскімі таварышамі. Таму вам, як кіраўніку групы, заўтра о 10 раніцы трэба быць на інструктажы ў Доме дружбы. Ледзьве паспеўшы на вечаровы цягнік у Мінск, усю ноч ён думаў дарогай, што б гэта ўсё значыла. Але ні да чаго не дадумаўся. З вакзала адразу паехаў у Дом дружбы, дзе два інструктары, гэбіст і цыковец, доўга дудукалі пра найскладанейшую палітычную сітуацыю і магчымасць правакацый у Польшчы,
але не сказалі, што прыезд у Польшчу савецкіх пісьменнікаў з танцоркамі ў час, калі на мяжы стаяць савецкія танкі, гэта правакацыя і ёсць. Калі на 2 аўтобусах яны выязджалі з Брэста, танкі гэтыя бачылі. І Брылец сказаў: «Будуць стаяць і чакаць, пакуль пад нашы аўтобусы палякі падкладуць міны. Тады рушаць на Варшаву». Віктару ў галаву такое не прыходзіла. Ён вырашыў, што Брылец пажартаваў, але ўжо не думаў так, калі Брылец расказваў яму, як, вярнуўшыся назад, напалоханыя тым, што здаралася на польскіх дарогах і ў канцэртных залах з бомбамі пад сцэнай, артысты цалавалі берасцейскую зямлю. «Я таксама цалаваў некалі родную зямлю», – казаў Брылец. «Толькі гэта было пасля Другой сусветнай вайны. Тады, калі вяртаўся з палону». У дзверы нумара пастукалі. Віктар адчыніў. Партье. Той самы, які пашпарт ягоны грэбліва адкідваў, калі ў гатэль сяліліся, а цяпер стаў перад ім сама пачцівасць. «Вас машына ўнізе чакае». Хутка яны. Ён памяты, непамыты, непаголены, і праз 2 гадзіны ехаць у Беласток. Танкевіч учора, калі выйшлі ад Твардоўскага, спытаў: «А чаго мы ходзім, куды нас водзяць? Да чужых. Давайце да сваіх з'ездзім». І сам дамовіўся на сустрэчу з беларусамі сёння ў Беластоку. А Віктара зноў, як і ў Мінску і ў Маскве, ад сваіх да чужых цягнуць. «Якая машына?» «Ад таварыша Ярузельскага», – з прыдыханнем паведаміў партье, які не быў прыхільнікам польскіх камуністаў, староннікам генерала Ярузельскага, але па твары ягоным лёгка ўгадвалася, што гэта не было прыдыханне страху перад уладай, а прыдыханне містычнага трымцення перад ёю. Шчасця, што хоць неяк з ёй судакрануўся, няхай сабе праз нейкага савецкага фацэта. Віктар паўсюль гэта бачыў. Такое з усімі робіцца. І з палякамі таксама. Няхай нават ты тройчы паляк з усёю польскаю пыхаю. Скажыце, што прашу пачакаць хвіліну. Мне памыцца, пагаліцца». Партье паглядзеў на яго спачувальна, маўляў, ты з раніцы гэтак выглядаеш, што хоць 5 разоў пад вечар пагаліся, лепш выглядаць не будзеш. «Не», – сказалі паспяшацца. У таварыша генерала вобмаль часу. Настойліва стаяў у дзвярах партье. І Віктар успомніў генерал-нябожчыка Стюарта, у якога не было праблемы з часам, але ўсё адно ён некуды спяшаўся, з'яўляўся і знікаў. Як ён казаў, мы паспяваем у гэтым жыцці толькі расшпіліць і зашпіліць гузік. Спускаючыся, Віктар зайшоў да Танкевіча, сказаў, што ў Беласток не зможа паехаць, тэрміновыя справы ў Варшаве. І Танкевіч, зірнуўшы на яго, паківаў. «Бачу, што тэрміновыя». Зашпілены на ўсе гузікі міністр нацыянальнай абароны, старшыня Савета міністраў, першы сакратар ЦК Польскай аб'яднанай рабочай партыі, старшыня ваеннага савета нацыянальнага выратавання генерал арміі Войцах Ярузельскі сустрэў Віктара ў пакоі не надта падобным да кабінета, з канапай, столікам і зэдлікамі каля яе, з мяккім, якія звычайна сцелюць у спальнях, дываном на падлозе і карцінамі на сценах, сярод якіх вісеў чорна-белы фотаздымак у едка-чырвонай раме, на якім Ярузельскі ў цёмных акулярах, каб не бачыць, з кім цалуешся, падумаў Віктар, цалаваўся з Брэжневым. Сцяна вакол рамы сантыметраў на 10 была трохі святлейшая ад астатняй, не кранутая сонцам. Значыць, на гэтым месцы вісела нешта большых памераў, а фота з пацалункам павесілі тут нядаўна, калі не сёння. Як Васіль Дзям'янавіч, падаўшы руку, адразу даў зразумець, чаму ён прымае Віктара Ярузельскі. «Вы ягоны зяць? У нас з ім някепскія адносіны. Не сяброўскія, але някепскія. Ён, як бы гэта дакладней сказаць, адэкватны чалавек». І жэстам запрасіўшы сесці, раптам спытаў:
А палкоўнік Мікалай Маргер вам не радня? Ён з Беларусі родам, не помню места. Пару гадоў мы служылі разам, калі ён яшчэ не быў палкоўнікам, а я генералам. Нават сябравалі. Дык радня? Ці вы проста, як гэта ў вас называецца, сайменнікі? Цёзкі? Віктар чакаў любога пачатку размовы, але не такога. Пакуль яго везлі да Ярузельскага, ён, зусім не гатовы да сустрэчы, сутаргава думаў, што сказаць, з чаго пачаць. З таго, што чаўплі яму на інструктажы ў доме дружбы? Паўсюль паўтарайце словы Леаніда Ільіча, што Савецкі Саюз ніколі не пакіне братнюю Польшчу ў бядзе, заўсёды польскаму народу дапаможа. Ён пралапатаў гэтыя словы на сустрэчы ў Саюзе польскіх пісьменнікаў, але нават там яны прагучалі зусім інакш, чым у доме дружбы. А тут? Каб іх сказаць, тут мусіў быць Брэжнеў, а не ён. Але тут ён. І пра што гаварыць з ім, кіраўніку дзяржавы? Ды няма пра што. Хіба пра дзядзьку ягонага, які ўцёк у Польшчу адразу пасля вайны, і пра якога ва ўсіх анкетах у графе «Ці ёсць у вас радня за мяжой» Віктар пісаў «няма». Кожны раз, калі ён пісаў гэтае «няма», яму было сорамна, бо ён нібыта адмаўляўся ад кроплі сваёй крыві і аднойчы паставіў у той графе прочырк, але яму вярнулі анкету як няправільна запоўненую. Напішыце ці няма, ці ёсць. І калі б ён напісаў «ёсць», а тую анкету параўналі б з папярэднімі, дазналіся б, што ён маніў, дык болей ніколі ніякіх анкет ні для вылучэння на прэміі, ні для выезду за мяжу яму б не выдавалі. «Дядька», – сказаў ён Ярузельскаму, – «родны дядька, родам з Крэва». «Так, з Крэва», – нібы ўзрадаваўшыся, што ўспомніў, выгукнуў Ярузельскі. «Дядька ваш расказваў, як пасля вайны, калі прыйшлі саветы, усіх крэўскіх сабралі на пляцы. Хто паляк – направа, хто рускі – налева. Пра беларусаў нават не ўспомнілі, што такія могуць быць. Дык ён падумаў, калі прыйшлі рускія і нічога не сказалі пра беларусаў, тады навошта мне быць рускім? Лепш я буду палякам. І хоць браты не пускалі яго, ты куды? Палякаў за армію краёву будуць страляць. Рызыкнуў, ступіў направа і стаў палкоўнікам войска польскага. Вось што значыць адзін крок у нашым жыцці. Можа, мы з'яўляемся ў свет, каб зрабіць у ім адзін крок. Адзін крок. І ўсё. Ён так гэта сказаў, што не зразумець, пра што ён, было немагчыма. І Віктар, нечакана для самога сябе, адчуўшы павагу да гэтага відавочна стомленага чалавека, здольнага ўзяць на сябе такую адказнасць, падумаў, што крок зрабіць, не гузік зашпіліць, і што мусі быць, каб стаць палітыкам, трэба быць чалавекам са звярынага мяса з нечалавечым мысленнем. «Хоць можна зрабіць крок не ў той бок», – паківаўся на зэдліку Ярузельскі. «Як бацька мой, які вясной 39-га прыехаў з сям'ёй у Вільню, а ўвосень Вільня падпала пад саветы і ўсіх палякаў саслалі ў Сібір, не пытаючыся, хто куды хоча. Там у лагеры ў Алтайскім краі бацька і застаўся. Не было труны, каб пахаваць. Дык я закруціў яго, як у саван, у газету «Праўда», растрыбушыўшы лагерную падшыўку. Там жа, у Алтайскім краі, працуючы ўсю зіму на лесапавале, я захварэў на снежную слепату. І цяпер не магу глядзець на свет без цёмных акуляраў. Праз гэта ваш сябар Любча... Вы каву будзеце? Налівайце, я таксама. Вам цікава, адкуль я ведаю, што ён ваш сябар? Памочнік мой паказаў перад нашай сустрэчай газету «Трыбуна люду», дзе верш ваш надрукаваны ў ягоным перакладзе. Някепскі пераклад. Дык вось праз тое, што я ў цёмных акулярах, Любча прыдумаў для мяне мянушку. Зваршчык. Хоць некалі мы таксама сябравалі, разам у згуртаванні сем'яў рэпрэсаваных былі. Ягоны бацька, як і мой, не вярнуўся з Сібіры. І між іншым,
Гэта я, калі ў галоўным палітупраўленні служыў, параіў Любчу на месца карэспандэнта польскага радыё ў Маскве. А ён мне ў падзяку мянушку зваршчык прыляпіў. Маўляў, я Варшаву з Масквой зварваю. Што вы каву не п'яце? Тут не Сібір, але астыне. Пра газету «Праўда» Ярузельскі, пэўна, прыдумаў, ці, магчыма, і закруціў нябожчыка бацьку ў пару газет. Хто б яму даў падшыўку «Праўды» растрыбушыць, але ж усё астатняе прыдумаць ён не мог. З кім не пагавары, хоць з Кручам, хоць з Любчам, хоць з Ружевічам, хоць з Ярузельскім, ва ўсіх нехта з радні быў сасланы ў Сібір. І чалавек, які цяпер камандуе войскам, спецслужбамі, кіруе не самай маленькай краінай Еўропы. У бляску сібірскіх снягоў на снежную слепату захварэў. Каб пасля ўсё жыццё на свет скрозь цёмныя акуляры глядзець. Вось метафара, Роберт. Адграчана Віктар ведаў, што кіраўнікі краін савецкага блоку па сутнасці прызначаюцца ў Маскве. І паколькі размова ягоная з Ярузельскім з як бы палітычнай, весці якую Віктар не быў гатовы, проста не ўяўляў, што ў ёй казаць. Савецкі Саюз ніколі не пакіне братнюю Польшчу. Праз дзядзьку Мікалая і Любчу перайшла як бы ў размову асабістую. Можна было спытаць, і ён спытаў. А як вас, колішняга лагерніка-антысаветчыка, пасадзілі ў крэсла кіраўніка Польшчы? Я на зэдліку. Зірнуўшы пад ногі, паправіў акуляры, якія былі яму велікаватыя, спаўзалі з пераносся Ярузельскі. І павярнуўся да дзвярэй, у якія ўвайшоў чалавек у вайсковай форме, ягоны памочнік. Што там? Вас да тэлефона. Масква. Хто? Таварыш Грачын. Раней, чым дамаўляліся. Скажы, што я размаўляю з тым, каго ён да мяне паслаў. Я сказаў, але ён не пра гэта. А пра што? Брэжнеў памёр. Хто? Таварыш Леонід Ільіч Брэжнеў. З хвіліну Ярузельскі глядзеў на свайго памочніка і маўчаў. Павярнуўся да фотаздымка, на якім цалаваўся з Брэжневым. Пад цёмнымі акулярамі не разгледзець было выраз ягонага твару, але Віктару здалося, што твар першага сакратара польскай аб'яднанай рабочай партыі, якому паведамілі пра смерць генеральнага сакратара камуністычнай партыі Савецкага Саюза, ні ў чым не змяніўся. Так, рэзка падняўся ён з зэдліка. Цяпер ніхто не ўгаворыць яго ўвесці войскі. І падаў Віктару руку. Я скажу таварышу Грачыну, што мы добра паразмаўлялі. А вы скажыце Любчы, які крычыць, што я хачу крыві, што крыві я не хачу. Калі б я хацеў, ён бы ўжо маўчаў. Можаце і па тэлебачанні гэта сказаць. Апошнія словы генерал прамовіў, торгнуўшы шчакою, упершыню за ўсю размову паказаўшы, што ў яго таксама ёсць нервы. На выхадзе з будыніны ЦК, калі Віктар здаваў пропуск, яго дагнаў запыханы памочнік Ярузельскага. Прасілі перадаць, таварыш Грачын прасіў перадаць, што цяпер вы можаце ехаць у Маскву, а дэлегацыя можа вяртацца ў Мінск. На вуліцы ўжо чакала польскае тэлебачанне. Праўда, што Брэжнеў памёр? Больш іх нічога не цікавіла. Ні ён сам, ні дэлегацыя пісьменнікаў, ні народная музыка з танцамі. Аператар глядзеў, чакаючы. Журналістка тыцала мікрафон у падбароддзі. У яе рукі трэсліся, так яна хацела быць першай, хто паведаміць гэтую навіну. І Віктар сказаў, што Леонід Ільіч ніколі не пакіне братнюю Польшчу, заўсёды польскаму народу дапаможа, а журналістка глядзела на яго і лыпала вачыма. Калі вярнуўся ў гатэль, партье падаў яму разам з ключом запіску ад Танкевіча. Тэлефанавалі з дома дружбы, сказалі, каб мы з Беластока выпраўляліся ў Мінск. Яшчэ сказалі, што па чутках памёр Л.І. І што старшынёй пахавальнай камісіі прызначаны Таф Ант. Убачымся дома, Танкевіч. Падняўшыся ў нумар, ён лёг на канапу і доўга ляжаў, гледзячы ў столь. Калі старшынёй пахавальнай камісіі прызначаны Андропаў, ён і будзе на месцы Брэжнева,
які Польшчы ўжо нічым не дапаможа, як і Віктару, калі ўсплыве данос Матвеева. Яму ўспомнілася начная размова з Брэжневым на дачы Грачына. І ён злавіў сябе на тым, што яму шкада, што не стала гэтага чалавека. І не таму, што ён мог бы дапамагчы, яшчэ невядома, ці дапамог бы. Але калі пры Хрушчове, які назваў дэспатам Сталіна, сядзелі ў турмах тысячы палітычных, дык пры Брэжневе, які пра Сталіна маўчаў, дзясяткі. І гэта пры ўсіх анекдотах пра дарагога Леаніда Ільіча. Трэба было б памянуць яго. Ды няма з кім. Хіба з курвамі. Зазваніў тэлефон. Ганна. Ты ўжо ўсё ведаеш? Не ўсё. Чаму не Грачын? Не яшчэ нехта. Бо ў Андропава на ўсіх быў кампрамат. І яна пераказала тое, што сказаў ёй бацька. Што Брэжнеў памёр на ўрадавай дачы ў Зарэччы. І першым, каму паведамілі пра смерць генеральнага сакратара ЦК КПСС, быў старшыня КГБ СССР Андропаў, які першым і прыехаў на дачу. Забраўшы ў кабінеце Брэжнева партфель з кампраматам на ўсіх членаў палітбюро, ён паклікаў у Зарэчча міністра абароны Вусцева і сакратара ЦК Грачына. Яны селі ўтрох каля ложка нябожчыка, і Андропаў, на каленях якога ляжаў усім ім знаёмы партфель, прапанаваў неадкладна вырашыць, хто будзе пераемнікам Леаніда Іліча. Вусцеў, які меў армію, але не меў партфеля на каленях, вырашыў, што пераемнікам павінен быць Андропаў. І Грачын, у якога не было ні арміі, ні партфеля, прапанову Вусцева падтрымаў. Во як. Утрох вырашылі, хто будзе кіраваць краінай. КГБ. Ён і так кіраваў, але ўсё ж не наўпрост. А цяпер наўпрост. Табе няма чаго асцерагацца. Хутка, нібы баючыся, што ён трубку пакладзе, казала Ганна. Андропаў цяпер абавязаны Грачыну, так што... Гэта Грачын табе сказаў? Гэта я табе кажу. А з ЦК прафсаюзаў пытаюць, калі выйдзеш на службу. Калі б нешта было, не пыталі б. Так што сядай у цягнік. У мяккі вагон? Можаш і ў плацкартны. Апошні раз. Паклаўшы трубку, ён зайшоў у лазенку. Перабраў бутэлькі з учорашняга разгулёну. У некаторых засталося на дне. Ён зліў усё ў адну шклянку. Памянуў, як вядзецца яно ў народзе. Можа быць, пры Брэжневе для гэтага народа быў найбольш прыдатны спосаб існавання. Было што выпіць, было чым закусіць. Няхай без делікатэсаў, але было. А галоўнае, было ўсяго пароўну. Так, Грачын еў смачней, але хадзіў гадамі, як і Суслаў, у адным і тым жа касцюме. У некага была 300-я секцыя, у некага крама бярозка, але ў большасці ўсяго было пароўну. І гэта была як бы справядлівасць. Праз адсутнасць якой народ гэты і кідаўся ў бунты, у рэвалюцыі, а яго вешалі, стралялі, гнаілі ў лагерах, што нібы скончылася, але зноў можа пачацца. Зноў зазваніў тэлефон. Гэтым разам Любча. Брэжнеў памёр. Замест яго будзе Андропаў, КГБ. А ён не спыніцца ні перад чым, каб падавіць у Польшчы рух за свабоду. Мы арганізуем мітынг супраць уводу савецкіх войскаў. Калі ты той Віктар Маргер, якога я ведаў раней, ты мусіш прыйсці, каб падтрымаць нас. Ён не ведае, ці той я, якім быў раней. Але яму вядома, што Брэжнеў памёр, і што Андропаў будзе на ягоным месцы. Хоць нідзе не было пра гэта ніякай інфармацыі. Выходзіць, што не трэба ніякіх газет, ніякага радыё з тэлебачаннем. Чэслаў, ну, што? Ты хочаш, каб мне не было куды вярнуцца? Я хачу, каб табе было з кім застацца. А дзе застацца? У Польшчы, куды ўвойдуць савецкія войскі? Калі мы ўсе выйдзем, яны не ўвойдуць. Трэба не даць Ярузельскаму магчымасці іх запрасіць. Гэта кроў. Ён сказаў, што не хоча крыві. Каму сказаў? Мне. Ты быў у гэтага вырадка? Быў. Так. І як ты будзеш апраўдвацца? Чаму ён павінен апраўдвацца? Хоць перад Любчам, хоць перад кім?
І ўсё ж апраўдаўся. У мяне ў Маскве каханая, Чэслаў. Любча памаўчаў. Сказаў, памаўчаўшы. Гэта аргумент. Але прад'явіць яго ты потым зможаш толькі самому сабе. І тэлефонная трубка захлынулася кароткімі гудкамі. Выпіць больш не было чаго. Віктар апрануўся, выйшаў на вуліцу. Зайшоў у бар на Маршалкоўскай. Ён быў забіты выпівохамі. Узяў выбаровай, уціснуўся за стол у самым куце. Некалі ў гэтым бары за гэтым сталом ён напісаў верш «Новы свят», які Чэслаў за гэтым жа сталом адразу пераклаў. Хавалі Сталіна. Масква глядзіць далёка. Драконавая галава з крамлёўскім вокам. Варшаўцы выйшлі на пляцы, паныла ўсталі. Палякі вроде малацы, заўважыў Сталин. И Берия сгодился. Да, все в скорби вроде. Оделась только, блядь, одна, не по погоде. Мы стерву эту устраним. Як выклік смела ішла насуперак усім жанчына ў белым. Лубянскі снайпер у прыцэл зірнуў марозна. Адзін, другі і трэці стрэл на след. Ды позна. Скасіўся Берыя на след. Пенсне успотела. Ей-богу, Коба, это бред. Она без тела. А посмотреть со стороны, ну, польки эти. И Сталин уздыхнул струны. Смотри, Лаврентий, одна она пусть стоит 2 московских пассий. Опасней, если это дух. Куда опасней. Держать на поводке народ, учись до гроба. Сама свобода не живет. Я знаю, Коба. Один, другі и третий стрел. Стреляешь плохо. Лубянский снайпер збіў прыцэл аж на эпоху. Ва ўсіх часах хоць жылы рві свае законы. Сукенка белая ў крыві, сцяг бел чырвоны. Сама свобода не жыве, а ў нос вам дулю. Яшчэ тырана па Маскве у склеп цягнулі, яшчэ трашчалі ў лагерах лесапавалы, а ўжо імперыя па швах паўзла, трашчала, і воля ўжо ўставала з тла, плыла як пава. Жанчына ў белым і была сама Варшава. На ўсё пайшло 7 кухляў піва, 3 на аўтара і 4 на перакладчыка. Дапіўшы 4-й кухаль, Чэслаў завёўся. Давай п'янтосам прачытаем. Яны прачыталі. Хавалі Сталіна, Масква, глядзіць далёка, драконавая галава з крамлёўскім вокам. І п'янтосы запляскалі, папёрліся з півам за іх стол, а бармен закрычаў за стойкі. «Прастаўляю выбарову!» Цяпер п'янтосы былі не тыя, не той час. І бармен не той. «Нех wszyscy камунісці згінуў!» Раптам узняўшы келіх, крыкнуў бармен. І ўсе ўскочылі. «Нех згінуў!» Віктар не падняўся, выпіў седзячы, і сусед ухапіў яго за грудкі, рвануўшы так, што паліто па шве затрашчала. «Dlaczego siedzisz? Czy jesteś komunistą?» Калі выбраўся з бара, яго спыніў патруль. Пачыналася каменданцкая гадзіна. Ён паказаў пашпарт, патрульныя пакруцілі яго, не разгортваючы ў руках. Каменданцкая гадзіна для ўсіх, і для рускіх, і для п'яных. Але не сталі затрымліваць, правялі да гатэля. «Я шукаў вас», — сустрэў яго партье. «Пакуль вас не было, патэлефанавала нейкая жанчына. Сказала, што вам куплены квіток на начны цягнік да Масквы і што вас будуць чакаць, каб перадаць яго на вакзале каля першай касы. Калі паспяшаеце, — зірнуў партье на гадзіннік, — паспееце». Хто тэлефанаваў, хто квіток купіў, партье не ведаў. І Віктар падумаў, што гэта можа быць тая сяброўка Ганны, якая жыве ў Варшаве. Скурвілася, і якой у асалоду перажываць, што яна, блядь,
А калі ўжо ён, сабраўшы рэчы, выходзіў з гатэля, аддаўшы партье апошнюю шакаладку, той гукнуў яму ўслед: «Чакайце! Успомніў! Тая жанчына прасіла абавязкова сказаць, што квіток у мяккі вагон». Раздзел 57. З усіх выступаў маўзалея, з порціка і трыбуны, з усёй прасторы ад Васільеўскага спуску да Александраўскага сада Красная плошча глядзела на лобнае месца і маўчала. «Можа, спярша пап'еш?» — падняла вядро Ганна, і Купала ўбачыў, што на донцы выбіты крыж, папярочына якога выглядала трохі пахіленай, а левы бок яе быў карацейшы за правы. Яшчэ з гэтага ж боку было закляпанае 3 клёпкамі адно вушка, і Купала пазнаў вядро. Яно было з касцёла ў Радашковічах, дзе яго хрысцілі. У гэтым вядры, як распавядала маці, прынеслі ваду на хрост. Назаўтра пасля хросту маці паехала ў Маладзечна, купіла і аддала ў касцёл новае вядро, а гэтае ў ксяндза выпрасіла. Яно стаяла ў іхняй хаце, вада ў ім ніколі не мутнела, заўсёды была чысцюткай, як толькі што з крыніцы, і здавалася маленькаму Купалу салодкай. Зараз яму здалося, што ён глынуў той вады. «Дзякуй, я напіўся», — сказаў ён, і Ганна, паставіўшы вядро, зачарпнула ваду далонямі, прахалодна дакранулася да балюча гарачых ступакоў, якія смылелі. Не адны горкія здараліся ў ягоным жыцці часіны, бывалі і салодкія. І не толькі тады, калі быў маленькі і піў салодкую ваду. У салодкія часіны пісаліся паэмы, кахаліся жанчыны. Ну, няхай гэта былі не часіны, імгненні, але яны здараліся. Да такога салодкага імгнення, як зараз, калі ён вісеў, раскрыжаваны, і жанчына, якую ён кахаў, вадой з вядра, з якога піў ён у маленстве, ногі яму абмывала, Купала не помніў. Адкуль у яе вядро з нашай хаты? Глядзеў ён, адчуваючы, што ўсё ёй даруе на Ганну, і тая, таксама адчуўшы, мусі быць, што ён даруе ёй, яшчэ і пацалавала ногі ягоныя. «Маці твая учора прыходзіла, прынесла». Купала не падумаў, што гэта дзіўна, бо маці памерла, а ўспомніў, што было аднойчы ў ягоным жыцці такое самае, як цяпер салодкае імгненне. Хлопчыкам ён гуляў на выгане ў пікара і парэзаў нагу аб бляшанку. Парэз быў рваны, глыбокі, крываточыў і балеў невыносна. Нарваўшы трыпутніку, ён дакульгаў да рэчкі, сеў на кладку, абмыў рану, прыклаў трыпутнік, кроў не спынялася, боль не сціхаў. Яго пачало трэсці ці то ад болю, ці то ад холаду, бо ўжо азяблай была восеньская вада, па якую ішла да рэчкі маці. Убачыла сына, кінула вядро, падбегла, а маё ты дзіцятка, Яначка мой. Схапіла яго, падняла, прыціснула да грудзей, і так доўга з ім стаяла на кладцы, паўтараючы: «Дзіцятка маё, Яначка мой». Ён глядзеў за спіну маці на раку,
На той, на другі бераг, дзе былі большыя, чым вёска могілкі, на восеньскі дрыготкі лес за ракой, на халодныя аблокі над лесам, якія плылі далёка за лес, за небасхілу бясконцасць. І так шкада яму стала тых, хто ляжыць на могілках, каго ўжо ніхто і ніколі не абдыме, не сагрэе. І такая раптам абняла яго любоў, такім ён адчуў сябе шчаслівым, што яго гэтак любяць у гэтым бясконцым, дзе мёртвых болей, чым жывых, халодным свеце, у гэтым жыцці, у якім да смерці толькі перайсці кладку. І так цёпла яму стала, схаванаму ад смерці і холаду ў матчыны грудзі, і стала гэтак соладка, як не бывала ні ад ранняга травеньскага, ні ад позняга жнівеньскага мёду, які крывёй адчуў ён на вуснах маці, калі тая, вынесшы яго на бераг і пасадзіўшы ў падол, пацалавала рану, і боль сышоў. Ноччу ён прачнуўся ў страху, не разумеючы, чаго баіцца, бо ночы цемры ён не баяўся і ляжаў, гледзячы ў столь, што бялела ў цемры, і на якой, як нейкія пісьмёны, ляжалі, пагойдваючыся, цені аголенай слівы за вакном, глянуўшы ў якое і убачыўшы прышчэрбленую, нібы параненую поўню, ён падумаў, што любіць яго будуць толькі параненага. Ці раскрыжаванага, сказаў Хрыстос у ім. Так што трывай. А колькі трываць? Столькі, колькі хочаш, каб любілі. А інакш ніяк? Ніяк інакш. Я ўжо не хачу, надта цяжка, невыносна нават па смерці. Але ж я трываю. Дык ты сын Бога. Як табе Божым сынам быць? Спытаўшы, Купала тут жа завінаваціўся, што ў яго вырвалася такое дзёрзкае пытанне, але Хрыстос успрыняў яго спакойна. Як і табе, адказаў сын Божы нейкім інакшым, чым перад тым прамаўляў голасам, як бы голасам брата, і Купала зразумеў, пра што ён. Яму таксама не падабалася, калі людзі самі сябе называлі рабамі, няхай і Божымі, але цяжка было ўявіць Божымі дзецьмі Сталіна ці Берыю, Мяркулава ці Кашкадамова. І тым не менш, сказаў Хрыстос, яны дзеці ягоныя. І ўсе яны, і качарыгі, і юды, ягоныя дзеці. Таму і страшны суд адкладваецца. Бог чакае, пакуль усе пакаюцца і ачысцяцца. Ён чакае, бо шкадуе. Хрыстос зноў памаўчаў. Ты пытаеш пра тое самае, што і я. Але няма адказу. Ён усё ж шукаў апраўдання няспраўджаным прароцтвам. Хацеў давесці, што не падманваў Вифсаід і Харазін. Я сустрэў Юду ў Харазіне, тым жа даверлівым голасам брата казаў далей Хрыстос. Ён распавёў мне, як жонка ягоная памірала з голаду. Цяжарная была. Яна памірала, а ён нічога не мог зрабіць. Ва ўсёй Галілеі зярнятка не знайсці было. Усё спаліла небывалая спёка. І ён страціў жонку і ненароджанае дзіця. А калі пачуў пра царства Божае, зразумеў гэта так, што яны ўваскрэснуць і будуць з ім, і жонка, і тое дзіця, якое ў царстве Божым народзіцца. Таму пайшоў са мной. І калі ў Іерусаліме я сказаў Юду, што ён зразумеў мяне не так, што царства Божае ў ім самім, як дзіця ягонае ў ягонай жонцы, ён сказаў:
дык яно ж мёртвае. І зрабіў тое, што зрабіў. Стаў тым, хто мяне прадаў. І я ведаў, што ён пакажа на мяне ў Гефсіманскім садзе. Няцяжка было гэта прадбачыць. Дык вось што гэта? Здрада? Ці помста за маё няспраўджанае прароцтва, якое стала ягонай няспраўджанай надзеяй? Тады ці можа быць кара за гэта на страшным судзе, а калі можа быць, дык якая? І калі караць тых, хто спадзяваўся на прарока, дык што рабіць з прарокам? Сын Божы казаў гэта нібы сам сабе, нібы не чакаючы адказу, але Купала разумеў, што чакаў, і, не ведаючы, што адказаць, спытаў: але ж Гасподзь ведае, каму і які несці крыж? Ведае. І не хоча, каб нехта нёс чужы. А ты чаго хочаш? Калі несці крыж, дык свой. І яшчэ хачу, каб таго, што было тут, не было. Так можна? Каб не было твайго Вифсаіда і твайго Харазіна? Ці ты хочаш, каб не было тваёй смерці? Не. Жыцця, якое тут было. Гэтым разам Хрыстос не гукаўся так доўга, нібы, не дачакаўшыся таго, чаго чакаў, скончыў размову. Нарэшце прамовіў: што ж, можа быць, людзі, якія тут сабраліся, палічаць, што гэта і ёсць страшны суд. Такі, якім яны ўяўляюць яго, як гіену вогненную. Гей бен гіном. Таварыш Сталін! У трэці раз надрыўна, як параненыя звяры выюць, пачулася з плошчы, па якой бег ад маўзалея да лобнага месца безгаловы Кашкадамаў, і правадыр заварушыўся на крыжы, на якім павіс, быццам заснуў. Што? Што такое? Мне прыснілася, нібы вы размаўляеце з некім, але ў сне не разабраць было, з кім і пра што. У гэтай краіне ніколі не ведаеш, хто з кім і пра што размаўляе. Хіба толькі тады дазнаешся, калі памрэш і не спіш. А я заснуў. І нават не магу сказаць, ці прачнуўся. Я прачнуўся, Ганна. Хто мяне пабудзіў? Безгаловы нейкі. Абмыўшы ногі Купалу, паглядзела на плошчу, на ўзбуджаны ў чаканні відовішча натоўп, на маўзалей, на трыбуне якога тоўпіліся кіраўнікі партыі і ўрада, на лётчыка над імі і на Хрыста над усім, Ганна. У гэтай краіне заўсёды нехта знойдзецца, каб вас пабудзіць. Яна гучна гэта сказала, і красная плошча прагула, нібы будзіла Сталіна, які спытаў: а хто-небудзь, каб ногі мне абмыць, знойдзецца? Ганна прамаўчала, а галава патрыярха ціхана прамовіла: вам рукі мыць трэба. Сталін паклікаў: Лаўрэнцій, чуеш? Я ўсё табе дарую. Але Берыя таксама не адгукнуўся. Тады правадыр стаў выкрыкваць імёны адно за адным: Хама, Юда, Пётр, Варфаламей, Якаў. Ён доўга крычаў, пакуль не стаміўся. Андрэй, Сымон, Піліп, Фадзей, Ян, Мацвей! Сціх і павярнуў, наколькі змог, галаву да Купалы. Бачыце, я ж казаў, што ўсе, апроч маці.
а я з ёй нават не развітаўся. Барадзіно ў той дзень, калі яе хавалі, прысніў. Толькі пад Масквой не французы, а немцы. І фельдмаршалам у мяне Кутузаў Тухачэўскі, які кажа: «Трэба здаць Маскву». Дык што з ім рабіць было? У той жа дзень расстраляць. Вось чаму я на пахаванне маці не паехаў. Каб уратаваць Россию. Раздел 58. Генеральнага сакратара ЦК КПСС, старшыню прэзідыума Вярхоўнага Савета СССР, чатырохразовага героя Савецкага Саюза, героя сацыялістычнай працы, маршала Савецкага Саюза, галоўнакамандуючага ўзброенымі сіламі СССР, лаўрэата міжнароднай ленінскай прэміі за ўмацаванне міру паміж народамі, пісьменніка, лаўрэата ленінскай прэміі па літаратуры Леаніда Ільіча Брэжнева хавалі апоўдні 15 лістапада 1982 года. У 20 стагоддзі ён пражыў 75 гадоў, 18 з якіх пракіраваў адной з найбольшых краінаў свету і памёр лёгкай смерцю ў сне пад раніцу 10 лістапада. Паэт Віктар Маргер стаяў з правага боку левай гасцявой трыбуны, адкуль добра відаць была выкапаная каля крамлёўскай сцяны і абцягнутая знутры чырвоным шоўкам магіла, якая выглядала так, нібы ў ёй нешта дагарала пасля пажару. «Час дагарае», – прамовіў хтосьці за спінай Віктара. «Дагарае чырвоны час». Віктар азірнуўся. У чорным паліто, чорным гарнітуры, чорнай кашулі з чорным гальштукам стаяў за ім дырэктар антыкварнай крамы Назар Януаравіч Вензель. Труну з целам нябожчыка перанеслі ад уваходу ў маўзалей Леніна да магілы. І на трыбуну маўзалея пачалі падымацца таварышы Андропаў, Вусцеў, Грачын, члены пахавальнай камісіі, члены і кандыдаты ў члены палітбюро. Усе яны былі ў мешкаватых паліто, хто ў андатравых аблавушках, хто ў старамодных капелюшах фасону кацялок. І сярод іх вылучаўся ў добра скроеным плашчы маладцаваты мужчына, які быў не ў кацялку, а ў любімым амерыканскімі музыкантамі капелюшы фасону трыблі, нешырокія палі якога трохі загіналіся на патыліцы ўверх, што надавала малайцу яшчэ і заліхвацкі выгляд. «Хто гэта? Хто такі?» – пыталіся ганаровыя госці, якія былі запрошаныя на пахаванне Брэжнева. Але ніхто не мог ім сказаць, хто гэта такі. Віктару здавалася, што недзе ён гэтага малайца бачыў, толькі не мог успомніць, калі і дзе. «Гэта Нячаеў», – сказаў за спінай Вензель. «Былы дырэктар фабрыкі Нячаеў. Дакладней, ягоная міжножная частка. Успомнілі? Як бачыце, усё так, як вы напісалі. Трэба думаць, што пісаць». На трыбуне маўзалея людзі ў андатравых аблавушках і фетравых капелюшах сталі ў адзін шэраг. Старшыня пахавальнай камісіі Андропаў падышоў да мікрафона. «Сёння мы, і разам з намі ўвесь савецкі народ, усё прагрэсіўнае чалавецтва развітваецца з верным сынам партыі, кіраўніком савецкай дзяржавы,
лідарам міжнароднага камуністычнага руху, дарагім і любімым таварышам Леонидом Ильичом Брежневым. Слово для развитания предоставляется генеральному секретарю ЦК КПСС, старшине Президиума Верховного Совета СССР, чатырохразовому герою Советского Союза, герою социалистичной працы, маршалу Советского Союза, галоўнакамандуючаму узброенными силами СССР, лауреату Международной Ленинской премии за умацаванне миру паміж народами, письменнику, лауреату Ленинской премии по литературы, дорогому и любимому Леониду Ильичу Брежневу, продолжальнику великой справы Владимира Ильича Ленина. Пакуль вечна живая ягоная справа, и он таксама вечна живы. Ура! Ура! Не надта дружна, бо ніхто не чакаў на пахаванні ніякіх ура, працягнула Красная плошча. І Брежнеў, хоць са слоў Андропава не зусім зразумела было, які Ільіч вечна жывы, павярнуўся ў труне на бок. Прыпадняўся, хацеў устаць, але не змог, бо, напэўна, не надта добра сябе пачуваў, зноў лёг на спіну. І тады да яго кінуўся, скочыўшы з трыбуны маўзалея і цягнучы за сабой шнур мікрафона, маладцаваты мужчына ў модным плашчы і капелюшы фасону трыблі. «Калі ласка, прамаўляйце, Леонид Ильич!» «Дарагія таварышы!» Пачуўся над маўзалеем, над Краснай плошчай, над Масквой і ўсёй савецкай краінай знаёмы, трохі ў нос прыглушаны голас. «Я 3 сутак праляжаў у калоннай зале Дома Саюзаў. Дзень-ноччу было халаднавата і трохі прастудзіўся. Тым не менш, хачу сказаць, што вельмі прыгожая зала. Усім рэкамендую!» Скончыў прамову Брежнеў, але над ім нахіліўся капялюш фасону трыблі, нешта шапнуў на вуха, і Брежнеў дадаў: «Малавата народу на маім пахаванні. У нас сур'ёзная дэмаграфічная праблема, яе трэба неадкладна вырашаць. Таму рэкамендую прызначыць сакратаром ЦК КПСС па ідэалогіі таварыша Нячаева, які прайшоў шлях ад простага майстра-лялечніка да дырэктара фабрыкі цацак. Выявіў сябе нястомным працаўніком, для якога клопат пра тое, каб з'яўлялася ўсё болей і болей дзяцей, не кабінетная тэорыя, а штодзённая практыка. Таму рэкамендую!» Цалкам задаволены Нячаеў пацалаваў Брежнева, вярнуўся на трыбуну маўзалея і аддаў мікрафон Андропаву. «Паважаныя таварышы, шаноўныя госці, дарагія сябры!» Урачыста, пасля кожнай фразы робячы паўзу, прамовіў Андропаў. «Па нашай партыйнай традыцыі прадаўжальнікаў вялікай справы таварыша Леніна і таварыша Сталіна хаваюць пачынальнікі вялікай справы таварыша Леніна і таварыша Сталіна, таварыш Ленін і таварыш Сталін!» Загучала жалобная музыка. Да труны Брежнева падышлі ў форме рабочых пахавальнай каманды Ленін і Сталін. Віктар, не зразумеўшы, навошта гэты маскарад, дык як такое можа быць, павярнуўся да Вензеля, той нахіліўся да ягонага вуха. «Мёртвыя бачаць мёртвых. Але ж я і жывых бачу. Значыць, вы не зусім мёртвы. Нешта ў вас памерла, нешта не. Як у дырэктара фабрыкі Нячаева». У голасе Вензеля з'явіліся насмешлівыя ноткі. Раней такога не было. Зрэшты, шмат чаго не было раней. Не было Ганны, і ўсё, што прыйшло пазней, прыйшло разам з ёй. Гэта яна купіла яму квіток у мяккі вагон. 3 дні таму, калі ён вяртаўся з Варшавы і цягнік спыніўся ў Мінску, ён глядзеў у акно вагона. Выйсці? Застацца? Паехаць у Крэва?
Нават прайшоў у тамбур, але не выйшаў. Не застаўся. Правадніца, якая курчылася на пероне пад плашчыкам, што не хаваў яе ад ветру з дробным сякучым дажджом, сказала: «Стойце там, няўтульна тут». І ён стаяў у тамбуры, пакуль яна не паднялася і не зачыніла дзверы. Прыехаўшы ў Маскву, злы на самога сябе, ён пасварыўся з Ганнай. Крычаў, што не хоча, каб квіток у мяккі вагон куплялі яму усялякія курвы, і каб яна, калі хоча застацца з ім, збіралася ў крэва. А Ганна пачала крычаць, што яна не пакаёўка любоў, каб ахвяраваць дзеля яго ўсім, што мае. І калі сказала, што купіла яму квіток у мяккі вагон, бо ён сам захацеў перасесці ў яго з плацкартнага, Віктар ляснуў дзвярыма. Цяпер Ганна стаяла ў цэнтры гасцявой трыбуны побач з Індзірай Гандзі. Нешта нагаворвала ёй, тая ківала. Зацікаўлена ківала так, як звычайна ківаюць жанчыны, калі пляткараць пра мужчын. І наўрад ці яны пляткарылі пра Брэжнева. «Хвіліна развітання для родных і блізкіх», жалобна прамовіў Андропаў, і члены пахавальнай камісіі, члены і кандыдаты ў члены палітбюро пачалі спускацца з трыбуны. І калі ўсе развіталіся, Ленін і Сталін прыкруцілі вечка да труны, і на белых, доўгіх і шырокіх, як ручнікі, стужках, Ленін з галавы, а Сталін з ног, пачалі апускаць труну ў чырвоную магілу. Грымнуў артылерыйскі залп. І Ленін ці то з нечаканкі, ці то з таго, што аслабеў, лежачы ў маўзалеі, ці проста таму, што з ягонага боку з галавы труна была цяжэйшай, выпусціў стужку з рук. Пад артылерыйскі залп труна галавой уніз грымнулася ў магілу. Адкуль пачулася: «Вы там зусім ахрэнелі!» І Ленін праз такую прылюдную няўдачу мусіў бы неяк павінаваціцца, разгубіцца. Але ён не павінаваціўся і не разгубіўся. «Іосіф Вісарыёнавіч, вы што нарабілі?» Патаптаўшыся дзеля прыліку яшчэ трохі каля магілы, ён горда пакрочыў у свой маўзалей. І хоць Сталін услед яму спытаў крыўдліва: «Пры чым тут я? З вашага боку галава была, з майго ногі». Іосіф Вісарыёнавіч усё адно застаўся вінаватым. Бо хто з іх, з якога боку стаяў, мала хто з плошчы бачыў, а як Ленін яго звінаваціў, чулі ўсе. І Сталін, махнуўшы рукой, рушыў да лобнага месца, дзе ўзвышаўся крыж, вакол якога тоўпіліся дзіўныя людзі ў апратках 1940-х гадоў і часоў Вялікага княства Літоўскага. «Лаўрэнцій!» – паклікаў Сталін, і з натоўпу каля лобнага месца выбег Берыя, якому Сталін раздражнёна стаў выгаворваць: «Так нельга, Лаўрэнцій. У Суслава была няхай маленькая, але ўсё ж галава члена палітбюро, а тут проста галоўка члена. І яна адказвае за ідэалогію. Гэта здзек з партыі. Нельга так, Лаўрэнцій, трэба з гэтым нешта рабіць. Ажыўляцца мне трэба. Што ў нас з першай лабараторыяй? Працуе яна над гэтым?» І Берыя выструніўся. «Працуе, таварыш Сталін. І не толькі першая лабараторыя, уся краіна над гэтым працуе. Кіньце вашы фокусы», – не паварочваючыся, ведаючы, што Вензель яго чуе, ціха сказаў Віктар. І пачуў за спінай: «Гэта не мае фокусы. На гэтым крыжы гэтыя людзі прынеслі на лобнае месца Сталіна і Купалу. Гэта вы так напісалі, а не я. Думаць трэба, што пісаць. Дарэчы, вашага сябра, Матвеева, праз вас пасадзілі». «Пасадзілі? За што? За маю паэму? Ён даслаў яе ў КГБ пад сваім іменем. Пісаць ён ніколі не ўмеў, але марыў, каб нешта пад ягоным іменем было напісана. І яшчэ, ведаючы вашу схільнасць да маральнага мазахізму, хацеў, каб яго пасадзілі праз вас, і каб вы прастое пакутавалі. Гэтакі прысніўся яму сюжэт, які, калі б мог, ён напісаў бы, а не ўмеючы пісаць, вырашыў пражыць.
Адны робяць з жыцця літаратуру, іншыя з літаратуры жыццё. Ну, Мацвеяў, столькі нерваў, столькі страхаў, столькі бяссонных начэй. Што будзе? Арыштуюць, не арыштуюць? Ну, Мацвеяў, ідыёт! Трам-там, тарам-там-там, калыхнуў трыбуну ваенны марш. І па Краснай плошчы рушылі, развітваючыся са сваім галоўнакамандуючым, пра якога расказвалі ў казармах анекдоты, жаўнеры войскаў маскоўскага гарнізона. Калі яны адмаршыравалі, і члены пахавальнай камісіі, кандыдаты ў члены і члены палітбюро з ганаровымі гасцямі з 35 краін свету, сярод якіх быў і Ярузельскі, які ўсё спрабаваў прыстроіцца да Андропава, каб пэўна папрасіць не ўводзіць у Польшчу войскі, чаго ніяк не даваў зрабіць яму міністр абароны Вусцеў. Скіраваліся ў Крэмль на памінкі. Да гасцявой трыбуны, з якой спусціўся Віктар, падскочыў Нячаяў. Мы з табой за адным сталом. І не толькі на памінках. Я ў партыі, ты ў прафсаюзах, у школе камунізму. І не рабі выгляд, нібы не пазнаеш. Гэта я мог бы выгляд зрабіць, што цябе не пазнаю. Мог бы пра цябе з Мацвеевым забыцца, але я помню, хто паслаў мяне ў ЦК. І Мацвееву я дапамагу, а вось ты не помніш добра. Ведаеш, што Грачын пра цябе сказаў? Што ты няўдзячны. І лепш бы Ганна са мной была, чым з табой. Бадай лепш. Ад гэтага члена з галоўкай у капелюшы фасону трыблі ў Ганны былі б дзеці. Не трэба было б у Індыю ехаць. Прыпадняўшы на развітанне капялюш, маўляў, гонар маю, Нячаяў дагнаў Ганну з Індзірай Гандзі, узяў іх пад рукі і павёў у Крэмль. Віктар глядзеў услед. Не ісці ж за імі. А куды яшчэ ісці, ён не ведаў. Ад вас з нейкім абрэзкам у капелюшы сыходзіць каханая, найлепшая, якая ў вас магла быць жанчына. А вы не ведаеце, што рабіць? Спытаў Вензель. У такім разе вось вам прэзент на памяць пра яе. Падарунак ад першай лабараторыі. Падарункам ад першай лабараторыі былі два срэбрана-бліскучыя шарыкі, падобныя да тых, што выпалі з ашыйніка, калі яго здымалі з Віктара ў лякарні. Яны прыемна зацепліліся ў руцэ, нават, здавалася, запульсавалі, выпраменьваючы цяпло. І ў дадатак, праз паўзу, нібы раздумваючы, ці казаць гэта, прагаварыў Вензель. У дадатак да падарунка вось што. Адразу пасля аварыі Ганна завезла вас у крамлёўскі шпіталь на ўздвіжанцы. Там ёй сказалі, нам вельмі шкада, але тады яна патэлефанавала мне. Чаму вам? А каму яшчэ, калі вы не жывы? І я назваў ёй адрас на Лубянцы, куды вас прывезці. Але ўсё адно мы вас не ажывілі б, ніякія рэгенератары не дапамаглі б, калі б не яна. У вас, каб вы ведалі, палова яе крыві, але кроў можна было ўзяць у кожнага, у каго ваша група. Ганна аддала вам палову жыццёвай сілы, якая важней за кроў, бо яна і ёсць жыццё, якое мы навучыліся пераліваць. Не буду тлумачыць тэхналогію, вы ўсё адно не зразумееце, але, каб нешта ўцямілі, гэта як дыханне губы ў губы. Толькі выдыхаеш не паветра, а душу. І калі кроў можна ўзяць прымусова, дык жыццёвую сілу, душу прымусова не возьмеш, а толькі тады, калі нехта сам захоча аддаць яе некаму, не пашкадуе, падзеліцца жыццём. Інакш нічога не выйдзе, не перальецца. Ганна не пашкадавала. Яе папярэдзілі, што гэта не кроў, якая адновіцца, а яна не пашкадавала. Прасіла ніколі і нікому пра тое не казаць. І я не казаў, але цяпер падумаў, што вам трэба ведаць. І яшчэ, я думаю, варта вам ведаць вось што. Тое самае зрабіла некалі яе маці. Дзеля каго, здагадайцеся самі, але тады мы яшчэ толькі пачыналі, і не ўсё ўдавалася. Ганна. Нешта такое, лякарня
падобная да Ганны жанчына на суседнім ложку, зеленаватага колеру прылада на стале паміж імі, што міргала агеньчыкамі і падавала ціхія, як спадарожнік з космасу сігналы. Бегатня людзей у сініх халатах Віктару ўспаміналася. Так, успаміналася, нібы снілася. Але ці мала што можа прысніцца? Каханне — гэта калі тваё жыццё не ў табе, а ў іншым чалавеку. Вось чаму яна паўтарала і паўтарала гэтыя словы. Вось чаму вярталася і вярталася да таго, што ўбачыла ў крэўскім замку, да любові, якая ўратавала ад смерці Вітаўта, пераліла ў яго сваё жыццё. Дык у каго пераліла? Ці варты ён ахвяры? Вось што Ганну, калі яна бачыла, як мітусіўся Віктар у падараваным ёй жыцці, гняло. Вось што яе мучыла, калі толькі Вензель усё гэта не прыдумаў. Вы таксама раман пішаце, Назар Януаравіч? Вензель выявіў на твары штосьці кшталту крыўды. Я не займаюся белетрыстыкай. Жыццё — дакументальны жанр, як кажа Цапман. Дакументальным жанрам называў жыццё Марат, які з таго часу, калі пакінуў развітальную запіску «Жыццё — дакументальны жанр, заўтра ўвечары самалёт, а там, як Бог дасць», ніяк болей не гукаўся, і ніхто не ведаў, дзе ён і што з ім. «Цапман?» — перапытаў Віктар. «Які Цапман?» «Ваш мінскі знаёмы, які збіраўся з'ехаць за мяжу, бо ў Мінску яго пераследавалі. Ці ён ваш сябар, не ведаю ўзроўню вашых адносінаў. Але ведаю, што вы папрасілі за яго беларускае кіраўніцтва, ён нікуды не з'ехаў, а пасля нам спатрэбіўся інжынер па электроніцы, і лепшага за Цапмана мы не знайшлі. А калі б ён з'ехаў, дык не было б у нас лепшага. Так што ўсё, што вы рабілі, зроблена вамі на карысць радзімы, незалежна ад таго, што вы думалі зрабіць». Сапраўды незалежна. Усё, што адбывалася з ім апошнім часам, адбывалася незалежна ад ягоных намераў. Але тое, што адбывалася з тымі, хто быў побач, адбывалася праз яго. Мацвеева пасадзілі, Цапмана завербавалі. Не сам жа ён, антысаветчык, у першую лабараторыю падаўся, у КГБ. Не пайшоў бы Віктар прасіць за яго, ён бы з'ехаў. Кругам па плошчы яны падышлі да лобнага месца, дзе Сталін, усё яшчэ нешта выгаворваючы Берыі, глянуў на іх, і позірк быў такі мёртвы, што Віктар сцяўся. Нервова крутнуў шарыкі між пальцаў, адзін з якіх выслізнуў, падскочыў на брукаванцы, Сталін спрытна злавіў яго. «А вось і таварыш Вензель. У шарыкі таварыш Вензель гуляе. А што нам скажа таварыш Вензель пра поспехі першай лабараторыі?» Нічога не адказаўшы Сталіну, Вензель забраў у яго шарык. «Вы чаго, Віктар Паўлавіч, гэтак сцяліся? Ён жа пакуль не жывы!» І вярнуў шарык Віктару. «Гэта мысляр, як мы яго назвалі. Адзін мысляр кантраляваў ваш стан, калі вас ажыўлялі, фізіку, другі — псіхіку, свядомасць. Каб вы нічога не западозрылі, іх схавалі ў ашыйнік. На той час не было яшчэ ў нас Цапмана, які зрабіў іх не большымі за макавае зерне. Геніяльны інжынер». Адна з уласцівасцяў любой эфектыўнай сістэмы — імкненне да кампактнасці, казаў Марат. І вось што з гэтага выйшла. «І што?» — спытаў Берыя, які зацікаўлена слухаў Вензеля. «Што з таго, што нешта большае стала меншым?» «Меншае стала большым па сваіх магчымасцях, таварыш Сталін». Чамусьці не Берыі, а Сталіну адказаў Вензель. «Цяпер мы можам, прыдумаўшы для гэтага любую прычыну, напрыклад, прышчэпкі супраць грыпу, ужыўляць мысляроў незаўважна для пацыентаў, кантраляваць іх і кіраваць імі. Для таго, каб вы ажылі, трэба ўжывіць такое жаданне мільёнам людзей.
Гэта вялікая праца, так што давядзецца, Іосіф Вісарыёнавіч, яшчэ пачакаць. Сталін сувора зірнуў на Берыю. Чуў, Лаўрэнцій, а ты гэта добра, што вы на крыжы. Хто на крыжы, той ажывае. У свеце навукова-тэхнічны прагрэс, а ты мне казкі біблейскія. Нібыта паэт нейкі, а не наркам дзяржаўнай бяспекі СССР. Дарэчы, дзе Купала? Мне аднаму вісець. Тое самае, калі ўжо Сталін і Купала на адным крыжы, хацеў спытаць Віктар. «Адлучыўся», — сказаў на ягоны дапытлівы позірк Вензель. «Ён не любіць пахаванні, як і я. І, каб вы ведалі, я тут не праз тое, што Брэжнева хаваюць, і нават не праз вас. Праз Ганну». Пад руку павёў ён Віктара ад лобнага месца. «Некалі я быў закаханы ў яе маці, так закаханы, што вар'яцеў, гатовы кінуць увесь свет да яе ног, але ёй патрэбны быў не свет. Паэт. Бачыце? Нават зрыфмаваў, хоць гэта не мой жанр. І тады я паспрабаваў стаць чымсьці большым, чым паэт, не меншым, чым свет, у якім ёсць жыццё, смерць і ўваскрашэнне, і стварыў першую лабараторыю. Я прымяраў ролю Бога, а Ганна прыдумала з мяне д'ябла. І гэты прыдуманы лабараторны д'ябал стаў д'яблам Купалы. Можа, праз тое і рынуўся ён у лесвічны пралёт». Віктар адчуў, як у ім пагарачэла кроў. «Дык яго не скінулі? Рынуўся сам? Скуль я ведаю? Мы пазнаёміліся, калі ён быў ужо нябожчыкам, і пра тое, скінулі яго ці сам рынуўся, не казаў». Зірнуўшы на гадзіннік, Вензель спыніўся каля ўваходу ў гум. Відаць было, што размаўляць пра смерць Купалы ён не хоча, як і ніхто з тых, хто мог пра гэта нешта сказаць. «Але ж вы маглі быць у той вечар у гатэлі Масква». «Мог, але не быў. У той вечар я быў у антыкварнай краме. Першая лабараторыя – праца, а крама – хобі, як і цырк. Для адпачынку. Калі памятаеце, крама мая тут, у гуме. Бачылі, колькі ў ёй цікавых рэчаў. Але з усяго, як падарунак на развітанне, выбраў я для вас вось гэта». Дастаў Вензель ключ з кішэні паліто. «Калі не захочаце адчыніць дзверы, якія ён адмыкае, аддайце ключ Ганне. У мяне будзе прычына сустрэцца з ёй, каб забраць». І Вензеля праглынулі дзверы гума. Узяўшы ключ, Віктар доўга стаяў на Краснай плошчы, гледзячы, як расцякаецца пасля пахавання натоўп. Мёртвыя скрозь жывых і жывыя скрозь мёртвых. Да ключа быў прычэплены нумар, як гэта робіцца ў гатэлях. 414. Раздел 59. Сталін змоўк знясілена, схіліўшы галаву на плячо, і Купала падумаў: гэта ўжо трызненне, вар'яцтва. Калі нехта кажа, што не змог пахаваць маці, бо ў той дзень яму трэба было расстраляць саснёнага фельдмаршала, каб уратаваць Расію, гэта вар'яцтва. Што ж, калі ніхто, пераставіла Ганна вядро з-пад ног Купалы пад ногі Сталіна, і вада ў вядры, калыхнуўшыся і засвяціўшыся на дне, загарэлася, агонь палыхнуў клубам,
узнёсся ўверх, і агонь ягоны ў вадзе. Тут жа ўспомніўся купалу сон, убачаны ў трэці дзень па смерці, і Хрыстос у тым сне, і падарожнік, які прыйшоў у горад, збудаваны Ірадам, каб сказаць Хрысту: «Шлях твой да Яна Купалы, ідзі да яго на Іардан». Купала кінуў вокам на лётчыка, той зорку на шлеме не кранаў. Вада загарэлася сама. Ганна нахілілася, зачарпнула агонь, які палаў у яе руках, і абмыла агнём боты Сталіна. Раз, другі, трэці. Хрышчу цябе святлом і агнём. Хрышчу цябе святлом і агнём, прагучала над Краснай плошчай, і жывыя з мёртвымі, уражаныя тым, што толькі што ўбачылі, пачалі хрысціцца, маліцца, і тут загаварыў крыж. Глухаваты голас ягоны, гэтаксама, як ціхі голас Хрыста, пранікаў скрозь крамлёўскія сцены і скрозь сцены ГУМа, скрозь мураванкі Пакроўскага сабора і гістарычнага музея, разносіўся над Масквой, з ветрам ляцеў далей, лунаў над нізінамі, гарамі і пагоркамі зямлі, што разам з землямі татарскімі і удмурцкімі, мардоўскімі і марыйскімі, калмыцкімі і кумыцкімі, эвенскімі і нанайскімі, саамскімі і юкагірскімі, тазынскімі і лазынскімі, хакаскімі, карэльскімі, нянецкімі, езіцкімі ды іншымі, населенымі амаль 2 сотнямі народаў, чамусьці называлася пад плач званоў зруйнаванага храма Ісуса Хрыста Святой Руссю. Не толькі агонь, усё ў свеце цягнецца да нябёсаў. Кожная травінка, былка кожная, вяшчаў, павярнуўшыся да маўзалея тым бокам, на якім быў раскрыжаваны Сталін крыж, і ці не ўсім, хто быў на плошчы, здавалася, што гэта ён, правадыр, і вяшчае. І калі б Расія, як агонь, мкнула да неба, у ёй бы болела Бога, але яна, як дым, стелецца да небасхілу, каб у ёй болела зямлі, на захадзе і ўсходзе, на поўдні і поўначы. І пакуль будзе так, датуль валадарыць у ёй будзе той, хто рухаецца адразу ў 4 бакі, не маючы ніякай іншай, апроч зямлі мэты. І гэтым будуць апраўдвацца ахвяры, смерць, кроў. Так было заўсёды. Усё, што дзеялася ў Расіі вар'яцкага, жахлівага, нечалавечага, мела апраўданне ў тым, што дзеялася яно дзеля Расіі. Прамаўляў крыж, а полымя разгаралася, на Сталіне затлелі боты, і ён, ці праз тое, што амаль гарэў, ці праз тое, што разумеў, усім здаецца, нібы гэта ён прамаўляе, біўся патыліцай аб глухавата-драўляны голас. А ў руках архімандрыта Данскога манастыра Ісідара, вар'яцеючы ад таго, што чула, білася галава патрыярха Ціхана. «Падымі мяне, Ісідар!» ледзь разнімаючы вусны, папрасіла галава патрыярха. «Падымі, прамовіць хачу». А калі архімандрыт узняў яе, галава нешта прахрыпела. «Анафема!» прашаптаў, мусі быць, тое, што не разабраў у хрыпах галавы патрыярха Купала архімандрыт Ісідар.
і паўтарыў гучней ужо ад сябе: «Анафема!» Прыпякала ўсё болей. Купала адчуваў свае ногі так, нібы нацёр іх у новых неразношаных чаравіках, у якіх да таго ж засмылелі падэшвы. Ён рвануўся левай рукой да правай, паспрабаваў вырваць цвік, але той не паддаваўся. Несцярэнка з Кашкадамавым, Кіраў з Тухачэўскім, Горкі з Маякоўскім, Коган з Куйбашавым увагналі яго па самую плешку. І тады віленскія пакутнікі нахілілі крыж. Кумец з Кругляцом выдралі цвікі з рукі і ног Купалы, няжыла зняў яго з крыжа, які падхапілі сталінскія сокалы, абодва ў лётных шлемах, Рыбко з Чкалавым, і ўзнялі раскрыжаванага Сталіна над лобным месцам. «Браты, сёстры!» Узвіўся, здалося, языком агню Сталін, і амаль адразу, перакрываючы ягоны голас па Краснай плошчы, якая таго, што прамаўляў крыж, нібыта і не пачула ці не захацела пачуць, пракацілася: «Ура!» І ўзвіліся чырвоныя сцягі, разгарнуліся транспаранты, узляцелі каляровыя шары. «Няхай жыве таварыш Сталін! Ура! Слава таварышу Сталіну! Ура!» Пачала выстройвацца, нібы па чыімсьці загадзе, плошча ў калоны, першая з якіх спартыўныя таварыствы «Буравеснік», працоўныя рэзервы, «Дынама», «Лакаматыў», «Спартак» замаршыравалі пад музыку ваеннага аркестра і пайшлі па плошчы перад лобным месцам прадстаўнікі працоўных калектываў, заводаў і фабрык, калгасаў і саўгасаў, акадэмій, інстытутаў і тэхнікумаў, мастацкіх вучэльняў і школ, таварыстваў педагогаў-марксістаў, гісторыкаў-марксістаў, краязнаўцаў-марксістаў, таварыства далоў непісьменнасць і таварыства па зямельным уладкаванні працоўных габрэяў, таварыства будаўнікоў пралетарскага кіно і проста таварыства будаўнікоў, таварыства шэфства горада над вёскай і таварыства вывучэння міжпланетных зносін, міжнароднай арганізацыі дапамогі змагарам рэвалюцыі, руху бі-скаўтаў, таварыства пралетарскага турызму, ваяўнічых бязбожнікаў і аматараў крэмацыі з 2 партрэтамі Кашкадамава, з галавой і без галавы. За ваяўнічымі бязбожнікамі і аматарамі крэмацыі дзяўчынка з ружовым банцікам і хлопчык у піянерскай пілотцы неслі транспарант «ГУЛАГ», пад якім крочылі першыя ягоныя кіраўнікі на чале з Хведарам Эйхмансам, начальнікі Стэплагу, Мінлагу, Дуброўлагу, Азёрлагу, Берлагу, гулагаўскіх упраўленняў, галоў гідраволга Балтбуд, Сталінград гідрабуд, галоў спецнафтабуд, усходняга ўпраўлення будаўніцтва і лагераў БАМ, заходняга ўпраўлення будаўніцтва і лагераў БАМ, Енісейбуд, Асоббуд, галоў спецбуд, галоў азбест, галоў слюда, сярэдняазбуд, Баш спецбуд, УЛСПЧМ, УТП, ГУАС, ГУЛГМП, ГУЛЭП, будаўнікі Беламорска-Балтыйскага канала імя Сталіна і Сталінградскай ГЭС, Волга-Донскога канала імя Леніна, транспалярнай магістралі, паўночнай чыгункі, туннеля на Сахалін, гарадоў Камсамольск-на-Амуры, Савецкая гавань, Дубна, Дудзенка, Находка, Ухта
Інта, Пячора, Воркута. Мільёны ледь жывых і мёртвых зэкаў групы А, групы Б, групы В, групы Г, сярод якіх мільгалі і мільгалі знаёмыя твары сасланых і расстраляных. Вунь, невядома дзе памерлы і пахаваны Восіп Мандельштам, сябар Маяковскага Уладзімір Нарбут, Абдула Тагізаде, Тыцыян Табідзе, якога, у адрозненне ад Галактыёна Табідзе, Берыя не цытаваў, бо Галактыёну ў Тбілісі пашчасціла выжыць, на Тыцыяна расстралялі ў Тбілісі, як у Мінску расстралялі Кляшторнага і Таўбіна, Зарэцкага і Валасевіча, Кульбака і Аксельрода, Лявоннага і Дудара, маладых таленавітых паэтаў і вучоных, музыкаў і акцёраў, болей за сотню якіх паклалі ў адну цёмную восеньскую ноч. Вунь яны ідуць асобнай купкай. І Міхась Чарот, які надрапаў перад смерцю на сцяне турэмнай камеры: «Я прысягаю вам, сябры, мае палі, мае бары. Кажу вам, я не вінаваты». Убачыў Купалу, замахаў, заштурхаў хлопцаў, паказваючы: «Купала, Купала! Вунь там, пад крыжам, на якім Сталін». І ўсе хлопцы ўскінулі рукі, запляскалі, бо, мусіць, падумалі, што калі Сталін на крыжы, а Купала пад крыжам, дык гэта ён, Купала, Сталіна раскрыжаваў, і цяпер усё зменіцца. А як і што для вас можа змяніцца, калі па баках калоны ваенізаваная ахова, калі вы, закатаваныя, забітыя хлопчыкі мае, на якіх былі ў мяне, у Беларусі былі такія спадзяванні, гэткія надзеі, родненькія. Алесік, Юрка, Тодар, Майсей, Міхась. Як жа сэрца мне цісканула, які жах паклаўся агнём і дымам наперадзе, калі вас не стала, і я ўвайшоў у гэты дым з агнём, падумаўшы, што разам з вамі можа не стаць Беларусі, маці, якая вас нарадзіла, і дасюль з гэтага жаху, з дыму гэтага і агню не магу выйсці. Завод за заводам, фабрыка за фабрыкай, калгас за калгасам, лагер за лагерам, а паміж імі то саюз кампазітараў, то саюз мастакоў, то саюз пісьменнікаў, то таварыства веды з транспарантам «Няхай жыве», нармальны статут навуковых, навукова-мастацкіх і літаратурных таварыстваў. Крочылі і крочылі калоны, якім канца краю не відаць было, і ў кожнай з іх, нават самай мёртвай, жыўцом спаленай у гарах Чачні ці затопленай на баржы ў вусці ледзянога Енісея, знаходзіўся нехта, хто крычаў Сталіну «Ура!». Іх не зразумець было, гэтых людзей, ні жывых, ні мёртвых. Сталін нават не глядзеў на іх, ён пазіраў, усміхаючыся, на Хрыста. «Таварыш Сталін!» узбеглі на лобнае месца і ухапіліся за крыж разам з сокаламі, падумаўшы, відаць, што правадыр трыумфальна вернецца зараз не толькі ў маўзалей, але і ў Крэмль Берыя з Мяркулавым. «Мы з вамі, Іосіф Вісарыёнавіч! Мы з вамі!» І Берыя скамандаваў сокалам: «На маўзалей! На трыбуну! На маўзалей! На трыбуну!» Падхапілі калоны дэманстрантаў, размахваючы сцягамі, плакатамі, транспарантамі. Яшчэ вышэй узнялі крыж са Сталіным сокалы Рыбко і Чкалаў, НКВДысты Берыя з Мяркулавым, маршал Тухачэўскі з капітанам Забіякіным, які не ведаў, што гэта за чалавек на крыжы, якому хацеў ён боты пачысціць. Але, як усе, гэтак і капітан. І тут Хрыстос, які доўга і самотна і доўга глядзеў на ўзвераваную Красную плошчу, на зэкаў і фізкультурнікаў,
на калгаснікаў і рабочых з інтэлігенцыяй, на правадыроў і народ, які правадырам, што тапталі яго, як анучу на ганку, гатовы быў вылезаць боты, ускінуў галаву ў неба і нешта прашаптаў. Купала не расчуў ягоныя словы, але па губах яму здалося, што сын Божы прамовіў: «Гэй, бен гіном». Абрус, якім быў засланы стол на даху, дзе сядзелі апосталы, узняла ветрам. Юда ледзь паспеў схапіць і пакласці ў кайстру хлеб, разламаны з хрыстом. «Янка!» — крыкнула, учапіўшыся за верхавіну крыжа, каб на вянку яе вецер не знёс спагада. Яна спусцілася ніжэй, падала руку. Віленскія пакутнікі ўсадзілі Купалу побач з ёй на вянок, які паціху пачаў падымацца, і Купала праплыў спачатку тварам да сталінскіх, якія ўжо гарэлі, ботаў, потым да ягоных галіфэ, кіцеля, а калі апынуўся тварам у твар з правадыром, вянок на імгненне завіс, галава Сталіна павярнулася, але ўбачыў Купала не сталінскую патыліцу, а твар лётчыка ў шлеме, які зарагатаў: «Каян Лупака!» і спагада плюнула яму ў рознакаляровыя вочы. «Сатана пракляты!» А ў грудях Купалы ўскіпела такая злосць, што ён таксама не стрываў, плюнуў: «Не схаваешся за Богам!» Але галава зноў імгненна павярнулася, плявок паляцеў у твар Сталіну, які скрывіў губы, усміхнуўся змрочна: «Пры жыцці паспрабавалі б». «Так, паспрабавалі б пры жыцці!» страшна ўскрычала, коцячыся па плошчы ад музея рэвалюцыі, галава Кашкадамова. З разгону ўскацілася на лобнае месца, павярнулася да трыбуны маўзалея. «А то цяпер рассмялеліся! Тыран, людажэр! А народ любіў! Жыць стала лепей, жыць стала весялей! Вы не Сталіна, вы народ прадалі! Россию!» Хрыпла ляцела ад лобнага месца да маўзалея, і не паспеў Купала падумаць, што калі б Кашкадамаву далі слова на трыбуне, галава ягоная крычала б зусім іншая, як тая падкінулася, кульнулася цераз патыліцу і, стукнуўшыся лбом у вядро, перакуліла яго. Купала зірнуў на дах маўзалея. Нікога там не ўбачыў. Нібы Хрыстос з апосталамі адляцелі на ўзнятым ветрам абрусе. Не было і святых Пятра з Паўлам у порціку, толькі мільгануў паміж цэнтральнымі калонамі і знік за імі лётчык. Полымя плёхнула на лобнае месца, драўляны насціл якога адразу запалаў, віленскія пакутнікі скочылі з яго на брукаванку, развітальна ўзмахнулі рукамі і кінуліся да Маскварэцкага моста, дзе іржалі, чакаючы іх коні. З узнятым на крыжы Сталіным рушылі да трыбуны цераз плошчу, скрозь жывую з мёртвай чалавечую плынь сталінскія сокалы Рыбко і Чкалаў, Берыя з Мяркулавым, архімандрыт і Сідар з галовамі патрыярха Ціхана і старшыні таварыства аматараў крэмацыі Кашкадамава ў руках, маршал Тухачэўскі і капітан Забіякін, а за імі, ціскаючыся і штурхаючы адзін аднаго, лезучы адзін аднаму на спіны, усе, хто быў паблізу лобнага месца, на якім засталася толькі Ганна. Стаяла ў агні, так раскінуўшы рукі, нібы абдымалася з агнём. Адна няверная сярод верных, адна грэшніца сярод святых, адна жывая
сярод мёртвых. Я гатовая за цябе жывой згарэць. Вянок падняўся над лобным месцам ужо даволі высока, да ўзроўню 10-го паверха гатэля «Масква», што віднеўся за гістарычным музеем. Зірнуўшы ўніз, купала абняў, прытуліў да грудзей, у якіх ударыла сэрца спагаду, і калі яна, убачыўшы, як зірнуў ён на абнятую полымем Ганну, безнадзейна попрасіла: «Янка, не трэба, не трэба, Яначка!» разамкнуў абдымкі і скочыў з вянка. Не ўсё спраўджваецца не толькі ў людзей, але і ў Бога. «Янка!» — вогненна закрычала насустрач яму Ганна. «Яначка!» І нехта злятае з 10-го паверха гатэля, нехта з 10-го паверха нябёсаў. Спагада крутнулася на вянку, спрабуючы вярнуцца, але падхоплены гарачай хваляй вянок лёгка ўскінуўся ў неба, і затрапятала за ім распраўленая ветрам шаўковая стужка. Мне сняцца сны аб Беларусі. Пакружыўшы над лобным месцам, дзе шугаў, сцякаючы на брукаванку агонь, над маўзалеем, з трыбуны якога прамаўляў раскрыжаваны Сталін, над Краснай плошчай, па якой крочылі і крочылі скрозь полымя дэманстранты, спагада праляцела над Крамлём, над Аляксандраўскім садам і скіравала на захад. Агледзеўшыся, яна ўпершыню заўважыла, што пахавальны вянок купалы сплецены з тых жа кветак, якія намаляваныя ў вянку на вокладцы ягонай кнігі «Ад сэрца». Па Кутузаўскім праспекце рухалася ў бок мінскай шашы машына, у якой, спагада гэта ведала, з данскіх могілак Масквы везлі на перазахаванне ў Мінск прах чалавека, які ніколі не паміраў. Спагада апошні раз азірнулася, за ёй, даганяючы сонца, скакалі на гнядым, на чорным і на белым конях Кумец, Круглец і Няжыла, а за імі, агнём і дымам паласуючы неба, з якога усміхаўся Бог, палала Масква. Раздзел 60. Вечарам 15 лістапада 1982 года Віктор Маргер, убраўшыся ў белую з цёмна-чырвонымі агатавымі запінкамі кашулю, апрануў цёмна-карычневы тонкага сукна ангельскі гарнітур, абуў карычневыя на тонкай скураной падэшве чаравікі, павязаў светла-шэры з цёмна-чырвонай агатавай шпількай гальштук, сунуў у заднюю кішэню штаноў карычневую з чырвонай аблямоўкай насоўку, у левую унутраную кішэню пінжака чорны скураны партманет з пропускам у 300-ю секцыю ўпраўлення справамі Савета міністраў СССР і пасведчанне сябра Саюза пісьменнікаў. У правую кішэню яшчэ адзін скураны партманет карычневы з пропускам у сталовую ўпраўлення справамі ЦК КПСС. Нататнік, на першай старонцы якога быў запісаны верш, прысвечаны Купалу.
і, увайшоўшы ў вестыбюль гатэля «Масква», спытаў адміністратарку, ці вольны 414 нумар. Адміністратарка, жанчына, падобная да Люцыны, ліфцёршы ў доме Кручы, якая перадавала яму, каб застрэліўся пісталет, адказала, што нумар заняты. Але чалавек, які ў ім жыве, рэдка ў сябе бывае, так рэдка, што яна не бачыла яго, колькі тут працуе. І зараз можа падняцца, каб паглядзець, ці ў нумары пастаялец. Яна пагартала нейкія паперы. Пастаялец Луцкевіч. На што Віктар сказаў, што не трэба ёй падымацца, з яе дазволу ён падымецца сам. І адміністратарка заківала. «Калі ласка, вы ж таксама там жылі, вас я не так даўно бачыла. Яшчэ дама з вамі была, шыкоўная такая, апранутая шыкоўна. І вы сёння шыкоўна апрануліся, як Луцкевіч. А дама, якая была з Луцкевічам, таксама някепска апранутая. І ведаеце, вельмі падобная да вашай, толькі старэйшая. Нядаўна яна пайшла, так што там ён, калі ён там, адзін». Віктар падняўся на 4-й паверх. Памарудзіў перад дзвярыма, не паспеў адамкнуць, дзверы расчыніліся самі. У парозе стаяў Купала. Відаць, ён чакаў тую жанчыну, якая нядаўна выйшла з нумара. Спадзяваўся, што вернецца. Ступіў у калідор, паглядзеў у адзін бок, у другі, і толькі тады жэстам запрасіў зайсці. Нумар выглядаў не так, як тады, калі Віктар жыў у ім з Ганнай, а так, як быў апісаны 29 чэрвеня 1942 года ў данясенні нумар 3/3/6661 начальніка 3-го ўпраўлення НКВД СССР Горлінскага на імя Берыі і Сталіна. На стале ляжала коробка шакаладных цукерак, пачак цыгарэт «Эліт», стаялі келіхі з недапітым віном, попельніца з недапалкамі, а пад сталом 2 бутэлькі з-пад шампанскага. Адзіная рэч, якая не была апісаная ў данясенні – тэлескоп каля вакна. Пазначаныя былі нават такія дробязі, як адарваны гузік на падлозе. А тэлескоп чамусьці не. «Вы па тэлескоп?» – спытаў Купала. «Чаму вы думаеце, што ён ваш? Зрэшты, можаце забіраць. Я цяпер без тэлескопа ўсё бачу. Нават зорку Акубенц, якой восенню амаль не відаць. Магічная зорка, падвойная. Зорка прароцтваў і пранікнення ў мінулае. Вы пад ёй нарадзіліся. Вы гэта памятаеце? А вы пад якой?» «Таксама пад ёй». «Таксама? Тады не дзіўна, што ў мінулае праніклі. Сядайце. Я ведаў, што прыйдзеце. Ці вы, ці нехта іншы, але не думаў, што маім шляхам». Віктар зразумеў, пра што ён. «Так, амаль вашым. Хоць спрабаваў яго пазбегнуць. Не ўдалося?» «Так, не ўдалося». Купала ўзяў цыгарку, запальнічку, закурыў. «На жаль, нічым не магу дапамагчы. Немагчыма пазбегнуць непазбежнага. Але ж гэта не непазбежнае. Гэта выбранае. У вас быў выбар? Так, як і ў вас. Смерць ці жыццё – гэта не выбар. А што гэта?» Купала прамаўчаў. Ці не захацеў адказаць, ці не меў адказу. Памаўчаўшы, спытаў. «Вы прыйшлі мяне вінаваціць?» «Не». «Цяпер не. Але раней, у пару юнацтва, калі хацелася мець ідэальных бацькоў, так. Маці, якая б ні ў чым не схібіла. Бацьку, які б не паддаўся, не зламаўся, не спакусіўся, а калі ўсё ж зламаўся і спакусіўся, зрабіў выбар паміж жыццём і смерцю». Падняўшыся, Купала падышоў да акна. Доўга глядзеў у яго. Сказаў, не павярнуўшыся, і Віктар бачыў, як напружылася ягоная спіна. «Недзе я ўжо чуў такое. Маўляў, быў у Купалы выбар. Ён мог падацца ў эміграцыю,
Мог пакончыць самагубствам, мог сказаць не бальшавікам і ўпасці ў дол у курапатах. Нічога такога ён не зрабіў. Хіснуўся Купала, нібы яму ударылі ў спіну. Перапрашаюся, што не апраўдаў надзей. І перапрашаюся за банальнасць адказу. Ён вярнуўся да стала. Сеў. Я так разумею, што размаўляць нам болей няма пра што. Усё сказана. І кіўнуў на пустыя бутэлькі пад сталом. Можна было б выпіць, але і выпіта ўсё. Хіба падняцца на 10-й паверх? Там госці ў старшыні саюза пісьменнікаў, яны выпіваюць. Хочаце? Не. Чаму? Бо ведаю, што будзе, калі вы падымецеся на 10-й паверх. Купала дакурыў, пацягнуўся да пачка па новую цыгарку. Пачак быў пусты. У мяне тут схованка ёсць. Зноў прайшоў ён да акна, засунуў руку пад падаконнік і дастаў цыгарку. Яна была зжаўцелая, ён закашляўся, закурыўшы, спытаў праз кашаль. Ведаеце, што будзе? Тады, можа, і мне скажаце, бо ўсё адбылося гэтак хутка, што я не ўцяміў як. Помню, як раней спрабаваў зарэзацца, а тут заслона. Я не зазіраў за заслону і не ведаю як. Ведаю толькі, што. Дык давайце падымемся. І ўсё ўбачыце, потым раскажаце, мне цікава. Не. Чаму? Баіцеся ўбачыць маю смерць яшчэ больш банальнай за жыццё? Ён сам сказаў тое, чаго не хацеў казаць Віктар. Адзін з маіх сяброў любіў паўтараць: невядомае усё, што захочаш, а вядомае толькі адно. Праз невядомае ваша жыццё не банальнае. А якое? Пісаць і піць? Піць і пісаць, што можа быць больш банальным? Хіба што насамрэч скончыць жыццё самагубствам, калі піць можаш, а пісаць ужо не? Ды калі яшчэ ў цябе некаханая жонка, калі ў цябе маці, якую ты кінуў адну паміраць, і каханая палюбоўніца, якая цябе раскахала? Так мог сказаць толькі бязлітасны да сябе чалавек. Віктар думаў, што Купала будзе апраўдвацца, шкадаваць сябе, а ён не апраўдваўся і не шкадаваў. Вы не шкадавалі сябе. Тады чаму ўсё ж не паспрабавалі? Купала ўскочыў, кінуў недапалак у попельніцу, не патушыўшы яго. Яшчэ раз узяць нож і яшчэ раз успароць жывот? Каб сказалі, што вар'ят і завезлі ў вар'ятню, бо да таго дапіўся, што не хоча жыць? А я жыць хацеў. Думаеце, гэта проста не захацець жыць? Праз што? Знайдзіце ў сабе адказ на гэтае пытанне. Праз што? І калі знойдзеце, паспрабуйце. Дастаў ён з кішэні і паклаў на стол складны сцізорык. Я выйду, каб вам не замінаць. Чакайце. Чаго чакаць? Пазногцем патушыў недапалак Купала, якога размова з Віктарам відавочна пачала раздражняць. І Віктар падумаў. Яго раздражняў гэты свет. Ён баяўся, што будзе раздражняць і той, таму не паспрабаваў. Яшчэ спытаць хачу. Што? Не пытаць жа, вы не паспрабавалі, бо пабаяліся. І Віктар ужо і не ведаў, што яшчэ спытаць. Але яму не хацелася, каб Купала вось так, даўшы нож для самагубства, сышоў. Нібы нож для паэта самы важны інструмент, таму праз яго самая важная апошняя размова. І ён спытаў. Вы больш не пішаце лісты да Бога? Выходзячы, Купала спыніўся каля таршэра, пад якім 1,5 гады таму спала на падлозе Ганна. Вы пра што? Калі пра вершы, дык гэта не лісты да Бога. І ні да каго. Гэта нашы шэпты ў вечную адсутнасць. Такога адказу Віктар не чакаў. Так мог хто заўгодна адказаць, але не Купала. Віктар збянтэжыўся, замітусіўся. Я прачытаць вам хацеў, палез ён у кішэнь пінжака, дзе ляжаў нататнік з вершам, прысвечаным Купалу.
а купала кінуў: «Пасля прачытаеце!» і выйшаў. Толькі цяпер Віктар заўважыў справа ад таршэра дзверы, якіх раней не было. На дзвярах вісела шыльдачка «Лабараторыя». Ён падышоў, торгнуў лапезную пазалочаную, якую недзе ўжо бачыў са змяінай галавой дзвярную ручку. Дзверы не адчыніліся. З таго боку замкнёныя. Узяўшы сцізорык, лёг у ложак. Вынуў лязо стронак, правёў па ім пазногцем. Як брытва. Лёгка можна ці жывот успароць, ці вены перарэзаць, ці горла. Засталося толькі адказаць самому сабе, па якой прычыне не захацець жыць. Праз што? Праз тое, што Ганна сышла? Праз тое, што Мацвеева за яго пасадзілі, а Цапмана завербавалі? Праз тое, што пра ледакол эпохі напісаў? Праз тое, што на партыйным з'ездзе выступаў? Праз тое, што з Брэжневым цалаваўся? Праз тое, што ў Польшчу паперадзе танкаў паехаў? Хто б пра ўсё гэта, калі б не было яго, Віктара Маргера, успомніў? Ніхто. І праз тое, чаго без яго ніхто б не ўспомніў, успорваць жывот? Вены пераразаць? Калі скласці ўсе прычыны ў адну, ці выйдзе тая, па якой можна не хацець жыць? Такой прычыны не выходзіла. Усё ў адно не складвалася. Не было гэтак балюча і гэтак сорамна не было, каб не стрываць. Можа, таму не гэтак балюча і не гэтак сорамна, бо ён не жывы. Як сказала яму недзе там, дзе Гімалаі, дзіўная жанчына з іменем Дзеві. Калі ты не жывы, тады гэта прычына, каб не жыць. Бадай адзіная. Віктар адклаў ножык, падняўся, падышоў да тэлескопа. На захадзе яшчэ дагарала вечаровая зара, а ўжо запальвалася над ёй зорка Арктур у сузор'і Валапаса. Вышэй на небе ў сузор'ях Ліры, Лебедзя і Арла разгараліся Вега, Денеп і Альтаір. Зорку Акубенс у сузор'і Рака не разгледзець было. Яна зорка вяснова-летняя, восенню ледзь заўважная. А вось сузор'е Вялікага Воза, хоць яно таксама вясновае, пасярэдзіне вясны ў зеніце добра відаць і ўвосень. І найярчэй восенню зяе ў небе Божы, зорны, птушыны, млечны, як толькі ён не называецца, шлях, па якім коціцца Вялікі Воз. Запомніць назвы 7 зорак Вялікага Воза так, як яны пісаліся ў кнігах па астраноміі: Алькаід, Аліёт, Дубхе, Міцар, Мягрэц, Мярак, Хвегда, было цяжка. Гучалі яны чужынна, таму Віктар яшчэ тады, калі быў малы, прыдумаў для іх свае назвы. Ён заўважыў, ці яму гэтак здалося, што ў розныя дні тыдня кожная зорка свеціць па-рознаму. У панядзелак найярчэй зіхціць Алькаід, у аўторак Аліёт, у сераду Дубхе. Так у крэўскім небе над дзедавай пуняй з саламянай страхой з'явіліся зоркі панядзелак, аўторак, серада, чацвер, пятніца, субота, нядзеля. Сёння найярчэй мігцела зорка Алькаід. Значыць, панядзелак. На Вялікім Возе сядзелі і глядзелі на Віктара з другога боку тэлескопа, у якім, мусібыць, бачыўся ім Віктар меншым за макавае зерне, паэты-самагубцы. Уладзімір Маяковскі, які застрэліўся, Сяргей Ясенін і Марына Цвятаева, якія павесіліся, Геннадзь Шпалікаў і Аляксей Прасолаў, якія таксама павесіліся, Іван Ігнацьеў, які перарэзаў сабе горла, Галактыён Табідзе, які ў шпіталі выкінуўся з акна, Аляксандр Ром, Надзея Львова, Уладзімір Палятаеў, Віктар Гофман, Мікалай Дзяментьеў, Юры Галіч, Яўген Лан, Лявон Аранзон, Вітальд Ахрамовіч, Ілля Габай, Мадзьяр Йожеф Аціла і паляк Рафал Ваячек, грэк Карыатакіс Костас і гішпанец Альфонса Кастафреда, француз Рэне Крывель і мексіканец Хорхе Куэста,
Чыліец Пабло де Рока, швед Хары Мартинсон, нобелеўскі лаўрэат, які закалоўся нажніцамі. Амерыканцы Харт Крэйн, які ўтапіўся, Джон Барымен, які кінуўся з моста на лёд, і Гары Кросбі, які застрэліўся разам з палюбоўніцай, Луцый Сенека і Стэфан Цвейк, якія скончылі жыццё разам з жонкамі, крэолец Эрык Роуч, які сплыў у адкрытае мора, немец Пауль Цэлан, які кінуўся ў рэчку з моста, японец Сіндзі Ока, які скочыў з даху, каб дазнацца, што бывае пасля смерці, ангельцы Джон Браун, які перарэзаў сабе горла, і Томас Чатертан, які атруціўся мыш'яком, італьянец П'етра Дэлла Вінья, які разбіў галаву аб сцяну, рымляне Марк Лукан і Лукрэцый, адзін з якіх перарэзаў вены, а другі кінуўся на меч, украінец Барыс Танета, які павесіўся ў турме, літовец Юлюс Яноніс, які кінуўся пад цягнік, беларусы Сергей Палуян і Рыгор Семашкевіч, які выгукнуў, кідаючыся з акна: «Любіце паэтаў!» Поўны воз паэтаў-самагубцаў. Усім на возе месца не хапала, і яны беглі за ім, пераскокваючы з зоркі на зорку. Куды ехаў воз? Куды ён іх вёз? У бясконцую адсутнасць, у мільёны, мільярды гадоў маўчання. Вось гэтая бясконцая адсутнасць з бясконцым маўчаннем, як расплата за імгненне жыцця, у якое маўчанне перарвалася, жахала Віктара, а не сама смерць, калі ён думаў пра яе. Але людзі на возе пра гэта ўжо не думалі. «Не здолеў?» – пыталі яны. «Страціў каханую, прадаў сяброў, здрадзіў паэзіі і не здолеў? Маці пакінуў адну паміраць і не змог? А Купала мусіў здолець? Павінен быў змагчы? Табе ж Сюзана пісталет перадала», – пахмурна казаў Маяковскі. «Чаму не застрэліўся? Я страляўся. З вашага пісталета ў кватэры Кручы. Тады чаму жывы?» Адказаць на пытанне «чаму жывы» было не прасцей, чым на пытанне «чаму мёртвы». Не скажаш жа, бо Вензель фокус паказваў. «П'яны быў?» – спытаў бажыдар, футурыст, якога за Маяковскім не адразу Віктар заўважыў. «Я таксама аднойчы п'яны страляўся. У рускую рулетку гуляў. Адзін патрон у сямізарадным рэвальверы. Тыдзень піў і тыдзень страляўся. У панядзелак, аўторак, сераду, чацвер, пятніцу, суботу. 6 разоў круціў барабан і ўсё біў баёк у пустое. А ў нядзелю мяне заклініла. Чамусьці падумаў, што ў 7-мы раз, калі сямізарадны рэвальвер, без варыянтаў, канец. Вядома, не, але чамусьці я так падумаў і вырашыў, што нядзеля – выхадны, а пасля ўжо не змог. Адно, калі з варыянтамі, іншае, калі без. Пайшоў у лес і павесіўся». «Правільна», – сказаў Ясенін. «Калі вешаешся, заўсёды ёсць варыянты. Ці вяроўка парвецца, ці выпадзе крук, ці калі ў лесе сук зламаецца. І павесіцца лепш, чым застрэліцца. Без крыві. Затое сіні, як баклажан», – не згадзіўся Маяковскі, і пакуль усе яны спрачаліся, як лепш засіліцца, скочыць з даху ці сплыць у мора, узрэзаць вены ці атруціцца, павесіцца ці застрэліцца, Віктар выглядваў, ці няма сярод іх Купалы. Ці не да іх выйшаў ён у гэтыя з таго боку замкнёныя дзверы. Не ўбачыўшы, спытаў: «Скажыце, Купала з вамі?» На што Табідзе, які добра ведаў Купалу, сказаў, азірнуўшыся па баках: «А што яму з намі рабіць? Ён жа не самагубца. Значыць, не сам скінуўся. Тады, можа быць, усё ж варта падняцца на 10-й паверх, каб паглядзець, як яно было?» «Магу сказаць, як было», – скочыў з воза і пайшоў па зорках Табідзе. Купала быў трохі на падпітку, у добрым настроі, бо яму нейкая жанчына патэлефанавала, каб сустрэцца.
І калі выйшаў з нумара на 10-м паверсе, уздумаў каўзануцца па парэнчах лесвіцы. Ну, такое юначае глупства. Хіснуўся і не ўтрымаўся. Наўрад ці гэта можна лічыць самагубствам. Тым больш, што куляючыся, ён нагамі спрабаваў зачапіцца за парэнчы, таму і чаравік з адной нагі зляцеў. Сам я гэтага не бачыў. Берыя мне так казаў. А Берыя бачыў? Хутчэй за ўсё ён гэта прыдумаў, каб у гібелі Купалы знайсці месца ягонаму чаравіку, які застаўся на лесвіцы і які сведчыў пра тое, што Купалу скінулі. Купала упіраўся, бараніўся, але, можа быць, Берыя прыдумаў, згадзіўся Табідзе. І тут жа не згадзіўся. А можа быць і не. У гэтых самагубцаў фантазіі з моста не ў ваду, а на лёд кідаюцца. Трэба ўсё ж падняцца і паглядзець. Раптам у тэлескопе з'явілася, запалілася, як зорка маці. Сынок, ніхто ж мяне нікуды не скідваў. Я сама памерла, няма пра што табе вінаваціцца. І зорка маці пагасла. Яна апраўдвала яго. Яна апраўдала б яго, калі б ён нават сякерай яе засек. Але больш ніхто не апраўдае. Я апраўдаю, засвяціўся як месяц у тэлескопе бацька. У тым свеце, дзе зараз мы з маці, за нас адказвае Бог, а ў тым свеце, дзе ты, кожны адказвае за сябе. Матвеяў сам у КГБ напісаў, Цапман у КГБ сам працаваць пайшоў, а ты вінавацішся праз іх, як праз той кашалёк, які знайшоў на вакзале. І бацька месяц пагас. Больш глядзець у небе не было на каго. Калі няма на каго глядзець у небе, дык няма на каго глядзець і на зямлі. Але які бацька хітры. Пра тое, што сын ягоны сам, як некалі Купала, дрындушкі пісаў, сам з гэтымі дрындушкамі на з'ездзе выступаў, сам у Польшчу ездзіў за Савецкі Саюз палякаў агітаваць, не сказаў. Знік у небе. Віктар адышоў ад тэлескопа, глянуў на яго залацістага. Што з ім рабіць? Чый ён? Ягоны? Чужы? Купалы, Сталіна, Вензеля? Чыя гэта здзейсненая дзіцячая мара? Купала сказаў, можаш забіраць. Але трэба яшчэ раз спытаць, калі вернецца, каб не ўзяць чужое, як той кашалёк, пра які успомніў бацька. Кашалёк той 9гадовы Віктар знайшоў пад акенцам касы на чыгуначным вакзале. Ніколі капейкі нідзе не знаходзіў, а тут кашалёк. 3 рублёў, што ў ім былі, якраз не хапала на тэлескоп. Грошы, на які ён ужо амаль 2 гады збіраў капейку да капейкі. І ён не аддаў кашалёк касірцы, каб вярнула таму, хто згубіў. Але і ў краму па тэлескоп адразу не пабег, бо ўчора быў там і сказаў, што пакуль 3 рублі не стае. Дык дзе ты іх сёння ўзяў? Кашалёк быў жаночы, з шарыкавай зашчапкай. І Віктар уяўляў, як тая жанчына, якая яго згубіла, шкадуе пра прапажу. Можа, плача, бо ездзіла на кірмаш, які быў побач з вакзалам, прадаць тварог, масла ці яйкі, а выйшла, што толькі на дарогу патрацілася. А магчыма, яна падумала, што кашалёк укралі. Напісала заяву ў міліцыю, якая цяпер кашалёк шукае, і Віктар 100 разоў яго перахоўваў. Закідваў сенам у пуні, засоўваў пад цэбры ў склепе, закопваў пад мосцікам на левым беразе рэчкі, што працякала за хатай, ноччу ўставаў і закопваў на правым. Дзе толькі не хаваў. Паўсюль міліцыя знаходзіла, здымала з кашалька адбіткі пальцаў і вяла злодзея ў турму. Урэшце ён пайшоў на вакзал, падкінуў кашалёк туды, дзе знайшоў, пад акенца касы, з якой высунула галаву касірка. Ты што тут падкінуў? І яго звінавацілі, што кашалёк украў. А жанчына, якая згубіла кашалёк, сказала, што ў ім было не 3 рублі, а 30. Злодзей. Ён, нічога не ўкраўшы, злодзей. Злачынца. З гэтым нельга жыць.
У гэтакім несправядлівым свеце з такімі подлымі людзьмі. Знайшоўшы ў пуні вяроўку, ён залез на драбіны, накінуў вяроўку на бэльку, доўга завязваў, бо не ведаў як, ды яшчэ і рукі калаціліся вузел на пятлі, а калі завязаў і надзеў пятлю на шыю, зарыпелі дзверы. І ў пуню ўвайшоў бацька. Ён жа падумае, што я стаяў тут у пятлі і чакаў, пакуль нехта ўвойдзе, каб паказаць, што хацеў павесіцца, пранізала думка. І Віктар скочыў з драбінаў, забыўшыся, што канец вяроўкі, накінутай на бэльку, не прывязаў. Паляцеў разам з сэрцам, якое гэтак ударыла пад рэбры, нібы, каб не загінуць, паспрабавала вырвацца з грудзей, але не здолела, сціснулася, падскочыла пад горла, не даючы яму імгненна, напоўненаму жахам, апошнім крыкам закрычаць. І ён зляцеў на рукі бацькі. «Давай дамовімся так», — вынес яго бацька, бо Віктара ногі не трымалі, з пуні ў двор. Сеў з ім на прызбе. «Я нічога не кажу пра гэта маці, а ты, калі зноў такое надумаеш, кажаш пра гэта мне. Я пісталет дам. З ім самагубства будзе выглядаць больш па-мужчынску, чым з вяроўкай». Ні тады, ні пазней Віктар так і не асмеліўся спытаць бацьку, што той падумаў, убачыўшы яго на драбінах з пятлёй на шыі і непрывязаным да бэлькі другім канцом вяроўкі. Цётцы, з кашалька якой Віктар нібыта ўкраў грошы, ні бацька, ні маці не паверылі, але каб яна не звягала, маці пачала ўгаворваць бацьку аддаць ёй 27 рублёў, а той адрэзаў: «Няхай наш астраном са сваіх аддае». І Віктар застаўся без тэлескопа. «Калі хочаш мець сваё, абыходзь чужое», — казаў яму потым бацька. «Абыходзь чужое, калі хочаш мець сваё». Купала не вяртаўся. Бо навошта? Сказанае сказалася, а выпіць не было чаго. Выпіць можна і не з купалам, з барадой, бурам, кручам, шклярам, каралевічам, стральцом, кавалём, з тымі, каго ён любіў. Ён і купалу любіў, іначай не мучыла б яго так купалава жыццё і купалава смерць. Ці праз купалу ён любіў сябе? Думка такая ўзнікала ў ім і раней, але цьмяна. А цяпер у чаканні купалы раптам падумалася пра гэта з ясным болем. І ці не сябе ён любіў праз кручу, бура, шкляра, каралевіча, стральца, каваля, бараду, і праз Ганну, якая падзялілася з ім жыццём, і праз маці з бацькам, якія далі яму жыццё. Ці не любіў ён сябе? Калі яно так, тады гэта прычына, каб не захацець жыць. Зрэшты, тады ты і не жывы. Вось яно. Вось пра што казала яму недзе там, дзе Гімалаі, жанчына з іменем Дзеві Марыя. Што ён мёртвы. Але калі ты мёртвы, як можна хацець жыць? І раптам ён не захацеў. Так не захацеў, як у дзяцінстве, калі вешаўся, узненавідзеўшы гэты свет з гэтымі людзьмі, сярод якіх у яго нікога не было. А цяпер яшчэ ён узненавідзеў і сябе разам з імі. І гэтак не захацеў жыць, што стрываць не змог. Выбег у калідор, дзе нікога не было, узбег на 10-й паверх, дзе таксама не было нікога, з разбегу перакуліўся цераз парэнчы, паляцеў разам з сэрцам, якое гэтак ударыла пад рэбры, нібы, каб не загінуць, паспрабавала вырвацца з грудзей. Але не здолела. Сціснулася, падскочыла пад горла, не даючы яму імгненна напоўненаму жахам апошнім крыкам закрычаць. І загушкалася разам з ім на нечым мякка спружыністым, як на толькі што складзеным стозе ў скошаным лузе. Ён упаў грудзьмі, убачыў унізе нацярушанае сена, на якім стаяў, раскінуўшы рукі, каб яго злавіць, бацька. Перавярнуўся, нічога не цямячы, на спіну. Над ім стаяла адміністратарка, над галавой якой вісела шыльда «4-й паверх».
Кінуўшыся з жыцця ў смерць, ён прыляцеў туды, дзе быў. А каб сетку не павесілі, дапамагаючы яму выбрацца з тонкай празрыстай амаль нябачнай сеткі, спытала адміністратарка. «Што б вы цяпер рабілі, калі б мы не павесілі сетку?» Віктар не ведаў, што б ён цяпер рабіў. Можа быць, не калаціўся б так, гледзячы ўніз і ўяўляючы сябе на мармуровай падлозе. «Міліцыю не выклікайце», — папрасіў ён адміністратарку. І тая сказала, праводзячы яго ў 414 нумар. «Я і не збіралася. Бо што здарылася? Нічога. Нейкі нешчаслівы гэты нумар. Хто ў ім не пасяляецца, ідзе ўверх і ўніз кідаецца. Вам, можа, выпіць прынесці?» Яму не хацелася выпіваць. Яму хацелася легчы, заплакаць і шкадаваць сябе. Можна было б і з выпіўкай, але ён не любіў п'яныя слёзы. «Не, дзякуй. Не дык не. Хоць звычайна выпіваюць», — сказала яна так, нібы ў гатэлі, у якім яна працуе, штодня нехта кідаецца ў лесвічны пралёт, а потым выпівае. «Дарэчы, вы, калі пасяляліся, пакінулі на стойцы ключы ад машыны. Вось, вазьміце». Ніякія ключы Віктар не пакідаў. Машыны ў яго не было, але адміністратарка не стала пытаць, ці ёсць у яго машына. Паклала ключы на стол і пайшла. Ён лёг, не плакалася і не шкадавалася. За што сябе такога, які ён ёсць, шкадаваць? За тое, што жыў не так, як мог бы жыць? А як? Чым даўжэй думаў, як бы мог жыць іначай, тым больш шкадаваў не сябе, а маці і бацьку, Ганну, Кручу і Бура, Шкляра і Каралевіча, Стральца, Каваля, Бараду. Яны з ім жылі не з такім, якім ён быў насамрэч. І выходзіць, што іх падмануў, абхітрыў, надурыў. Яны думалі, што ён жывы, а ён... І што з гэтым рабіць? Дзеві Марыя казала, што ён можа ажыць, толькі яна не ведала як. І Віктар не ведаў, але цяпер яму здалося, што ведае. Ён сеў і доўга глядзеў на ключы ад машыны, якой у яго не было. Узяў іх, сунуў у кішэнь разам са сцізорыкам купалы, яшчэ раз агледзеў нумар. Чамусьці вока зачапілася за найдрабнейшае, за адарваны гузік на падлозе. І ён падняў яго, таксама паклаў у кішэнь. Зірнуў на дзверы з лапезнай пазалочанай ручкай і ўспомніў, дзе іх бачыў. У антыкварнай краме 300-й секцыі. Віктар торгнуў ручку, замкнёна. Уставіў у замок ключ з нумарам 414, які даў яму вензель, крутнуў. Дзверы адчыніліся ў прыёмную дырэктара крамы, дзе сядзела жанчына ў зялёнай блузцы з доўгімі і чорнымі, як смала, валасамі і жаўтаватымі, нібы ў савы вачамі. Сюзанна. «Пачакайце, не зачыняйце, мяне папрасілі паставіць на стол шампанскае». Занесла яна ў нумар 2 поўныя бутэлькі, вярнулася з 2 пустымі і расчыніла дзверы ў кабінет дырэктара. «Вас чакаюць». «О, якія госці!» Гэтак, нібы век не бачыліся, падхапіўся з-за століка, за якім сядзеў з купалам, Ганнай і вельмі падобнай да яе, толькі старэйшай жанчынай, вензель. «Ведаеце?» — рушыў ён, трохі прыкульгваючы, хоць калі хадзілі па Краснай плошчы не кульгаў, насустрач Віктару. «Мне нядаўна падумалася, што калі я займаюся і лабараторыяй, і антыкварнай крамай, дык няхай яны будуць адна ў адной. Не трэба будзе губляць час на дарогу. Вы праходзьце, праходзьце, я ж вам казаў, што ў мяне ўсялякі антыкварыят. Не толькі мэбля з посудам, але і людзі, якія на мэблі гэтай спалі, сядзелі, з посуду таго елі. І ўсе вам знаёмыя, так што будьце як дома». Віктар стаяў у дзвярах з лупам. За тым самым столікам, з тымі самымі кубкамі і тым самым імбрыкам на ім, на той самай канапе, на якой сядзеў ён з Ганнай, упершыню частуючыся дзіўным напоем вензеля,
Зноў сядзеў ён з Ганнай. А побач на ложку, непадобным да антыкварнага, на звычайным шпітальным ложку купала з жанчынай, падобнай да Ганны, толькі старэйшай. І ў ёй нельга было не ўгадаць маці Ганны малодшай, якая тулілася да яго, Віктара Маргера, і глядзела на яго так, нібы ніколі не сыходзіла ні да касманаўта Рыленкі, ні да чалавечага абрэзка Нячаева. Наперад, наперад, я ж вам сказаў, што тут збольшага ўсе свае. Не бойцеся. Павёў яго пад руку Вензель. І адбылася ўжо не проста дзіўная, а неверагодная рэч. Спачатку Віктар бачыў, як ён падыходзіць да століка, за якім сядзеў ён на канапе з Ганнай, а побач на ложку купала з яе маці. На блузцы якой, чамусьці менавіта гэтая драбяза здалёк яму кінулася ў вочы, не хапала гузіка, які намацаў ён у кішэні, каб падысці і эфектна, бо ўжо было зразумела, што адбылося ў 414 нумары, Ганне старэйшай гузік аддаць. Але пасярэдзіне шляху зрок пераключыўся, і ён, Віктар Маргер, які ўвайшоў у лабараторыю, ці раптам сам памяняўся, ці яго нехта памяняў, як штукар у цырку з тым Віктарам Маргерам, які сядзеў з Ганнай, і ўжо седзячы з ёй, ён усё выразней бачыў, як да іх, паўз кніжныя паліцы з кнігамі і без, паўз этажэркі з партабакамі і запальнічкамі, ордэнамі і медалямі, шафы, на якіх і ў якіх стаяла розная драбната са шкла, крышталю, каменя, срэбра, золата, паўз шпітальныя, якіх тут раней не было, ложкі з нейкімі міргаючымі прыладамі паміж імі, падыходзіць, нешта намацоўваючы ў кішэні, таксама ён. Віктар Маргер, пад руку з Вензелем, які кажа яму: «Вы сядайце, сядайце, зараз я вам усё патлумачу». І Віктар Маргер сядае на зэдлік насупраць яго, Віктара Маргера на канапе, і так падае Ганне старэйшай: «Калі ласка, вы згубілі адарваны гузік, быццам па гузік гэты, і кінуўся купала ў лесвічны пралёт». Віктар гэтак, каб жанчыне было няёмка, ніколі б не зрабіў. «Такі вось фокус», – выключыў Вензель зеленаватага колеру прыладу, што міргала агеньчыкамі і падавала ціхія, як спадарожнік з космасу, сігналы на тумбачцы каля ложка, дзе сядзелі купала са старэйшай Ганнай, якая, ўзяўшы гузік, усміхнулася. «Дзякуй». І усмешка яе была гэткай жа летуценнай, як у дачкі. Такую жанчыну купала не мог не пакахаць. Цапман так усё наладзіў, што і ў ложак не трэба класціся. У ложку можна нечым іншым займацца, паспрабаваў як бы пажартаваць Вензель. А Віктар Маргер, які падышоў і сеў на зэдлік, падаўшы жанчыне гузік, згублены ёй у 414 нумары гатэля, спытаў: «Які Цапман?» «Ён не я, калі Цапмана не ведае. Ён не я. Але што тут адбываецца? Хто б мне сказаў?» «Усе ўжо ўсё ведаюць, я ўсім распавёў. Засталося толькі вам». Наліў Вензель свайму апошняму госцю свой напой з дзіўных зёлак. «Калі вы абодва загінулі ў аварыі, Ганна палічыла сябе вінаватай, што вы загінулі, бо кіроўца, які аварыю падстроіў, быў кіроўцам яе бацькі, у чым яна, вядома, ніяк не вінаватая. Але так яна палічыла і падзялілася з вамі ў нашай лабараторыі сваім жыццём. У ёй столькі жыццёвай сілы, што хапіла на вас дваіх, і яшчэ для самой хапіла. І здарылася, калі вярнуліся вы з таго ў гэты свет, нечаканая для нас рэч. Адна і тая жыццёвая сіла, якой вы ажыўляліся, спарадзіла аднолькавую памяць і свядомасць. І вы, ды яшчэ пры вашым знешнім падабенстве, сталі як бы адным чалавекам удвух. Але былая свядомасць аднаго ўсё ж замінала свядомасці другога, уздзейнічала на яе, і кожны з вас быў не самім сабой.
Гэта было надзвычай цікава, і мы вырашылі нічога не мяняць. Паназіраць, што з вамі будзе, хто каго ў вас пераможа. І назіралі, кантралявалі, пакуль не прыйшоў у лабараторыю Цапман і катэгарычна не ўспрацівіўся эксперыменту, заявіўшы, што гэта можа прывесці вас да драмы, да трагедыі. Я сказаў яму, што мы спынім эксперымент, калі ён знойдзе тэхнічны спосаб вярнуць вас абодвух самім сабе, што было б яшчэ цікавей за ажыўленне. І ён спосаб знайшоў. Вынайшаў. Таму вы сёння тут. Тыя, якімі былі. Не хітруючы, скажу, што страшэнна хочацца паназіраць за вамі далей. Паглядзець, як будзеце звыкацца з жыццём, якое пражылі не самі сабой, але для гэтага у нас хапае аб'ектаў. Як Іван Дамінікавіч сказаў, пакуль мы тут, чакаючы вас, выпівалі, куды цяжэй нам будзе знайсці таго, хто самім сабой жыццё пражыў, калі ўвогуле гэта магчыма. Так, падняўся Купала. Са мной тое самае было. Але гэтага можна пазбегнуць, і я мог бы расказаць, як. Але нам пара. Дапамог ён падняцца старэйшай Ганне, якая абняла Ганну малодшую. Мы файна пагаварылі, будзь, дачушка, шчаслівай у сабе самой. А Купала спытаў Віктара: вы чаму без тэлескопа? Тэлескоп ваш. Ваш. І яны, узяўшыся за рукі, пайшлі, нават не азірнуўшыся на парозе. Зараз яны зойдуць у нумар 414, вып'юць шампанскае, потым паміж імі здарыцца нешта такое, праз што Ганна пакіне Купалу, і ён падымецца на 10-й паверх да старшыні Саюза пісьменнікаў Лынькова, куды яна патэлефануе яму: я да цябе вяртаюся, і ён адразу развітаецца з усімі, з кім быў, выйдзе ў калідор, а там цёмна. Заслона. Вершы у вечную адсутнасць. Я, бадай, таксама пайду. Падняўшыся з зэдліка, паляпаў сябе па кішэнях маргер маскоўскі. Так, ключы тут, а вось гэта не маё. Паклаў ён сцізорык на столік. Хочаш мець сваё, абыходзь чужое. Хораша нехта сказаў. Пацалаваў ён у шчаку Ганну і ўжо адыходзячы дадаў, азірнуўшыся на Віктара: шкада, што я не ён. Ці ён не я. Яны ўсе разам, Ганна, Віктар і Вензель, прайшлі за маскоўскім маргерам у самы канец антыкварнай крамы да Масквіча, які быў так адрамантаваны на Лубянцы, што зіхцеў як новенькі. І Віктар раптам адчуў, што яму шкада развітвацца з чалавекам, у якім пражыў ён калі не ўсё, дык і немалое для чалавечага веку жыццё. Прычым такое, лепшага за якое у яго можа не быць. Чаму ён вырашыў, што ў тым жыцці ён быў не самім сабой, калі, можа быць, ён такі і ёсць? Ён глядзеў, як рассоўваецца дальняя сцяна крамы ці сцяна лабараторыі, у якой людзей могуць рабіць такімі, якімі захочацца лабарантам, мёртвых жывымі і жывых мёртвымі. І яму ўсё болей хацелася забраць у свайго двайніка ключы, сесці ў машыну і ехаць, пакідаючы за сабой Маскву, Мінск, Варшаву, Калькуту, Польшчу і Індыю, Еўропу і Азію, гэты і той свет. Але машына была чужая. Ты вярнулася да мяне? Спытаў ён Ганну, а яна, пацалаваўшы яго ў лоб, як цалуюць нябожчыка, села ў машыну і сказала кіроўцу: вярнулася. Дзякуй, што звазіў у Вавукі, дзе я зразумела, ён забіў цябе у сабе. І яны паехалі. Усё яшчэ не цямячы, што адбылося, Віктар кінуўся следам, чапляючыся за машыну і слізгаючы, падаючы, нібы з лесвіцы. Ганя! Ганна азірнулася, і вочы ў яе былі такія, нібы яна
не пазнавала яго. «Красная плошча ў пажары», – сказаў Вензель. «На машыне яны могуць праскочыць, а вам лепш у іншы бок. Выйдзеце праз гатэль і наўпрост да беларускага вакзала. Можаце яшчэ паспець на цягнік да Крэва». «У Крэва не ходзяць цягнікі, там няма чыгункі. Раней хадзілі. А тое, што было раней, можа быць і цяпер», – адступіў назад Вензель, калі Віктар зрабіў жэст, каб развітацца. «Я з вамі не развітваюся. Я не развітваюся ні з кім і ніколі». Віктар выйшаў з антыкварнай крамы лабараторыі, сакратаркі ў прыёмнай дырэктара не было. Прайшоў у 414 нумар. Сюзанна з Люцыяй сядзелі за сталом і пілі шампанскае. «Нас папрасілі нагадаць вам, каб вы забралі тэлескоп». Ніякавата замітусіліся яны адна перад адной, але замітусіліся на паказ. Ім зусім не было ніякавата. «І вось яшчэ чысці нататнік з вершам. Пэўна ваш. Купала сказаў, што не ягоны, ён ні лістоў да Бога, ні дрындушак даўно не піша». Сучкі. Віктар прайшоў да акна і засунуў нататнік за падаконне. Забраўшы тэлескоп, спусціўся на ліфце. «Высяляецеся?» – спытала адміністратарка. «З вас 27 рублёў». «А з Луцкевіча колькі? Я і за яго заплаціць магу». Адміністратарка дастала з сейфа за яе спінай 100 стэчак з паперамі. Доўга перабірала. «Такога ў нас не было. Быў Луцевіч. Ён за ўсё заплаціў». Чалавек з прозвішчам Луцкевіч, пазначаны ў данясенні начальніка 3-го ўпраўлення НКВД СССР Горлінскага на імя Берыі і Сталіна як пастаялец 414 нумара у гатэлі «Масква» не пражываў. За ўсё заплаціў Луцевіч. Над вуліцай Горкага, колішняй Цвярской, плыў дым. Гэтая вуліца вяла ад беларускага вакзала наўпрост да Крамля. Віктар рушыў у зваротны бок. Дым плыў за ім. На Пушкінскай Віктар прыпыніўся, пастаяў і павярнуў на Цвярскі бульвар. На лаве пад помнікам Герцэну ў двары Літінстытута, захутаная ў жоўтую хустку, падобная да позняй восені, сядзела Марыя Аляксандраўна. «Жыццё ў тым, што знікае», – сказала яна, убачыўшы Віктара. «У тым, што знікае». Памаўчала, павярнуўшы галаву да качагаркі. «Вось і Мацвеяў знік. Яго пасадзілі, яго выпусцілі, а ён вярнуўся і знік. Калі няма качагаркі, без патрэбы качагар». Віктар пацалаваў ёй руку і пайшоў на вакзал. У першым акенцы касы беларускага вакзала сядзела тая касірка, якая высунулася некалі з гэткага ж акенца чыгуначнай касы ў Смаргоні, спытаўшы: «Ты што тут падкінуў?» Гэтым разам, нічога ў Віктара не пытаючы, нават не ўзяўшы ў яго грошы, 27 рублёў дастаткова, вось вам яшчэ рэшты 3 рублі. Яна падала яму квіток у плацкартны вагон, які аказаўся апошнім у цягніку. З вокнаў ягоных ужо махалі Віктару дзяцюк у чорным берэце з чырвоным вымпелам і ў чорнай куртцы, з-пад якой віднелася цяльняшка, дзядзька ў пінжаку з дзіркай на локці, мужык і кабета, якія бачылі Віктара па тэлевізары, а з тамбура тая ж правадніца, з якой прыехалі яны ў Маскву, крычала: «Хутчэй, хутчэй, адпраўляемся!» І цягнік рушыў. Віктар ледзьве паспеў ускочыць на падножку апошняга вагона. «Нехта едзе туды, нехта едзе сюды». Сустрэў яго дзядзька ў пінжаку з дзіркай на локці, і яны селі, як даўнія знаёмыя. З ім, з марскім пехацінцам, відавочна расчараваным, што няма Ганны, з мужыком і кабетай, якія бачылі Віктара па тэлевізары, адной кампаніяй. Правадніца, сабраўшы квіткі і раздаўшы бялізну, пайшла па вагоне. «Каму чаю?» «Я без чаю не скучаю», – сказаў марскі пехацінец, але гэтым разам не выліў са шклянкі чай, каб наліць гарэлкі.
І дзядзька ў пінжаку з дзіркай на локці не паставіў чаркі, і мужык з кабетай не дасталі закуску, бо, мусі быць, усё, што ў іх было, яны прагулялі, пакінулі ў гасцях, таму сядзелі і глядзелі ў вакно. Яны не ведалі і не думалі пра тое, што маглі не сядзець і не глядзець, што вылічальныя машыны казалі пра верагоднасць іх з'яўлення ў свеце як пра нулявую. Яны проста жылі. Туды едучы гулялі, а едучы сюды успаміналі. А што мы ў акно глядзім, калі ёсць тэлескоп? Спытаў марскі пехацінец, якому, калі не да маладзіц заляцацца, дык трэба было нешта рабіць. І яны да поўначы, пакуль не пачало хіліць у сон, па чарзе глядзелі ў неба. Якая прыгажосць, якая веліч! Вось жа стварыў Гасподь! Выдыхнуў, змяніўшыся і ў твары, і ў рухах, і ў голасе пехацінец, перадаючы тэлескоп Віктару. І мы сярод усяго. Па небе на захад, дзе дагарала вечаровая зара, плылі дымныя аблокі, сярод якіх ляцеў вянок з распраўленай на ветры белай стужкай і чырвоным, які не разабраць было надпісам на ёй. У вянку, азіраючыся на ўсход, дзе разгаралася полымя, сядзела жанчына, а за вянком скакалі ў дымных аблоках на гнядым, на чорным і на белым конях 3 вершнікі. Стомлена падумаўшы, што засынае і ўжо бачыць сон, Віктар выбачыўся перад спадарожнікамі і лёг. Пад ім мерна пастуквалі колы цягніка, і на постук колаў спачатку разрывіста, торгана, шукаючы памер, а потым усё болей зладжана, накладвалася рытміка верша, пакінутага ў 414 нумары гатэля Масква. Помнілася ягоная музыка, ягоная незразумелая «Гэй, Бен Геном» назва. Але самога верша Віктар не помніў. Не помніў нават, ці гэта ён яго напісаў. Прачнуўся ён у крэве, адзін у вагоне. І вагон быў адзін, адчэплены ад цягніка. «Як мы тут?» – спытаў правадніцу. «Сюды не ходзяць цягнікі. Да крэва няма чыгункі», а тая сказала: «У вас квіток да крэва». Ён выйшаў з вагона, які адчэплены мог быць як апошнім, гэтак і першым. Прайшоў да Юр'евай гары, на якой, калі гара называлася Ярылавай, было паганскае капішча і стаяў выразаны з векавечнага дуба купала. Бог сонца, агню і святла, якога аднойчы на Ярылавай гары не стала. У крэве казалі, што яго спалілі, але ніхто не помніў, не ведаў, хто і чаму. Над гарой плыло неба, пад гарой цякла рака. Цераз раку ляжала кладка, на якой стаялі жанчына і хлопчык. Яны адбіваліся ў вадзе разам з небам, і жанчына пыталася ў хлопчыка, на ягоны адбітак паказваючы. «Хто гэта? Ну скажы, хто?» А ён кідаў у ваду каменьчыкі і глядзеў, як разыходзіцца кругамі вада. У падножжы гары ляжаў крыж. Вялікі, больш, чым у чалавечы рост. «Мне не падняць», – сказаў ціха, нібы здалёку хлопчык, але Віктар яго пачуў. Узваліў крыж на спіну, панёс на гару. Чым вышэй узыходзіў, тым несці было цяжэй. І раптам трохі, але палягчэла. Віктар азірнуўся. Канец крыжа, што цягнуўся па зямлі, то прадзіраючыся скрозь кустоўе, то захрасаючы між камянямі, прыпадымаў, наколькі мог, хлопчык. Той самы, які стаяў на кладцы над ракой. Кідаў у ваду каменьчыкі, і вада разыходзілася кругамі да берагоў, як неба да даляглядаў над Юр'евай гарой. Эпілог. Праз чвэрць стагоддзя
Калі гатэль Масква руйнавалі, каб пабудаваць на ягоным месцы гэткі самы гатэль Масква, за падаконнем 414 нумара знайшлі нататнік. У нататніку быў верш на першай старонцы. Гэй Бен Гіном. Цела на захад, а кроў выцякае на ўсход. Мёртвы народ сам сябе ўжо не помніць жывога. Гэта такая трагедыя, мёртвы народ. Гэта такая камедыя мёртвага Бога. Ён у царквах, у касцёлах, у храмах памёр. Думалі храмы, а выйшла, што склепы і труны. І ні пры чым ні чума, ні халера, ні мор, і ні пры чым ні варагі, ні скіфы, ні гуны. Час і манюк, і прарокаў да кучы грабе, перамяшаліся ў пыле свае і чужыя. Мёртвы народ ажыўляе самога сябе, і аніяк ён самога сябе не ажывіць. Бог беларускі, я чую тваё, папрасі. Можа, абрынешся градам, пяском з камянямі, громам ударыш, ці вогненны знак падасі, страшны свой суд ажывіўшы, учыніш над намі. Можа, запаліш у нас пад нагамі зямлю, каб мы суда пабаяліся болей, чым смерці. Бог беларускі, цябе я і ў смерці люблю. Б'ецца і б'ецца ўва мне тваё мёртвае сэрца. Нічый гэты верш, нічый нататнік ніхто сказаць не мог. Пад вершам было напісана: «Ніколі ён не паміраў», і больш ніякіх запісаў у нататніку не было. Чэрвень 2016, лістапад 2020. Мінск, Смаргонь, Крэва, Масква, Вільня, Нью-Йорк, Лунд. Вы праслухалі кнігу Уладзіміра Някляева «Гэй Бен Гіном». Аўдыяверсія створаная для фонду камунікат.орг. Чыталі Олег Гарбус, Сергей Чуб і Крысціна Дробыш. Запіс стаўся магчымым пры падтрымцы Міжнароднага саюзу беларускіх пісьменнікаў.